Раздзел 9 Васілія. Бейлі спыніўся каля дзверцаў машыны і сказаў цвёрда: «Жыскар, я не хачу, каб шыбы зацямняліся. Я не хачу сядзець ззаду. Я хачу сядзець спераду і знаёміцца з вонкавасцю. Паколькі сядзець я буду паміж табою і Данілам, са мною нічога не здарыцца, хіба што машына разаб'ецца. А ў гэтым выпадку загінем мы ўсе, і дзе я буду сядзець, спераду ці ззаду, ніякага значення мець не можа». Жыскар адрэагаваў на цвёрдасць яго распараджэнняў з асаблівай пачцівасцю. «Сэр, калі вы адчуеце сябе кепска, ты спыніш машыну, і я перасяду на задняе сядзенне, а ты зацямніш заднія шыбы. Зрэшты, спыняцца не абавязкова, я пералезу праз спінку. Бачыш, Жыскар, мне надзвычай важна пазнаёміцца з Аўрораю настолькі, наколькі гэта магчыма, і наогул прывыкнуць да вонкавасці. Гэта загад Жыскар. Партнёр Элайдж цалкам мае рацыю ў сваёй просьбе, дружа Жыскар», – мякка сказаў Даніл. «Ён будзе ў дастатковай бяспецы». Жыскар саступіў, магчыма, з неахвотаю, Бейлі не зразумеў выразу яго не зусім чалавечага твару, і заняў вадзіцельскае месца. Бейлі сеў побач з ім і паглядзеў праз празрыстае шкло, далёка не з той упэўненасцю, якую ўклаў у свой голас. Зрэшты, робаты справа і злева служылі добраю падтрымкаю. Машына паднялася на струменях сціснутага паветра і крыху хіснулася, нібы набываючы раўнавагу. Бейлі злёгку замуціла, і ён ледзь не пашкадаваў пра сваю мужную настойлівасць. Які сэнс казаць сабе, што Даніл і Жыскар не выявілі ніякіх прыкмет страху? Яны робаты і не здольныя адчуваць страх. Тут машына рванулася наперад, і Бейлі адкінула на спінку сядзення. А менш за хвіліну пасля ён ужо імчаўся са скорасцю нават большаю, чым самая высокая скорасць экспрэсуэя ў горадзе. Наперадзе слалася шырокая зялёная раўніна. Ад таго, што па баках намільгалі прыязныя агні і будынкі горада, скорасць здавалася яшчэ вышэйшаю. Замест іх правалы зеляніны і несіметрычныя ўзвышэнні. Бейлі стараўся дыхаць роўна і гаварыць як мага натуральней на нейтральныя тэмы. Але, Даніл, нідзе не відаць апрацаваных палёў. Зямля тут нібы цалінная. Гэта гарадская тэрыторыя, партнёр Элайдж, паркавая зона, дзе размешчаны прыватныя ўладанні і дамы. Гарадская? Перапытаў Бейлі. Ужо ён ведаў, што такое горад. Эас – самы вялікі і важны горад на Аўроры, першы па часе заснавання. Тут пасяджае усепланетны заканадаўчы сход. Тут размешчана ўладанне яго старшыні, міма якога мы праедзем. Не толькі горад, але яшчэ і самы вялікі. Бейлі паглядзеў па баках. У мяне склалася ўражанне, што дамы Фастолфа і Гледыі размешчаны на ўскрайку Эаса. Я меркаваў, што цяпер мы знаходзімся за мяжою горада. Зусім не, партнёр Элайдж, мы якраз у самым цэнтры. Мяжа праходзіць у 7 кіламетрах адсюль, а месца нашага прызначэння размешчана ў 40 кіламетрах за ёю. Цэнтр? Але я не бачу ніводнага будынка. З дарогі іх і не павінна быць відаць, але вунь там, за дрэвамі, вы можаце разгледзець дом Фуада Лабора, вядомага пісьменніка. Ты ведаеш, як выглядаюць усе дамы? Яны закладзены ў маёй памяці, незварушна адказаў Даніл. На дарозе няма іншых машын. Чаму? Для вялікіх адлегласцяў ужываюцца аэракары ці магнітныя субкары. Трохмерныя кантакты, на салярыі іх называюць трохмернікі, заўважыў Бейлі, як і тут у гутарковай мове, а афіцыйна ТМК. Большая частка зносін ажыццяўляецца з іх дапамогаю. Да таго ж, аўрарыянцы любяць пешыя прагулкі і нярэдка праходзяць некалькі кіламетраў, каб наведаць знаёмых, а то і для дзелавой сустрэчы, калі час не адыгрывае асаблівай ролі. А да нашай мэты занадта далёка, каб ісці пешкі, занадта блізка для аэракара, ТМК выключаецца, вось мы і едзем у наземнай машыне. Дакладней сказаць, у машыне на паветранай падушцы, партнёр Элайдж, але, мяркую, гэта ўкладваецца ў вызначэнне наземнае. Ці доўга нам дабірацца да дома Васіліі? Не вельмі, партнёр Элайдж. Ён, як вам магчыма вядома, знаходзіцца на тэрыторыі інстытута робатапсіхалогіі. Бейлі памаўчаў, а потым паказаў рукой. Там ля гарызонту нібыта неба ўсё ў аблоках. Жыскар павярнуў, не скінуўшы хуткасці, машына нахілілася пад вуглом каля 30 градусаў. Бейлі войкнуў
і ўчапіўся за Даніла. Той закінуў левую руку яму за спіну і моцна сціснуў яго плечы. Машына выраўнялася, і Бейлі павольна перавёў дух. «Так», – адказаў Даніл, – «пазней з іх выпадуць ападкі, як паказана ў прагнозе». Бейлі нахмурыўся. Неяк падчас яго эксперыментальнай працы ў знадворку на зямлі ён трапіў пад дождж. Адзін раз. Быццам стаў пад душ апрануты. Імгненне сляпой панікі, калі ён усвядоміў, што пад рукой у яго няма панелі, каб адключыць гэтую ваду, і яна будзе хвастаць вечна. Але тут усе пабеглі. І ён з імі назад у горад да сухасці, да кіраванасці ўсяго. Але ж гэта Аўрора, і хто ведае, што належыць рабіць, калі пачынаецца дождж і няма горада, дзе можна ўкрыцца. Бегчы да найбліжэйшага ўладання? Але які прыём сустрэне ў цыкачоў, калі гэта не ў звычаі? Пасля яшчэ аднаго хуткага павароту Жыскар сказаў: «Сэр, мы знаходзімся на аўтастаянцы Інстытута робатапсіхалогіі. Цяпер мы можам увайсці і наведаць дом ва ўладаннях інстытута, дзе жыве доктар Васілія». Бейлі кіўнуў. Паездка заняла хвілін 15-20 зямнога часу, наколькі ён мог меркаваць, і добра, што яна скончылася. Ён сказаў крыху хрыпла: «Перш чым я сустрэнуся з дачкой доктара Фастолфа, я хачу даведацца пра сёе-тое. Ты яе ніколі не бачыў, Даніл». «У той час, калі я ўзнік», – адказаў Даніл, – «доктар Фастолф і яго дачка ўжо даўно рассталіся, і я з ёй незнаёмы». «Жыскар, але вы з ёй добра ведаеце адно аднаго, ці не так?» «Так, сэр», – незварушна адказаў Жыскар. «І былі прывязаны адно да аднаго?» «Мне здаецца, сэр», – адказаў Жыскар, што дачцэ доктара Фастолфа было прыемна, калі я бываў з ёй. «А табе быць з ёй давала задавальнення?» Жыскар адказаў, нібы старанна выбіраючы словы. «Я адчуваю пачуццё, якое, калі не памыляюся, людзі вызначаюць як задавальненне, кожны раз, калі я з чалавекам. Але ў таварыстве Васіліі яно, мяркую, было мацнейшае, так? Яе задавальненне ад таго, што яна была са мной», – адказаў Жыскар. «Нібы стымулявала тыя мае пазітронныя патэнцыялы, якія падахвочвалі мяне да ўчынкаў, эквівалентных тым, якія задавальненне падахвочвае здзяйсняць людзей». «Так, ва ўсякім разе, мне аднойчы патлумачыў доктар Фастолф. Чаму Васілія з'ехала ад свайго бацькі?» – раптоўна спытаў Бейлі. Жыскар нічога не адказаў. Бейлі прамовіў з бесцырымоннай уладнасцю зямляніна, які звяртаецца да робата. «Я задаў табе пытанне, бой». Жыскар павярнуў да яго галаву і ўтаропіўся на Бейлі, якому раптам падалося, што свячэнне ў вачах робата стала ярчэйшае, нібы яны былі гатовыя запалаць абурэннем ад гэтай пагардлівай мянушкі. Але голас Жыскара застаўся мяккім, а яго вочы не ўспыхнулі, калі ён сказаў: «Я адказаў бы, сэр, але ў той час міс Васілія загадала мне ніколі нічога не гаварыць пра ўсё, так ці інакш звязанае з іхнім расстаннем. Але я загадваю табе адказваць і магу зрабіць гэты загад абсалютна катэгарычным, калі пажадаю». «Мне вельмі шкада», – сказаў Жыскар, «але міс Васілія і тады ўжо была умелай робата-псіхолагам, і яе распараджэнні акажуцца мацнейшымі за любыя вашы, сэр». «Так, яна мусіла б разбірацца ў робата-псіхалогіі, бо, як расказаў мне доктар Фастолф, аднойчы ўнесла змены ў тваю праграму». «Гэта было бяспечна, сэр, бо доктар Фастолф адразу ж выправіў бы любую памылку». «Дык ён нешта выпраўляў?» «Не, сэр. А якія гэта былі змены?» «Дробныя, сэр. Магчыма, але проста, каб задаволіць маю цікаўнасць. Што менавіта яна зрабіла?» Жыскар завагаўся, і Бейлі выдатна зразумеў, чаму. «Баюся», – сказаў рабат, – «што пра перапраграмаванне я нічога сказаць не магу». «Табе забаранілі?» «Не, сэр. Але перапраграмаванне аўтаматычна сцірае ўсё, што было раней. Калі я ў чым-небудзь змяніўся, мне б здавалася, што я заўсёды быў такім, і ў мяне не захавалася б ніякіх успамінаў пра тое, якім я быў да змены». «Дык адкуль жа ты ведаеш, што змены гэтыя былі менавіта дробнымі?» Паколькі доктар Фастолф не палічыў патрэбным скарэктаваць змены, унесеныя міс Васіліяй, а пра гэта ён сам мне неяк сказаў, я і зрабіў выснову, што яны былі дробнымі. Вы можаце спытаць пра іх у міс Васіліі, сэр». «Я так і зраблю», – адгукнуўся Бейлі. «Аднак баюся, сэр, што яна не адкажа». Бейлі прабрала дрыготка.
Дагэтуль ён распытваў толькі доктара Фастолфа, Гледаю і гэтых двух робатаў. Гэта значыць тых, у каго былі ўсе прычыны супрацоўнічаць з ім. Цяпер упершыню яму належала сустрэцца з варожасцю. Бэйлі выйшаў з машыны, якая стаяла на траве, і з задавальненнем адчуў пад нагамі непахісную зямлю. Ён паглядзеў па баках і здзівіўся. Будынкі стаялі адносна блізка адзін ад аднаго, а справа ўзвышаўся велізарны прамавугольнік з металу і шкла. «Гэта інстытут?» – спытаў ён. «Інстытут партнёр Элайдж», – адказаў Даніл. «Гэта ўвесь комплекс. Вы бачыце толькі частку яго, і забудова тут больш шчыльная, чым дзе-небудзь яшчэ на Аўроры, паколькі ён уяўляе сабой самастойную і самадастатковую палітычную ячэйку. У яго ўваходзяць прыватныя дамы, лабараторыі, бібліятэкі, спартыўны комплекс і гэтак далей. А вялікі будынак – гэта адміністрацыйны цэнтр. Ён настолькі не ў духу Аўроры ва ўсякім разе, мяркуючы па тым, што я бачыў у Эасе, што, здавалася б, такое скопішча будынкаў мусіла б выклікаць прыкметнае неўхваленне. Так, на маю думку, і было. Партнёр Элайдж, але кіраўнік інстытута знаходзіцца ў сяброўскіх адносінах са старшынёй заканадаўчага сходу, чалавекам вельмі ўплывовым, і атрымаў спецыяльны дазвол для забеспячэння навукова-даследчай працы аптымальнымі умовамі. Так ва ўсякім разе я чуў. Даніл задумліва паглядзеў па баках. Так, ён прыкметна кампактнейшы, чым я меркаваў. Чым ты меркаваў? Ты што, Даніл, ніколі раней тут не бываў? Не, партнёр Элайдж. А ты жыскар? Не, сэр. Але ж ты знайшоў дарогу сюды без ніякіх цяжкасцей і, здаецца, добра ведаеш гэтае месца, сказаў Бэйлі. Нас належным чынам праінфармавалі, партнёр Элайдж, растлумачыў Даніл, паколькі мы мусілі вас суправаджаць. Бэйлі павольна кіўнуў і раптам спытаў: «А чаму доктар Фастолф з намі не паехаў?» І зноў пераканаўся, што спрабаваць злавіць робата знянацку бескарысна. Задаеш пытанне хутка, нечакана, а яны проста чакаюць, пакуль не асэнсуюць яго, і толькі тады адказваюць. «Доктар Фастолф сказаў», – адказаў Даніл, «што ён не член факультэта і не лічыць магчымым прыехаць без запрашэння. А чаму ён не член? Пра прычыну мне ніколі не казалі, партнёр Элайджа». Бэйлі перавёў позірк на Жыскара, які адразу сказаў: «І мне, сэр. Сапраўды не ведаюць? Ім загадана не ведаць?» Бэйлі паціснуў плячыма. «Якая розніца? Людзі здольныя хлусіць, а робаты выконваюць інструкцыі. Вядома, чалавека можна злавіць на хлусні або прымусіць прызнацца, а робата спрытна пераінструктаваць, калі стане ўмення або бессумленнасці. Але прыёмы былі розныя, і як падступіцца да робата, Бэйлі не ведаў». «Дык дзе мы знойдзем доктара Васілію Фастолф?» – спытаў ён. «Яе дом якраз перад намі», – адказаў Даніл. «Вас праінструктавалі, дзе ён знаходзіцца?» «Гэта было адбіта ў нашай памяці, партнёр Элайджа. Ну дык вядзі нас». Аранжавае сонца ўжо стаяла ў небе даволі высока. Відавочна набліжаўся поўдзень. Падыходзячы да дома Васіліі, яны трапілі ў цэнь фабрыкі, і Бэйлі паёжыўся, адразу адчуўшы тэмпературны перапад. Вусны яго моцна сціснуліся пры думцы пра адкрыццё і засяленне планет без гарадоў, планет, дзе тэмпература не рэгулюецца, і адрозніваюць непрадказальныя ідыёцкія змены. Тут ён з трывогай заўважыў, што цёмная лінія аблокаў паднялася над гарызонтам вышэй, і дождж тут можа ліць, калі пажадае. Абрушваць каскады вады табе на галаву. Зямля. Як ён стужыўся па гарадах. Першым у дом увайшоў Жыскар, а Даніл працягнуў руку, перашкодзіўшы Бэйлі пайсці за ім. Ах так, вядома, Жыскар пайшоў на разведку. Зрэшты, не губляў часу і Даніл. Яго вочы аглядалі ўсё навокал з засяроджанасцю, на якую чалавек не здольны. Бэйлі не сумняваўся, што вочы робата не ўпусцяць нічога. А чаму, уласна, падумаў ён, робатаў не забяспечваюць 4 вачыма, аднолькава размеркаванымі па перыметры галавы, а то і аптычнай палоскай, якая цалкам бы і аперазвала. Ну не Даніла, натуральна, паколькі яму належыць чалавечая знешнасць. А вось Жыскара. Ці пазітронныя сувязі не справяцца з праблемамі такога дадатковага зроку. На імгненне Бэйлі цьмяна уявіў сабе цяжкасці, з якімі на кожным кроку сутыкаюцца робата-псіхолагі. У дзвярах паказаўся Жыскар і кіўнуў.
Даніл пачціва ледзь-ледзь падштурхнуў Бэйлі, і ён ступіў у адчыненыя дзверы. Дзверы гэтыя былі без замка, але ж раптам успомніў Бэйлі, замкоў не было і на дзвярах Гледыі і доктара Фастолфа. Малалікасць і рассяроджанасць насельніцтва спрыялі абароне ад няпрошаных уварванняў. Несумненна, адыгрываў сваю ролю і звычайнае ўмяшання. Да таго ж, зразумеў ён, паўсюдныя дазорныя робаты значна надзейнейшыя за любыя замкі. Пальцы Даніла сціснулі руку Бэйлі вышэй за локаць, і ён спыніўся. Наперадзе іх Жыскар пра нешта ціха размаўляў з 2 робатамі, даволі на яго падобнымі. Бэйлі пахаладзеў. А што, калі Жыскара здолелі хітрым манеўрам падмяніць? Ці здолее ён выявіць падмену, адрозніць аднаго робата ад другога? Што, калі яго пакінуць з робатам, які не атрымаў спецыяльных інструкцый, берагчы яго, і той ненаўмысна навядзе на яго небяспеку, а потым не здолее з дастатковай хуткасцю зрэагаваць на яе? Ён сказаў Данілу, здолеўшы захаваць у голасе поўны спакой. Гэтыя робаты дзіўна падобныя, Даніл. Ты здольны іх адрозніваць? Зразумела, партнёр Элайджа. Ілюзорная адзежа ў іх розная, не кажучы ўжо пра кодавыя нумары. На мой погляд, яны зусім аднолькавыя. Вы не прывыклі заўважаць такога роду дэталі. А што гэта яшчэ за кодавыя нумары? Паспрабаваў Бэйлі яшчэ раз. Яны выразна бачныя, партнёр Элайдж, калі ведаць, куды глядзець, і калі вочы ўспрымаюць інфрачырвоную частку спектру, недаступную чалавечаму зроку. Значыць, калі я сам паспрабую іх адрозніваць, у мяне нічога не атрымаецца. Чаму ж, партнёр Элайдж? Вам дастаткова спытаць у робата, як яго поўнае імя і які ў яго нумар. Ён адразу адкажа. Нават калі атрымае інструкцыю, назваць іх мне няправільна. Але навошта робату будуць даваць такія інструкцыі? Бэйлі вырашыў не пускацца ў тлумачэнні. Ды і Жыскар ужо накіраваўся да іх. Ён сказаў Бэйлі: «Сэр, вас прымуць. Сюды, калі ласка». Наперадзе пайшлі хатнія робаты, за імі Бэйлі і Даніл, які ўсё яшчэ беражліва сціскаў руку Бэйлі. Жыскар замыкаў шэсце. Робаты наперадзе спыніліся перад шырокімі дзвярыма, створкі якіх тут жа разышліся, відавочна, аўтаматычна. Пакой за імі напаўняла цьмянае святло, што прасочвалася скрозь цяжкія фіранкі. Бэйлі няясна разглядзеў чалавечую постаць, якая сядзела на краёчку высокага табурэта, паклаўшы локаць на стол, што цягнуўся ўздоўж усёй сцяны. Бэйлі і Даніл увайшлі, следам за імі Жыскар. Створкі дзвярэй самкнуліся, і ў пакоі стала яшчэ цямней. Жаночы голас вымавіў рэзка: «Бліжэй не падыходзьце, стойце там», і пакой заліло сонечнае святло. Бэйлі заміргаў і паглядзеў угору. Столь аказалася шкляной, і за ёй віднелася сонца. Чамусьці яно выглядала не вельмі яркім. На яго можна было глядзець, хоць святло ў пакоі амаль сляпіла. Відаць, шкло ці нейкі іншы матэрыял рассейвала святло, не паглынаючы яго. Ён паглядзеў на жанчыну, якая сядзела ў той жа позе, і сказаў: «Доктар Васілія Фастолф? Доктар Васілія Аліена, калі вам патрэбна поўнае імя. Чужымі імёнамі я не карыстаюся. Можаце называць мяне доктар Васілія. Гэта імя, якім мяне называюць у інстытуце». Яе суровы голас крыху змякчэў. «А як ты, мой стары сябар Жыскар?» Жыскар адказаў тонам, дзіўна непадобным на звычайны. «Я вітаю вас». Ён памаўчаў і скончыў. «Вітаю вас, крошка місі». Васілія усміхнулася. «А гэта, я мяркую, чалавекападобны робат, пра якога я чула». «Даніл Аліва». «Так, доктар Васілія», адчаканіў Даніл. «І нарэшце зямлянін». «Элайдж Бэйлі, доктар», суха сказаў Бэйлі. «Так, мне вядома, што ў зямлян ёсць імёны, і ваша Элайдж Бэйлі», вымавіла яна з халодным пыхлівасцю. «І вы чартоўскі не падобны на акцёра, які граў вас у гіперхвалевай драме. Мне гэта вядома, доктар. А вось акцёр, які іграў Даніла, на яго вельмі быў падобны, але мяркую, мы тут не для таго, каб абмяркоўваць гэты балаган». «Цалкам слушна. Наколькі я зразумела, зямлянін, мы тут для таго, каб вы сказалі тое, што вам патрэбна, пра Сантырыкса Грэмыёніса, і каб мы з гэтым скончылі». «Так, не зусім», адказаў Бэйлі. «Гэта не галоўная прычына, чаму я прыехаў сюды, хоць, мяркую, мы дабяромся і да е». «Ах, вось як.
Дык вы думаеце, мы тут для таго, каб доўга і падрабязна абмяркоўваць тэму, якую вы вырашылі выбраць. Я думаю, доктар Васілія, што вам трэба дазволіць мне весці нашу размову на свой лад. Гэта што, пагроза? Не. Ну я яшчэ ніколі не бачыла землянаў, і, мабыць, будзе цікава паглядзець, наколькі вы падобны на акцёра, які іграў вас, акрамя знешнасці, зразумела. Вы сапраўды такі валявы і моцны, якім вас паказвалі? Мяне, сказаў Бейлі, не хаваючы агіды, меладраматызавалі і паказалі мой характар з усялякімі перабольшаннямі. Я палічыў бы за лепшае, каб вы прымалі мяне такім, які я ёсць, і меркавалі пра мяне па тым, што бачыце цяпер. Васілія засмяялася. Ва ўсякім разе я вас не ўвергла ў трымцэнне. Ачко на вашу карысць. Ці вы лічыце, што атрымалі магчымасць камандаваць мной з-за нечага там з Грымыёнісам? Я тут толькі для таго, каб высветліць праўду пра смерць чалавекападобнага робата Джандера Панела. Смерць? Значыць, да гэтага ён быў жывы? Я ўжываю адно кароткае слова замест выразаў кшталту выведзены з функцыянальнага стану. Ці смерць вас збівае з панталыку? А вы няблага фехтуеце, сказала Васілія. Дэбрэт, прынясі крэсла земляніну. Ён стоміцца стаяць, калі размова зацягнецца. А потым ідзі ў сваю нішу. Ты таксама? Даніл, у якую захочаш. Жыскар, стань каля мяне. Бейлі сеў. Дзякуй, Дэбрэт. Доктар Васілія, у мяне няма паўнамоцтваў задаваць вам пытанні. Я не маю статусу, які абавязвае вас адказваць на іх. Аднак смерць Джандера Панела паставіла вашага бацьку ў становішча, якое... Каго паставіла? Вашага бацьку. Землянін, я часам карыстаюся азначэннем бацька для абазначэння аднаго індывідуума, але толькі я і ніхто іншы. Будзьце ласкавы, ужывайце яго імя. Доктар Хан Фастолф. Ён жа ваш бацька. Проста для звесткі. Вы звяртаецеся да біялагічнага тэрміна, адказала Васілія. Я падзяляю з ім гены паводле прынцыпу, які на зямлі разглядаецца як сувязь бацька-дачка. На аўроры гэта ніякага значэння не мае, акрамя як у медыцынскіх ці генетычных адносінах. У пэўных паталагічных станах бывае неабходна ўлічваць фізіялогію і біяхімію тых, з кім у мяне ёсць агульныя гены – бацькоў, братоў і сясцёр, дзяцей і гэтак далей. У астатнім на аўроры пра такія сувязі згадваць не прынята. Я растлумачыла гэта, таму, што вы зямлі. Калі я парушыў прыняты звычай, сказаў Бейлі, то па няведанні прашу мяне прабачыць, ці магу я называць гэтага чалавека па імені ў нашай размове. Зразумела. Ну, дык смерць Джандера Панела паставіла доктара Хана Фастолфа ў цяжкае становішча і мяркую, што вам гэта неабыякава і вы хочаце яму дапамагчы. Ах, вось што вы мяркуеце, а чаму? Ён вас выхаваў, клапаціўся пра вас. Вы мелі адно да аднаго глыбокую прыхільнасць, і ён усё яшчэ мае яе да вас. Ён вам гэта сказаў. Гэта стала відавочным з нашай размовы. Хаця б з таго факту, што ён прыняў удзел у салярыянцы Гледыі Дельмар праз яе падабенства да вас. І ён вам гэта сказаў? Так. Але ў любым выпадку падабенства відавочнае. Тым не менш, землянін я нічым доктару Фастолфу не абавязана, і вашы меркаванні можна адкінуць. Бейлі адкашляўся. Апрача асабістых пачуццяў, якімі вы кіруецеся, ці не кіруецеся, застаецца пытанне пра будучыню галактыкі. Доктар Фастолф хоча, каб новыя светы даследаваліся і засяляліся людзьмі. Калі палітычныя наступствы смерці Джандера прывядуць да таго, што даследаваць і засяляць гэтыя светы даручаць робатам, гэта, на думку доктара Фастолфа, абернецца катастрофай. Мяркую, вы не захочаце спрыяць падобнай катастрофе. Васілія адказала абыякава, не спускаючы вачэй з яго твару. О, безумоўна, калі б я была згодная з доктарам Фастолфам. Але я з ім не згодная. Не бачу нічога небяспечнага ў тым, што ўсю папярэднюю працу зробяць чалавекападобныя робаты. Уласна кажучы, я працую ў інстытуце для таго, каб зрабіць гэта магчымым. Я глабалістка. А доктар Фастолф, раз ён гуманіст, мой палітычны вораг. Адказы яе былі дакладнымі, прамалінейнымі і гранічна кароткімі. Затым наставала паўза, нібы Васілія з цікавасцю чакала наступнага пытання. У Бейлі склалася ўражанне, што ён абуджае яе цікаўнасць,
забаўляе яе, і яна ў думках закладаецца сама з сабою, пра што будзе наступнае пытанне. Цвёрда вырашыўшы паведамляць яму інфармацыі роўна столькі, каб падштурхнуць яго да наступнага пытання. «Ці даўно вы член гэтага інстытута?» – спытаў ён. «З моманту яго заснавання». «А колькі ў ім членаў?» «Наколькі я магу меркаваць? Каля трэці ўсіх робата-псіхолагаў «Аўроры», хаця жыве і працуе тут прыкладна палова ад гэтай колькасці. Астатнія члены інстытута падзяляюць вашы погляды на асваенне новых светаў робатамі і ўсе да аднаго супрацьстаяць доктару Фастолфу. Па-мойму, яны амаль усе глабалісты, але на галасаванне мы гэтае пытанне не ставілі і нават не праводзілі па ім афіцыйнага дыспуту. Лепш апытайце іх паасобку. А доктар Фастолф член інстытута? Не. Бейлі пачакаў, але яна нічога не дадала, і ён сказаў. Хіба гэта не дзіўна? Здавалася б, ужо ён то павінен быць яго членам. Проста мы не хочам мець з ім справы, і хаця гэта менш важна, ён не жадае мець справы з намі. Але ж гэта яшчэ больш дзіўна. Не бачу чаму. Раптоўна, нібы паддаўшыся ўнутранаму раздражненню, яна дадала. Ён жыве ў горадзе Эас. Мяркую, зямлянін, вы разумееце, адкуль такая назва? Бейлі кіўнуў. Эас, сказаў ён, багіня зары ў старажытных грэкаў, як Аўрора, багіня зары ў старажытных рымлян. Цалкам слушна. Доктар Хан Фастолф жыве ў горадзе Зары на планеце Зары, але ў Зару не верыць. Ён не разумее адзіна магчымага спосабу асваення галактыкі, ператварэння касмічнай зары ў зіходкі галактычны дзень. Даследаванне галактыкі робатамі – адзіны практычны спосаб ажыццявіць гэта, а ён не жадае яго прызнаваць. І нас таксама. Але чаму адзіна практычны? Павольна сказаў Бейлі. Бо Аўрору і іншыя касмасветы даследавалі і асвойвалі не робаты, а людзі. Прабачце, не людзі, а зямляне. Гэта быў марнатраўны і малаэфектыўны працэс, і цяпер мы не дапусцім, каб зямляне зноў сталі першапраходцамі. Мы цяпер касміты, жывём доўга, маем выдатнае здароўе, і ў нас ёсць робаты непараўнальна больш шматбаковыя і гнуткія, чым тыя, якія былі ў першапасяленцаў. Іншыя часы і абставіны, і ў нашы дні адзіны магчымы спосаб ускласці гэтую задачу на робатаў. Дапусцім, вы маеце рацыю, а доктар Фастолф памыляецца, але і ў такім выпадку яго пункт гледжання цалкам лагічны. Дык чаму ён і інстытут не могуць ужыцца, толькі таму, што ў гэтым пытанні яны разыходзяцца? Не, гэта разыходжанне адносна другаснае. Існуе больш глыбокі канфлікт. Зноў Бейлі шчакаў, і зноў яна нічога не дадала. Даць волю раздражненню было б небяспечна, а таму ён сказаў ціха, амаль з просьбай у голасе. А ў чым заключаецца гэты больш глыбокі канфлікт? У голасе Васіліі прагучалі амаль насмешлівыя ноткі. Рысы яе твару крыху змякчыліся, і на момант яе падабенства з гледай узмацнілася. Калі вам не растлумачаць, здагадацца вы не зможаце, так? Таму я і задаю гэтае пытанне, доктар Васілія. Добра, зямлянін. Мне казалі, што зямляне жывуць нядоўга. Мяне не ўвялі ў зман, Бейлі паціснуў плячыма. Некаторыя з нас дажываюць да 100 гадоў па зямным календары. Ён прыкінуў. 130 метрычных гадоў ці каля таго. А колькі гадоў вам? 45 стандартных, 60 метрычных. А мне 66 метрычных. Я разлічваю пражыць яшчэ прыкладна 300 метрычных гадоў, калі буду берагчыся. Бейлі развёў рукамі. Віншую вас. Тут ёсць і свае слабыя бакі. Сёння раніцай мне сказалі, што за 3-4 стагоддзі назапашваецца шмат горкіх страт. Баюся, што так, адказала Васілія. Але назапашваецца шмат-шмат набыткаў, так што ў цэлым раўнавага захоўваецца. У такім выпадку, што маецца на ўвазе пад слабымі бакамі, вы, натуральна, не навуковец. Я следчы, паліцэйскі, калі хочаце. Але, магчыма, на сваёй планеце вы сустракаліся з навукоўцамі. Сяк так, выжыдальна адказаў Бейлі. Вы ведаеце, як яны працуюць, наколькі нам вядома, на зямлі яны вымушаны супрацоўнічаць. У лепшым выпадку ў іх ёсць гадоў 50 для актыўнай працы, так кароткае іх жыццё, менш за 7 метрычных дзесяцігоддзяў. За такі тэрмін многага не даб'ешся. Некаторыя нашы навукоўцы дабіліся вельмі многага за куды больш кароткі час.
таму што яны выкарыстоўвалі чужыя адкрыцці ў мінулым і чэрпалі, што маглі, з адкрыццяў сучаснікаў. Ці не так? Натуральна. Навука ў нас грамадскі набытак, у які кожны ўносіць свой уклад праз час і прастору. Вось іменна. Іначай наогул нічога не атрымалася б. Кожны навуковец, усведамляючы, як мала ў яго шансаў дасягнуць чагосьці ў адзіночку, вымушаны дзяліцца з іншымі, воляй-няволяй становіцца работнікам на камунальнай кухні. Дзякуючы гэтаму, прагрэс прыкметна паскараецца. Але хіба на Аўроры і іншых касмасветах справа стаіць іначай? Спытаў Бейлі са здзіўленнем. Тэарэтычна, сама так, на практыцы ж далёка не так. У грамадстве даўга жыхароў няма падобнай спешкі. У распараджэнні навукоўца ёсць тры з паловай стагоддзі, каб прысвяціць іх вырашэнню якой-небудзь праблемы, і ўзнікае перакананне, што за такі тэрмін і адзіночка здольны дасягнуць многага. І з'яўляецца нешта накшталт інтэлектуальнай сквапнасці. Чалавек імкнецца зрабіць нешта сам, набыць права на дадзеную грань прагрэсу, і ён ужо гатовы змірыцца з запавольваннем прагрэсу, абы не адмовіцца ад таго, што лічыць сваім. У выніку агульнае развіццё навукі на касмасветах запаволілася настолькі, што насуперак сваім вялізным перавагам нам не ўдаецца апярэдзіць тое, што робіцца на зямлі. Мяркую, вы кажаце ўсё гэта, наштурхоўваючы мяне на вывад, што доктар Ханфасталф паводзіць сябе іменна так. О, абсалютна. Яго тэарэтычны аналіз пазітроннага мозгу зрабіў магчымым стварэнне чалавекападобных робатаў. Ён скарыстаў яго, каб з дапамогай свайго сябра, нябожчыка доктара Сартана, сканструяваць Даніла, вашага сябра-робата, але ён не зрабіў агульным здабыткам найважнейшыя палажэнні сваёй тэорыі і не знаёміць з імі нікога. Такім чынам, ён, і толькі ён, перашкаджае вырабу чалавекападобных робатаў. Бейлі наморшчыў лоб, а Інстытут робатапсіхалогіі ратуе за супрацоўніцтва паміж навукоўцамі. Цалкам слушна. Інстытут ахоплівае больш за 100 вядучых робатапсіхолагаў рознага ўзросту, з рознымі дасягненнямі і талентам. Мы спадзяемся заснаваць філіялы на іншых планетах і стварыць міжзоркавую асацыяцыю. Усе мы лічым сябе абавязанымі аб'ядноўваць нашы асабістыя адкрыцці і гіпотэзы ў агульным фондзе, добраахвотна робячы дзеля агульнага дабра тое, што вы, зямляне, робіце вымушана з-за свайго кароткага жыцця. Але доктар Ханфасталф гэтага не жадае. Не сумняваюся, вам доктар Ханфасталф здаецца высакародным ідэалістам, патрыётам, які думае толькі пра дабро Аўроры, але ён не жадае аддаць сваю інтэлектуальную ўласнасць, так ён на гэта глядзіць, у агульны фонд. І таму, што ён пашырае права прыватнай уласнасці на навуковыя адкрыцці, мы не хочам мець з ім нічога агульнага. Мяркую, наша ўзаемная антыпатыя ўжо не здаецца вам загадкавай. Кіўнуўшы, Бейлі сказаў: «Вы думаеце, гэта спрацуе? Такая адмова ад асабістай славы. Іначай не можа быць», – змрочна аб'явіла Васілія. Але агульныя намаганні інстытута паўтарыць індывідуальнае адкрыццё доктара Фасталфа увянчаліся поспехам. Тэорыя чалавекападобнага пазітроннага мозгу была адкрыта яшчэ раз? З часам так і будзе. Гэта непазбежна. І вы спрабуеце скараціць час, які спатрэбіцца для падобнага другаснага адкрыцця, проста пераканаўшы доктара Фасталфа апублікаваць сваю тэорыю. Мне здаецца, у нас з'явілася магчымасць яго пераканаць, абыгрываючы скандал вакол смерці Джандера. Па-мойму, вам не варта было задаваць гэтае пытанне. Ну што ж, зямлянін, я паведаміла вам усё, што вы жадалі даведацца. Вы мне паведамілі сёе-тое, чаго я не ведаў. Значыць, час растлумачыць, прычым тут Грымыёніс. Чаму вы звязалі імя гэтага цырульніка са мной? Цырульніка. Ён уяўляе сябе мастаком-куаферам, і не толькі гэтым, але ён проста цырульнік і нічога больш. Дык растлумачце. Ці скончым гэтую размову? Бейлі змагала стома. Ён не сумняваўся, што Васілія атрымлівала вялікае задавальненне ад слоўнага фехтавання. Яна паведаміла яму дастаткова, каб распаліць яго жаданне даведацца больш. І цяпер ён будзе вымушаны купляць дадатковыя звесткі ў абмен на ўласную інфармацыю. А яе ў яго няма. Толькі здагадкі.
І калі хоць адна з іх няслушная, істотна няслушная, яму давядзецца адразу пайсці. І ён сам пачаў фехтаваць. Зразумейце, доктор Васілія, бессэнсоўна рабіць выгляд, быццам смехатворна нават меркаваць, што паміж вамі і Грымыёнісам ёсць нейкая сувязь. Чаму ж, калі гэта і праўда смехатворна? Ну не. Каб гэта было смехатворна, вы б рассмяяліся мне ў твар і адключылі канал сувязі, а вы ўзялі назад сваю нядаўнюю адмову. Згадзіліся мяне прыняць, доўга са мной гаварылі, шмат чаго мне расказалі. Якія яшчэ доказы патрэбныя, што вы асцерагаецеся, ці не прыціскаю я нож да вашага горла. Васілія моцна сціснула губы, а потым сказала ціха і злосна. Вось што, маленькі зямлянін, маё становішча ўразлівае, і вы, магчыма, гэта скумякалі. Я ўсё ж такі дачка доктара Фастолфа, і ў інстытуце ёсць людзі, у якіх хапае глупства, ці подласці, за гэтага не давяраць мне. Не ведаю, якія плёткі вы чулі, ці самі склалі, але яны смехатворныя, іначай быць не можа, але пры ўсёй смехатворнасці могуць быць скарыстаныя супраць мяне, а таму я гатовая на абмен. Я сёе-тое вам расказала, магу расказаць і больш, але толькі калі вы цяпер растлумачыце, што ў вас ёсць, і пераканаеце мяне ў сваёй праўдзівасці. Дык гаварыце ж, калі вы зацэеце са мной нейкую гульню, маё становішча не стане горшае, калі я выкіну вас прэч, а я хоць такое задавальненне атрымаю і пушчу ў ход свой уплыў, каб старшыня адмяніў дадзены вам дазвол і адразу ж адправіў вас назад на зямлю. Ад яго ўжо і так гэтага патрабуюць, і вам зусім не трэба, каб яшчэ і я на гэтым настойвала. Дык гаварыце, зараз жа. Бэйлі хацелася падабрацца да кульмінацыйнага пытання паступова, правяраючы, ці слушна ён здагадаўся. Але яму было ясна, што ў яго нічога не атрымаецца. Яна адразу зразумее яго тактыку, яна ж зусім не дурная, і абарве размову. А ён адчуваў, што намацаў нешта і асцерагаўся ўсапсаваць. Магчыма, і праўда, яё становішча ўразлівае з-за бацькі, але яна не прыняла б яго, калі б не асцерагалася, што яго меркаванне зусім не смехатворнае. Значыць, трэба знайсці нешта настолькі важнае, што яно адразу ж дасць яму хоць крыху ўлады над ёй. Ну, была, не была. Ён сказаў, Сантырык з Грымыёніс прапаноўваў вам сябе. І перш чым Васілія паспела нешта сказаць, ён узмацніў націск, дадаўшы жорстка. І не адзін раз. Васілія сціснула рукі на калене, потым устала і зноў села на табурэт, нібы ўладкоўваючыся зручней. Яна паглядзела на Жыскара, які без усялякага выразу нерухома стаяў побач з ёй. Затым паглядзела на Бэйлі і сказала, але гэты ідыёт прапанувае сябе першаму сустрэчнаму любога ўзросту і полу. Вось калі б ён абышоў мяне сваёй увагай, гэта было б дзіўна. Бэйлі нецярпліва адмахнуўся. Яна не засмяялася, не абарвала размову і нават не выявіла гневу, а проста чакала, як ён разгорне сваё сцвярджэнне, з чаго вынікала, што ён сапраўды нешта намацаў. Ён сказаў, гэта перабольшанне, доктар Васілія. Нават самы неразборлівы чалавек не хапае, што папала, а Грымыёніс выбраў вас і, нягледзячы на вашу адмову, працягваў прапаноўваць сябе насуперак усім звычаям Аўроры. Я радая, што вы не ўсумніліся ў маёй адмове. Ёсць людзі, якія лічаць, што з ветлівасці варта прымаць любую прапанову, ці амаль любую, але я такой думкі не прытрымліваюся. Не бачу, з якой ласкі я павінна прыракаць сябе на зусім нецікавую трату часу. У вас ёсць пярачанне, зямлянін. Я не магу выказаць меркавання, ні адмоўнага, ні станоўчага, адносна аўрарыянскага звычаю. Яна ўсё яшчэ выжыдала і слухала яго. Чаго яна чакае? Таго, пра што ён хоча загаварыць, але пакуль не адважваецца. Яна сказала з вымучанай нядбайнасцю. Дык вы можаце хоць нешта прапанаваць, ці мы скончылі? Не скончылі, адрэзаў Бэйлі, вымушаны зноў рызыкнуць. Вы выявілі ў Грымыёніса гэтую неаўрарыянскую назойлівасць, і вам прыйшло ў галаву, што яе можна выкарыстаць. Ды няўжо? Якая лухта? Як і навошта я б яе выкарыстала? Яго вабіла да вас вельмі моцна, і, значыць, не так ужо цяжка было наладзіць, каб яго зацікавіла іншая, вельмі падобная да вас жанчына.
Вы падштурхнулі яго, магчыма, паабяцаўшы ўсё-такі згадзіцца, калі тая яму адмовіць. І хто ж гэтая небарака, такая падобная да мяне? А вы не ведаеце. Ну, паслухайце, доктар Васілія, гэта ўжо неразумна. Я кажу пра саляр'янку Гледыю і ўжо згадваў, што доктар Фастолф узяў яе пад апеку менавіта праз ваша з ёй падабенства. Было гэта ў пачатку нашай размовы, і вы не выявілі ніякага здзіўлення. Цяпер ужо позна прыкідвацца, быццам вы чуеце пра яе ўпершыню. Васілія паглядзела на яго вельмі уважліва. І вы з яго цікавасці да ёй зрабілі выснову, што раней ён цікавіўся мной, і з'явіліся да мяне з гэтай дурною здагадкай. Не такой ужо і дурною. Ёсць і іншыя важкія факты. Але вы адмаўляеце. Яна задумліва вадзіла пальцам па доўгім стале побач з сабой. Якія таямніцы хавалі доўгія лісты на ім. Бэйлі адрозніваў найскладанейшыя схемы, але яны нічога б яму не сказалі, як бы доўга і падрабязна ён іх не штудзіраваў. «Мне гэта надакучыла», — сказала Васілія. «Вы паведамілі мне, што Грэмыёніс спачатку цікавіўся мной, а потым салярыянкай, маім двайніком. А цяпер вы хочаце, каб я гэта адмаўляла. Але навошта мне марнаваць час на адмаўленні? Якая ў гэтым важнасць? Нават калі б гэта была праўда, якая мне можа быць шкода? Вы ж проста кажаце, што мне дакучалі прапановы, якія мяне не вабілі, і я хітрамудра ад іх пазбавілася. Што далей?» «Справа не столькі ў вашых учынках», — сказаў Бэйлі, «колькі ў іх прычыне. Вы ведалі, што ў характары Грэмыёніса праяўляць настойлівасць у пэўных сітуацыях. Ён зноў і зноў прапаноўваў сябе вам, а значыць, будзе зноў і зноў прапаноўваць сябе Гледыі. Калі яна яму адмовіць? Яна салярыянка, якая перажыла сексуальную траўму і адмаўляла ўсім, пра што, мяркую, вы ведалі, паколькі насуперак адчужанню паміж вамі і вашым. І доктарам Фастолфам усё яшчэ адчуваеце пачуцці, якія падштурхнулі б вас навесці даведкі пра вашу замену. Ну, тым лепш для яе. Калі яна адмовіла Грэмыёнісу, значыць, у яе выдатны густ. Вы загадзя ведалі, што ніякага калі быць не можа, што яна безумоўна яму адмовіць. І ўсё-такі, ну і што? Паўторныя прапановы азначалі, што Грэмыёніс будзе часта бываць у Гледыі, што ён будзе за яе чапляцца. У апошні раз. Ну і што? А ў доме Гледыі была рэдкасць. Джандер-панел – адзін з 2 чалавекападобных робатаў, што існавалі ў свеце. «Да чаго вы хіліце?» – замяўшыся, спытала Васілія. «Па-мойму, вам прыйшло ў галаву, што забойства чалавекападобнага робата пры абставінах, што кідаюць цень на доктара Фастолфа, можна выкарыстаць як сродак, вырваць у яго сакрэт чалавекападобнага пазітроннага мозгу. Грэмыёніса, раздражнёнага пастаяннымі адмовамі Гледыі, але часта бывалага ў доме Гледыі, можна было падбіць на забойства робата, каб страшней ёй адпомсціць». Васілія заміргала. Ды хай бы ў гэтага жалю вартага парыкмахерчыка было 20 з такіх прычын і 20 зручных выпадкаў. Дык што? Ён бы толкам не здолеў загадаць робату паціснуць яму руку, і за мільён светлавых гадоў ён не змог бы выклікаць разумовы замарак нават у простага робата. «І вось цяпер, — мякка сказаў Бэйлі, — мы дабраліся да пытання, якое, як мне здаецца, вы прадбачылі, раз стрымаліся і не выкінулі мяне вон. Вам трэба было упэўніцца, ведаю я ці не, іншымі словамі, Грэмыёніс зрабіў гэта з дапамогай Інстытута робата-псіхалогіі, які дзейнічаў праз вас». Раздзел 10 зноў Васілія. Нібы стоп-кадр з гіперхвалевай пастаноўкі. Не толькі абодва робаты захоўвалі нерухомасць, але застылі і Бэйлі, і доктар Васілія Аліена. Прайшлі доўгія секунды, неверагодна доўгія, перш чым Васілія глыбока ўздыхнула і вельмі павольна устала з табурэта. Яе твар зморшчыўся ў невясёлую усмешку, голас быў ціхім. «На вашу думку, зямлянін, я саўдзельніца ў знішчэнні чалавекападобнага робата». «Так, доктар, нешта накшталт гэтага мне ў галаву прыходзіла», — адказаў Бэйлі. «Дзякую вам за вашу думку. Размова скончана, ідзіце». Яна паказала на дзверы. «Баюся, што не хачу», — сказаў Бэйлі. «Вашы жаданні мяне не цікавяць, зямлянін. Дарэмна. Як вы можаце прымусіць мяне сысці супраць маёй волі? У мяне ёсць робаты,
якія па маім распараджэнні выведуць вас ветліва, але цвёрда, прычыніўшы боль толькі вашаму пачуццю ўласнай годнасці, калі яно ў вас ёсць. У вас тут усяго адзін робат, а ў мяне 2, якія гэтага не дапусцяць. На мой кліч з'явяцца 20. «Доктар Васілія, зразумейце, калі ласка», — сказаў Бейлі. «Убачыўшы Даніла, вы здзівіліся. Падазраю, што вы, хоць і працуеце ў інстытуце робатапсіхалогіі, дзе тэма чалавекападобных робатаў мае першараднае значэнне. Нават вы ўпершыню на сваей вочы убачылі такога робата, завершанага і функцыянуючага. Такім чынам, вашы робаты яго таксама не бачылі. Паглядзіце на Даніла. Ён выглядае як чалавек. Ніводзін робат, апроч мёртвага Джандера, ніколі такога падабенства з чалавекам не меў. І вашы робаты, несумненна, успрымуць Даніла як чалавека. А ён здолее аддаць распараджэнне такім чынам, што яны падпарадкуюцца яму, а не вам. «Калі спатрэбіцца», — адказала Васілія, «я магу выклікаць сюды 20 чалавек з інстытута, і яны выправадзяць вас, магчыма, прычыніўшы трошкі фізічнага болю, а вашы робаты, нават Даніл, не змогуць паспяхова ім перашкодзіць. А як вы думаеце іх выклікаць, калі мае робаты не дазволяць вам зрабіць ніводнага руху?» У іх жа маланкавыя рэфлексы. Васілія ашчэрыла зубы зусім не ва ўсмешцы. «Пра Даніла я сказаць нічога не магу, але Жыскара я ведаю амаль усё маё жыццё. Не думаю, што ён хоць якім чынам перашкодзіць мне выклікаць дапамогу, і, мяркую, ён не дасць умяшацца Данілу». Бейлі паспрабаваў схаваць дрыжанне ў голасе, калі ступіў на яшчэ больш тонкі лёд, сказаўшы: «Перш чым рабіць што-небудзь, ці не спытаць вам Жыскара, як ён паступіць, калі мы з вамі аддамо яму проста супрацьлеглыя распараджэнні». «Жыскар». У голасе Васіліі была бясспрэчная ўпэўненасць. Вочы Жыскара звярнуліся проста на Васілію, і ён прамовіў дзіўным тонам: «Крошка місі, я абавязаны абараняць містера Бейлі, у першую чаргу». «Няўжо? Па чыім загадзе? Гэтага земляніна? Іншапланетніка? Па загадзе доктара Фастолфа», — адказаў Жыскар. Вочы Васіліі бліснулі, і яна зноў апусцілася на табурэт, паклаўшы рукі на калені. Яны ўздрыгвалі. Амаль не варушачы вуснамі, яна сказала: «Ён нават цябе адабраў». «Калі гэтага недастаткова, доктар Васілія», — раптоўна сказаў Даніл, сам вырашыўшы загаварыць, «то я пастаўлю дабрабыт партнёра Элайджа вышэй за ваш». Васілія паглядзела на яго са злой цікаўнасцю. «Партнёр Элайдж... Ты так яго называеш?» «Так, доктар Васілія. Мой выбар на карысць земляніна, а не вашу, дыктуецца не толькі інструкцыямі доктара Фастолфа, але і тым, што землянін і я вядзём гэтае расследаванне разам, а таксама тым...» Даніл зрабіў паўзу, нібы са здзіўленнем прыслухоўваючыся да сябе. «Тым, што мы сябры». «Сябры?» — паўтарыла Васілія. «Землянін і чалавекападобны робат. Што ж, прыдатная пара, абодва недачалавекі». «І тым не менш звязаныя дружбай», — рэзка сказаў Бейлі. «Дзеля сябе не выпрабоўвайце сілу нашай». На гэты раз паўзу зрабіў ён і скончыў фразу з нейкім здзіўленнем. «Любові». Васілія абярнулася да яго. «Чаго вы хочаце?» «Інфармацыі. Мяне выклікалі на Аўрору ў гэты свет світання разабрацца ў здарэнні нібы неспасцігальным, якое навяло на доктара Фастолфа ілжывае абвінавачанне, а таму пагражае жахлівымі наступствамі для вашага свету і майго». Даніл з Жыскарам добра разумеюць сітуацыю і ведаюць, што мае намаганне разгадаць гэтую таямніцу важнейшае за ўсё, і ўзяць верх над гэтым можа толькі першы закон у гранічна-крытычнай сітуацыі, калі іншага выбару яна не пакіне. Яны чулі, што я казаў, і ведаюць, што вы можаце быць саўдзельніцай, а таму разумеюць, што не павінны дапусціць, каб наша размова перарвалася. Я паўтараю, не рызыкуйце. Бо ваша адмова адказваць на мае пытанні можа прымусіць іх да дзеянняў, непрыемных для вас. Я абвінаваціў вас у тым, што вы саўдзельніца забойства Джандера Панела. Вы адмаўляеце гэта ці не? Адказаць вы абавязаны». «Адкажу», — сказала Васілія з горыччу. «Не турбуйцеся. Забойства. Робат выведзены са строю, і гэта забойства. Дык вось я катэгарычна адмаўляю, забойства гэта ці яшчэ што-небудзь». «Адмаўляю цалкам.
Я не забяспечвала Грэмыёніса звесткамі па робатапсіхалогіі, каб ён здолеў расправіцца з Джандерам. У мяне проста няма неабходных ведаў, і ні ў каго ў інстытуце іх няма. Меркаваць пра тое, ці ёсць у вас або ў кагосьці ў інстытуце веды, што спатрэбіліся б для здзяйснення гэтага злачынства, я не магу. Аднак мы можам абмеркаваць матывы. Па-першае, вы можаце адчуваць да Грэмыёніса цёплае пачуццё. Колькі б разоў вы яго не адхілялі, якім бы нікчэмным ён не здаваўся вам у ролі каханка, яго настойлівасць магла вам ліслівіць настолькі, што вы не адмовіліся б дапамагчы яму, звярніся ён да вас з просьбай свабоднай ад усялякіх сексуальных замахаў. Гэтага. Значыць, ён прыйшоў бы да мяне і сказаў: «Васілія, любая, я хачу вывесці робата са строю. Калі ласка, растлумач мне, як гэта робіцца, і я буду табе жахліва удзячны». А я адказала б: «Ну, вядома, любы, я толькі і марыла, як бы паўдзельнічаць з табой у злачынстве». Абуральная недарэчнасць. Толькі зямлянін, які паняцця не мае пра норавы Аўроры, здольны ўявіць падобнае. Прычым, толькі вельмі дурны зямлянін. Хай так, але неабходна разгледзець усе магчымасці. Напрыклад, другая магчымасць, што, калі вас ахапілі рэўнасці, калі Грэмыёніс знайшоў для сваёй прыхільнасці іншы прадмет, і вы дапамаглі яму не з удзячнай пяшчоты, а з жадання вярнуць яго? Рэўнасць? Гэта чыста зямная эмоцыя. Калі мне Грэмыёніс не патрэбны, то якая мне справа, што ён прапанаваў сябе іншай жанчыне і не атрымаў адмовы? Або, калі ўжо на тое пайшло, іншая жанчына прапанавала яму сябе і не атрымала адмовы. Мне ўжо казалі, што сексуальнай рэўнасці на Аўроры не існуе, і я гатовы тэарэтычна лічыць гэта праўдай, але такія тэорыі рэдка пацвярджаюцца практыкай. Абавязкова павінны быць выключэнні, бо рэўнасць, па сутнасці, эмоцыя ірацыянальная, і простай логікай з ёй не саўладаць. Але пакуль пакінем гэта. Трэцяя магчымасць. Што, калі вы раўнавалі да Глэдыі і хацелі прычыніць ёй шкоду, хоць самі былі да Грэмыёніса абсалютна абыякавыя? Раўнавала да Глэдыі. Ды я ж яе ні разу не бачыла, калі не лічыць гіперхвалевай перадачы, калі яна прыбыла на Аўрору. Тое, што ў рэдкіх выпадках людзі згадвалі пра яе падабенства са мной, мяне абсалютна не кранала. Але, магчыма, вас кранае, што доктар Фастолф яе апякуе, ставіцца да яе як да дачкі, як калісьці да вас. Яна заняла ваша месца. І на здароўе. Мне ўсё роўна. Нават калі б яны былі каханкамі. Васілія утаропілася на Бэйлі з нарастаючай раз'юшанасцю. На ілбе ў ёй пад валасамі выступілі пацыркі поту. «Абмяркоўваць гэта няма неабходнасці», — сказала яна. «Вы спыталі, ці адмаўляю я, быццам была саўдзельніцай таго, што вы называеце забойствам, і я адказала, што адмаўляю. Я сказала, што ў мяне няма неабходных ведаў. Не было ў мяне і прычыны. Можаце прадставіць свае высновы хоць усёй Аўроры. Выкладзіце свае дурныя спробы адшукаць для мяне матыў. Паўтарайце, калі вам так хочацца, што я валодаю магчымасцю зладзіць гэта. Вы нічога не даб'яцеся, роўна нічога». Яна дрыжала ад лютасці, але ў яе голасе Бэйлі улавіў шчырасць. Гэтага абвінавачання яна не баялася, але яна пагадзілася прыняць яго. Значыць, ён сапраўды намацаў штосьці, чаго яна баіцца, і, здаецца, адчайна баіцца. Але не гэтага. Дык дзе ж ён збіўся з правільнага шляху? Бэйлі сказаў, напружана шукаючы выйсце: «Дапусцім, я пагаджуся з вашымі сцвярджэннямі, доктар Васілія. Дапусцім, я прызнаю, што памыліўся, падазраючы вас як саўдзельніцу робазабойства. Гэта ўсё роўна не азначае, што вы не здольныя мне дапамагчы. А з якой ласкі я павінна вам дапамагаць?» «Проста з прыстойнасці», — адказаў Бэйлі. Доктар Хан Фастолф запэўнівае, што ён гэтага не рабіў, што ён не знішчальнік робатаў, што не выводзіў з ладу канкрэтнага робата, Джандера. Мяркуецца, што вы ведаеце доктара Фастолфа лепш, чым хто-небудзь іншы. Многія гады вы правялі ў цэсных стасунках з ім, як любімае дзіця і падрастаючая дачка. Вы бачылі яго ў такія моманты і ў такіх умовах, у якіх ніхто іншы яго не бачыў. Як бы вы ні ставіліся да яго цяпер, мінулага гэта змяніць не можа.
І, ведаючы яго так блізка, вы маглі б засведчыць, што яго характар не дазволіў бы яму нанесці шкоду робату наогул, а тым больш робату, які азнаменаваў найвялікшае яго дасягненне. Ці гатовыя вы адкрыта выступіць з такім сведчаннем перад усімі светамі? Гэта было б вялікай дапамогай. Твар Васіліі стаў каменным. «Зразумейце раз і назаўсёды», – адчаканіла Яна, – «я не жадаю, каб мяне ў гэта ўцягвалі». «Але вы павінны. Чаму? Няўжо вы нічым не абавязаны свайму бацьку? Ён жа ваш бацька. Значыць, гэтае слова для вас нешта ці не, паміж вамі існуе біялагічная сувязь. Да таго ж, бацька ці не бацька, ён клапаціўся пра вас. Гадаваў, выхоўваў многа гадоў, у гадаўгу». Васілія ўся дрыжала. Дрыжыкі былі бачныя, у яе стукалі зубы. Яна паспрабавала загаварыць, не змагла, сутаргава ўздыхнула раз другі. Потым паспрабавала зноў. «Жыскар», – сказала яна, – «ты чуў усё, што тут гаварылася». Жыскар нахіліў галаву. «Так, крошка місі». «А ты, чалавекападобны, Даніл?» «Так, доктар Васілія». «Ты таксама ўсё чуў?» «Так, доктар Васілія». «Вы абодва разумееце, што гэты зямлянін патрабуе, каб я сведчыла пра характар доктара Фасталфа». Абодва робаты кіўнулі. «Ну добра, я буду гаварыць супраць сваёй волі і ў гневе». Я не выступіла з такім сведчаннем толькі таму, што была нечым абавязаная гэтаму майму, бацьку як носьбіту маіх генаў і ў нейкай меры майму выхавацелю. А цяпер выступлю. Слухайце мяне, зямлянін. Доктар Хан Фасталф, частка генаў якога стала і маёй, не клапаціўся пра мяне. Менавіта пра мяне як пра канкрэтную чалавечую асобу. Я была для яго эксперыментальным матэрыялам, аб'ектам назіранняў. Бэйлі матнуў галавой. Я пытаўся не пра гэта. Яна гнеўна адрэзала. Вы запатрабавалі, каб я гаварыла, і я буду гаварыць. Гэта паслужыць вам адказам. Доктара Хана Фасталфа цікавіць толькі адна рэч. Толькі адна. Адзіная. Функцыянаванне чалавечага мозгу. Ён хоча звесці яго да раўнанняў, да працоўнай схемы, да разгаданай шарады і такім чынам заснаваць матэматычную навуку пра чалавечыя паводзіны, якая дазволіць яму прадказваць будучыню чалавецтва. Ён называе яе псіхагісторыяй. Ніколі не паверу, што вы размаўлялі з ім хаця б гадзіну, і ён пра яе не згадаў. Гэта манаманія, якой ён падпарадкоўвае ўсё. Васілія углядзелася ў твар Бэйлі і зларадна ўскрыкнула. «Ну вось, ён з вамі пра яе гаварыў. А значыць, сказаў вам, што робаты цікавяць яго настолькі, наколькі праз іх ён можа падабрацца да чалавечага мозгу. У чалавекападобных робатах ён зацікаўлены настолькі, наколькі праз іх ён можа падабрацца да чалавечага мозгу яшчэ бліжэй. А значыць, ён вам і гэта гаварыў. Тэорыя, якая дазволіла стварыць чалавекападобных робатаў, нарадзілася, я ўпэўнена, з яго спроб спасцігнуць чалавечы мозг, і ён утойвае яе, ні з кім ёй не дзеліцца, таму што мае намер аднаасобна разгадаць таямніцу чалавечага мозгу за 2 стагоддзі, што яму засталіся. Усё астатняе толькі падручныя сродкі, і я ў тым ліку. Бэйлі, спрабуючы суняць гэты выбух лютасці, спытаў ціха: «Вы? Але якім чынам, доктар Васілія?» Пасля майго нараджэння мяне, як любое іншае немаўля, трэба было даручыць прафесіяналам, а не пакідаць пад апекай дылетанта, хай і бацькі, хай і навукоўца. Нельга было дапускаць, каб доктар Хан Фасталф падвергнуў дзіця ўздзеянню такога асяроддзя. І гэтага не дапусцілі б, каб ён не быў Ханам Фасталфам. Ён пусціў у ход увесь свой прэстыж, звярнуўся да ўсіх, хто быў чым-небудзь яму абавязаны, здолеў пераканаць усіх, ад каго гэта залежала, і дамогся апекі нада мной. «Ён любіў вас», – прамармытаў Бэйлі. «Любіў мяне?» Яму згадзілася б любое немаўля, ды толькі іншых яму не было адкуль узяць. Яму патрабавалася, каб побач з ім рос дзіця. Мозг, які развіваецца. Ён хацеў дасканала вывучыць шляхі яго развіцця, сістэму росту. Для гэтай мэты ён змясціў мяне ў анамальнае асяроддзе і падвергнуў тонкаму эксперыментаванню, зусім не лічачыся з маёй чалавечай асобай. Не магу паверыць, нават калі вы цікавілі яго як прадмет вывучэння, гэта не замінала яму любіць вас саму. Не, вы разважаеце як зямлянін. Магчыма, на зямлі неяк лічацца з біялагічнымі сувязямі, але не тут. Я была для яго эксперыментальным аб'ектам.
і кропка. Нават калі б гэта было так спачатку, доктар Фастолф не мог не палюбіць вас, бездапаможную істоту, давераную яго клопату. Нават калі б не было біялагічнай сувязі, нават калі б вы былі, да прыкладу, зверанём, ён навучыўся б любіць вас. Ах, навучыўся б, паўтарыла яна з горыччу. Вы паняцця не маеце, наколь моцная абыякавасць у такіх людзей, як доктар Фастолф. Калі б для пашырэння яго ведаў спатрэбілася мая смерць, ён не вагаўся б ні секунды. Доктар Васілія, гэта лухта. Ён быў з вамі такім добрым і клапатлівым, што абудзіў у вас у адказ каханне. Я ведаю, вы прапаноўвалі яму сябе. Ён вам і гэта паведаміў. Ну, вядома, ні на секунду нават цяпер ён не задумаўся, а ці будзе мне прыемная такая шчырасць. Так, я прапанувала яму сябе. А што? Ён быў адзіным чалавекам, якога я ведала блізка. Знешне ён быў са мной вельмі пяшчотны, а яго сапраўдных мэт я тады не разумела. Натуральна, я шукала яго. Да таго ж ён паклапаціўся, каб мяне пазнаёмілі з сексуальнай стымуляцыяй ва ўмовах, што кантралююцца. А кантроль вызначаў ён. Я непазбежна павінна была рана ці позна звярнуцца да яго. Абавязкова, бо нікога іншага не было, а ён мне адмовіў. І вы зненавідзелі яго за гэта? Не адразу. Прайшлі гады. Хаця маё сексуальнае развіццё было затарможана і знявечана, і ад наступстваў я не пазбавілася па сёння, я яго не вініла. Я ж ведала так мала. І знаходзіла яму апраўданні. Ён вельмі заняты, у яго ёсць іншыя, яму патрэбна жанчына больш сталая. Вы здзівіліся б, з якой хітрамудрасцю я вынаходзіла прычыны для яго адмовы. Толькі праз некалькі гадоў я ўсведоміла нейкую дзіўнасць і здолела дамагчыся тлумачення твар у твар. «Чаму ты адмовіў мне?» – спытала я. «Пагадзіся ты, гэта магло б накіраваць мяне па правільным шляху, вырашыць усе праблемы». Яна праглынула, змоўкла і на секунду закрыла твар далонню. Бэйлі чакаў, паралізаваны збянтэжанасцю. Твары робатаў не выражалі нічога. Ды Бэйлі не ведаў, ці здольныя яны адчуваць які-небудзь дысбаланс у пазітронных сувязях, які быў бы аналагам чалавечай збянтэжанасці. Васілія працягвала, крыху супакоіўшыся. Ён ухіляўся ад адказу, як мог даўжэй, але я зноў і зноў пыталася, чаму ты адмовіў мне? Сексам ён займаўся. Мне было вядома некалькі выпадкаў. Памятаю, я раптам падумала, што, можа быць, ён аддае перавагу мужчынам. Калі пра дзяцей няма гаворкі, асабістыя перавагі нікога не датычаць, а некаторым мужчынам жанчыны непрыемныя. Або наадварот. Аднак з мужчынам, якога вы называеце маім бацькам, справа стаяла не так. Ён атрымліваў асалоду ад жанчын. Часам такіх жа маладых, якой была я, калі прапанавала яму сябе. Чаму ты адмовіў мне? Урэшце ён адказаў. Здагадайцеся, што? Яна змоўкла і насмешліва чакала, каб ён нешта сказаў. Бэйлі паёжыўся і прамармытаў. Ён не хацеў займацца каханнем з уласнай дачкой. Не гаварыце глупства. Прычым тут гэта? Улічваючы, што на Аўроры рэдкі мужчына ведае сваіх дачок, то кожная яго каханка на некалькі дзесяцігоддзяў маладзейшая за яго можа. Але няважна. Гэта зразумела само сабой. А адказаў ён. Як добра я памятаю кожнае слова. Адказаў ён, дурніца. Калі я звяжу сябе з табой такім чынам, я ж не здолею захаваць аб'ектыўнасць і не змагу вывучыць цябе. У той час я ўжо ведала пра яго цікавасць да чалавечага мозгу. Я нават пайшла па яго прыкладзе і сама стала робатапсіхолагам. Я працавала з Жыскарам і эксперыментавала з яго праграмаваннем. І атрымлівалася ў мяне выдатна, праўда, Жыскар? Праўда, крошка місі, адказаў Жыскар. І я ўбачыла, што чалавек, якога вы называеце маім бацькам, не глядзіць на мяне як на асобу. Ён быў гатовы пакалечыць мяне да канца майго жыцця, абы не рызыкаваць сваёй аб'ектыўнасцю. Яго назіранні значылі для яго больш за маю нармальнасць. У тую хвіліну я зразумела, што такое я і што такое ён, і парвала з ім. Настала гнятлівая цішыня. У Бэйлі стукала ў скронях. Яму хацелася спытаць, а ці не маглі б вы ўлічыць эгацэнтрызм вялікага навукоўца? Усю важнасць праблемы. Ці не маглі б вы быць паблажлівай да слоў, верагодна сказаных у раздражненні чалавекам, якога прымусілі абмяркоўваць тое, чаго ён абмяркоўваць не хацеў?
І хіба лютасць Васіліі цяпер не тое ж самае пачуццё? Хіба яе зацыкленасць на ўласнай нармальнасці, што б яна не мела на ўвазе пад гэтым, нежаданне лічыцца, магчыма, з найважнейшымі дзвюма праблемамі, што стаяць перад чалавецтвам, прыродай чалавечага мозгу і асваеннем галактыкі, не ўяўляе сабой той жа эгацэнтрызм, але значна менш апраўданы. Але спытаць пра гэта ўголас ён не мог. Не ведаў, як прымусіць яе зразумець, ды і ці зразумеў бы ён сам, калі б яна адказала. Што ён робіць на гэтай планеце? Зразумець іх норавы і звычай яму не ўдавалася, колькі б іх яму не тлумачылі. А яны не маглі зразумець яго маральных каштоўнасцей. «Прабачце, доктар Васілія», – сказаў ён тужліва. «Я разумею, што вы гневаецеся, але калі на хвіліну вы забудзеце пра свой гнеў і замест гэтага падумаеце пра доктара Фастолфа і забітага робата, то ўпэўніцеся, што гаворка ідзе пра зусім розныя рэчы. Нават калі доктар Фастолф і хацеў назіраць за вамі як за аб'ектам даследаванняў, няхай і цаной вашага шчасця, адсюль і на мільён светлавых гадоў не вынікае, што ў яго магло ўзнікнуць жаданне знішчыць чалавекападобнага робата сваё апошняе дасягненне. Васілія пабагравела і закрычала. «Хіба нельга зразумець, зямлянін, пра што я гавару? Хіба я стала б расказваць пра тое, пра што расказала, толькі таму, што вырашыла бы быццам вам, ды і каму заўгодна яшчэ будзе цікавая сумная гісторыя майго жыцця. Па-вашаму, мне прыемна выварочвацца на выварат? Я расказала гэта дзеля таго, толькі каб даказаць вам, што доктар Хан Фастолф, мой біялагічны бацька, як вы не стамляецеся мне напамінаць, сапраўды знішчыў Джандера. Вядома, гэта быў ён. Дагэтуль я маўчала. Таму, што да вас ні ў каго не хапіла ідыятызму спытаць у мяне і яшчэ з-за захаванага ў мяне нежадання шкодзіць гэтаму чалавеку. Але цяпер, калі вы спыталі, я заяўляю, што гэта ён, клянуся Аўрорай. І буду паўтараць гэта ўсюды і перад усімі. Афіцыйна, калі спатрэбіцца. Доктар Хан Фастолф знішчыў Джандера Панела. Я абсалютна ўпэўненая. Цяпер вы задаволены? Бэйлі ў жаху ўтаропіўся на жанчыну, якая страціла кантроль над сабой. Ён прамармытаў нешта незвязнае і паўтарыў. Я нічога не разумею, доктар Васілія. Калі ласка, супакойцеся і падумайце. Навошта доктару Фастолфу было знішчаць Джандера? Якое гэта мае дачыненне да ягоных учынкаў з вамі? Па-вашаму, ён хацеў такім чынам паквітацца з вамі. Васілія дыхала часта і цяжка. Бэйлі амаль неўсвядомлена адзначыў сабе, што яе грудзі быццам большыя за грудзі Гледыі, хоць абедзве аднолькава хударлявыя. Здавалася, яна заціскае свой голас, каб той не вырваўся з-пад кантролю. Я ж сказала вам, землянін, што Хан Фастолф вёў назіранні за чалавечым мозгам. Ён без ваганняў падвяргаў яго ўсялякім стрэсам, каб ацэньваць вынікі, і аддаваў перавагу асобаму мозгу, напрыклад, немаўляці, каб назіраць яго ў развіцці, любы мозг, абы не заўрадны. Але якое гэта? Спытайце ў сябе, чаму яго зацікавіла іншапланетніца. Гледыя. Я напрамую спытаў у яго, і ён растлумачыў. Яна нагадвае яму вас, і падабенства сапраўды вялікае. А калі вы сказалі гэта ў пачатку нашай размовы, мне стала смешна, і я спытала, ці паверылі вы яму. І спытаю зноў, вы яму паверылі? З якой нагоды я засумняваўся б у ягоных словах? Таму што гэта няпраўда. Падабенства, магчыма, прыцягнула яго ўвагу да яе, але сапраўдная падаплёка ягонай цікавасці да гэтай іншапланетніцы ў тым, што яна іншапланетніца. Яна вырасла на Салярыі, дзе грамадская мараль і этыка не падобныя на аўрарыянскія. Такім чынам яму выпаў выпадак вывучыць мозг, сфармаваны ў іншых умовах, чым наш, і ўсталяваць цікавыя суадносіны. Няўжо вам гэта не зразумела? І калі ўжо на тое пайшло, чаму яго зацікавілі вы, зямлянін? Няўжо ён такі дурны і верыць, быццам вы здольныя знайсці рашэнне аўрарыянскай праблемы, нічога не ведаючы пра Аўрору? Раптам зноў умяшаўся Даніл, і Бэйлі нават здрыгануўся. «Доктар Васілія», – сказаў Даніл, – партнёр Элайджа знайшоў рашэнне праблемы на Салярыі, хоць нічога пра Салярыю не ведаў. «Так», – кісла пагадзілася Васілія, – як абвясціла ўсім светам гіперхвалевая праграма.
Бывае, што маланка ўдарае ў дом, але не думаю, быццам хан Фастолф верыць, што маланка можа тут жа ўдарыць у яго другі раз. Не, зямлянін, вы з самага пачатку прыцягнулі яго тым, што вы зямлянін. Яшчэ адзін іншапланетны мозг для вывучэння і маніпуляцыі. Але доктар Васілія, вы ж не можаце сур'ёзна верыць, што ён здольны ў крытычных абставінах, жыццёва важных для Аўроры, выклікаць сюды зусім нікчэмнага чалавека, толькі каб вывучаць ягоны мозг. Яшчэ як здольны. Хіба не ў гэтым сутнасць усяго, пра што я вам расказала? Ніякі крызіс, які пагражае Аўроры, у ягоных вачах не параўнаецца па важнасці з рашэннем загадкі мозгу. Магу дакладна сказаць, што ён адкажа, калі вы зададзіце яму такое пытанне. Аўрора можа ўзвысіцца ці ўпасці, квітнець ці занепадаць, але ўсё гэта глупства ў параўнанні з праблемай мозгу, бо калі людзі па-сапраўднаму зразумеюць мозг, дык усё страчанае за тысячагоддзі бяздумнасці ці няслушных рашэнняў будзе выпраўлена за дзесяцігоддзе спрактыкаванага кіраўніцтва чалавечым развіццём, натхнёнага ягонай марай пра псіхагісторыю. Ён пусціць у ход гэты аргумент для апраўдання чаго заўгодна, хлусні, жорсткасці, чаго заўгодна, і проста заявіць, што ўсё гэта служыла задачы спасціжэння мозгу. Не ўяўляю, каб доктар Фастолф быў здольны на жорсткасць. Ён жа найдабрэйшы чалавек. Няўжо? Колькі часу вы правялі з ім? Некалькі гадзін на зямлі 3 гады таму. І дзень цяпер тут на Аўроры. Цэлы дзень, цэлы дзень. Я 30 гадоў была з ім увесь час, і з тых часоў уважліва сачыла за ягонай кар'ерай на адлегласці. А вы, зямлянін, правялі з ім цэлы дзень? Дык за гэты дзень ён ніяк не прынізіў вас, не напужаў? Бэйлі прамаўчаў. Ён згадаў руку з камбісуткам, якую перахапіў Даніл, пра асабістую, што так яго змучыла ілюзіямі, пра працяглую прагулку па-за домам, задуманую як праверка яго здольнасці прызвычайвацца да адкрытых прастораў. «Ага», — сказала Васілія. «Ваш твар, зямлянін, не такая непранікальная маска, як вы, напэўна, думаеце. Ён пагражаў вам псіхічным зандаваннем?» «Пра яго згадвалася», — адказаў Бэйлі. «Усяго 1 дзень, і ўжо згадвалася, мяркую, вам зрабілася не па сабе». «Так. А прычыны пра яго згадваць не было?» «Не, прычына была», — паспешна запярэчыў Бэйлі. «Я сказаў, што ў мяне мільганула думка, якую я тут жа забыў. І цалкам лагічна было ўказаць, што псіхічнае зандаванне магло б дапамагчы мне ўзгадаць гэтую думку». «Гэта не прычына», — сказала Васілія. «Псіхічнае зандаванне недастаткова выбіральнае для падобнага, а вось шанцы на незваротныя пашкоджанні мозгу не такія ўжо малыя. Але не тады, калі зандаванне праводзіць спецыяліст. Доктар Фастолф, напрыклад. Ён? Ды ён не адрозніць адзін канец зонда ад другога. Ён тэарэтык, а не практык. Хай не ён, але спецыяліст. Уласна, доктар Фастолф не казаў, што правядзе зандаванне сам. Не, зямлянін, такіх спецыялістаў не існуе. Падумайце ж. Калі б хто-небудзь мог праводзіць псіхічнае зандаванне людзей са 100% гарантыяй, і калі хан Фастолф так ужо заклапочаны праблемай дэактывацыі робата, чаму ён не прапанаваў, каб яго падвергнулі зандаванню? Яго? Ды няўжо вам самому гэта ў галаву не прыйшло? Любы хоць колькі-небудзь мыслячы чалавек прыйшоў бы да высновы, што Фастолф вінаваты. Адзінае сведчанне на яго карысць – гэта яго ўласныя заявы пра сваю невінаватасць. Дык чаму ж ён не прапануе давесці гэтую невінаватасць з дапамогай псіхічнага зандавання, якое паказала бы, што нетры яго мозгу ніякіх прыкмет вінаватасці не ўтрымліваюць? Ён прапаноўваў падобнае, зямлянін. Не. Ва ўсякім разе, у размове са мной. Таму што ён ведае, што гэта смяротна небяспечна. А вам без ваганняў прапанаваў проста паназіраць, як ваш мозг працуе ў стрэсавай сітуацыі, як вы рэагуеце на страх. Або ён вырашыў, што псіхічнае зандаванне, як бы яно не было небяспечнае для вас, можа даць яму цікавыя дадзеныя пра часткі вашага мозгу зямной мадэлі. Дык скажыце, жорстка гэта? Бэйлі адмахнуўся ад яе пытання рэзкім рухам правай рукі. Але якое дачыненне гэта мае да таго, чым мы займаемся? Да робазабойства. Саляр'янка Гледыя прыцягнула ўвагу майго бацькі. У яе цікавы мозг гэта снен. Значыць, для яго мэтаў.
Таму ён пазычыў ёй робата, Джандера, жадаючы паглядзець, што адбудзецца, калі жанчына, якая вырасла не на Аўроры, будзе праводзіць час з робатам ва ўсіх адносінах падобным да чалавека. Ён ведаў, што жанчына з Аўроры хутчэй за ўсё неадкладна выкарыстае робата ў сексуальных мэтах з поўным спакоем. Прызнаюся, мне гэта было б няпраста, таму што я расла ў ненармальнай абстаноўцы, але да звычайнай аўрарыянкі гэта не адносіцца. Для салярыянкі ж гэта было б надзвычай цяжка, паколькі яна вырасла ў вельмі роботызаваным свеце, і ў яе выпрацаваліся ўстойлівыя стэрэатыпы ў дачыненні да робатаў. Гэтае адрозненне магло даць шмат матэрыялу майму бацьку, які спрабуе вывесці з гэтых варыяцый сваю тэорыю функцыянавання мозгу. Хан Фастолф вычакаў паўгода, каб салярыянка дасягнула кропкі, калі магла паспрабаваць эксперыментальна. «Ваш бацька», – перапыніў Бейлі, нічога не ведаў пра адносіны Гледыі і Джандера. «Хто вам гэта сказаў, землянін? Мой бацька. Гледыя? Калі ён, то, натуральна, гэта звычайная хлусня. А калі яна, то, верагодна, ёй пра гэта нічога не было вядома». Не сумнявайцеся, Фастолф ведаў, што адбываецца. Інакш і быць не магло, паколькі ён вывучаў, як умовы жыцця на салярыі ўздзейнічаюць на чалавечы мозг. А потым ён падумаў, я ў гэтым упэўнена так, нібы чытала яго думкі. Ён падумаў, што адбудзецца, калі гэтая жанчына, якая толькі-толькі пачала абапірацца на Джандера, раптоўна, без усялякіх прычын яго страціць. Як паступіла б аўрарыянка, ён ведаў, адчула б некаторае расчараванне, а потым пачала б шукаць замену. Але як паступіць салярыянка? І вось ён выводзіць Джандера са строю. Знішчае каштоўнейшага робата, толькі каб задаволіць пошлую цікаўнасць? Пачварна, праўда? Але менавіта гэта і зрабіў бы хан Фастолф. Так што, зямлянін, адпраўляйцеся да яго і скажыце, што яго маленькая гульня скончана. Калі планета ў цэлым не лічыць яго вінаватым, пасля таго, як я выкажу ўсё, што лічу патрэбным, грамадская думка зменіцца кардынальна. Бейлі нейкі час сядзеў у поўным аслупяненні, а Васілія глядзела на яго з змрочным трыумфам. Твар яе быў бязлітасны і зусім не быў падобны на твар Гледыі. Больш ён ужо нічога не мог. Бейлі ўстаў, адчуваючы сябе вельмі старым, значна старэйшым за свае 45 гадоў, дзіцячы ўзрост для аўрарыянцаў. Дагэтуль усе яго спробы завяршаліся нічым. Не, горш за тое. Пасля кожнага зробленага ім кроку вяроўка на горле доктара Фастолфа зацягвалася яшчэ мацней. Ён зірнуў уверх на празрысты столь. Сонца стаяла высока, але відавочна мінула зеніт, бо выглядала зусім цьмяным. Яго то і справа зацягвалі палосы аблокаў. Васілія, відавочна, паглядзела на столь услед за ім. Яе рука прабегла па краі доўгага стала, каля якога яна сядзела. Столь стала матавай, і адразу ж пакой заліла яркае святло, таксама аранжаватае, як і само сонца. Мяркую, размова скончана. Больш у мяне няма прычын бачыцца з вамі, зямлянін. Ці ў вас са мной. Бадай, вам лепш пакінуць Аўрору. Вы ўжо прычынілі, яна суха усміхнулася і дагаварыла амаль з лютасцю. Майму бацьку прыстойна шкоды, хоць і менш, чым ён заслугоўвае. Бейлі ступіў да дзвярэй, і абодва яго робаты апынуліся побач з ім. Жыскар прамовіў упаўголаса. «Сэр, вам нядобра». Бейлі паціснуў плячыма. Што ён мог адказаць? «Жыскар», – сказала ім услед Васілія. «Калі доктар Фастолф перастане ў табе мець патрэбу, ты пяройдзеш да мяне». «Так, з дазволу доктара Фастолфа, крошка місі», – адказаў жыскар, незварушна гледзячы на яе. Яе усмешка набыла цеплыню. «Калі ласка, жыскар?» «Мне ўвесь час цябе не хапае. Я часта пра вас думаю, крошка місі». Бейлі паглядзеў на дзверы. «Доктар Васілія, ці няма ў вас асабістай, якой я мог бы скарыстацца?» Васілія вытрашчыла вочы. «Вядома, не, зямлянін, у інстытуце ёсць камунальныя асабістыя. Вашы робаты, несумненна, знойдуць дарогу». Ён утаропіўся на е і паківаў галавой. Натуральна, яна не хацела, каб нейкі зямлянін занёс інфекцыю ў ее пакоі, і ўсё роўна ён разлаваўся і сказаў, проста каб даць выхад гневу. «Доктар Васілія, на вашым месцы я б не стаў заяўляць пра віну доктара Фастолфа». «А што мне перашкодзіць? Небяспека выкрыцця вашай сувязі з Грэмыёнісам. Небяспека для вас. Не будзьце смешным.
Вы ж прызналі, што ніякай змовы паміж мной і Грэмыёнісам не было. Зусім не. Я прызнаў, што ёсць падставы меркаваць, што прамой змовы знішчыць Джандера паміж вамі і Грэмыёнісам усё-такі не было. Але застаецца магчымасць ускоснага падбухторвання. Вы вар'ят. Што гэта яшчэ за ўскоснае падбухторванне? Я не хачу абмяркоўваць гэтага ў прысутнасці робатаў доктара Фастолфа. Хіба што вы будзеце настойваць. Але навошта? Вы і так выдатна разумееце, пра што ідзе гаворка. У Бейлі уласна не было ніякай надзеі, што яна трапіцца на гэты кручок, а вось яшчэ мацней пагоршыць сітуацыю гэта магло. Але не. Васілія нахмурылася і нібы ўся сцялася. Ага, значыць, ускоснае падбухторванне, чым бы яно ні было, усё-такі мела месца, падумаў Бейлі. І гэта прытармозіць яе, пакуль яна не здагадаецца, што я блефаваў. А ў голас ён сказаў, крыху падбадзёрыўшыся. Паўтараю, нічога не кажыце пра доктара Фастолфа. Натуральна, ён не ведаў, колькі часу выйграў, магчыма, вельмі мала. Раздзел 11. Грэмыёніс. Яны зноў сядзелі ў машыне, усе трое спераду, Бейлі зноў пасярэдзіне, адчуваючы лёгкі ціск з абодвух бакоў. Ён быў удзячны ім за нязменную клапатлівасць, хай яны і былі ўсяго толькі машынамі, няздольнымі адступіць ад атрыманых інструкцый. А потым падумаў. Навошта трэба адкараскацца ад іх гэтым словам? Машыны. Яны добрыя машыны ў сусвеце людзей, якія часам бываюць злымі. Якое ж у мяне права ставіць супрацьпастаўленне машыны, людзі вышэй за супрацьпастаўленне дабро, зло, і ўжо Даніла я не магу лічыць проста машынай. Я мушу зноў спытаць у вас, сэр, сказаў Жыскар. Вам не добра? Бейлі матнуў галавой. Я адчуваю сябе добра, Жыскар, і рады знаходзіцца тут з вамі абодвума. Неба амаль паўсюль было белым, а дакладней сераватым. Дзьмуў лёгкі вецер, і было вельмі прахладна, як паспеў заўважыць Бейлі, пакуль яны ішлі да машыны. «Партнёры Лайдж», — сказаў Даніл. «Я уважліва слухаў вашу размову з доктарам Васіліяй. Мне не хацелася б асуджаць тое, што казала доктар Васілія, але я абавязаны сказаць вам, што, паводле маіх назіранняў, доктар Фастолф вельмі абавязковы і добры чалавек. Наколькі вядома мне, ён ніколі не бываў наўмысна жорсткім і ніколі, наколькі я магу меркаваць, не прыносіў дабрабыт іншага чалавека ў ахвяру сваёй цікаўнасці». Бейлі паглядзеў на твар Даніла. Нейкім чынам ён пераконваў у яго глыбокай шчырасці і спытаў. «А ты мог бы сказаць нешта на шкоду доктару Фастолфу, калі б ён сапраўды быў жорсткі і бязлітасны? Я мог бы прамаўчаць, але прамаўчаў бы, калі б, схлусіўшы, я нанёс шкоду праўдзівай міс Васіліі, кінуўшы цень на яе праўдзівасць, і калі прамаўчаўшы, я нанёс бы шкоду доктару Фастолфу, надаўшы вагу праўдзівым абвінавачанням супраць яго. І калі б, на маю думку, абедзве гэтыя шкоды былі прыкладна роўныя па сіле, тады я мусіў бы прамаўчаць. Шкода праз дзеянне, як правіла, пераважае над шкодай ад пасіўнасці, калі, вядома, усе астатнія ўмовы прыкладна роўныя. У такім выпадку, сказаў Бейлі, хоць першы закон сцвярджае, робат не можа нанесці шкоду чалавеку або сваім бяздзеяннем дапусціць, каб чалавеку была нанесена шкода, два складнікі закона нероўныя. Ты кажаш, што шкода ад дзеяння большая за шкоду ад бяздзеяння. Словы закона толькі прыкладна адпавядаюць пастаянным ваганням пазітронна-матывацыйнай сілы ў сувязях мозгу робата. Партнёры Лайдж маіх ведаў недастаткова, каб выказаць гэта матэматычна, але мае памкненне мне вядомыя. І яны заўсёды падштурхоўваюць сябе аддаць перавагу нерабенню перад рабеннем, калі шкода ад таго і ад другога прыкладна аднолькавая. У цэлым так. І заўсёды аддаваць перавагу праўдзе перад праўдай, калі шкода ад іх аднолькавая. Гэта значыць у цэлым. У дадзеным выпадку, раз ты абвяргаеш доктара Васілію і тым наносіш ёй шкоду, зрабіць гэта ты можаш толькі таму, што, кажучы праўду, змякчаеш дзеянне першага закона? Менавіта так, партнёр Элайдж. Тым не менш ты сказаў бы тое ж самае, нават калі б гэта была хлусня,
калі б доктар Фастолф з дастатковай сілай праінструктаваў цябе схлусіць такім чынам у выпадку неабходнасці, не паведамляючы, што ты атрымаў гэтыя інструкцыі. Пасля паўзы Даніл адказаў. Менавіта так, партнёр Элайдж. Заблытаны клубок, Даніл. Але ты па-ранейшаму верыш, што доктар Фастолф не забіваў Джандера Панела. Мой досвед зносін з ім, партнёр Элайдж, пераконвае мяне, што ён праўдзівы і што ён не нашкодзіў бы сябру Джандеру. Аднак доктар Фастолф сам выклаў важкую прычыну, з якой ён мог бы гэтак зрабіць, а доктар Васілія назвала другую, не менш важкую і нават больш недаравальную, чым першая. Бейлі крыху падумаў. Калі любая з іх стане здабыткам галоснасці, у віну доктара Фастолфа паверыць кожны. Раптам Бейлі павярнуўся да Жыскара. А ты, Жыскар? Ты ведаеш доктара Фастолфа даўжэй, чым Даніл. Ты згодны, што доктар Фастолф не мог гэтага зрабіць, не мог знішчыць Джандера, таму што гэта не адпавядае яго характару, наколькі ён табе вядомы. Так, сэр. Бейлі няўпэўнена паглядзеў на твар робата, больш прымітыўны ў параўнанні з Данілам. Наколькі можна давяраць яму як другому сведку? Ці не будзе ён ісці за Данілам, які б кірунак той не абраў? Ты ж ведаў доктара Васілію, праўда? Спытаў Бейлі затым. Я ведаў яе вельмі добра, адказаў Жыскар, і яна табе падабалася, наколькі я разумею. Многа гадоў я прыглядаў за ёй, і гэты абавязак не прыносіў мне ніякіх цяжкасцяў. Хоць яна цябе перапраграмавала, яна была вельмі ўмелай. Ці стала б яна хлусіць пра свайго бацьку, гэта сімвол. Значыць, пра доктара Фастолфа? Жыскар завагаўся. Не, сэр, значыць, па-твойму, яна кажа пра яго праўду. Не зусім, сэр. Я думаю, што яна сама верыць у тое, што кажа праўду. Але чаму яна верыць, што страшныя рэчы, якія яна пра яго кажа? Праўда, калі насамрэч ён такі, якім яго цяпер мне апісаў Даніл. Жыскар сказаў павольна. Яе азлобілі некаторыя падзеі ў яе юнацтве. Падзеі, адказным за якія яна лічыць доктара Фастолфа. І ў пэўнай меры ён сапраўды апынуўся іх мімавольнай прычынай. Мне здаецца, ён не меркаваў, што названыя падзеі прывядуць да тых наступстваў, да якіх яны прывялі. Але людзі не кіруюцца выразнымі законамі, як робаты, а таму амаль у любых умовах цяжка разабрацца ў складаным перапляцэнні прычын, што падахвочваюць іх да тых ці іншых учынкаў. Што праўда, то праўда, прамармытаў Бейлі. Вы лічыце, што няма ніякай надзеі знайсці доказы невінаватасці доктара Фастолфа? Спытаў Жыскар. Бровы Бейлі сышліся на пераносіцы. Не выключана. Я не бачу выйсця, а калі доктар Васілія выканае сваю пагрозу. Але вы загадалі ёй маўчаць. Вы растлумачылі, што інакш яна падвергне сябе небяспецы. Бейлі хітнуў галавой. Гэта быў блеф. Я проста не ведаў, што мне сказаць. Так, значыць, вы вырашылі спыніць расследаванне? Не, амаль крыкнуў Бейлі. Датычы гэта толькі Фастолфа, магчыма, я і махнуў бы рукой. Урэшце рэшт, што яму па сутнасці пагражае? Робатазабойства, відаць, нават не лічыцца крымінальным злачынствам, а толькі парушэннем грамадзянскага кодекса. У найгоршым выпадку ён страціць палітычны ўплаў і, можа быць, будзе вымушаны на час перапыніць свае навуковыя даследаванні. Мне не хацелася б, каб гэта адбылося, але калі я больш зрабіць нічога не магу, то значыць не магу. І датычы гэта толькі мяне. Я таксама бадай здаўся бы. Няўдача пашкодзіла б маёй рэпутацыі, але цагляны дом без цэглы не пабудуеш. Я вярнуўся б на зямлю трохі запэцканы. Быў бы вымушаны весці ўбогае жыццё без прывілеяў, але гэта пагражае кожнаму зямляніну і зямлянцы. Людзям і лепшым за мяне даводзілася цярпець такую ж несправядлівасць. Але гаворка ідзе пра зямлю. Калі я пацярплю няўдачу, то не толькі доктару Фастолфу і мне давядзецца страціць многае. Гэта пакладзе канец усялякай надзеі землянаў адкрыць для сябе галактыку. Вось чаму пацярпець няўдачу я не маю права і мушу так ці інакш працягваць расследаванне да таго часу, пакуль мяне не выкінуць з гэтай планеты. Дагаварыўшы апошнюю тыраду амаль бязгучным шэптам, Бейлі раптоўна падняў галаву і прабурчаў. Чаму мы тырчым тут, Жыскар? Або ты ўключыў матор для ўласнай забавы? З усёй павагай, сэр, адказаў Жыскар. Вы не далі ўказанняў, куды вас весці.
Сапраўды, прабач, Жыскар. Спачатку завязі мяне да бліжэйшай з камунальных асабістых, пра якія згадала доктар Васілія. Для вас абодвух такой праблемы не існуе, а ў мяне ёсць мачавая пузыр, і ён патрабуе, каб яго апаражнілі. Затым таксама паблізу ў якое-небудзь месца, дзе можна паесці, а то ў мяне жывот падвяло ад голаду. А затым, партнёр Элайдж? Спытаў Даніл. Сказаць праўду, я не ведаю, Даніл. Аднак, расправіўшыся з гэтымі чыста фізічнымі патрэбамі, я што-небудзь прыдумаю. Бэйлі так хацелася самому паверыць у гэта. Машына нядоўга слізгала над зямлёй. Неўзабаве яна замерла, злёгку пагойдваючыся, і Бэйлі адчуў звыклы камяк у горле. Гэта ледзь прыкметнае балансаванне нагадала яму, што ён знаходзіцца ўнутры машыны, і рассеяла часовае адчуванне бяспекі, якое ўзнікла дзякуючы сцэнкам і робатам па баках. За шклом наперадзе, па баках і ззаду, калі вывернуць шыю, бялела неба і зелянела лістота. Складнікі звонку, іншымі словамі пустаты. Ён сутаргава глынуў. Спыніліся яны перад невялікім будынкам. «Гэта камунальнае асабістае?» – спытаў Бэйлі. «Бліжэйшая партнёр Элайдж з размешчаных на тэрыторыі інстытута», – адказаў Даніл. «Вы хутка яе адшукалі. Або гэтыя ўстановы пазначаны на плане, адбітым у вашай памяці». «Менавіта так, партнёр Элайдж. У ёй хто-небудзь ёсць?» «Магчыма, партнёр Элайдж, але 3-4 могуць карыстацца ёю адначасова. Для мяне месца знойдзецца. Па ўсёй верагоднасці партнёр Элайдж. Ну дык выпусціце мяне. Я пайду пагляджу». Робаты не варухнуліся. Жыскар сказаў: «Сэр, мы не можам увайсці туды з вамі. Я ведаю, Жыскар. Мы не зможам ахоўваць вас належным чынам». Бэйлі нахмурыўся. Больш прымітыўны робат, натуральна, валодае менш гнуткай свядомасцю. Значыць, раптам усвядоміў ён, яму пагражае небяспека, што яны не адпусцяць яго ад сябе і такім чынам не дадуць увайсці ў асабістую. Ён надаў голасу нецярплівую настойлівасць і звярнуўся да Даніла, якому чалавечыя патрэбы, верагодна, былі больш зразумелыя. «Нічога не магу зрабіць, Жыскар. Даніл, у мяне няма выбару. Выпусціце мяне з машыны». Жыскар глядзеў на Бэйлі, але не зрабіў ніводнага руху. І Бэйлі з жахам чакаў, што робат прапануе яму справіць патрэбу на суседняй лужку, нібы ён дзікая жывёла. Але праз секунду Даніл сказаў: «Думаю, у гэтым выпадку мы павінны не замінаць партнёру Элайджу зрабіць па-свойму». Тады Жыскар сказаў Бэйлі: «Калі вы можаце крыху пачакаць, сэр, я падыду да будынка першым». Бэйлі скрывіўся і тужліва глядзеў, як Жыскар паволі накіраваўся да будыніны, а потым, не спяшаючыся, абышоў вакол яе. Бэйлі мог бы загадзя прадказаць, што варта Жыскару адысці, як яму стане зусім невыносна. Ён спрабаваў адцягнуцца, аглядаючы навакольнасці. Уважлівей углядзеўшыся, ён выявіў, што белае неба сям-там прарэзваюць тонкія лініі правадоў. Зрэшты, заўважыў ён іх не адразу, а спярша ўбачыў авальны прадмет, які слізгаў пад аблокамі. Нейкая машына, але яна не ляціць вольна, а падвешана да гарызантальнага дроту. Ён прасачыў дрот вачыма спачатку наперад, потым назад, убачыў іншыя драты, а потым яшчэ адну машыну, далей, і яшчэ адну зусім далёка. Гэтая выглядала невыразнай плямкай, і Бэйлі здагадаўся, што яна азначае толькі па аналогіі з 2 бліжэйшымі. Значыць, для перамяшчэння па тэрыторыі інстытута выкарыстоўваецца канатная дарога. Як тут усё раскідана, падумалася Бэйлі. Як марнатраўна інстытут з'ядае вольную прастору. Аднак пры гэтым ён амаль не з'ядаў паверхні. Будыніны стаялі адна ад адной так далёка, што расліннасць выглядала некранутай, і вырашыў Бэйлі, дрэвы, травы і жывёлы жывуць сабе, як у пустацэ. Салярыя, узгадалася яму, была пустой. Без сумневу, усе касмасветы былі пустымі, калі Аўрора, самая населеная з іх, выглядала зусім пустой нават тут, у самым забудаваным рэгіёне. А зрэшты, і зямля, калі не лічыць гарадоў, таксама пустая. Але гарады ж на ёй ёсць. Бэйлі раптам ахапіла туга па доме, і ён не адразу здолеў яе задушыць. «А, друг Жыскар скончыў агляд», – сказаў Даніл. Жыскар ужо падыходзіў да іх, і Бэйлі пачаў з'едліва: «Ну, ты будзеш такі ласкавы, што дазволіш мне».
Ён асёкся. Навошта марнаваць сарказмы на бяздушных робатаў? Уяўляецца дастаткова дакладным, што асабістае свабоднае. Выдатна, дык адыдзі з дарогі. Бэйлі расчыніў дзверцы машыны і сышоў на пясок вузкай дарожкі. Потым хутка закрочыў да мэты ў суправаджэнні Даніла. Каля дзвярэй збудавання Даніл моўчкі паказаў, якую панель трэба націснуць, каб увайсці. Сам ён не адважыўся да яе дакрануцца. Відавочна, дакрануцца без прамога загаду азначала б наўмысна ўвайсці, а нават намер не дапускаўся. Бэйлі націснуў панель і ўвайшоў, пакінуўшы робатаў за дзвярыма. Толькі калі яна зачынілася, ён сцяміў, што Жыскар ніяк не мог увайсці ў асабістую і праверыць, ці вольная яна. Значыць, робат меркаваў па нейкіх знешніх прыкметах. Працэдура даволі такі ненадзейная. Тут Бэйлі засмучана ўсвядоміў, што ўпершыню апынуўся цалкам ізаляваным, адгароджаным ад сваіх абаронцаў. Яны з таго боку дзвярэй, і калі з ім што-небудзь здарыцца, увайсці сюды ім будзе няпроста. А што, калі ён апынецца тут не адзін? Што, калі які-небудзь вораг папярэджаны Васіліяй, яна ж ведала, што яму трэба наведаць асабістую, ужо схаваўся дзесьці тут унутры. І тут Бэйлі з трывогай сцяміў, што ён неўзброены. На зямлі, безумоўна, такога б не здарылася. Праўда, збудаванне было невялікае. Шэраг 6 невялікіх урыналаў, маленькія ракавіны, таксама 6. Ні душа, ні асвяжальнікаў адзення, ні брыцвачаў, 6 падзеленых перагародкамі кабінак, кожная з маленькімі дзвярцамі. А што, калі ў адной прытаіўся хтосьці? Дзверцы не даходзілі да падлогі, і, бязгучна ступаючы, ён нахіляўся і зазіраў пад кожную. Ці не выявяцца там ногі? Потым пачаў па чарзе адчыняць дзверцы, прымерваўся і імкліва расчыняў, гатовы тут жа яе зачыніць і выскачыць узвонку. Усе кабінкі аказаліся пустымі. Ён агледзеўся ў пошуках іншых укромных куткоў. Іх не было. Ён падышоў да дзвярэй узвонку і ўбачыў, што нічога падобнага на замкі на ёй няма. Зрэшты, натуральна. Асабістая відавочна прызначалася для некалькіх наведнікаў адразу. Значыць, у іншых павінна быць магчымасць уваходзіць па меры патрэбы. Пайсці і паехаць, шукаць іншую. Няёмка. Ды і трываць ён ужо не мог. На секунду ён разгубіўся, не ведаючы, які ўрынал абраць. Падыдзі да любога і дзейнічай. Але ж так жа можа зрабіць і ўсякі іншы чалавек. Ён прымусіў сябе зрабіць выбар і, адчуваючы поўную неабароненасць, выявіў, што яго мачавы пузыр заўпарціўся. Жаданне палегчыцца было невыноснае, але даводзілася чакаць, пакуль не расплывецца страх ад назойлівай думкі, што зараз сюды хтосьці ўвойдзе. Не вораг, а наогул хтосьці. Але тут ён падумаў, што робаты, калі і не перашкодзяць чужому ўвайсці, дык ужо, безумоўна, затрымаюць яго. Гэтая выснова дапамагла яму расслабіцца. Ён завяршыў апаражненне пузыра і з велізарнай палёгкай збіраўся павярнуцца і адысці да ракавіны, як раптам у вушы яму ўдарыў даволі пранізлівы голас, які ледзь дрыжучы прамовіў: «Вы Элайджа Бэйлі?» Бэйлі скамянеў. Столькі асцярог, столькі перасцярог, і ён не пачуў, як хтосьці ўвайшоў. Значыць, пад канец уся яго ўвага засяродзілася на простценькім фізіялагічным адпраўленні, якое ніяк не павінна было займаць яго думкі. Старэй ён, ці што? Праўда, нічога палахальнага ў гуках гэтага голасу не было. Ні найменшай пагрозы. Ці яго проста падтрымлівае ўпэўненасць, што, калі не Жыскар, дык Даніл у любым выпадку абараніў бы яго ад небяспекі. Прыгнятаў яго сам факт таго, што адбылося. Ні разу за ўсё яго жыццё да яго ў асабістай не падыходзіў ніводны чалавек і ўжо тым больш не аклікаў яго. На зямлі гэта было б нечуваным парушэннем прыстойнасці, а на салярыі, а да гэтай хвіліны і на аўроры, ён карыстаўся толькі асабістымі. Голас нецярпліва паўтарыў: «Ну, паслухайце». «Вы ж Элайджа Бэйлі?» Вельмі павольна Бэйлі абярнуўся. Ён убачыў мужчыну сярэдняга росту у вытанчаным, выдатна пасаджаным адзенні розных адценняў сіні, светласкуры, бялявы, з вусікамі крыху цямнейшымі за валасы. Бэйлі міжволі утаропіўся на пухнатыя валасы над верхняй губой. Упершыню ён бачыў вусатага касміта. Бэйлі, скаваючы пякучы сорам, што загаварыў у асабістай,
Я Елайджа Бейлі. Уласны голас прагучаў у яго вушах, як сіплы фальшывы шэпт. Касміт відавочна палічыў яго фальшывым. Прыжмурыўшы вочы, ён упіўся позіркам у твар Бейлі. Робаты знадворку сказалі, што тут знаходзіцца Элайджа Бейлі, але вы зусім не падобны да сябе ў гіперхвалёўцы, ані не падобны. Ох, ужо мне гэтая ідыёцкая пастаноўка, люта падумаў Бейлі. Відаць, да сканчэння веку кожны, з кім яму давядзецца сустрэцца, будзе загадзя атручаны гэтай неверагоднай выдумкай. Ніхто не паставіцца да яго як да звычайнага чалавека, здольнага памыляцца і цярпець няўдачы. А калі выявіць, што ён небеспамылковы, то ад расчаравання палічыць яго набітым дурнем. Ён злосна адвярнуўся да ракавіны, апаласнуў рукі, а потым замахаў імі, не разумеючы, як уключыць сушылку. Касміт крана ў панелі быццам з паветра злавіў тоненькую палоску ад царбуючага пуху. «Дзякуй», — сказаў Бейлі, беручы яе. «У гіперхвалёўцы здымалі не мяне, а акцёра. Я ведаю, але ж можна было падабраць кагосьці больш падобнага да вас?» Гэта яго быццам засмуціла. «Мне трэба з вамі пагаварыць. Як вы прайшлі паўз маіх робатаў? Мабыць, ён закрануў яшчэ адно балючае месца». «Ледзь-ледзь», — адказаў Касміт. «Яны спрабавалі мяне спыніць, а са мной быў толькі адзін робат. Мне давялося прыкінуцца, быццам мне будзе кепска, калі яны адкладна сюды не трапіў, дык яны мяне абшукалі. Яны літаральна мацалі рукамі па мне, правяраючы, ці няма ў мяне чаго-небудзь небяспечнага. Я прыцягнуў бы вас да суда, каб не былі вы землянінам. Ніхто не мае права аддаваць робатам загады, якія прыніжаюць людзей». «Мне вельмі шкада», — суха адказаў Бейлі, «але загады ім аддаю не я. Чым магу вам служыць? Я хачу пагаварыць з вамі. Але ж вы гаворыце са мной. Дарэчы, хто вы?» Той быццам замяўся, але потым адказаў. «Грэмыёніс». «Сантырыкс Грэмыёніс. Цалкам слушна. Чаму вы вырашылі пагаварыць са мной?» Некалькі секунд Грэмыёніс глядзеў на Бейлі быццам у збянтэжанасці, потым прамармытаў. «Ну, раз ужо я тут, з вашага дазволу, я бадай», і ён адышоў да пісуараў. Бейлі з брыдкім жахам зразумеў, што Грэмыёніс, спешна адвярнуўшыся, ён сказаў: «Я пачакаю вас знадворку». «Не, не ідзіце», — усклікнуў Грэмыёніс амаль фальцэтам. «Гэта і секунды не зойме. Малю». Калі б Бейлі сам не хацеў пагаварыць з Грэмыёнісам гэтак жа адчайна і не баяўся закрануць яго ненаўмысна, ён бы не выканаў яго просьбы. Але раптам Грэмыёніс перадумае гаварыць, ён стаяў адвярнуўшыся, зажмурыўшыся ад агіды. І толькі калі Грэмыёніс, выціраючы рукі ўласнай пушыстай палоскай, стаў перад ім, Бейлі крыху расслабіўся. «Чаму вы хочаце пагаварыць са мной?» — спытаў ён зноў. «Гледыя, жанчына з саляра». Грэмыёніс разгублена змоўк. «Я знаёмы з Гледыяй», — холадна сказаў Бейлі. «Гледыя размаўляла са мной па трохмерніку, вы разумееце, і сказала, што вы распытвалі пра мяне. І яна спыталася, ці не прычыніў я якой-небудзь шкоды аднаму яе робату, падобнаму на чалавека, як адзін з двух знадворку, а вы прычынілі яму шкоду. Ды не ж, я нават не ведаў, што ў яе ёсць такі робат, пакуль. Вы ёй сказалі, што я ведаў». «Я толькі задаваў пытанне, містер Грэмыёніс». Грэмыёніс сціснуў правую руку ў кулак і нервова укручваў яго ў далонь левай. Ён сказаў напружана: «Я не хачу, каб мяне ілжыва ў чымсьці абвінавачвалі, і асабліва, калі такое абвінавачанне можа паўплываць на мае адносіны з Гледыяй». «Як вы мяне адшукалі?» — спытаў Бейлі. «Яна спыталася ў мяне пра гэтага робата», — сказаў Грэмыёніс. «І дадала, што вы распытвалі пра мяне. Я ўжо чуў, што доктар Фасталф выклікаў вас на Аўрору, каб вы разабраліся ў гэтай справе з робатам. Пра гэта паведамлялі ў апошніх вестках. І кожнае слова давалася яму з вялікай цяжкасцю. «Працягвайце», — сказаў Бейлі. «Я вырашыў, што мне трэба пагаварыць з вамі і растлумачыць, што я ніякага дачынення да гэтага робата не меў. Ніякага. Гледыя не ведала, дзе вас можна знайсці, але я падумаў, што, можа быць, доктар Фасталф ведае. І вы звярнуліся да яго». «Не, у мяне духу не хапіла. Такі знакаміты вучоны. Але Гледыя зрабіла гэта за мяне. Яна такая». Ён растлумачыў ёй, што вы адправіліся на сустрэчу з яго дачкой доктарам Васіліяй Аліенай. Вельмі ўдала, таму што я з ёй знаёмы.
Так, мне гэта вядома, сказаў Бейлі. А як вы? Трывожна пачаў Герміёніс. Вы і яе пра мяне пыталіся. Трывога яго перайшла ў збянтэжанасць. Урэшце я звярнуўся да доктара Васіліі, і яна сказала, што вы толькі што паехалі, і вас, магчыма, варта шукаць у якой-небудзь камунальнай асабістай, а гэтая найбліжэйшая да яе дома. Я не сумняваўся, што вы скарыстаецеся ёй, а не станеце шукаць далей. Гэта? Значыць, для чаго б вам гэта спатрэбілася? Вы разважаеце цалкам правільна, але якім чынам вы так хутка апынуліся тут? Я працую ў інстытуце робатапсіхалогіі, і мой дом на яго тэрыторыі. Ролер прымчаў мяне сюды за некалькі хвілін. Вы прыехалі сюды адзін? Так, і ўсяго з адным робатам. Разумееце, мой ролер двухмесны. І ваш робат чакае знадворку? Так. Ну дык растлумачце, навошта вы ўсё-такі захацелі мяне ўбачыць? Я мушу дамагчыся, каб вы не думалі, быццам я меў хоць нейкае дачыненне да гэтага робата. Я да гэтага ні разу пра яго не чуў, пакуль уся тая гісторыя не трапіла ў апошнія навіны. Дык ці магу я пагаварыць з вамі цяпер жа? Так, але не тут, катэгарычна заявіў Бейлі. Хадзем адсюль. Да чаго ж дзіўна, падумаў Бейлі, што ён рады выбрацца са сцэн на знадворак. У гэтай асабістай было нешта значна больш чужое ў параўнанні з усім, з чым яму даводзілася сутыкацца і на салярыі, і на аўроры. Усяпланетныя нядбайныя адносіны да такіх рэчаў былі досыць цяжка ўспрымальнымі, але куды горшым быў жах, які ахапіў яго, калі да яго адкрыта падышлі і загаварылі з ім, быццам так і трэба. Паводзіны, якія не рабілі розніцы паміж гэтым месцам з яго прызначэннем і любым іншым месцам з іншым прызначэннем. Фільма-кнігі, якія ён праглядзеў на касмалёце, гэтага прадмета не закраналі нават мімаходзь. Ну так, як слушна ўказаў Фастолф, пісаліся яны не для землянаў, а для аўрарыянцаў і часткова для патэнцыйных турыстаў з 49 іншых касмасветаў. Урэшце, земляне амаль не наведвалі касмасветы, а аўрору і пагатоў, іх тут не любілі. Дык з якой рацыі рабіць фільмакнігі з разлікам на іх? І з якой рацыі спыняцца ў фільмакнігах на тым, што ўсім вядома? З якой рацыі разжоўваць пра тое, што аўрора мае сферычную форму, або што вада мокрая, а ў асабістай адзін чалавек можа самым спакойным чынам загаворваць з іншым? Але ж гэта ператварае ў насмешку самую назву падобных устаноў. Тут Бейлі мімаволі ўспомніў жаночыя асабістыя на зямлі, дзе, як ён часта чуў ад Джесі, наведвальніцы бясконца балбаталі паміж сабой і ніякай няёмкасці не адчувалі. Чаму толькі жанчыны, а мужчыны не? Бейлі ніколі раней пра гэта не задумваўся, а прымаў проста як звычай, адвечны звычай. Але калі жанчынам можна, то можна і мужчынам. Зрэшты, няважна. Гэтая думка была лагічнай высновай, але не закранала таго механізму яго свядомасці, які выклікаў у ім усепераможную і неадольную гідлівасць да падобных паводзін. «Хадзем адсюль», — паўтарыў ён. «Але ж там вашы робаты», — запярэчыў Герміёніс. «Ну і што? Але я хачу пагаварыць канфідэнцыяльна, як чалавек з чалавекам». На апошнім слове ён запнуўся. «Мяркую, вы хацелі сказаць, як касміт з зямлянінам. Калі ласка. Прысутнасць маіх робатаў неабходная. Яны мае партнёры ў гэтым расследаванні. Але маё дачыненне да расследавання не мае ніякага, кажу ж вам. Пра гэта дазвольце меркаваць мне», — цвёрда сказаў Бейлі і выйшаў з асабістай. Герміёніс замяўся, потым рушыў следам за ім. Даніл і Жыскар чакалі, незварушныя, непранікальныя, цярплівыя, але Бейлі падалося, што твар у Даніла ледзь заклапочаны. А зрэшты, ён мог прыпісаць такі выраз гэтым нечалавечым рысам. Жыскар, які менш нагадваў чалавека, натуральна захоўваў поўную незварушнасць, чаго б не хацелася яму прыпісаць. За дзвярамі чакаў яшчэ адзін робат, відавочна, той, што суправаджаў Герміёніса. Аблічча у яго было нават прымітыўнейшае, чым у Жыскара, і нейкае аблезлае. Адразу было відаць, што Герміёніс не надта паспявае. Даніл сказаў, з радасным палёгкай, як падалося Бейлі: «Я задаволены, што вы адчуваеце сябе добра, партнёр Элайдж. Вельмі добра, але мне цікава даведацца вось што. Калі б вы пачулі, што я ўнутры закрычаў, вы б увайшлі». «Неадкладна, сэр», — адказаў Жыскар.
Хоць вы запраграмаваныя не ўваходзіць у асабістыя. Неабходнасць абараніць чалавека, і асабліва вас, сэр, дамінавала Б. Так, партнёры Лайдж, пацвердзіў Даніл. Рады гэта чуць, сказаў Бейлі. Перад вамі Сантырыкс Грэмыёніс. Містер Грэмыёніс, перад вамі Даніл і Жыскар. Абодва робаты ветліва схілілі галовы. Грэмыёніс толькі зірнуў на іх і нядбайна прыўзняў руку. Ён і не падумаў прадставіць свайго робата. Бейлі паглядзеў па баках. Дзённае святло прыкметна прыцьмела, вецер дзьмуў парывамі, паветра зрабілася прахладнейшым, сонца зусім знікла за цёмнымі аблокамі. Усё было ахутана змрочнасцю, але яна не падзайнічала на Бейлі, які працягваў упівацца тым, што шчасліва выйшаў з асабістай. Яму спадабалася апынуцца ў звонку. І настрой у яго адразу палепшыўся. Вядома, выпадак асаблівы, але пачатак пакладзены, і ён бясспрэчна атрымаў перамогу. Бейлі ўжо павярнуўся да Грэмыёніса, каб працягнуць размову, і тут краем вока злавіў нейкі рух. Па траве ў суправаджэнні робата ішла жанчына. Яна набліжалася, але на іх нават не глядзела. Яе мэтай, відавочна, была асабістая. Бейлі працягнуў руку, быццам збіраючыся спыніць яе. Хоць іх падзяляла адлегласць яшчэ метраў 30 і буркнуў. Хіба яна не ведае, што гэта асабістае для мужчын? Што? Перапытаў Грэмыёніс. Жанчына ўсё набліжалася, і Бейлі глядзеў на яе ў поўным неразуменні. Затым робат адышоў у бок, а жанчына ўвайшла ў будыніну. Але ж ёй туды нельга, разгублена прамармытаў Бейлі. Чаму? Гэта грамадская выгода. Дык для мужчын жа, для людзей, паправіў Грэмыёніс, зусім збіты з тропу. Абодвух палоў? Вы нешта блытаеце. Наогул для людзей. Я нічога не блытаю. А вы як бы хацелі? Я вас не разумею. Бейлі адвярнуўся, а ён жа некалькі хвілін таму думаў, што загаварыць з кімсьці ў асабістай – гэта мяжа нявыхаванасці, усяго, што недапушчальна. Нават калі б ён паспрабаваў прыдумаць нешта горшае, кашмарная магчымасць сутыкнуцца ў асабістай з жанчынай яму нават у галаву не прыйшла б. Зямныя звычаі патрабавалі, каб ён цалкам ігнараваў прысутнасць іншых мужчын у шырокіх асабістых планеты, прызначаных для агульнага карыстання. Аднак ніякія звычаі ці ўмоўнасці не перашкодзілі б яму пазнаць жанчыну, калі б яна прайшла там побач з ім. Што калі б, пакуль ён быў у асабістай, туды ўвайшла жанчына спакойна, абыякава, вось як цяпер гэтая. Або горш за тое, што калі б ён увайшоў у нейкую асабістую і натрапіў там на жанчыну. Не, ён не ўяўляў, што з ім было бы. Ніколі раней нават магчымасць такой сітуацыі яму ў галаву не прыходзіла, сама думка пра яе была невыноснай. А фільмакнігі яго і пра гэта не папярэзілі. Ён узяўся за іх. Каб загадзя азнаёміцца з аўрарыянскім ладам жыцця і не патрапіць у няёмкае становішча, а яны замоўчвалі пра самае важнае. Як жа ён здолее распутаць усе вузлы загадкі, у якую ператварылася смерць Джандара, калі на кожным кроку спатыкаецца аб уласнае найглыбейшае невуцтва. Усяго хвіліну таму ён радаваўся крыхотнай перамозе над жахамі знадворку, а цяпер яго прыгнятала ўсведамленне ўласнага невуцтва ва ўсім, нават у самой прыродзе гэтага невуцтва. Менавіта ў тую секунду, адганяючы ад сябе карціну таго, як жанчына перасякае паветраную прастору, што нядаўна была занята ім самім, ён ледзь не адчаяўся зусім. І зноў Жыскар прамовіў, прычым так, што ў ягоных словах, калі не ў тоне, можна было пачуць спагаду. «Вам нядобра, сэр. Вам патрэбна дапамога?» «Не-не», – прамармытаў Бейлі. «Я адчуваю сябе нармальна, але хадзем адсюль. Мы загароджваем уваход». Ён хутка накіраваўся да іх машыны, якая стаяла на пляцоўцы за сцяжынкай. З другога боку ад яе Бейлі убачыў двухколавую машынку з 2 сядзеннямі. Ролер Грэмыёніса вырашыў ён. Тут ён здагадаўся, што ягоны прыгнечаны настрой узмацняецца звычайным пачуццём голаду. Час абеду даўно мінуў, а ў яго ў роце і крошкі не было. Ён павярнуўся да Грэмыёніса. «Давайце пагаворым. Але з вашага дазволу пагаворым за ежай. Гэта значыць, калі вы яшчэ не абедалі і калі гатовы паабедаць са мной. Але дзе? Не ведаю. Дзе ядуць у інстытуце?» «Грамадская сталовая выключаецца», – сказаў Грэмыёніс. «Там мы не зможам пагаварыць». «Дык што ж рабіць?»
Хадзем да мяне, адразу сказаў Грымыёніс. Вядома, мой дом не такі раскошны, як многія тут. Я ж не адміністратар, але ў мяне ўсё-такі ёсць некалькі прыстойна функцыянуючых робатаў і знойдзецца чым вас пачаставаць. Вось што, я паеду на ролеры з Брандыджам. Ну, з маім робатам, вы разумееце, а вы едьце следам. Толькі памалу, але я жыву ўсяго за 1,5 кіламетра адсюль, і паездка зойме 2-3 хвіліны, не больш. Ён кінуўся да ролера амаль пад бегам. Бэйлі правозіў яго позіркам. У Грымыёнісе яму падалася нейкая юнацкая парывістасць. Натуральна, узрост касміта было няпроста вызначыць. Знешне касміты мала мяняліся з узростам, і Грымыёнісу цалкам магло быць гадоў 50. Але паводзіў ён сябе, як юнак, амаль як зямны падлетак, хаця Бэйлі не мог бы дакладна вызначыць, адкуль паўставала такое ўражанне. Ён павярнуўся да Даніла. «Ты знаёмы з Грымыёнісам, Даніл? Цяпер я ўбачу яго ўпершыню, партнёр Элайдж. А ты, Жыскар? Я бачу яго 1 раз раней, але мімаходзь. Ты нешта ведаеш пра яго, Жыскар?» «Нічога, акрамя таго, што ляжыць на паверхні, сэр. Узрост, характар? Пра іх мне нічога не вядома, сэр». «Гатовы?» — крыкнуў Грымыёніс. Ягоны ролер выдаваў даволі гучны гудлівы гук. Было ясна, што ён абыходзіўся без паветранай падушкі. Колы ад зямлі не адрываліся. Брандыдж сядзеў ззаду Грымыёніса. Жыскар, Даніл і Бэйлі хутка ўвайшлі ў сваю машыну. Грымыёніс апісаў шырокі паўкруг, ягоныя валасы развяваліся на ветры, і Бэйлі раптам уявіў сабе гэтае адчуванне ветру, калі ехаць на ролеры без агароджаных шкельцаў. Як добра, што ён цалкам укрыты ў сваёй машыне. Слізгання на паветранай падушцы куды больш цывілізаваны спосаб перамяшчэння. Ролер выйшаў на прамую і з прыглушаным ровам рвануўся наперад. Грымыёніс махнуў рукою, сігналячы «за мной». Робат у яго за спінай захоўваў раўнавагу з нядбайнай лёгкасцю і не трымаўся за пояс Грымыёніса, хаця чалавек, вырашыў Бэйлі, абавязкова абхапіў бы яго абедзвюма рукамі. Яны заслізгалі следам. Хаця ролер быццам бы рухаўся з велізарнай хуткасцю, гэта аказалася ілюзіяй, што ўзнікла з-за яго мініяцюрнасці. Іх машыну давадзілася ўвесь час прытармажваць, каб не наляцець на яго. «І ўсё ж такі», — задумліва прамовіў Бэйлі, «адно мне не зразумела. Што менавіта партнёр Элайдж?» — спытаў Даніл. Васілія пагардліва назвала Грымыёніса цырульнікам. Відаць, ён мадэлюе прычоскі, вопратку і яшчэ усялякія ўпрыгажанні чалавечага абліччя. Дык чаму ж ён жыве ў доме на тэрыторыі інстытута? Раздзел 12 зноў Грымыёніс. Праз некалькі хвілін Бэйлі ўвайшоў у яшчэ адзін аўрарыянскі дом, 4-ты з моманту яго прыбыцця на планету 1,5 дня таму. Дом Фастолфа, Гледы і Васіліі і цяпер Грымыёніса. Жытло Грымыёніса здавалася меншым за першыя 3 і нейкім занядбаным, хоць пабудавана яно было нібыта нядаўна, наколькі мог меркаваць Бэйлі. Але, можа, на аўроры крытэрыі іншыя. Аднак адна характэрная адметнасць аўрарыянскіх жылых дамоў была і тут – нішы для робатаў. Ледзь увайшоўшы, Жыскар і Даніл хутка сталі ў дзве з іх і застылі тварам да пакоя, нерухомыя і маўклівыя. Брандыдж, робат Грымыёніса, гэтак жа хутка стаў у 3-ю нішу. Выбіралі нішы яны быццам імгненна. Але ні разу выбар 2 робатаў не выпаў на адну і тую ж нішу. Якім чынам? Відаць, вырашыў Бэйлі, яны абменьваліся сігналамі, якія чалавек проста не паспяваў успрымаць. «Не забыцца спытаць пра гэта ў Даніла», — сказаў ён сабе, і заўважыў, што Грымыёніс таксама разглядае нішы. Грымыёніс паднёс руку да вуснаў і прыгладзіў вусікі ўказальным пальцам. Потым сказаў няўпэўнена: «Ваш робат, ну, падобны да чалавека, ніяк не вяжацца з нішай. Гэта ж Даніл Аліва». «Робат доктара Фастолфа». «Так», — адказаў Бэйлі. «Ён таксама паказаны ў гіперхвалёўцы. Гэта значыць не ён сам, а актор, праўда, падабраны лепш». Бэйлі выявіў, што Грымыёніс, як Васілія, і нават як Гледыя і Фастолф, трымаецца на некаторай адлегласці ад яго. Быццам яго атачала поле адштурхоўвання, нябачнае, няўлоўнае, якое ніяк не ўздзейнічала на органы пачуццяў, але замінала касмітам
наблізіцца да яго ўшчыльную, прымушала іх абыходзіць яго па пакатай дузе, калі ім трэба было прайсці міма. Ці ўсведамляе Грэмыёніс, што трымаецца ад яго на адлегласці? Ці гэта адбываецца міжволі? А што яны робяць са зэдлікамі, на якія ён сядаў, пакуль быў у іх? З талеркамі, якімі ён карыстаўся, з ручнікамі? Ці будзе дастаткова звычайнай мыцця? Ці існуюць асаблівыя дэзінфекцыйныя працэдуры? Можа, яны адразу ўсё выкідваюць і замяняюць іншым? Ці абкурваюць гэтыя дамы, калі ён пакіне планету? Ці іх абкурваюць кожную ноч? Ну, а камунальная асабіста, якую ён наведаў, яе знясуць і адбудуюць нанова. А жанчына, якая ў няведанні ўвайшла туды адразу пасля яго. Ці яна афіцыйны абкурвальнік? Ну, гэта ўжо глупства. У космас усё гэта. Як робяць аўрарыянцы, як разбіраюцца са сваімі праблемамі, іх справа, іх хопіць забіваць сабе галаву такой лухтою. Іасафат. З яго дастаткова ўласных праблем, а ў гэтую секунду адна з іх увасабляецца ў Грэмыёнісе, і ён за яго возьмецца пасля яды. Ежа аказалася простай, амаль чыста вегетарыянскай, але упершыню на аўроры ён адчуў цяжкасці. Занадта ўжо рэзкі быў смак кожнага інгрэдыента. Смак морквы быў занадта ўжо морквавы, а гарошкавы, калі можна так выказацца. Занадта востры. Ён еў неахвотна і стараўся не выдаць сваіх непрыемных адчуванняў. І раптам заўважыў, што прызвычаіўся, што смакавыя сасочкі быццам прасякліся наскрозь і перасталі рэагаваць на лішак. З некаторым сумам Бэйлі падумаў, што яшчэ крыху, і знаёмства з аўрарыянскай ежай прывядзе да таго, што па вяртанні на зямлю яму будзе не хапаць гэтай выразнасці смакавых адчуванняў, і зямная іх заціхласць пачне яго раздражняць. Нават падсмажанасць інгрэдыентаў, спачатку крыху яго напалохаўшая, бо варта было яму сціснуць зубы, і чуўся хруст, які, вырашыў ён, мог перашкодзіць размове. Гэты хруст паспеў ператварыцца ў захапляльнае сведчанне таго, што ён прымае ежу. На зямлі ж гэта заўсёды бязгучна, і яму будзе чагосьці не хапаць. Цяпер ён еў уважліва, вывучаючы розныя смакі. Магчыма, калі зямляне абаснуюцца на іншых светах, яны таксама пачнуць харчавацца паводле рэцэптаў касмітаў. Тым больш, калі ў іх не будзе робатаў, каб гатаваць і падаваць ежу. І тут ён тужліва паправіў сябе. Не калі, а калі бы зямляне абаснуюцца на іншых светах. А гэтае калі бы залежыць ад яго, следчага Элайджы Бэйлі. Яму на плечы быццам легла непасільная цяжкасць. Яны скончылі есці. Два робаты унеслі нагрэтыя вільготныя сурвэткі, каб выцерці рукі. Толькі сурвэткі аказаліся незвычайнымі. Ледзь Бэйлі паклаў сваю на талерку, як яна ледзь варухнулася. Стала танчэйшай, ператварылася ў павуцінку, потым раптам узвілася ўверх і знікла за краткай у столі. Бэйлі скалануўся і, прыадкрыўшы рот, утаропіўся ў столь. Гэта навінка, растлумачыў Грэмыёніс. Самаадбіральная, як вы заўважылі, але яшчэ не ведаю, ці варта імі карыстацца. Кажуць, яны будуць засмечваць выцяжку, а іншыя баяцца забруджвання паветра. Нейкія часцінкі абавязкова, на іх думку, трапяць у лёгкія. Вытворца сцвярджае, што яны абсалютна бясшкодныя, але... Бэйлі раптам усвядоміў, што сам за ежай не сказаў ні слова, і наогул, абмяняўшыся некалькімі словамі пра Даніла, яны абодва маўчалі да гэтага моманту. Але ж не сурвэткі ім абмяркоўваць, ён сказаў грубавата. Вы цырульнік, містер Грэмыёніс? Грэмыёніс пачырванеў, яго светлая скура зрабілася пунсовай да каранёў валасоў. Ён прамармытаў прыдушана. Хто вам гэта сказаў? Калі вашу прафесію так называць не прынята, сказаў Бэйлі. Прыношу свае прабачэнні. На зямлі так гавораць усе, і нічога зневажальнага ў такім азначэнні няма. Я дызайнер прычосак і касцюмаў, адказаў Грэмыёніс. Гэта прызнаны раздзел мастацтва. Уласна кажучы, я персанальны мастак. Яго палец зноў слізгануў па вусіках. Я заўважыў вашы вусы, сур'ёзным тонам сказаў Бэйлі. Яны прыняты на аўроры? Не, але спадзяюся, што будуць. Узяць мужчынскі твар. Многім з іх можна надаць больш мужнасці, сілы з дапамогай правільнага выкарыстання лічавых валасоў. Усё залежыць ад падыходу. Гэта частка маёй прафесіі. Вядома, можна перашчыраваць.
На планеце палада лічавыя валасы носяць многія, але там модна ўдавацца да шматкаляровай афарбоўкі. Кожны валасок фарбуецца асобна для стварэння пэўнага эфекту. Але гэта дурнота. Эфект захоўваецца нядоўга. З часам адценні змяняюцца і змешваюцца ў штосьці жахлівае. І ўсё-такі нават гэта па-свойму лепш за лысасць твару. Няма нічога такога непрывабнага, як пусты твар. Гэта мой уласны тэрмін. Я ім карыстаюся ў размовах з патэнцыяльнымі кліентамі, і ён робіць уражанне. На планеце Смітэй. Яго ціхая, хуткая гаворка мела нейкую гіпнатычную сілу, якую падмацоўвала яго захопленасць, глыбокая шчырасць позірку, прыкаванага да твару Бэйлі. Таму давялося зрабіць амаль фізічнае намаганне, каб страсянуць з сябе гэтае наслаенне. Ён сказаў: «Містер Грэмыёніс, вы робата-псіхолог?» Грэмыёніс скалануўся і быццам разгубіўся, калі яго раптоўна перабілі. «Робата-псіхолог?» «Так, робата-псіхолог». «Зусім не. Я карыстаюся робатамі, як усе, але што ў іх усярэдзіне не маю паняцця, ды і не цікаўлюся». «Але ж вы жывяце на тэрыторыі Інстытута робата-псіхалогіі». «Як так? Гэта недарэчна». Грэмыёніс наморшчыў нос. Інстытут быў спраектаваны некалькі гадоў таму як самадастатковая абшчына. У нас ёсць уласныя рамонтныя майстэрні, уласныя майстэрні для робата-прафілактыкі, лекары, структуралісты, увесь персанал жыве тут жа, і калі ім патрэбны асабісты мастак, гэта тан. Значыць, Сантырыкс Грэмыёніс, то я жыву тут. Ці ёсць у маёй прафесіі нешта такое, з-за чаго мне не варта было б жыць тут? Я гэтага не казаў. Грэмыёніс адвярнуўся з крыўдай, якую сквапнае адмаўленне Бэйлі не змякчыла. Ён націснуў кнопку, а затым, слізгануўшы позіркам па рознакаляровай прамавугольнай панелі, быццам прабарабаніў па ёй кончыкамі пальцаў. Са столі бязгучна апусцілася куля і завісла ў метры над іх галовамі. Яна раскрылася, нібы падзелены на дзелькі апельсін, і ўнутры яе заігралі фарбы пад ціхія меладычныя гукі. Яны і колеры так гарманічна зліваліся, што здзіўлены Бэйлі неўзабаве адчуў, што ўжо не адрознівае гукаў ад фарбаў. Вокны сталі непразрыстымі, дзелькі афарбаваліся ярчэй. «Не занадта ярка?» – спытаў Грэмыёніс. «Не», – павагаўшыся, адказаў Бэйлі. «Гэта служыць фонам. Я падабраў супакойлівыя камбінацыі, якія дапамогуць нам весці цывілізаваную гутарку. Разумееце?» Затым ён дадаў дзелавіта: «Дык прыступім да справы?» Бэйлі з некаторай цяжкасцю адарваўся ад, але Грэмыёніс ніяк не назваў гэты апельсін і сказаў: «Так, безумоўна. Вы абвінавачвалі мяне ў тым, што я меў нейкае дачыненне да спынення функцыянавання робата Джандера? Я распытваў пра абставіны канца гэтага робата, але ў сувязі з ім згадвалі мяне, і некалькі хвілін таму спыталі, ці не робата-псіхолог я. Мне зразумела, пра што вы думалі. Вы стараліся справакаваць мяне на прызнанне, што я знаёмы з робата-псіхалогіяй, каб узвесці на мяне абвінавачанне, быццам я, канчальнік гэтага робата. Прасцэй сказаць, забойца. Забойца, але ж робата нельга забіць. Але як бы там ні было, я не канчаў яго, або не забіваў, або называйце як хочаце. Я сказаў вам, што я не робата-псіхолог. Пра робата-псіхалогію я не ведаю нічаго сенькі. Ды як вы маглі падумаць, што? Я абавязаны расследаваць усе сувязі, містер Грэмыёніс. Джандер належаў Гледыі, салярыянцы, а вы былі з ёй у сяброўскіх адносінах. Вось вам і сувязь. У сяброўскіх адносінах з ёй могуць быць дзясяткі людзей. І ніякай сувязі няма і не было. Вы хочаце сказаць, што ніколі не бачылі Джандера, хоць часта бывалі ў доме Гледыі? Ніколі, ні аднаго разу, і не ведалі, што ў яе ёсць чалавекападобны робат. Не, яна пра яго наогул не згадвала. У яе там паўсюль робаты, самыя звычайныя, ні пра якіх іншых яна не гаварыла. Ну што ж, Бэйлі паціснуў плячыма. У мяне няма прычын не верыць гэтаму, пакуль. Дык скажыце гэта Гледыі. Таму я і захацеў вас убачыць, каб папрасіць пра гэта. І я настойваю. А ў Гледыі ёсць прычыны сумнявацца? Безумоўна. Вы настроілі яе супраць мяне. Вы распытвалі яе пра мяне ў гэтай сувязі, і яна выказала здагадку. Яна не ведае. Карацей кажучы, яна кантактавала са мной сёння раніцай і спытала, ці меў я да гэтага якое-небудзь дачыненне. Я вам ужо казаў, і вы адмаўлялі?
Безумоўна, адмаўляў і катэгарычна, таму што я сапраўды тут ні пры чым. Але колькі я не адмаўляю, гэта не пераканаўча. Вось чаму я хачу, каб гэта зрабілі вы. Я хачу, каб вы сказалі ёй, што, на вашу думку, я ніякага дачынення да таго, што адбылося, не маю. Вы ж самі толькі што гэта пацвердзілі, і ў вас няма права губіць маю рэпутацыю зусім бездоказна. Я магу падаць на вас скаргу. Каму? У камісію абароны асобы. У заканадаўчы сход. Кіраўнік інстытута блізкі сябар самога старшыні, а я ўжо адаслаў яму поўнае выкладанне гэтай справы. Я не збіраюся чакаць, я дзейнічаю. Грэмыёніс тузануў галавой, гнеўным рухам, як ён, відаць, лічыў, але належнага эфекту не атрымалася з-за агульнай мяккасці выразу яго твару. «Паслухайце», — сказаў ён, — «гэта не зямля. Мы тут знаходзімся пад абаронай. На вашай перанаселенай планеце людзі мусяць жыць у вуллях, у мурашніках. Вы штурхаеце адзін аднаго, не даяце дыхаць адзін аднаму, і гэта не мае значення. Адно жыццё, мільён жыццяў — гэта не мае значення». «Вы начыталіся гістарычных раманаў», — сказаў Бейлі, стараючыся, каб яго голас не прагучаў пагардліва. «Вядома. І ў іх усё паказана вельмі дакладна. На планеце, дзе жывуць мільярды людзей, іначай быць не можа. А на аўроры жыццё кожнага з нас каштоўнае. Нас бароняць фізічна, кожнага з нас. Нашы робаты, так што на аўроры не бывае нават боек, не кажучы ўжо пра забойствы, калі не лічыць Джандера. Але ж гэта не забойства. Ён быў робат. А наш заканадаўчы сход бароніць нас ад замахаў іншага роду. Камісія абароны асобы ставіцца адмоўна, вельмі і вельмі адмоўна, да любых дзеянняў, якія зламысна шкодзяць рэпутацыі або грамадскаму становішчу грамадзяніна. У аўрарыянца, які паводзіў бы сябе, як вы, непрыемнасцяў было б хоць адбаўляй. А калі зямлянін дазваляе сабе, я вяду расследаванне па запрашэнні заканадаўчага сходу, наколькі мне вядома. Мяркую, без згоды сходу доктар Фастолф не мог бы выклікаць мяне сюды. Хай так, але гэта не дае вам права выходзіць за рамкі нармальнага расследавання. І вы збіраецеся звярнуцца з гэтым у сход. Я збіраюся настойваць, каб кіраўнік інстытута. Дарэчы, як яго завуць? Келден Амадыра. Я маю намер прасіць яго далажыць пра гэта сходу, а ён яго сябра, дазвольце вам сказаць, адзін з лідараў партыі глабалістаў. А таму, на маю думку, вам лепш без эківаку растлумачыць Гледыі, што я ні ў чым не вінаваты. Буду рады, містер Грэмыёніс, таму што ў мяне склалася ўражанне, што вы сапраўды не вінаваты, але як я магу быць цалкам упэўнены, калі вы не дазваляеце мне задаць вам некалькі пытанняў? Грэмыёніс нерашуча памаўчаў, а потым з выклікам адкінуўся на спінку крэсла, заклаў рукі за галаву і сказаў, няўдала намаляваўшы спакойную нядбайнасць: «Задавайце, мне хаваць няма чаго. А калі скончыце, будзьце ласкавы неадкладна пагаварыць з Гледыяй па трохмерніку ззаду вас і сказаць ёй тое, чаго я патрабую, іначай вам давядзецца так кепска, што вы і ўявіць не можаце». Я зразумеў, але спачатку. Як даўно вы знаёмы з доктарам Васіліяй Фастолф? Містер Грэмыёніс, або з доктарам Васіліяй Аліенай, калі вам яна вядома пад гэтым прозвішчам. Грэмыёніс замяўся, а потым сказаў з напружаннем у голасе: «Чаму вы задаяце гэтае пытанне? Якое яно мае дачыненне да справы?» Бейлі ўздыхнуў, і яго змрочны твар пацямнеў яшчэ больш. «Хачу нагадаць, містер Грэмыёніс, што вам няма чаго хаваць, і што вы маеце намер пераканаць мяне ў сваёй невінаватасці, каб я ў сваю чаргу пераканаў у ёй Гледыю. Проста скажыце, як даўно вы знаёмы з доктарам Васіліяй. Калі вы з ёй не знаёмы, так і адкажыце, але будзе толькі сумленна папярэдзіць вас, што, паводле слоў доктара Васіліі, вы з ёй блізка знаёмы. Ва ўсякім разе настолькі, каб прапанаваць сябе». Грэмыёніс нібы засмуціўся. Ён сказаў дрыготкім голасам: «Не разумею, чаму гэта трэба ў нешта раздзімаць. Прапановаць сябе — агульнапрыняты сацыяльны звычай, які нікога трэцяга не датычыцца. Ну ды вы ж зямлянін, вось і зацыкліліся на гэтым. Наколькі я зразумеў, яна вашай прапановы не прыняла». Грэмыёніс уперся ў калені сціснутымі кулакамі. «Прыняць ці не прыняць — гэта яе справа. Сёй той прапановаў мне сябе, а я адмаўляў. Тут няма нічога такога.
Ну добра, як даўно вы з ёй знаёмы? Некалькі гадоў, каля 15. Вы былі знаёмы з ёй, калі яна яшчэ жыла ў доктара Фасталфа? Тады я быў яшчэ дзіцем, адказаў Грэмыёніс, чырванеючы. Калі я толькі-толькі скончу курс і стаў персанальным мастаком, мяне запрасілі змадэляваць для яе касцюмныя ансамблі. Яны ёй спадабаліся, і з таго часу яна карысталася толькі маімі паслугамі. У гэтай сферы зразумела. Значыць, вы занялі сваё цяперашняе становішча, так бы мовіць, афіцыйнага персанальнага мастака Інстытута робатапсіхалогіі па яе рэкамендацыі. Я наведала маю кваліфікацыю. Я прайшоў адборачныя выпрабаванні нароўні з іншымі і заняў сваё становішча па праве. Тым не менш, яна вас рэкамендавала? Так. Сярдзіта буркнуў Грэмыёніс. І вы адчувалі, што можаце годна яе аддзякаваць, прапанаваўшы сябе? Грэмыёніс паморшчыўся і аблізаў вусны, нібы пазбаўляючыся ад непрыемнага смаку. Гэта агідна. Відаць, землянін іначай і думаць не здольны. Мая прапанова азначала толькі тое, што я хацеў яе зрабіць, таму што яна прывабная і сардэчная. Грэмыёніс замяўся. Ну, асабліва сардэчнай я б яе не назваў, сказаў ён асцярожна. Але прывабная яна безумоўна. Мне казалі, што вы прапануеце сябе каму папала без усялякага разбору. Гэта хлусня. У якім сэнсе хлусня? Што вы сябе прапануеце ўсім? Ці што мне пра гэта сказалі? Што я прапаную сябе ўсім? Хто вам гэта сказаў? Мне здаецца, адказ на ваша пытанне немэтазгодны. Вам спадабаецца, калі я буду называць вас як крыніцу непрыемнай камусьці інфармацыі? Ці былі б вы са мной шчырыя, калі б так думалі? Ну, у любым выпадку той, ад каго вы гэта пачулі, хлусіў. Магчыма, гэта было проста перабольшанне дзеля большага эфекту. Ці прапаноўвалі вы сябе камусьці яшчэ да доктара Васіліі? Грэмыёніс адвёў вочы. Разы 2, але не сур'ёзна. А да доктара Васіліі вы ставіліся сур'ёзна? Ну, наколькі я зразумеў, вы прапанувалі сябе ёй некалькі разоў насуперак аўрарыянскаму звычаю. Аўрарыянскі звычай. У шаленстве пачаў Грэмыёніс, але тут жа ўзяў сябе ў рукі і нахмурыўся. Паслухайце, містер Бэйлі, ці магу я гаварыць з вамі строга канфідэнцыйна? Так. Усе мае пытанні маюць мэтай устанавіць, што вы не мелі дачынення да смерці Джандера. Як толькі я ў гэтым упэўнюся, можаце не сумнявацца, што я захаваю ў таямніцы ўсё, што пачую ад вас. Ну добра. У гэтым няма нічога дрэннага, і я ані не саромеюся, зразумейце. Проста я не люблю размяньвацца і маю права жыць па-свойму. Ці не так? Безумоўна, адказаў Бэйлі спачувальна. Бачыце, на маю думку, секс тады цудоўны, калі паміж партнёрамі ўзнікла глыбокае каханне і пяшчота. Мне здаецца, гэта так і ёсць. Ну, а тады нікога іншага больш не трэба, так? Гучыць лагічна. Я заўсёды марыў, як знайду ідэальнага партнёра і нікога больш не буду шукаць. Гэта называецца манагаміяй. На аўроры яе не існуе, але ў некаторых светах яе прытрымліваюцца. І на зямлі таксама, ці не так, містер Бэйлі? У тэорыі, містер Грэмыёніс, гэта тое, што трэба мне. Я шукаю ўжо даўно. Часам я эксперыментую з сексам, але мне заўсёды чагосьці не хапае. І вось я пазнаёмюся з доктарам Васіліяй, і яна прызналася мне. Ну, людзі бываюць вельмі шчырыя са сваімі персанальнымі мастакамі, таму што яго праца глыбока асабістая, і гэта ўжо зусім канфідэнцыйна. Дык працягвайце ж. Грэмыёніс аблізаў вусны. Калі тое, пра што я цяпер раскажу, стане вядома яшчэ камусьці, я загінуў. Яна зробіць усё, каб я больш не атрымліваў заказаў. Вы сапраўды ўпэўнены, што гэта мае дачыненне да справы. Не сумнявайцеся, містер Грэмыёніс, гэта можа аказацца вырашальным. Ну, у такім выпадку. Грэмыёніс, відавочна, не паверыў да канца. Дык вось, з таго, што праслізг гвала ў размовах доктара Васіліі са мною, мне стала ясна. Яго голас паніжаўся да шэпту. Што яна не вінніца? Ах так, сказаў Бэйлі ціха, згадаўшы непахіснае перакананне Васіліі, што бацька скалечыў ёй жыццё сваёй адмовай. Цяпер яму стала зразумелая крыніца яе нянавісці да бацькі. Гэта мяне ўсхвалявала. Мне здавалася, што яна будзе цалкам маёй, што я буду адзіным для яе. Не магу выказаць, як многа гэта для мяне значыла.
Яна адразу стала неверагодна прыгожай у маіх вачах, і я шукаў яе ўсёй маёй істотай. І вы прапанавалі ёй сябе? Так, і не адзін раз. Я і адмовы вас не збянтэжвалі. Яны толькі пацвярджалі яе нявіннасць, калі можна так выказацца, і абуджалі ўва мне новы запал. Цяжкасці ўзмацнялі цягу. Не ведаю, як растлумачыць, і мяркую, вы не зразумееце. Чаму ж, містер Грэмыёніс, я вас разумею, але потым вы перасталі прапаноўваць сябе доктару Васіліі. Ну, так. І пачалі прапаноўваць сябе Гледыі. Ну, так. Неаднаразова? Ну, так. Чаму? Чым тлумачылася такая змена? Доктар Васілія нарэшце абсалютна ясна дала зразумець, што ніякіх шанцаў у мяне няма, а тут з'явілася Гледыя. Такая падобная да доктара Васіліі і вось так. Але Гледыя не нявінніца, заўважыў Бэйлі. Яна была замужам на Салярыі, а на Аўроры, як мне казалі, эксперыментавала даволі шырока. Я пра гэта ведаў, але яна спыніла. Разумееце, са, яна па нараджэнні салярыянка і не зусім разумее звычаі Аўроры. І спыніла таму, што ёй не падабаецца неразборлівасць, як яна выказваецца. Яна вам гэта сказала? Так. На Салярыі прызнаецца толькі манагамія. Шлюб яе не быў шчаслівым, але гэта звычай, у якім яна выхоўвалася. А таму аўрарыянская манера ёй ніякай радасці не давала, калі яна яе паспрабавала. А манагамія якраз тое, што вабіць мяне. Ну, разумееце, разумею. Але як вы з ёй пазнаёміліся? Вельмі проста. Яна ўдзельнічала ў гіперхвалявой перадачы, калі прыехала на Аўрору. Рамантычная ўцякачка з Салярыі, і ў яе была роля ў той драме. Так, але ж было і нешта яшчэ, праўда? Не разумею, пра што вы. Дазвольце мне выказаць здагадку. Ці не наступіў момант, калі доктар Васілія сказала, што адмаўляе вам раз і назаўсёды. І ці не прапанавала яна вам альтэрнатывы? Так вам сказала доктар Васілія. Раптам ускіпеў Грэмыёніс. Наўпрост. Не, але мяркую, я тым не менш правільна зразумеў, што адбылося. Хіба яна не сказала, што вам мела б сэнс пазнаёміцца з толькі што пасяліўшайся на Аўроры маладой салярыянкай пратэжэ доктара Фастолфа? І, магчыма, доктар Васілія згадала, што паводле агульнай думкі гэтая маладая жанчына, Гледыя, вельмі на яе падобная, але маладзейшая, з больш мяккім характарам. Карацей кажучы, хіба доктар Васілія не штурхала вас перанесці вашу ўвагу з яе на Гледыю? Грэмыёніс відавочна пакутаваў. Ён то паглядваў на Бэйлі, то адводзіў вочы. Упершыню Бэйлі улавіў у вачах касміта спалох або баязлівую пашану. Бэйлі страсянуў галавой, толькі не рад давацца, што яму ўдалося ўзяць верх над касмітам. Верны спосаб страціць аб'ектыўнасць. Ну, сказаў ён, я памыляюся ці не? Грэмыёніс адказаў ледзь чутна. Дык, значыць, у гіперхвалёўцы перабольшанняў не было, і вы сапраўды здольныя чытаць чужыя думкі. Я проста задаю пытанні, спакойна адказаў Бэйлі, а вы мне не адказалі. Дык я памыляюся ці не? Адбылося гэта не зусім так, часткова. Пра Гледыю яна са мной гаварыла, але Грэмыёніс закусіў ніжнюю губу, а потым сказаў. Але па сутнасці ўсё было, як вы выказалі здагадку. Менавіта так, як вы апісалі. І вы не былі расчараваны. Вы пераканаліся, што Гледыя сапраўды падобная да доктара Васіліі. У нейкай меры. Вочы Грэмыёніса пасвятлелі. Але гэта не сапраўднае падабенства, пастаўце іх побач і адразу ўбачыце розніцу. Гледыя куды больш грацыёзная, далікатная і з ёй весела. Вы прапанавалі сябе Васіліі пасля таго, як пазнаёміліся з Гледыяй. Вы з розуму сышлі. Не канечне. А Гледыі прапанавалі? Так. І яна вам адмовіла? Ну так. Але зразумейце, яна хацела быць цвёрда ўпэўненай. Як і я. Падумайце, якую памылку я зрабіў бы, дамогшыся згоды доктара Васіліі. Гледыя баіцца такой памылкі, і я яе не віню. Але вы ж не лічыце, што яна зробіць памылку, даўшы вам згоду, і таму прапанувалі сябе яшчэ раз, і яшчэ, і яшчэ. Грэмыёніс разгублена паглядзеў на Бэйлі і скалануўся. Ён выпяціў ніжнюю губу, як пакрыўджанае дзіця. Вы выказваецеся абразліва. Прабачце, нічога абразлівага я не маю на ўвазе. Калі ласка, адкажыце на пытанне. Так, не адзін раз. А колькі менавіта? Я не лічыў. 4 разы, ну, 5, або больш. І яна вам адмаўляла? Так. Інакш навошта было б мне прапаноўвацца зноў? Яна адмаўляла вам раздражнёна? Не.
Гледыя не такая, вельмі ласкава. Гэта штурхнула вас прапанаваць сябе яшчэ камусьці? Што? Бо Гледыя вас адрынула. І, натуральна, вы маглі б прапанаваць сябе камусьці іншаму. І чаму не? Калі Гледый вы не патрэбны. Не, мне ніхто іншы не патрэбны. А чаму, як вы лічыце? Адкуль мне ведаць чаму? Рэзка сказаў Герміёніс. Мне патрэбная Гледыя. Гэта нейкае вар'яцтва, але такое цудоўнае. Я быў бы вар'ятам, калі б хацеў пазбавіцца ад такога вар'яцтва. Ды вы не зразумееце. А Гледыі вы гэтага растлумачыць не спрабавалі? Магчыма, яна зразумела бы. Не спрабаваў. Ёй было б непрыемна. Пра такія рэчы не гавораць. Мне патрэбны псіхапраў. І вы звярталіся да яго? Не. Чаму? Герміёніс нахмурыўся. У вас манера задаваць бесцырымонныя пытанні, землянін. Магчыма, менавіта таму, што я землянін, не цёсаны, апрача таго, я следчы, і мне неабходна ведаць усё гэта. Дык чаму вы не звярнуліся да псіхаправа? Нечакана, Герміёніс засмяяўся. Я ж вам сказаў, лячэнне было б куды большым вар'яцтвам, чым сама хвароба. Я аддам перавагу быць з Гледыяй, і хай яна мне адмаўляе, чым быць з іншай і атрымаць згоду. Не вы толькі ўявіце, звар'яцець і радавацца таму, што ты звар'яцеў. Любы псіхаправ адразу ж падвергне мяне прымусоваму лячэнню. Бэйлі задумаўся, а потым спытаў. Вы не ведаеце, доктар Васілія выпадкам не псіхаправ? Яна робата-псіхолог. Кажуць, што гэта амаль адно і тое ж. Калі вы ведаеце, што адбываецца ў галаве ў робата, значыць, маеце ўяўленне і пра тое, як працуе чалавечы мозг. Ва ўсякім разе, існуе такое меркаванне. Вам не прыходзіла ў галаву, што Васілія ведае, якія дзіўныя пачуцці выклікае ў вас Гледыя. Я ёй пра гэта не казаў. Герміёніс увесь напружыўся. Гэта значыць вось як цяпер вам, але ж яна магла зразумець вашы пачуцці, не пытаючыся нічога. Ёй вядома, што вы неаднаразова прапанувалі сябе Гледыі. Ну, яна пыталася, як ідуць мае справы. Па праве даўняй знаёмай, разумееце? Ну, я адказваў, але наогул, без прызнанняў. А вы упэўнены, што прызнанне не вырвалася ў вас выпадкова. Яна ж, несумненна, падштурхоўвала вас працягваць. Ну, цяпер, калі вы пра гэта загаварылі, мне ўсё ўяўляецца крыху па-новаму. Не разумею, як вам удалося унушыць мне такую думку. Напэўна, з-за вашых пытанняў, але цяпер мне здаецца, што яна працягвала ўхваляць маё сяброўства з Гледыяй. Проста ёй садзейнічала. Твар у яго стаў устрывожаным. Раней мне і ў галаву не прыходзіла. Я проста ні пра што такое не думаў. Як вы лічыце, чаму Яна падштурхоўвала вас паўтараць вашы прапановы Гледыі? Герміёніс жаласна ўзняў бровы і правёў пальцам па вусіках. Напэўна, можна дапусціць, што яна спрабавала ад мяне пазбавіцца. Страхавалася, каб я больш ёй не дакучаў. Ён усміхнуўся. Не вельмі ліслівая для мяне, ці не так? Доктар Васілія перастала ставіцца да вас па-сяброўску? Зусім не. Нават наадварот. Яна спрабавала вам параіць, як лепш паводзіць сябе з Гледыяй, каб дамагчыся поспеху. Напрыклад, праяўляць больш цікавасці да творчасці Гледыі. Гэтага не патрабавалася. Творчасць Гледыі і Мая вельмі блізкія. Я працую з людзьмі, а яна з робатамі, але абодва мы дызайнеры, мастакі. Гэта збліжае, разумееце. Мы нават часам дапамагаем адзін аднаму. Апроч тых выпадкаў, калі я прапаноўваю сябе і атрымліваю адмову, мы сапраўдныя сябры. Калі падумаць, дык гэта вельмі шмат. Доктар Васілія рэкамендавала вам праявіць больш цікавасці да працы доктара Фастолфа. З якой ласкі? Пра працу доктара Фастолфа я паняцця не маю. Але Гледыя магла цікавіцца працай свайго апекуна, і тады гэта быў бы спосаб спадабацца ёй. Герміёніс прыжмурыўся, ён ускочыў на ногі, імкліва прайшоўся па пакоі, спыніўся насупраць Бэйлі і сказаў: «Паслухайце, я, канечне, не самы разумны чалавек на планеце, і нават у першы дзясятак не ўваходжу, але я ўсё-такі не ідыёт і разумею, да чаго вы хіліце». О? Усе вашы пытанні накіраваны да таго, каб я прызнаўся, быццам доктар Васілія падштурхнула мяне закахацца ў Гледыю. І я? Ён здзіўлена змоўк. Я закаханы, як у гістарычных раманах. Ён задумаўся, і ў вачах у яго засвяцілася радаснае здзіўленне. Затым яно зноў змянілася злосцю. Падштурхнула закахацца і заставацца закаханым,
каб я выведаў болей у доктара Фастолфа і даведаўся, як вывесці з ладу гэтага робата. Джандера, вы так не лічыце? Не, закричаў Герміоніс. Я нічога не разумею ў робатапсіхалогіі, нічога. Як бы падрабязна мне не тлумачылі, я ўсё роўна нічога не зразумею. І ўпэўнены, што Гледыя таксама. І нікому ніякіх пытанняў па робатапсіхалогіі я не задаваў. Ніхто нічога мне пра робатапсіхалогію не казаў. Ні доктар Фастолф, ні хто-небудзь іншы. Доктар Васілія нічога падобнага мне не раіла. Ваша агідная тэорыя не вартая і выедзенага яйка. Ён узмахнуў рукамі. Поўная бессэнсоўнасць. Кіньце пра яе думаць. Ён зноў сеў, скрыжаваў рукі на грудзях і так моцна сціснуў вусны, што вусікі натапырыліся. Бэйлі падняў вочы на апельсін, які па-ранейшаму ціха граў прыемныя мелодыі і мякка мяняў афарбоўку, зачараўваюча пагойдваючыся па кароткай дузе. Калі выпад Герміоніса збіў яго, ён нічым гэтага не выдаў. «Я ўсё зразумеў», — сказаў ён, «але тым не менш вы часта бачыцеся з Гледыяй». «Так бачуся. Вашы паўторныя прапановы не абражаюць яе, а яе паўторныя адмовы не абражаюць вас. Мае прапановы поўныя ветлівасці». Герміонис паціснуў плячыма. «Яе адмовы поўныя мяккасці. Што павінна нас крыўдзіць? Але як вы бавіце час разам? Пра секс, відавочна, і гаворкі няма. Робатапсіхалогію вы таксама не абмяркоўваеце. Чым жа вы займаецеся?» «А што, усе адносіны паміж людзьмі вычерпваюцца сексам і робатапсіхалогіяй. Нам ёсць чым заняцца разам. Ну, па-першае, мы гутарым. Яе вельмі цікавіць Аўрора, і я гадзінамі апісваю нашу планету. Яна ж амаль яе не бачыла, разумееце? А яна гадзінамі расказвае мне пра салярыю, якая гэта пякельная дзірка. Я нават зямлю аддаў бы перавагу, не зразумейце мяне няправільна. І яшчэ яе нябожчык муж, які няшчасны суб'ект. У Гледыі, беднай, жыццё было вельмі цяжкае. Мы разам бываем на канцэртах, некалькі разоў я вазіў яе ў інстытут мастацтваў, і мы працуем разам, я ж вам казаў. Мы разам разглядаем мае эскізы або яе эскізы. Сказаць шчыра, на маю думку, робаты вялікай прасторы для натхнення не даюць, але кожнаму сваё, разумееце? Вось і Яна пасмейваецца, калі я тлумачу, наколькі важная правільная стрыжка. Яна сама носіць валасы крыху не так. Урэшце, больш за ўсё мы разам гуляем. Гуляецца дзе? Ды паўсюль. Проста гуляем. У яе такая звычка з-за яе жыцця на салярыі. Вы бывалі на салярыі? Ах, ну вядома ж, прабачце. На салярыі прыватныя ўладанні проста велізарныя, а жыве ў кожным адзін чалавек. Часам двое. І мноства робатаў. Там можна ісці мілю за міляй у поўнай самоце. І Гледыя кажа, што ўзнікае такое пачуццё, быццам уся планета належыць табе. Ну, зразумела, робаты заўсёды побач, наглядаюць, каб з табой нічога не здарылася, але на вочы дарма не паказваюцца. Тут на Аўроры Гледыі не хапае адчування, што свет належыць толькі ёй. Вы хочаце сказаць, што яна марыць завалодаць усім светам? У сэнсе, што яна прагне ўлады? Гледыя, поўная недарэчнасць. Яна проста сумуе паяднанні з прыродай. Сам я нічога падобнага не адчуваю, разумееце? Але мне падабаецца дагаджаць ёй. Безумоўна, на Аўроры немагчыма адчуць сябе так, як на салярыі. Абавязкова дзе-небудзь будуць людзі, тым больш унутры гарадской мяжы Эаса, а ў праграме робатаў няма ўказання, што ім трэба хаваць сваю прысутнасць ад людзей. Уласна кажучы, аўрарыянцаў звычайна суправаджаюць робаты. Аднак я ведаю некалькі даволі бязлюдных мясцін, і Гледыі падабаецца бадзяцца там. А вам? Так, але толькі таму, што я з Гледыяй. Наогул аўрарыянцы таксама любяць пешыя прагулкі, але, прызнаюся, я гэтага захаплення не падзяляю. Спачатку ў мяне ўсе мышцы балелі, і Васілія пасмейвалася з мяне. Значыць, яна ведала пра вашы прагулкі. Аднойчы я прыйшоў да яе кульгаючы. У мяне нават суставы пахруствалі, так што давялося расказаць. Яна засмяялася і сказала, што гэта выдатная ідэя, што найлепшы спосаб атрымаць згоду аматаркі прагулак – гэта гуляць з ёй. «Працягвай», – сказала Васілія, – «і яна возьме сваю адмову назад, перш чым ты знойдзеш выпадак зноў сябе прапанаваць. Прапанову зробіць яна сама». Гэтага, праўда, не адбылося, але з часам я ўвайшоў у смак прагулак. І вельмі. Здавалася, ён забыў пра свой выбух і нават павесялеў.
Магчыма, яму згадваюцца гэтыя прагулкі, падумаў Бэйлі, убачыўшы, як ён крыху усміхнуўся. Цяпер, калі думкі Грэмыёніса звярнуліся да невядома якой размовы падчас прагулкі, невядома дзе, ён выглядаў сімпатычным і ранімым. Бэйлі ледзь не усміхнуўся ў адказ. Значыць, Васілія ведала, што вашы прагулкі працягваліся? Відаць, я зрабіў сераду і суботу сваімі выхаднымі днямі, таму што яны былі зручныя гледыі, і Васілія часам жартавала наконт маіх двухэсных прагулак, калі я прыносіў ёй эскізы. А доктар Васілія прымала ўдзел у вашых прагулках? Ніколі. Бэйлі змяніў позу і, пільна гледзячы на кончыкі сваіх пальцаў, сказаў: «Мяркую, гулялі вы ў суправаджэнні робатаў? Вядома, адзін мой, адзін яе. Але яны трымаліся ў баку, а не крочылі побач, як звычайна на аўроры. Гледыя казала, што шукае адзіноты, такой, як на салярыі. Натуральна, я рабіў так, як хацелася ёй, хоць спачатку шыю сабе выварочваў, правяраючы, дзе Брандыдж. А які робат суправаджаў Гледыю? Розныя, але ўсе яны таксама блізка не падыходзілі, так што я ні з адным з іх не размаўляў. А Джандер? Радасная выраз знікла з твару Грэмыёніса. Прычым тут ён? Ён калі-небудзь суправаджаў вас? Вы ведалі б пра гэта? Чалавекападобны робат, вядома, ведаў бы, але ён ні разу з намі не хадзіў. Ні разу. Вы упэўнены? Абсалютна. Грэмыёніс нахмурыўся. Напэўна, яна лічыла яго занадта каштоўным, каб даручаць яму тое, з чым цудоўна спраўляюцца звычайныя робаты. Вы нібы раздражнёны? Вы падзялялі гэтую думку? Ён быў яе робатам. Мяне гэта не цікавіла. І ў доме Гледыі вы яго таксама не бачылі? Ні разу. Я на што-небудзь пра яго казала? Расказвала? Наколькі памятаю, не. І вам гэта не падалося дзіўным? Не. Грэмыёніс матнуў галавой. Які сэнс размаўляць пра робатаў? Бэйлі не спускаў з яго твару змрочных вачэй. Вы ведалі што-небудзь пра адносіны Гледыі і Джандера? Вы збіраецеся сказаць мне, што тут замешаны секс? А вас бы гэта здзівіла? Спытаў Бэйлі. Такое здараецца, незварушна сказаў Грэмыёніс. І даволі часта. Калі ў вас такі настрой, вы можаце скарыстаць робата. Ну а чалавекападобны робат, наколькі я разумею, падобны ва ўсім. Абсалютна, перабіў Бэйлі і зрабіў выразны жэст. Куточкі рота Грэмыёніса папаўзлі ўніз. Ну тады жанчыне было б нялёгка ўстаяць. Але супраць вас яна ўстаяла, і гэта вас не мучыць. Што Гледыя аддала перавагу вам робату? Ну, калі ўжо на тое пайшло, дык яшчэ пытанне, ці праўда гэта? Але нават калі праўда, дык і што? Жанчына і робат, мужчына і робат. Гэта ж проста мастурбацыя і нічога больш. Вы сапраўды нічога не ведалі пра гэта, містер Грэмыёніс. І не падазравалі? Я проста пра гэта не думаў, адрэзаў Грэмыёніс. Таму што не ведалі. Ці ведалі, але не надавалі значэння. Зноў вы ціснеце на мяне. Грэмыёніс нахмурыўся. Якога адказу вы ад мяне чакаеце? Цяпер, калі вы прымусілі мяне пра гэта падумаць і націснулі, мне ўжо мроіцца, што, можа быць, я пра нешта такое і думаў. Але ўсё роўна. Да таго, як вы пачалі задаваць гэтыя пытанні, я ні разу не адчуў, быццам адбываецца нешта такое. Вы упэўнены? Так, упэўнены. І перастаньце ціснуць на мяне. Я на вас не ціскаю. Я проста прыкідваю. А раптам вы ведалі, што Гледыя пастаянна займаецца сексам з Джандерам і ведалі, што ніколі не станецца яе каханкам, калі гэта будзе працягвацца. І так моцна яе жадалі, што гатовы былі любым коштам прыбраць Джандера. Карацей кажучы, вы так раўнавалі, што рэўнасць штурхнула вас. У гэтую секунду Грэмыёніс, быццам заціснутая, нейкі час спружына раптам вызвалілася. З гучным незвязным крыкам кінуўся на Бэйлі, а той застаў зненацку, інстынктыўна адхіснуўся назад і разам са стулам паваліўся на падлогу. Яго тут жа падхапілі моцныя рукі. Бэйлі адчуў, што яго паднімаюць. Стул ставяць на месца і ўсвядоміў, што яго трымае робат. Як лёгка было забыцца пра прысутнасць у пакоі маўклівых нерухомых постацяў у нішах. Але на дапамогу да яго кінуўся не Даніл і Жыскар, а Брандыдж, робат Грэмыёніса. «Сэр», — сказаў Брандыдж голасам, які толькі трошкі адрозніваўся ад натуральнага, «спадзяюся, вы не забіліся. Але куды падзеліся Жыскар і Даніл?»
Адказ на гэтае пытанне ён атрымаў тут жа. Робаты падзялілі неабходныя дзеянні хутка і дакладна. Даніл і Жыскар, маланкава ацаніўшы, што падзенне са стулам менш небяспечнае для Бэйлі, чым раз'юшаны Грэмыёніс, кінуліся да яго. Брандыдж, адразу ўбачыўшы, што там ён не патрэбны, аказаў дапамогу госцю. Грэмыёніс стаяў, цяжка дыхаючы, утрымліваны асцярожнай, але паралізавальнай хваткай 4 нечалавечых рук. Ён сказаў амаль шэптам: «Адпусціце мяне. Я цалкам валодаю сабой». «Слухаю, сэр», — сказаў Жыскар. «Зразумела, містер Грэмыёніс», — вымавіў Даніл амаль свецкім тонам. Аднак абодва яны, апусціўшы рукі, не адступілі ні на крок. Грэмыёніс паглядзеў па баках, абцягнуў вопратку, а затым павольна сеў. Ён усё яшчэ часта дыхаў, і валасы ў яго крыху растрапаліся. Бэйлі стаяў, абапіраючыся на спінку свайго стула. «Шкадую, містер Бэйлі», — сказаў Грэмыёніс, «што я страціў кантроль над сабою. З таго часу, як я стаў дарослы, такое са мной не здаралася. Вы абвінавацілі мяне ў раўнасці. Ніводзін аўрарыянец пры здаровым розуме не дазволіць сабе ўжыць гэтае слова ў адносінах да іншага. Але мне варта было памятаць, што вы зямлянін. Мы гэтае слова сустракаем толькі ў гістарычных раманах, ды і ў іх яно звычайна пазначаецца толькі першай літарай з шматкроп'ем. На вашай планеце гэта, натуральна, не так. Я разумею». «Я таксама шкадую, містер Грэмыёніс», — сказаў Бэйлі з вялікай сур'ёзнасцю, што незнарок пераступіў аўрарыянскі звычай. «Запэўніваю вас, такое не паўторыцца». Ён сеў і дадаў: «Мабыць, мы вычарпалі амаль усё». Грэмыёніс нібы не слухаў. «Калі я быў дзіцем», — сказаў ён, «я часам штурхаў іншых дзяцей, штурхалі і мяне, а робаты быццам не спяшаліся нас разняць». «Калі дазволіце, я растлумачу, партнёр Элайдж», — сказаў Даніл. «Дакладна ўстаноўлена, што поўнае падаўленне агрэсіўнасці ў маленькіх дзяцей прыводзіць да непажаданых наступстваў. Таму пэўная ступень фізічнага сапернічання ў гульнях малых дапускаецца і нават заахвочваецца, вядома, пры умове, што яно бяспечнае. Робаты, якія знаходзяцца пры дзецях, дасканала праграмуюцца адрозніваць магчымасць і ступень патэнцыйнай шкоды. Напрыклад, я не атрымаў такога спецыяльнага праграмавання і непрыдатны прыглядаць за малымі, апрача экстранных выпадкаў на самы кароткі час. Тое самае датычыцца і Жыскара». «Мяркую», — сказаў Бэйлі, «гэтай агрэсіўнасці кладзецца канец у падлеткавым узросце». «Паступова», — адказаў Даніл. «Па меры таго, як узровень патэнцыйнай шкоды ўзрастае, і неабходнасць самакантролю павялічваецца». «Да таго часу», — сказаў Грэмыёніс, «калі мне надышла пара перайсці на больш высокую ступень навучання, я, падобна ўсім аўрарыянцам, ужо выдатна ведаў, што сапраўднае сапернічанне палягае ў параўнанні разумовых здольнасцяў і таленту». «А фізічнае сапернічанне выключана?» — спытаў Бэйлі. «Зусім не, але без фізічных кантактаў з мэтай прычыніць шкоду. І з часоў дзяцінства я ні на кога не нападаў. Натуральна, такое жаданне ў мяне неаднаразова паўставала, але, думаецца, гэта толькі нармальна. Аднак да гэтай хвіліны я заўсёды з ім спраўляўся. Але ж ніхто ніколі не прыпісваў мне такога». «І ж напад не мае сэнсу», — сказаў Бэйлі, «калі вас усё роўна спыняць робаты, праўда? Бо, напэўна, побач з патэнцыйным нападнікам і аб'ектам яго агрэсіі заўсёды знаходзіцца робат». «Безумоўна. Тым больш прычын саромецца, што я страціў самакантроль. Спадзяюся, у сваёй справаздачы вы пра гэта не згадаеце. Запэўніваю вас, ад мяне ніхто нічога не даведаецца, бо гэта не мае дачынення да справы. Дзякую вам. Вы сказалі, што наша размова скончана? Так, мабыць. У такім разе вы зробіце тое, пра што я вас прасіў. А менавіта? Скажаце Глэдыі, што да таго, што адбылося з Джандэрам, я ніякага дачынення не маю». «Скажу, што такое маё меркаванне», — адказаў Бэйлі, паваганіўшыся. «Прашу вас, будзьце пэўнейшым», — сказаў Грэмыёніс. «Я хачу, каб у яе не засталося ні найменшых сумневаў у маёй непрычаснасці. І тым больш, калі гэты робат быў ёй дарагі ў сэксуальным сэнсе. Я не вытрымаю, калі яна падумае, быццам я адчуваў бо яна саляр'янка і можа так падумаць». «Мабыць», — задумліва прамовіў Бэйлі. «Але паслухайце», — хутка і настойліва сказаў Грэмыёніс.
У роботах я нічога не цямлю. І ніхто, ні доктор Васілія, ні хто-небудь інший са мной пра іх не гаварыў. У тым сэнсе, як яны функцыянуюць, хачу сказаць, і я ніяк не мог вывесці Джандера са строю. Бейлі глыбока задумаўся. Потым сказаў з відавочнай неахвотай. Мне даводзіцца вам верыць. Вядома, я не ўсё ведаю. І не выключана, я кажу так без жадання абразіць, што вы або доктор Васілія, або вы з ёю разам і лжаце. Я практычна нічога не ведаю пра псіхалагічныя механізмы аўрарыянскага грамадства, і мяне лёгка ашукаць. Тым не менш, я вам веру. Але гледы магу сказаць толькі, што вы, на маю думку, абсалютна не вінаваты. Аднак сказаць на маю думку я ўсё ж такі абавязаны. Не сумняваюся, ёй гэтага будзе дастаткова. Ну што ж, сказаў Герміёніс змрочна, давядзецца задавальняцца гэтым. Але калі гэта дапаможа, даю вам слова грамадзяніна Аўроры, што я не вінаваты. Бейлі злёгку усміхнуўся. Я ні на секунду не засумняваюся ў вашым слове, але мая прафесія патрабуе ад мяне абапірацца толькі на пацверджаныя факты. Ён устаў, секунду-другую уважліва глядзеў на Герміёніса, а потым сказаў. Прашу вас, містер Герміёніс, не зразумейце мяне няправільна. Наколькі я разумею, вы настойваеце, каб я даў гледы і гэтыя запэўніванні, таму што хочаце захаваць яе сяброўства. Вельмі хачу, містер Бейлі. І маеце намер у зручны момант зноў прапанаваць сябе. Герміёніс заліўся чырванню, глынуў і прамармытаў. Вядома, ці магу я даць вам параду, сэр? Не рабіце гэтага. Пакіньце такія парады пры сабе. Я не маю намеру адступаць. Я меў на ўвазе іншае. Не паўтарайце звычайнага рытуалу, а паспрабуйце проста. Бейлі збянтэжана адвёў вочы. Паспрабуйце проста абняць яе і пацалаваць. Ні за што, спалохана сказаў Герміёніс. Ды што вы, ніводная аўрарыянка такога не сцерпіць, і ніводзін аўрарыянец. Містер Герміёніс, успомніце, што Гледыя не аўрарыянка. Яна саляр'янка і выхавана ў іншых традыцыях. На вашым месцы я б выпрабаваў такі спосаб. Спакойны позірк Бейлі маскіраваў раптоўны прыліў ярасці. З якой ласкі ён дае такую параду хлапчуку, які для яго нічога не значыць? Навошта вучыць іншага зрабіць тое, што ён сам адчайна хоча зрабіць? Раздзел 13 Амадыра. Бейлі зноў вярнуўся да справы, сказаўшы голасам болей басавітым, чым звычайна. Містер Герміёніс, у нашай размове вы назвалі імя кіраўніка роботэхнічнага інстытута. Ці не паўторыце вы яго? Келден Амадыра. Ці нельга якім-небудзь чынам звязацца з ім ад вас? Ну, і так і не, адказаў Герміёніс. Вы можаце звязацца з яго сакратаркай або з яго памочнікам. Да яго самога вы наўрад ці дабярэцеся. Мне казалі, што ён умее трымаць людзей на адлегласці выцягнутай рукі. Вядома, я з ім не знаёмы. Часам бачу яго ў інстытуце, але ні разу з ім не размаўляў. Значыць, ён не карыстаецца вашымі паслугамі як мадэльера або дызайнера прычосак? Не ведаю, ці карыстаецца ён чыімі-небудзь паслугамі наогул, але мяркуючы па тым, як ён выглядаў, калі я яго бачыў, яны аказаліся б далёка не лішнімі. Я аддаў бы перавагу, каб вы гэтых маіх слоў нікому не паўтаралі. Не сумняваюся, што вы маеце рацыю, але ваша меркаванне застанецца паміж намі, запэўніў яго Бейлі. Мне хацелася б дабрацца да яго і на адлегласць бліжэй за выцягнутую руку. Калі ў вас ёсць трохмернік-перадатчык, ці не дазволілі б вы мне скарыстацца ім для гэтай мэты? Брандыдж можа скантактавацца для вас. Я аддаў бы перавагу, каб гэта зрабіў мой партнёр Даніл. З вашага дазволу, зразумела. Калі ласка, адказаў Герміёніс. Трохмернік вунь там, так што, Даніл, проста ідзі за мной. Схема. 75-30/20. Даніл нахіліў галаву. Дзякую вас, сэр. Пакой з перадатчыкам быў зусім пусты, калі не лічыць даволі складанай кансолі бліжэй да бакавой сцяны. Кансоль была прыкладна па пояс Бейлі, і за ёй узвышалася вузкая калонка, размешчаная ў цэнтры светла-шэрага круга, які выразна вылучаўся на зялёнай падлозе. Амаль побач быў другі круг тых жа памераў і колеру, але без калонкі. Даніл падышоў да калонкі, і адразу круг белавата засвяціўся.
Рука Даніла запырхала па кансолі з такой хуткасцю, што Бейлі не паспяваў сачыць, што робяць яго пальцы. Праз секунду засвяціўся другі круг. Над ім узнік робат. Толькі мігцэнне выдавала, што гэта трохмерная галаграфічная выява. Робат стаяў каля такой жа кансолі, што і Даніл, але і яна ледзь-ледзь мігцэла. «Я Даніл Аліва», – сказаў Даніл, злёгку падкрэсліўшы каб робат не прыняў яго за чалавека. «Я прадстаўляю майго партнёра Элайджу Бейлі, следчага з зямлі. Мой партнёр хацеў бы пагаварыць з мэтрам робатапсіхалогіі Келденам Амадыра. Мэтр робатапсіхолаг Амадыра вядзе нараду. Ці не можа яго замяніць робатапсіхолаг Сісіс?» Даніл хутка зірнуў у бок Бейлі. Той кіўнуў, і Даніл сказаў: «Гэта цалкам прымальна». «Калі ты папросіш следчага Бейлі заняць тваё месца, – сказаў робат, – паспрабую знайсці робатапсіхолага Сісіза». «Магчыма, будзе лепш», – пачаў Даніл. «Каб ты спярша», але Бейлі перабіў яго. «Няважна, Даніл, я пачакаю». «Партнёр Элайджа», – сказаў Даніл, – «як асабісты прадстаўнік мэтра робатапсіхолага Хана Фастолфа, вы, хай сабе і часова падзяляецца яго сацыяльны статус, і вам не выпадае чакаць». «Няважна, Даніл», – сказаў Бейлі падкрэслена, каб прадухіліць далейшую дыскусію. «Я не хачу марнаваць часу на высвятленне тонкасцяў этыкету». Даніл выйшаў з кола, і Бейлі стаў ля кансолі. Ён адчуў лёгкае паколванне, магчыма, чыста ўяўнае, але яно тут жа знікла. Выява робата ў суседнім коле захісталася і растала. Бейлі цярпліва чакаў, пакуль новая выява не згусла ў аб'ёмную фігуру. «Робатапсіхолаг Мелун Сісіс уключаны», – прамавіла фігура. Коратка падстрыжаныя валасы колеру бронзы рабілі яго ў вачах Бейлі тыповым касмітам, хоць яго нос вылучаўся некаторай несіметрычнасцю, што не надта стасавалася з касмічнымі светамі. «Я следчы Элайджа Бейлі з зямлі», – ціха сказаў Бейлі, «і хацеў бы пагаварыць з мэтрам робатапсіхолагам Келденам Амадырам. Вам прызначаны прыём, следчы?» «Не, сэр. Калі вы хочаце яго ўбачыць, то мусіце папрасіць пра прыём. Але ні на гэтым тыдні, ні на наступным прызначыць яго немагчыма. Я следчы Элайджа Бейлі з зямлі. Так, мне паведамілі. Але гэта не мяняе фактаў. На просьбу доктара Хана Фастолфа і з дазволу аўрарыянскага заканадаўчага сходу я расследую забойства робата Джандера Панела». «Забойства? Робата Джандера Панела?» – перапытаў Сісіс з вытанчанай ветлівасцю, роўнай пагардзе. «Робата-забойства, калі вам так больш падабаецца. На зямлі вывядзенне робата са строю асаблівага значэння не мае, але на аўроры, дзе з робатамі абыходзяцца амаль як з людзьмі, мне здаецца, можна ўжываць і тэрмін забойства». «І тым не менш», – сказаў Сісіс, – «забойства гэта, робазабойства ці ўвогуле нішто, мэтр робатапсіхолаг Амадыра прыняць вас не можа. А перадаць яму сёе тое на словах можна?» «Так. І яму гэта будзе перададзена неадкладна. Зараз жа. Паспрабую, але, натуральна, ніякіх гарантый не даю. Хай так. Я выкладу ўсё па пунктах, нумаруючы іх. Вам зручней было б запісваць». Сісіс злёгку усміхнуўся. «Мяркую, я здолею запомніць. Па-першае, забойства мае на ўвазе забойцу, і я хацеў бы даць доктару Амадыру магчымасць абараніць сябе». «Што?» – усклікнуў Сісіс. А Грэмыёніс у далёкім куце пакоя застыў з разяўленым ротам. Бейлі здолеў зобразіць лёгкую усмешачку, што знікла з вуснаў Сісіза. «Я гавару занадта хутка, сэр. Можа быць, вы ўсё-такі вырашыце рабіць запісы? Вы абвінавачваеце мэтра робата-псіхолага ў тым, што ён меў нейкае дачыненне да гэтага Джандера Панела. Наадварот, робата-псіхолаг. Я не хачу яго абвінавачваць і мушу для гэтага з ім убачыцца. Мне было б надзвычай непрыемна праз недахоп інфармацыі меркаваць, што мэтр робата-псіхолаг быў неяк звязаны з выведзеным са строю робатам, калі дастаткова аднаго яго слова, каб растлумачыць усё. Вы звар'яцалі. Выдатна. Дык паведаміце мэтру робата-псіхолагу, што з ім жадае пагаварыць вар'ят, каб пазбегнуць неабходнасці абвінаваціць яго ў забойстве. Гэта па-першае. Цяпер па-другое. Ці не маглі б вы паведаміць яму, што той самы вар'ят толькі што завяршыў падрабязны допыт персанальнага мастака Сантырыкса Грэмыёніса і кантактуе з дома Грэмыёніса? І па-трэцяе, ці я гавару занадта хутка?
Не, дагаворвайце. І па-трэцяе, вось што. Магчыма, мэтр-робата-псіхолог, безумоўна, заняты нашмат больш важнымі рэчамі, не ўспомніць, хто такі персанальны мастак Сантырыкс Грэмыёніс. У такім разе, калі ласка, растлумачце, што ён жыве на тэрыторыі інстытута і сёлета часта здзяйсняў доўгія прагулкі ў кампаніі Гледыі, саляркі, якая жыве цяпер на Аўроры. Такую недарэчную і абразлівую лухту зямлянін я перадаваць не стану. У такім разе паведаміцца яму, што я неадкладна накіроўваюся ў заканадаўчы сход і далажу, што не магу працягваць расследаванне, бо нейкі Мелан Сісіс узяў на сябе права запэўніць мяне, што мэтр-робата-псіхолог Келден Амадыра не пажадае дапамагчы мне ў расследаванні таго, што адбылося з робатам Джандерам Панелам, і не стане бараніцца ад абвінавачання, што адказнасць за гэта нясе ён. Сісіс пабарвавеў. Вы не адважыцеся. Не? А што мне губляць? З іншага боку, як гэта адаб'ецца на грамадскай думцы? Бо аўрарыянцы ведаюць, што ведамі ў робата-псіхалогіі доктар Амадыра саступае толькі доктару Фастолфу. І калі доктар Фастолф у робатазабойстве не вінаваты, то ці трэба мне працягваць? Вам, землянін, давядзецца даведацца, як строга на Аўроры караецца паклёп. Несумненна, але калі доктара Амадыру апляміць паклёпам паспяхова, ён пацярпіць больш за мяне. І чаму б вам не паведаміць пра нашу размову неадкладна? У такім разе варта яму растлумачыць некаторыя другарадныя абставіны, і мы пазбегнем праблемы паклёпу, абвінавачанняў і іншага. Сісіс злосна нахмурыўся і сказаў скрозь зубы. Я паведамлю доктару Амадыру пра ўсё гэта і параю, каб ён адмовіўся вас прыняць. Выява Сісіса знікла, і Бэйлі падрыхтаваўся чакаць. Грэмыёніс замахаў рукамі, злавесна зашаптаў. У вас нічога не атрымаецца, Бэйлі, нічога. Бэйлі зрабіў яму знак супакоіцца. Хвілін праз 5, Бэйлі яны здаліся невыносна доўгімі, у сваім коле зноў з'явіўся Сісіс. Выгляд у яго быў раз'юшаны. Доктар Амадыра праз некалькі хвілін зойме маё месца тут і пагаворыць з вамі. Пачакайце. Бэйлі сказаў без секунды прамаруджвання. Чакаць не мае сэнсу. Я зараз жа накіроўваюся ў прыёмную доктара Амадыры і пагавару з ім там. Ён выйшаў з шэрага кола і зрабіў сякучы жэст у бок Даніла. Той адразу адключыў сувязь. Грэмыёніс прыдушана прахрыпеў. З супрацоўнікамі доктара Амадыры так не размаўляюць, землянін. Хіба? Ён вышпурне вас з планеты яшчэ да заканчэння сутак. Калі я не прасунуся ў расследаванні, мяне могуць вышпурнуць з планеты нават раней. Партнёр Элайдж, умяшаўся Даніл, баюся, што містер Грэмыёніс устрывожыўся немарна. Аўрарыянскі заканадаўчы сход можа толькі выслаць вас, бо вы не грамадзянін Аўроры. Але яны могуць запатрабаваць ад улад зямлі, каб вы панеслі пакаранне, і зямля ў гэтым выпадку не здолее адказаць адмовай. А мне не хацелася б, каб вы пацярпелі такім чынам, партнёр Элайдж. Я таксама не хачу, каб мяне каралі, Даніл, змрочна адказаў Бэйлі, але мне даводзіцца рызыкаваць. Містер Грэмыёніс, вельмі шкадую, што мусіў сказаць, што размаўляю з ім з вашага дома. Мне трэба было любой цаной дамагчыся, каб ён мяне прыняў, а гэты факт, на маю думку, мог адыграць вырашальную ролю. І ўрэшце я сказаў толькі праўду. Грэмыёніс матнуў галавой. Містер Бэйлі, ведаў бы я загадзя, што вы скажаце яму гэта. Я не дазволіў бы вам скарыстацца маім перадатчыкам. Цяпер я, напэўна, страчу сваю пасаду тут. А чым вы зможаце мне гэта аднавіць? Дадаў ён з горыччу. Пастараюся, містер Грэмыёніс, каб вы не пазбавіліся сваёй пасады. І перакананы, што ніякіх непрыемнасцяў вам чакаць не варта. Калі ж я ўсё-такі пацярплю няўдачу, не саромейцеся назваць мяне вар'ятам, які абрушыў на вас дзікія абвінавачванні і так напалохаў вас сваім паклёпам, што вы дазволілі мне пагаварыць па вашым перадатчыку. Доктар Амадыра вам паверыць, я не сумняваюся. Бо вы ўжо звярнуліся да яго са скаргай, што я вас абылгаў, праўда? Бэйлі развітальна ўзмахнуў рукой. Усяго добрага, містер Грэмыёніс. Яшчэ раз дзякую вам. Не трывожцеся і не забывайце, што я вам сказаў пра Гледыю. З Данілам наперадзе і Жыскарам ззаду Бэйлі выйшаў з дома Грэмыёніса.
нават не падумаўшы, што цяпер ізноў апынецца на волі. Але звонку ён адразу спыніўся і зірнуў на неба. «Дзіўна», – сказаў ён. Ніяк не думаў, што прайшло ўжо столькі часу, нават улічваючы, што аўрарыянскі дзень крыху карацэйшы за стандартны. «У чым справа, партнёр Элайдж?» – клапатліва спытаў Даніл. «Ды сонца ўжо зайшло. Я гэтага ніяк не чакаў». «Сонца яшчэ не зайшло, сэр», – растлумачыў Жыскар. «Да заходу каля 2 гадзін». «Збіраецца навальніца, партнёр Элайдж», – сказаў Даніл. «Хмары згушчаюцца, але бура разразіцца яшчэ не хутка». Бэйлі прабрала дрыготка. Цэмра сама па сабе яго не палохала. Больш за тое, на волі цэмра стварала ілюзію замкнёных сцэн і была намнога прыемней за дзённае святло, якое распахвала гарызонты, азарала далячыні адкрытай прасторы. Але гэты змрок не быў ні цэмрай, ні дзённым святлом. Ён зноў паспрабаваў успомніць, што адчуваў пад дажджом на волі. Тут яму раптам прыйшло ў галаву, што ён ні разу не трапляў на волю пад снег, і нават толкам не ведае, на што падобны гэты дождж з цвёрдай крышталічнай вады. Слоўныя апісанні мала што давалі. Моладзь часам выходзіла паслізгацца ці пакатацца на палазах. Вярталіся смельчакі з вясёлымі воклічамі, нязменна радуючыся таму, што зноў апынуліся ўнутры сцэн горада. Бен неяк аднойчы паспрабаваў змайстраваць лыжы, звяраючыся са старадаўнім кіраўніцтвам, і скончыў тым, што праваліўся ледзь не з галавой у гэтую белую рэчыву. І нават Бен не здолеў толкам расказаць, што такое бачыць снег зблізку, адчуваць яго. Да таго ж ніхто не выходзіў у той час, калі снег падаў, а не проста ляжаў на зямлі. У цэлым, вырашыў цяпер Бэйлі, усе сыходзіліся толькі ў адным. Снег ідзе, калі вельмі холадна, а больш ніколі. Цяпер было не холадна, а толькі прахладна. Значыць, з гэтых хмар снег не пасыплецца. Але гэтая думка яго амаль не суцэшыла. Хмарныя дні на зямлі, якія яму давялося бачыць, былі зусім іншыя. На зямлі хмары былі больш светлыя, гэта ён памятаў дакладна. І нават калі зацягвалі ўсё неба, выглядалі шаравата-белымі. А тут святло, зусім цьмянае, мела жаўцевае адценне, агідна жаўтавата-шэры. Таму што сонца аўроры прыкметна больш аранжавае за зямное. «Такі колер неба?» – спытаў ён. «Рэдкасць?» Даніл паглядзеў уверх. «Не, партнёр Элайдж, яно проста навальнічнае. І часта ў вас бываюць такія буры?» «У гэтую пару года даволі часта. І навальніцы ў тым ліку, а пра гэтую згадвалі ў прагнозах надвор'я ўчора і яшчэ раз сёння раніцай. Скончыцца яна задоўга да світання, а палям не пашкодзіць увільгатніца. Дажджоў было менш за норму. І робіцца холадна? Гэта таксама нармальна? Вядома. Але хадземце ў машыну, партнёр Элайдж, у ёй ёсць ацяпленне». Бэйлі кіўнуў і накіраваўся да машыны на лужку, дзе яны пакінулі яе перад абедам, але раптам спыніўся. «Пачакайце. Я ж не спытаў у Грэмыёніса, дзе знаходзіцца дом Амадыры ці яго прыёмная. Няма патрэбы, партнёр Элайдж», тут жа сказаў Даніл, беручы Бэйлі пад локаць і мякка вабячы да машыны. «У памяці сябра Жыскара адбіта карта інстытута, і ён завязе нас да адміністрацыйнага корпуса. Па ўсёй імавернасці, прыёмная доктара Амадыры знаходзіцца там». Паводле маёй інфармацыі, дадаў Жыскар, прыёмная доктара Амадыры сапраўды знаходзіцца ў адміністрацыйным корпусе. А калі яго там не апынецца, то яго дом размешчаны непадалёку. І зноў Бэйлі апынуўся на пярэднім сядзенні паміж 2 робатамі. Асабліва яму было прыемна суседства Даніла, чыё псеўдачалавечае цела выпраменьвала цяпло. Хаця тканкападобны верхні слой абалонкі Жыскара служыў добрай ізаляцыяй і не халазіў, як проста метал, а зябламу Бэйлі яго суседства асаблівай прыемнасці не даставіла. Бэйлі ледзь не абняў Даніла за плечы, каб цясней прыціснуцца да яго, але ў апошнюю хвіліну збянтэжана апусціў руку. «Штосьці мне не падабаецца гэты выгляд», – сказаў ён. Даніл, магчыма, каб адцягнуць Бэйлі ад адкрытых краявідаў за шклом, спытаў. «Партнёр Элайдж, а як вы даведаліся, што доктар Васілія заахвочвала цікавасць містера Грэмыёніса да міс Глэдыі? Я не заўважыў, каб вы выявілі факты, якія ўказвалі б на гэта». «Я іх і не выявіў», – адказаў Бэйлі.
Я быў у такой роспачы, што паклаўся на здагадкі. Гэта, значыць, паставіў на рэальнасць малаімавернага. Ад Гледыі я даведаўся, што Герміёніс быў адзіным чалавекам, настолькі ёю зацікаўленым, што ён паўтараў сваю прапанову. І падумаў, ці не забіў ён Джандера з рэўнасці. Толькі як ён гэта зрабіў, калі нічога не ведае пра робатапсіхалогію. І ледзь я пачуў, што дачка доктара Фастолфа Васілія не толькі робатапсіхолог, але і падобная да Гледыі. Мне прыйшло ў галаву, што Герміёніс, раз ён захапіўся Гледыяй, мог раней захапляцца доктарам Васіліяй, і, значыць, забойства магло быць вынікам іх змовы. Ускосна намякнуўшы на такую змову, я пераканаў Васілію прыняць мяне. Але ж змовы не было, сказаў Даніл. Гэта значыць партнёр Элайдж для вываду Джандера са строю. Нават супрацоўнічаючы Васілія і Герміёніс нічога не дамагліся б. Згодзен. Але Васілія спалохалася намёку на яе сувязь з Герміёнісам. Чаму? Калі Герміёніс сказаў нам, што спачатку яго вабіла да Васіліі, а потым да Гледыі, я падумаў, ці не была гэтая сувязь ускоснай. Гэта пошгортай. Значыць, Васілія спрыяла яго новаму захапленню з прычыны, больш аддалена звязанай са смерцю Джандера, але ўсё ж звязанай, бо нейкая сувязь была. Нездарма ж Васілія не здолела праігнараваць мой намёк, і мае падазрэнні пацвердзіліся. Васілія сапраўды падштурхнула Герміёніса да Гледыі. Герміёніса здзівіла, што я гэта ведаю, таксама карысны момант. Бо было б усё гэта зусім бяскрыўдна, навошта спатрэбілася б рабіць з гэтага сакрэт. Але вы памятаеце, што Васілія нічога не сказала пра тое, што угаварвала Герміёніса заляцацца да Гледыі. А калі я сказаў, што Герміёніс прапанаваў сябе Гледыі, яна зрабіла выгляд, быццам упершыню пра гэта чуе. Але партнёр Элайдж, што тут важнага? Магчыма, мы гэта даведаемся. Мне таксама здаецца, што для Герміёніса і Васіліі гэта асаблівай важнасці не мела. Такім чынам, застаецца меркаваць, што тут замешаны нехта трэці. А калі тут ёсць сувязь з тым, што адбылося з Джандерам, гэты трэці мусіць быць робатапсіхолагам, яшчэ больш умелым, чым Васілія, што наводзіць на думку пра Амадыру. А таму я намякнуў яму на змову, падкрэсліўшы, што я распытваў Герміёніса і кантактую ад яго імя. І гэта спрацавала. І ўсё-такі я не разумею, партнёр Элайдж, што ўсё гэта значыць. Я таксама не разумею, хоць і мяркую сёе-тое. Паспрабуем высветліць што-небудзь у Амадыры. Бачыш, мы ў такім кепскім становішчы, што нічога не губляем, будуючы здагадкі і рызыкуючы. Тым часам машына паднялася ў паветра і заслізгала на невялікай вышыні. Яна пранеслася над жывой агароджай, а цяпер зноў ляцела над лужкамі і пясчанымі сцэжкамі. Бэйлі заўважыў, што там, дзе трава была вышэйшая, яна хілілася пад ветрам, быццам над ёй праносілася нябачная і вельмі вялікая машына на паветранай падушцы. «Жыскар», — сказаў Бэйлі, — «ты ж фіксаваў усе размовы, якія вяліся ў тваёй прысутнасці?» «Так, сэр. І можаш аднавіць іх у выпадку неабходнасці?» «Так, сэр. І можаш без цяжкасці знайсці і аднавіць любыя канкрэтныя словы, сказаныя пэўным чалавекам?» «Так, сэр. Вам не спатрэбіцца праслухоўваць увесь запіс. А ў выпадку неабходнасці ты можаш выступіць сведкам у судзе?» «Я, сэр. Не, сэр». Вочы Жыскара былі скіраваныя на дарогу. Паколькі умела складзеная інструкцыя можа прымусіць робата зманіць, прычым ніякія настойванні ці пагрозы суддзі дзеяння не паўплываюць, закон мудра лічыць робата некампетэнтным для дачы паказанняў. У такім выпадку навошта ты фіксуеш іх? Гэта, сэр, зусім іншая справа. Тое, што аднойчы зафіксавана, не можа быць зменена, а толькі сцёрта. Такім чынам зафіксаваны запіс можа служыць сведчаннем. Аднак цвёрдага правіла не існуе. Усё залежыць ад пэўнай справы і пэўнага суддзі. Бэйлі не зразумеў, што справіла на яго прыгнятальнае ўражанне. Словы Жыскара ці ненатуральнае жудасцяватае святло за вокнамі. «Ты добра бачыш, куды вядзеш машыну, Жыскар?» – спытаў ён. «Вядома, сэр, але гэта не важна. Машына абсталяваная камп'ютарным радарам і аўтаматычна абміне любую перашкоду, нават калі я насуперак усялякай імавернасці не спраўлюся сам».
Так мы рухаліся ўчора раніцай, калі ўсе вокны былі заматаваныя. «Партнёр Элайдж», – сказаў Даніл, зноў адцягваючы Бэйлі ад непрыемных думак пра буру, якая насоўвалася. «Вы праўда спадзяецеся, што доктара Мадыра акажа вам садзейнічанне». Жыскар пасадзіў машыну на шырокай лужку перад доўгім, але невысокім будынкам са складана ўпрыгожаным фасадам, які без сумневу быў новым, хоць і выглядаў як імітацыя чагосьці старадаўняга. Бэйлі адразу зразумеў, што гэта адміністрацыйны корпус. Ён сказаў: «Не, Даніл, баюся, а Мадыра занадта разумны, каб даць нам хоць маленькую зачепку. І што вы зробіце, калі так?» «Не ведаю», – панура адказаў Бэйлі з адчуваннем, што гэта ўжо было, але паспрабую нешта прыдумаць. Увайшоўшы ў адміністрацыйны корпус, Бэйлі адчуў велізарную палёгку ад таго, што схаваўся ад ненатуральнага асвятлення звонку. І тут жа ледзьве усміхнуўся. Тут на Аўроры усе дамы, прыватныя жытлы, былі суто аўрарыянскімі. Седзячы ў гасцёўні Гледыі, снядаючы ў сталовай Фастолфа, размаўляючы ў працоўным кабінеце Васіліі, карыстаючыся перадатчыкам Грэмыёніса, ён ні на секунду не мог уявіць, быццам знаходзіцца на зямлі. Не, гэтыя пакоі адрозніваліся адзін ад аднаго, і ўсё ж іх аб'ядноўвала агульнасць супрацьлегласці падземным кватэрам зямлі. Аднак адміністрацыйны корпус быў прасякнуты чыноўніцкім духам, відавочна далёка пераўзыходзячым проста чалавечы. Адміністрацыйны корпус, відавочна, не належаў да аднаго тыпу з жылымі дамамі, як і ўстановаўскія будынкі ў родным горадзе Бэйлі, зусім не падобныя на сістэмы кватэр у жылых сектарах. Аднак адміністрацыйныя карпусы на двух настолькі розных мірах мелі дзіўнае падабенства. Упершыню на Аўроры Бэйлі ледзь не падалося, што ён раптам апынуўся на зямлі. Тыя ж доўгія, халодныя пустыя калідоры, тая ж мізэрнасць і функцыянальнасць абстаноўкі, тыя ж свяцільні, разлічаныя на тое, каб раздражняць як мага меней людзей і падабацца такой жа малой колькасці. Былі, вядома, дэталі, на зямлі адсутныя. Напрыклад, дзе-нідзе віселі гаршкі з раслінамі, якія купаліся ў сонечным святле і былі забяспечаны прыладамі, як зрабіў выснову Бэйлі, для аўтаматычнага дазавання паліву. На зямлі гэтага напаміну пра жывую прыроду не было, і ён аддаў бы перавагу абысціся без яго. А што калі такі гаршчок сарвецца? А што калі ў раслінах завядуцца насякомыя? А што калі вада будзе капаць на падлогу? Аднак сёе-таго тут не хапала. У зямным горадзе заўсёды адчуваўся ўсёабдымны цёплы гул людскіх галасоў і машын, нават у самых халодна-афіцыйных адміністрацыйных будынках. Дзелавы гул братарства, паводле ўлюбёнага выразу зямных палітыкаў і журналістаў. А тут было ціха. Бэйлі неяк не звярнуў увагі на цішыню ў дамах, якія наведаў у гэты дзень і напярэдадні. Там усё выглядала настолькі незвыклым, што адна нейкая недарэчнасць засталася незаўважанай. Наадварот, ён усведамляў гудзенне насякомых звонку, шолах раслін пад ветрам, а не адсутнасць голасу чалавецтва. Яшчэ адно папулярнае значэнне. Але тут, дзе быццам павеяла зямлёй, адсутнасць голасу была не менш прыгнятальнай, чым аранжаватасць штучнага святла, куды больш прыкметная сярод голых амаль белых сцэн, чым у жылых дамах з іх дэкаратыўнай абстаноўкай. Разважаў Бэйлі над усім гэтым нядоўга. Яны стаялі ўнутры парадных дзвярэй, дзе Даніл, працягнуўшы руку, спыніў Бэйлі і Жыскара. Праз паўхвіліны Бэйлі спытаў шэптам, пад уздзеяннем навакольнай цішыні: «Чаму мы чакаем тут?» «Таму што так разумней, партнёр Элайдж», – адказаў Даніл. «Перад намі казытлівае поле». «Што-што?» «Казытлівае поле, партнёр Элайдж, калі ўжыць эўфемістычную назву. Гэтае поле стымулюе нервовыя канчаткі, выклікаючы рэзкі боль. Робаты здольныя праходзіць скрозь яго. Людзі не. Зразумела, любое яго парушэнне робатам ці чалавекам адразу ўключыць сігнал трывогі. А як ты вызначыў, што тут ёсць казытлівае поле?» «Яго відаць, партнёр Элайдж, калі ведаць, куды глядзець. Паветра нібы ледзь калышацца, а сцяна за полем здаецца зеленаватай у параўнанні са сцяной перад ім». «Але я нічога не заўважаю», – з абурэннем усклікнуў Бэйлі. «Што перашкодзіць мне?
ці любому іншаму староннаму увайсці ў яго незнарок і трапіць пад катаванне. У членаў інстытута заўсёды пры сабе нейтралізатар, а наведвальнікаў практычна заўсёды суправаджаюць робаты, якія адразу выявяць казытлівае поле. Па калідоры з таго боку поля да іх набліжаўся робат. Ваганні паветра сталі больш прыкметнымі на матавым фоне яго металічнай абалонкі. Жыскара ён быццам не заўважыў, але, здавалася, замяўся, пераводзячы позірк з Даніла на Бейлі і назад. Потым прыняў рашэнне і звярнуўся да Бейлі. «Напэўна», – падумаў Бейлі. «Даніл выглядае занадта чалавечным, каб быць чалавекам». «Ваша імя, сэр?» – спытаў робат. «Я следчы Элайдж Бейлі з зямлі. Мяне суправаджаюць два робаты з дома доктара Хана Фастолфа, Даніл Аліва і Жыскар Ревентлаў. Пасведчанне асобы, сэр?» На левай палове грудзей Жыскара мякка засвяціўся яго серыйны нумар. «Я ручаюся за астатніх двух, дружа», – сказаў Жыскар. Робат углядзеўся ў нумар, нібы параўноўваючы яго з картатэкай у сваёй памяці. Потым кіўнуў і сказаў: «Серыйны нумар зарэгістраваны, праходзьце». Даніл і Жыскар адразу ступілі наперад, але Бейлі міжволі замарудзіўся і працягнуў руку, нібы чакаючы балючага ўдару. «Поле адключана, партнёр Элайдж», – сказаў Даніл. «Яно ўключыцца, калі мы пройдзем». «Асцярожнасць не пашкодзіць», – падумаў Бейлі і працягваў яшчэ валачыць ногі, пакуль не апынуўся далёка за месцам нябачнага бар'ера. Робат без найменшых прыкмет нецярплівасці ці асуджэння чакаў, пакуль Бейлі не падышоў да іх, а потым звярнуў на спіральны пандус, такі вузкі, што стаяць побач на ім маглі толькі двое. Робат ішоў наперадзе, адзін. Бейлі і Даніл за ім поплеч. Далонь Даніла легла на локаць Бейлі лёгка, але з нейкай сяброўскай настойлівасцю. Замыкаў строй Жыскар. Бейлі заўважыў, што наскі яго чаравікаў ледзь задраныя, і падумаў, што будзе не так проста ўзбірацца па такім крутым пандусе, нахіляючыся наперад, каб утрымліваць раўнавагу. Хоць бы яго падэшвы ці паверхня пандуса, а яшчэ лепш і яны і яна, былі рыфлёнымі, а не такімі гладкімі. Робат наперадзе прамовіў містер Бейлі, нібы папярэджваючы пра нешта, і яго пальцы на парэнчах прыкметна напружыліся. Адразу ж пандус падзяліўся на секцыі, якія склаліся ў прыступкі, што рушылі ўверх. Яны зрабілі поўны абарот скрозь рассунутую частку столі і спыніліся. На другім паверсе, а потым зніклі. Робаты і Бейлі сышлі з пандуса. Бейлі з цікаўнасцю азірнуўся на яго. Верагодна, ён служыць і для спуску. Але што калі людзей, якія падымаюцца, апынецца больш, бо гэтая штука на паўкіламетра ўкруціцца ў неба ці, наадварот, у зямлю. «Гэта пад'ёмная спіраль», – ціха растлумачыў Даніл, «а ёсць яшчэ спускныя. Але ж і гэтая мусіць апускацца. Яна складваецца ўверсе, ці ўнізе, гледзячы, пра якую мы гаворым, партнёр Элайдж, і, так бы мовіць, раскручваецца, пакуль ёю не карыстаюцца. Гэтая пад'ёмная спіраль зараз якраз апускаецца». Бейлі азірнуўся. Магчыма, гладкая паверхня і слізгала ўніз, але на ёй не было ні адной няроўнасці, ні аднаго пляміка, рух якіх ён мог бы заўважыць. А калі хтосьці захоча скарыстацца ёю, калі яна падымецца да максімуму, яму давядзецца пачакаць канца раскруткі, якая займае менш за хвіліну. Апроч таго, тут ёсць і звычайныя лесвіцы. Партнёр Элайдж і многія аўрарыянцы іх нават аддаюць перавагу. Робаты ж практычна заўсёды карыстаюцца лесвіцамі. Але вы госць, і для вас уключылі спіраль. Яны ўжо ішлі па калідоры да дзвярэй, якія вылучаліся прыгожаю аздобаю. «Значыць, мне выказалі ласку?» «Абнадзейлівы знак», – заўважыў Бейлі. Іншым абнадзейлівым знакам магчыма было з'яўленне з-за прыгожых дзвярэй высокага аўрарыянца. Ён быў вышэйшы за Даніла прынамсі на 8 сантыметраў, а Даніл быў вышэйшы за Бейлі сантыметраў на 5. Чалавек у дзвярах быў да таго ж шыракаплечы, шчыльнага складу, з круглым тварам, таўставатым носам, кучаравымі цёмнымі валасамі, смуглаю скураю і усмешкаю на вуснах. Усмешка бадай звяртала на сябе ўвагу больш за ўсё. Шырокая, як быццам шчырая, яна адкрывала буйныя, белыя і роўныя зубы. «А, містер Бейлі», – сказаў ён.
знакаміты следчы з зямлі, што наведаў нашу планетку, каб даказаць, які я страшны злачынца. Заходзьце ж, заходзьце. Рады вас бачыць. Шкадую, калі мой таленавіты памочнік робата-псіхолог Мелун Сісіс намякаў вам на маю недаступнасць, але ён чалавек асцярожны і беражэ мой час куды больш, чым я сам. Ён адступіўся, прапускаючы Бэйлі паперад сябе, і легка пляснуў яго далоняй па лапатцы. Відаць, сяброўскае прывітанне, з якім Бэйлі на Аўроры яшчэ не сутыкаўся. Бэйлі сказаў асцярожна, а раптам ён прымае жаданае за сапраўднае. Калі не памыляюся, вы мэтр робата-псіхолог Келден Амадыра. Ён самы. Чалавек, які надумаў пакончыць з доктарам Ханам Фастолфам як палітычнай сілай на нашай планеце. Аднак гэта, як спадзяюся пераканаць вас, яшчэ не робіць мяне злачынцам. Урэшце, я не спрабую даказваць, што Фастолф злачынца, толькі таму, што ён па-дурному і вандальскі знішчыў уласнае тварэнне Небараку Джандера. Скажам толькі, што я прадэманструю памылку Фастолфа. Ён крыху падняў руку, і робат іх правадыр ступіў у сваю нішу. Дзверы зачыніліся, і Амадыра гасцінна паказаў Бэйлі на мяккае крэсла, а другой рукою цудоўна эканомным рухам адаслаў у нішы Даніла і Жыскара. Бэйлі заўважыў, што Амадыра прасачыў за Данілам прагным позіркам, і на секунду усмешка знікла з яго твару, які раптам зрабіўся драпежным. Але імгненне пазней ён ужо зноў усміхаўся, і Бэйлі спытаў у сябе, ці не падалася яму гэтая імгненная змена выразаў. «Раз ужо, — сказаў Амадыра, — нам пагражае лёгкая непагадзь, то давайце абыдземся без гэтага сціплага дзённага святла». І тут жа Бэйлі толкам не разабраў, што прарабіў Амадыра з панеллю на сваім пісьмовым стале, вокны сталі матавымі, а сцэны заззялі мяккім дзённым святлом. Усмешка Амадыры зрабілася шырэйшаю. «Уласна кажучы, містер Бэйлі, гаварыць нам асабліва няма пра што. Пакуль вы ехалі сюды, я разважліва пабяседаваў з містэрам Грэмыёнісам, а ў выніку вырашыў звярнуцца і да доктара Васіліі. Відаць, містер Бэйлі, вы практычна абвінавацілі іх у змове, што прывяла да гібелі Джандера, і, калі я правільна зразумеў, заадно абвінавацілі і мяне. Я проста задаваў пытанні доктара Амадыра, як маю намер зрабіць і цяпер. Вядома, але вы зямлянін і не аддаяце сабе справаздачы ў пачварнасці сваіх дзеянняў, і я шчыра шкадую, што тым не меней вам давядзецца цалкам прыняць усе іх наступствы. Магчыма, вы ведаеце, што Грэмыёніс падаў мне скаргу, што вы яго абалгалі. Так, ён мне сказаў, але ён няправільна вытлумачыў мае словы. Яны не былі паклёпам. Амадыра пажаваў вуснамі, нібы ўзважваючы гэтае сцвярджэнне. Са свайго пункту гледжання вы, магчыма, маеце рацыю, містер Бэйлі, але аўрарыянскае вызначэнне гэтага паняцця іншае. Я быў вымушаны адправіць скаргу Грэмыёніса старшыні, і, найверагодней за ўсё, заўтра ранкам вам будзе прапанавана пакінуць Аўрору. Я, зразумела, вельмі пра гэта шкадую, але баюся, ваша расследаванне на гэтым сканчаецца. Раздзел 14 зноў Амадыра. Бэйлі разгубіўся. Ён не разумеў, як яму трэба расцэньваць Амадыру, і не чакаў ад сябе такой няўпэўненасці. Грэмыёніс сказаў, што Амадыра трымае ўсіх на адлегласці выцягнутай рукі. Пасля размовы з Сісізам ён меркаваў, што ўбачыць увасабленне пагардлівай уладарнасці. Аднак Амадыра здаваўся дабрадушным, ветлым, нават прыязным. Праўда, з яго слоў вынікала, што ён халаднакроўна намерваецца пакласці канец расследаванню, бязлітасна, але нібы са спагадлівай усмешкай. Што ён такое на самай справе? Бэйлі міжволі скасіў вока на нішы, дзе стаялі Жыскар і Даніл. Прымітыўны Жыскар без усялякага выразу, больш дасканалы Даніл, незварушна спакойны. Наўрад ці за сваё адносна кароткае існаванне Даніл калі-небудзь бачыў Амадыру. З другога боку Жыскар за яго. Колькі дзесяцігоддзяў? Цалкам мог сустракацца з ім. Бэйлі гнёўна сціснуў губы. Ну чаму ён не здагадаўся загадзя спытаць з Жыскара пра Амадыру? Тады яму лягчэй было абмеркаваць, наколькі робата-псіхолог такі на самай справе, а наколькі гэта хітрая маска. Ну чаму? Чаму ён так бяздарна выкарыстоўвае магчымасці сваіх робатаў? І чаму Жыскар сам не паведаміў?
Гэта несправядліва. Жыскар, відавочна, не быў запраграмаваны для незалежных рашэнняў такога кшталту. Ён паведаміць інфармацыю на запыт, але па ўласнай ініцыятыве яё не прапануе. Амадыра заўважыў хуткі позірк Бэйлі і сказаў: «Так, я адзін супраць траіх. Як бачыце, ніводнага майго робата ў кабінеце няма, хаця, прызнаюся, па першым закліку іх сюды з'явіцца шмат, а з вамі два робаты Фастолфа, стары надзейны Жыскар і Даніл, гэта цуд канструкцыі». «Бачу, яны абодва вам знаёмыя», — сказаў Бэйлі, «толькі па чутках, але бачу іх. Я робата-псіхолог, ледзь не сказаў, бачу іх ваплоці, але фізічна бачу іх упершыню, хаця, вядома, назіраў актора ў ролі Даніла ў гіперхвалевай пастаноўцы». «Ну, проста ўсе светы бачылі гэтую гіперхвалёўку», — змрочна буркнуў Бэйлі. «Гэта страшна ускладняе маё жыццё як рэальнага абмежаванага ў сваіх магчымасцях чалавека». «Да мяне гэта не адносіцца», — адгукнуўся Амадыра, і яго ўсмешка стала шырэйшай. «Запэўніваю вас, я не ўспрыняў сур'ёзна вашу выдуманую ролю. Я так і меркаваў, што вы чалавек абмежаваны, і вы гэта даказалі, кідаючыся на Аўроры такімі легкадумнымі абвінавачваннямі». «Доктар Амадыра», — сказаў Бэйлі, «запэўніваю вас, ніякіх афіцыйных абвінавачванняў я не выстаўляў. Я проста вёў расследаванне і выключаў магчымасці». «Не зразумейце мяне ілжыва». Амадыра раптам стаў сур'ёзным. «Я вас не асуджаю. Не сумняваюся, што паводле зямных нормаў вы павадзілі сябе безаганна. Проста цяпер вы сутыкнуліся з аўрарыянскімі нормамі. Мы даражым нашымі рэпутацыямі проста неверагодна». У такім выпадку, доктар Амадыра, хіба вы і іншыя глабалісты не кінулі сваімі падазрэннямі куды большы цень на рэпутацыю доктара Фастолфа? Бо ўсё, што я зрабіў, і ў параўнанні з гэтым не ідзе. «Абсалютна слушна», — пагадзіўся Амадыра. «Але я знакаміты аўрарыянец і валодаю пэўным уплывам, а вы зямлянін і ніякага ўплыву не маеце. Не спрачаюся, гэта надзвычай несправядліва, пра што я шкадую, але так ужо ўладкаваныя светы. Што мы можам зрабіць? Да таго ж абвінавачванне супраць Фастолфа можа быць і будзе. Даказана, а паклёп ужо не паклёп, калі гэта праўда. Ваша памылка ў тым, што вы кідаеце нічым не пацверджаныя абвінавачванні. Я ўпэўнены, вы пагодзіцеся, што ні містер Грэмыёніс, ні доктар Васілій Аліена і паасобку і разам не здолелі б вывесці са строю небараку Джандера. Але ж я не выстаўляў ім афіцыйнага абвінавачвання. Магчыма, але на Аўроры слоўца «афіцыйны» вас не абароніць. Шкада, што Фастолф не папярэдзіў вас пра гэта, калі прывёз сюды для гэтага расследавання. Для гэтага, баюся, злашчаснага расследавання». Бэйлі адчуў, як у яго тарганулі губы, калі ён падумаў, што Фастолф і праўда мог бы яго папярэдзіць. «Але мяне выслухаюць», — спытаў ён, — «ці ўсё ўжо прадвырашана?» «Безумоўна, вас выслухаюць, перш чым асудзіць. Мы тут на Аўроры не дзікуны». Старшыня разгледзіць скаргу, якую я яму адаслаў разам з маімі рэкамендацыямі. Верагодна, ён звернецца да Фастолфа як да другога зацікаўленага боку, а потым сустрэнецца з намі трыма, магчыма, ужо заўтра. Тады ж або крыху пазней будзе прынята нейкае рашэнне, якое затым ратыфікуе заканадаўчы сход. Усё будзе зроблена строга паводле закона, запэўніваю вас. Літара закона будзе захавана, не сумняваюся. Але што, калі старшыня ўжо прыняў рашэнне, што калі ніякія мае сцвярджэнні не будуць прыняты пад увагу, што калі заканадаўчы сход проста праштампуе гатовае рашэнне? Такое магчыма? Амадыра не ўсміхнуўся, але як быццам унутрана пасмейваўся. «Вы рэаліст, містер Бэйлі, чаму я вельмі рады. Людзі, што трызняць пра справядлівасць, так часта апякаюцца. Ібо звычайна гэта цудоўныя людзі і балюча глядзець на іх расчараванне». Позірк Амадыры зноў перайшоў на Даніла. «Якая ўражлівая праца гэты чалавекападобны робат. Фастолф надзіва скрытны, а тое, што адбылося з Джандерам, гнюснасць. Тое, што зрабіў Фастолф, недаравальна. Сэр, доктар Фастолф адмаўляе, што меў да гэтага хоць нейкае дачыненне. Натуральна, містер Бэйлі. Што яму яшчэ застаецца? І ён сцвярджае, што да гэтага прычынны я? Ці гэта толькі ваша ідэя?» «У мяне такой ідэі няма», — сказаў Бэйлі размераным тонам.
Я проста хацеў бы задаць вам некалькі пытанняў, што тычацца гэтага. Доктар жа Фастолф ніяк не можа стаць аб'ектам чарговага вашага абвінавачвання ў паклёпе. Ён абсалютна ўпэўнены, што вы ніякага дачынення да таго, што адбылося з Джандерам, не маеце, бо не сумняваецца, што вашых ведаў і здольнасцей недастаткова для таго, каб вывесці са строю чалавекападобнага робата. Калі Бейлі спадзяваўся справакаваць успышку, то яго разлікі не апраўдаліся. Амадыра прыняў гэты выпад па сваім адрасе з поўнай дабрадушнасцю і адказаў: «О, тут ён абсалютна мае рацыю, містер Бейлі. Ні ў аднаго робата-псіхолага, жывога ці памерлага, ніколі не было дастатковых здольнасцяў, за выключэннем самога Фастолфа. Ён жа гэта кажа, наш найсціплейшы метр з метраў. Так. Ну дык як жа ён тлумачыць тое, што здарылася з Джандерам, хацеў бы я ведаць. Выпадковасць. Адвольнае збегу акалічнасцяў. Амадыра засмяяўся. А ён вылічыў імавернасць такога выпадковага збегу акалічнасцяў. Так, мэтр робата-псіхолаг, але ж здараецца нават самае неверагоднае, асабліва калі нешта гэтаму паспрыяла. Што, напрыклад? Менавіта гэта я і спрабую высветліць. Паколькі вы ўжо зрабілі так, што мяне выкінуць з Аўроры, вы цяпер маеце намер загадзя адмовіцца адказваць на мае пытанні. Ці я магу працягваць маё расследаванне, пакуль яму яшчэ афіцыйна канца не пакладзена. Перш чым вы адкажаце, доктар Амадыра, прашу вас падумаць, што афіцыйна яно яшчэ не скончана. І заўтра ці пазней на слуханні я змагу абвінаваціць вас у адмове адказваць на мае пытанні, калі вы цяпер пажадаеце скончыць нашу размову. Гэта можа паўплываць на рашэнне старшыні. О не, мой дарагі містер Бейлі, не ўяўляйце, быццам вы здольныя мне перашкодзіць. Аднак можаце распытваць мяне колькі заўгодна. Я ва ўсім пайду вам насустрач, хаця б для таго, каб палюбавацца, як наш добры Фастолф марна спрабуе выблытацца з наступстваў свайго няшчаснага ўчынку. Я не адрозніваюся асаблівай помслівасцю, містер Бейлі, але той факт, што Джандер быў тварэннем Фастолфа, не даваў яму права знішчыць яго. Пакуль афіцыйна не ўстаноўлена, што ён гэта зрабіў, і значыць, гэта ваша сцвярджэнне з'яўляецца паклёпам, хаця б патэнцыйным. Прапаную пакуль пакінуць гэтую тэму і перайсці да справы. Мне патрэбна інфармацыя. Я буду задаваць кароткія і дакладныя пытанні, і калі вы будзеце адказваць гэтак жа, наша гутарка завяршыцца хутка. Не, містер Бейлі, не вам вызначаць умовы нашай гутаркі, сказаў Амадыра. Мяркую, адзін ваш род ці абодва запраграмаваныя запісваць нашу размову цалкам. Здаецца так. Безумоўна, так. У мяне ёсць уласная запісвальная прылада. Не думайце, мой добры містер Бейлі, што вам удасца, жангліруючы кароткімі пытаннямі і адказамі, выцягнуць з мяне нешта карыснае для мэтаў Фастолфа. Я буду адказваць так, як палічу патрэбным, і паклапачуся, каб мае адказы не маглі быць вытлумачаны няправільна. А мае ўласныя запісы гарантавана пазбавяць мяне ад такой магчымасці. Упершыню з-за сяброўскай абыходлівасці выглянуў воўк. Вельмі добра, але калі вашы адказы будуць шматслоўнымі і ўхілістымі, запіс пакажа і гэта, зразумела. Ну, раз з прадмовай скончана, ці не магу я папрасіць шклянку вады? Вядома. Жыскар, ты не абслужыш містера Бейлі? Жыскар імгненна пакінуў нішу. Каля бара ў далёкім куце пакоя аб шкло зазвінелі ледзяныя кубікі, і на стале перад Бейлі паўстала шклянка з вадой. «Дзякуй, Жыскар», — сказаў Бейлі і пачакаў, каб робат стаў у сваю нішу. «Доктар Амадыра, я правільна зразумеў, што вы кіраўнік Інстытута робата-псіхалогіі?» «Так, менавіта так. І яго заснавальнік?» «Правільна. Як бачыце, я адказваю коратка. Ці даўно ён існуе? Як ідэя, дзесяцігоддзі?» «Я збіраў аднадумцаў не менш за 15 гадоў. Дазвол заканадаўчага сходу быў атрыманы 12 гадоў таму. Будаўніцтва пачалося 9 гадоў таму, а да актыўнай дзейнасці мы прыступілі 6 гадоў таму. У цяперашняй скончанай форме інстытут існуе 2 гады, але з часам мяркуецца далейшае пашырэнне. Адказ даволі доўгі, сэр, але сфармуляваны дастаткова эканомна. Чаму вы палічылі неабходным стварыць інстытут? Містер Бейлі,
Вы ж разумееце, што адказ абавязкова будзе шматслоўным. Як вам заўгодна, сэр. У кабінет увайшоў робат, трымаючы паднос з мініяцюрнымі бутэрбродзікамі і яшчэ больш мініяцюрным пячэннем. Бэйлі яшчэ нічога падобнага не спрабаваў і, адкусіўшы палову бутэрбродзіка, даеў яго з цяжкасцю. Смак быў не тое, каб непрыемны, але занадта ўжо незвыклы. Амадыра, які сачыў за ім з мяккай усмешкай, сказаў: «Вы павінны зразумець, містер Бэйлі, што мы, аўрарыянцы, людзі незвычайныя, як, уласна, і ўсе касміты. Але цяпер я гавару канкрэтна пра аўрарыянцаў. Мы паходзім ад зямлян, пра што многія з нас аддаюць перавагу не ўспамінаць, але мы вынік самаадбору». У якім сэнсе, сэр? Зямляне вельмі доўга жылі на неверагодна перанаселенай планеце і збіраліся ў яшчэ больш перанаселеных гарадах, якія ўрэшце ператварыліся ў вулі і мурашнікі, гарады з вялікай літары, як вы іх называеце. Дык якога тыпу зямляны адважыліся пакінуць зямлю і адправіцца на іншыя планеты, дзікія і варожыя, каб ствараць там з нічога новае грамадства, прычым ведаючы, што не паспеюць пры жыцці нацэшыцца пладамі сваіх працаў. Так бы мовіць, будучыя дрэвы толькі-толькі дадуць парасткі, калі тым, хто садзіў іх, трэба будзе памерці. Мяркую, гэта былі неардынарныя людзі. Неардынарныя і незвычайныя. І ў прыватнасці не настолькі залежныя ад скопішчаў сабе падобных, каб страціць здольнасць сустракацца твар у твар з бязлюдзем і пустэчай. Гэта былі людзі, якія нават аддавалі перавагу пустэчы, аддавалі перавагу працаваць па-свойму і аднаасобна вырашаць свае праблемы, а не хавацца ў статку. Не дзяліць агульную ношу, так што іх уласная доля аказвалася амаль невагавай. Гэта былі індывідуалісты, містер Бэйлі. Індывідуалісты. Я разумею. Такая была аснова нашага грамадства. Усе кірункі, па якіх развіваліся касмасветы, толькі яшчэ больш падкрэслівалі нашу індывідуальнасць. Мы горды тым, што мы на аўроры людзі, а не тулячыяся адна да адной авечкі зямлі. Гэтую метафору, містер Бэйлі, я ўжыў не ў зневажальным для зямлі сэнсе. Проста гэта грамадства, якое ў мяне захаплення не выклікае, але для вас, без сумневу, яно зручнае і нават ідэальнае. Але якое дачыненне доктара Амадыра? Усё гэта мае да арганізацыі інстытута. Нават горды і здаровы індывідуалізм мае свой адваротны бок. Найвялікшыя таленты, працуючы ў адзіноце няхай і стагоддзі, не могуць прасоўвацца наперад з неабходнай хуткасцю, калі трымаюць у тайны этапы сваіх пошукаў ці іх вынікі. Навуковец, напрыклад, цэлае стагоддзе ламае галаву над складанай праблемай, а яго калега тым часам паспеў знайсці яе рашэнне, нават не падазраючы, для чаго яно можа спатрэбіцца. Дык вось, інстытут – гэта спроба хаця б у вузкай сферы робатапсіхалогіі стварыць пэўную супольнасць навуковай думкі. Выпадкова складаная праблема, якой вы канкрэтна займаецеся. Гэта не стварэнне чалавекападобных робатаў. Вочы Амадыры весела заблішчалі. Гэта ж відавочна, ці не так? 26 гадоў таму новая матэматычная сістэма Фастолфа, якую ён назваў аналізам перасячэнняў, дазволіла стварыць чалавекападобных робатаў, але сістэму гэтую ён не апублікаваў. Гады сышлі на атрыманне неабходных тэхнічных рашэнняў, а тады ён і доктар Сартан прымянілі гэтую тэорыю для канструявання Даніла. Затым Фастолф ужо адзін скончыў Джандера. Але ўвесь працэс таксама трымаўся ў поўным сакрэце. Робатапсіхолагі ў большасці паціскалі плячыма і знаходзілі гэта цалкам натуральным. Ім заставалася толькі самім у адзіноце паўтарыць гэтыя адкрыцці. Мяне ж наведала ідэя стварыць інстытут для аб'яднання нашых намаганняў. Было вельмі непроста пераканаць іншых робатапсіхолагаў у карыснасці такога плана, а затым насуперак уражлівым старанням Фастолфа дамагчыся ад заканадаўчага сходу, неабходнага фінансавання і упарта працаваць гады і гады. Вось так. Чаму доктар Фастолф быў супраць? Ну, па-першае, звычайнае славалюбства, чаго, зразумейце, я не асуджаю. Хто з нас не славалюбны? Гэта адзін з бакоў індывідуалізму. Сутнасць жа ў тым, што Фастолф лічыць сябе найвялікшым робатапсіхолагам у гісторыі, а чалавекападобных робатаў
сваім асабістым трыумфам. І не жадае, каб гэтае дасягненне паўтарыла група робата-псіхолагаў у параўнанні з ім індывідуальна безаблічнае. Здаецца, яму гэта ўяўляецца змовай бяздарнасцяў, якія імкнуцца размазаць і абясцэніць яго ўласную вялікую працу. Вы сказалі, што гэта было прычына яго апазіцыі, па-першае. Значыць, меліся і іншыя прычыны. Якія ж? Ён пярэчыць супраць таго, як мы маем намер выкарыстоўваць чалавекападобных робатаў. А як вы маеце намер іх выкарыстоўваць, доктар Амадыра? Не хітруйце. Ужо вядома, доктар Фастолф расказаў вам, як глабалісты плануюць засяленне галактыкі. Цалкам дакладна. І, дарэчы, доктар Васілія растлумачыла мне цяжкасці, звязаныя з развіццём навукі ў чыста індывідуальным парадку. Аднак гэта не перашкода таму, каб я азнаёміўся з вашымі поглядамі, і не прычына, каб вы адмовіліся мне іх выкласці. Напрыклад, вы хочаце, каб я прыняў пункт гледжання доктара Фастолфа на планы глабалістаў як аб'ектыўны і бесстаронні. І проста скажаце гэта для пратакола, ці аддасце перавагу растлумачыць вашы планы самі. Пры такой пастаноўцы пытання, містер Бейлі, вы не пакідаеце мне выбару. Цалкам дакладна, доктар Амадыра. Добра, значыць, мы паколькі супрацоўнікі інстытута ў гэтым аднадушныя. Дык вось, мы глядзім у будучыню і хочам, каб чалавецтва працягвала адкрываць усё новыя і новыя планеты для засялення. Аднак мы не хочам, каб працэс самаадбору губіў старыя планеты або асуджаў іх на выміранне, як, прабачце мне, адбылося з зямлёй. Мы не хочам, каб новыя планеты забіралі ўсіх лепшых, пакідаючы недаедкі. Вы разумееце? Прашу вас, працягвайце. У любым грамадстве, якое абапіраецца на робатаў, як наша, самае простае, адправіць робатаў асвойваць новы свет. А затым мы ўсе зможам паследаваць за імі без усялякага адбору. Бо новы свет будзе такім жа прыстасаваным для нас і такім жа зручным, як стары, і, перасяляючыся, мы, так бы мовіць, застанемся на радзіме. Але ж робаты створаць свет, прыстасаваны для робатаў, а не для людзей. Вось іменна, калі мы пашлём нашых цяперашніх робатаў. Аднак нам уяўляецца магчымасць паслаць чалавекападобных робатаў, такіх як Даніл. І ствараючы свет для сябе, яны аўтаматычна створаць яго для нас. Але доктар Фастолф пярэчыць супраць гэтага. Яго вабіць думка пра тое, як людзі будуць ляпіць новы свет з чужой варожай ім планеты. І ён не хоча бачыць, што гэта не толькі будзе каштаваць незлічоных чалавечых жыццяў, але і прывядзе да ўзнікнення свету, які ў выніку мноства катастрафічных падзей аформіцца ў нешта зусім непадобнае на тое, да чаго мы прывыклі. Як цяпер касмасветы непадобныя на зямлю і адзін на аднаго. На імгненне Амадыра страціў сваю дабрадушнасць і нахмурыўся. Тут, містер Бейлі, вы закранулі надзвычай важны момант. Я кажу толькі пра аўрору. Касмічныя светы сапраўды вельмі розныя, і многія мне зусім не даспадобы. Мне ясна, хоць тут я магу быць і прадузяты, што аўрора, найстарэйшая з іх, дасягнула найбольшага. Мне не патрэбны разнастайныя новыя светы, з якіх толькі адзінкі акажуцца ўдалымі. Мая мэта – мноства аўрор, незлічоныя мільёны аўрор. Вось таму я і хачу, каб новыя светы ператвараліся ў аўроры да таго, правяцца людзі. Вось чаму мы называемся глабалістамі. Нас цікавіць толькі глобальны лёс нашай планеты і ніякай іншай, толькі лёс аўроры. Вы не бачыце нічога карыснага ў разнастайнасці, доктар Амадыра? Калі б іншыя варыянты былі гэтак жа ўдалыя, яно, магчыма, і мела б сэнс, але калі некаторыя, а дакладней, большасць, горшыя, то якую карысць яно можа прынесці чалавецтву? Калі вы пачняце ажыццяўляць свае планы? Калі атрымаем чалавекападобных робатаў для іх ажыццяўлення? Пакуль было створана толькі 2 Фастолфам, і ён знішчыў аднаго, так што Даніл застаўся адзіным прадстаўніком гэтай катэгорыі. Пры гэтых словах ён скасіў вока на Даніла. А калі ў вас будуць чалавекападобныя робаты? Цяжка сказаць. Пакуль яшчэ мы не дагналі доктара Фастолфа. Хоць ён адзін, а вас многа, доктар Амадыра. Амадыра паціснуў плячыма. Не траціце марна вашы сарказмы, містер Бейлі. Фастолф далёка апярэджваў нас,
калі мы ўзяліся за гэтую праблему, і хоць у зародку інстытут існаваў даволі даўно, па-сапраўднаму мы працуем усяго 2 гады. Да таго ж дагнаць Фастолфа яшчэ мала, мы павінны яго перагнаць. Даніл някепскі экземпляр, але ён толькі прататып і мае патрэбу ў паляпшэнні. У якіх напрамках чалавекападобных робатаў неабходна палепшыць у параўнанні з Данілам? Зусім відавочна, што іх трэба яшчэ больш ачалавечыць. Патрэбны 2 полы і эквівалент дзяцей. Неабходна суіснаванне некалькіх пакаленняў, калі мы хочам, каб на планетах ствараўся патрэбны падабенства чалавечага грамадства. Мне здаецца, тут многа цяжкасцяў, доктар Амадыра. Згодзен, вельмі многа. Але пра якія кажаце вы, містер Бейлі? Калі вы створыце робатаў настолькі чалавекападобных, што яны здолеюць стварыць чалавечае грамадства, і створыце іх рознаполымі, ды яшчэ розных пакаленняў, то як вы будзеце адрозніваць іх ад рэальных людзей? Гэта так важна, як ведаць. Калі такія робаты будуць зусім ачалавечаны, яны могуць зліцца з аўрарыянскім грамадствам, стаць часткай чалавечых сямейных груп, а гэта не стасуецца з іх роляй першапраходцаў. Амадыра засмяяўся. На гэтую думку вас відавочна навяла прыхільнасць Гледыі Дэльмар да Джандера. Бачыце, з маіх размоў з Грэмыёнісам і доктарам Васіліяй я сёй-тое даведаўся пра вашы роспыты той жанчыны. Нагадаю вам, што Гледыя з Салярыі і яе ўяўленні пра тое, што такое муж, зусім не абавязкова супадаюць з аўрарыянскімі. Я думаў не пра яе, а пра тое, што інтэрпрэтацыя сексуальных адносін на аўроры адрозніваецца вялікай памяркоўнасцю і што нават цяпер супраць робатаў як сексуальных партнёраў ніякіх забабонаў не існуе. Робатаў толькі намінальна чалавекападобных. А калі будзе наогул немагчыма адрозніць робата ад чалавека? А дзеці. Робаты не здольныя зачаць дзіця. Гэта падводзіць нас да яшчэ аднаго моманту. Робаты гэтыя будуць даўгавечнымі, паколькі на стварэнне грамадства могуць пайсці стагоддзі. Даўгавечнымі яны будуць у любым выпадку, каб прыпадобніцца аўрарыянцам. А дзеці, яны таксама будуць даўгавечнымі, Амадыра прамаўчаў. Значыць, працягваў Бейлі, у гэтым грамадстве будуць існаваць штучныя дзеці-робаты, што не змяняюцца, не сталеюць, не дасягаюць спеласці. Хіба гэта не створыць сітуацыю настолькі далёкую ад чалавечай, што ўсё грамадства набудзе іншую афарбоўку? Вы праніклівыя, містер Бейлі. Амадыра ўздыхнуў. Мы плануем адшукаць спосаб, каб робаты вырабілі немаўлят, якія б нейкім чынам раслі і сталелі, прынамсі на працягу тэрміну, неабходнага для стварэння патрэбнага нам грамадства. А тады на планету прыбудуць людзі, і робатаў можна будзе вярнуць да паводзін больш звычайных для робатаў. Не выключана. Калі гэта акажацца пажаданым. А вытворчасць немаўлят, бо найлепшай была б сістэма, найбольш блізкая да чалавечай. Магчыма. Але калі робаты створаць грамадства практычна непадобнае адрозніць ад чалавечага, ці не можа здарыцца, што калі настане час перасяляцца туды сапраўдным людзям, робатаў гэта не задаволіць і яны паспрабуюць закрыць планету для эмігрантаў? Што, калі робаты пачнуць ставіцца да аўрарыянцаў гэтак жа, як вы да зямлян? Містер Бейлі, робаты будуць па-ранейшаму падпарадкоўвацца 3 законам. 3 законы патрабуюць не прычыняць шкоды чалавеку і слухацца яго. Менавіта так. А што, калі робаты, такія блізкія ва ўсім да людзей, пачнуць лічыць сябе людзьмі, якіх мусяць слухацца і абараняць, і з поўным правам паставяць сябе вышэй за эмігрантаў? Мой добры містер Бейлі, чаму гэта так вас турбуе? Гаворка ж ідзе пра далёкую будучыню. І ў свой час кожная праблема знойдзе вырашэнне ў залежнасці ад таго, якой яна будзе паўставаць перад намі. Аднак, доктар Амадыра, вашы планы могуць не спадабацца аўрарыянцам, ледзь ім стане зразумелая ўся сутнасць, і тады яны палічаць пераважным пункт гледжання доктара Фастолфа. Ды няўжо? Фастолф лічыць, што раз аўрарыянцы не могуць беспасярэдне асвойваць новыя светы без дапамогі робатаў, дык ім трэба дапамагаць землянам узяцца за гэта. На маю думку, вельмі здаровы погляд на рэчы. Толькі таму,
Мой добры Бейлі, што вы зямлянін. Запэўніваю вас, аўрарыянцы не ўзрадуюцца, калі орды зямлян пачнуць авалодваць новымі планетамі, будаваць новыя вулі і ствараць падабенства галактычнай імперыі, населенай трыльёнамі і квадрыльёнамі іх. А касмасветы ў лепшым выпадку акажуцца адсунутымі на задні план, а ў горшым – знішчанымі. Але ваша альтэрнатыва гэтаму – светы, населеныя чалавекападобнымі робатамі, якія ствараюць квазічалавечыя грамадствы і не дапускаюць у свае межы сапраўдных людзей. Пакрысе паўстане галактычная імперыя робатаў, якая ў лепшым выпадку адсуне касмасветы на задні план, а ў горшым знішчыць іх. Чаму вы ў гэтым так упэўнены, містер Бейлі? Мяне пераконвае цяперашні стан вашага грамадства. Калі я ляцеў на Аўрору, мне сказалі, што на Аўроры не робіцца ніякіх адрозненняў паміж людзьмі і робатамі, але гэта відавочна не так. Магчыма, такі жаданы ідэал, і аўрарыянцы цэшаць сябе думкай, быццам ён дасягнуты. Але на самай справе нічога падобнага няма. Вы прабылі тут. Колькі? Менш за 2 сутак. І вам ужо ўсё зразумела? Так, доктара Мадыра. Магчыма, менавіта таму, што я тут пабочны. Звычаі і ідэалы не робяць мяне сляпым. Робатам не дазваляецца заходзіць у асабістыя, адрозненне якое праводзіцца вельмі выразна. У выніку ў людзей ёсць месца, дзе яны могуць пабыць у поўнай адзіноце. Мы з вамі зручна сядзім, а робаты стаяць у нішах. Бейлі махнуў рукою ў бок Даніла. Вось вам яшчэ адно адрозненне. Я не сумняваюся, што людзі, няхай нават аўрарыянцы, заўсёды будуць захоўваць якія-небудзь адрозненні і берагчы сваю чалавечнасць. Дзіўна, містер Бейлі, нічога дзіўнага, доктара Мадыра. Вы прайгралі. Нават калі вам удасца унушыць іншым, быццам доктар Фастолф вывеў Джандера з ладу. Нават калі вы пазбавіце доктара Фастолфа усякага палітычнага ўплыву. Нават калі заканадаўчы сход і народ Аўроры ухваляць ваш план асваення планет з дапамогай робатаў, вы толькі даможацеся ад тэрміноўкі. Ледзь аўрарыянцы разбяруцца ў наступствах вашага плана, яны страцяць да вас усякі давер. Пэўна, будзе лепш, калі вы спыніце сваю кампанію супраць доктара Фастолфа, сустрэнецеся з ім і выпрацуеце якое-небудзь кампраміснае рашэнне, дзякуючы якому асваенне новых планет зямлянамі можна будзе ўлазіць так, каб яно нічым не пагражала Аўроры або наогул касмасветам. Дзіўна, містер Бейлі, паўтарыў Амадыра. У вас няма выбару, адрэзаў Бейлі. Але Амадыра адказаў з лянівай усмешкай. Калі я назваў вашы сцвярджэнні дзіўнымі, то меў на ўвазе не іх сэнс, а толькі той факт, што вы наогул палічылі патрэбным выказваць падобную лухту і пры гэтым сур'ёзна думаць, быццам яна хоць чаго-небудзь вартая. Бейлі глядзеў, як Амадыра ўзяў апошні бутэрбродзік і з відавочнай асалодай паклаў яго ў рот. Вельмі някепскі, заўважыў Амадыра, але бадай я ўжо занадта неабыякавы да ежы. Дык пра што бок я? А так, містер Бейлі, вы уяўляеце, быццам даведаліся важны сакрэт? Што я паведаміў вам тое, чаго наша планета яшчэ не ведае? Што мае планы небяспечныя, а я выбалтваю іх першаму сустрэчнаму. Мяркую, вы песціце думку, што я, калі наша размова працягнецца, абавязкова дапушчу якую-небудзь дробную памылку, якую вы выкарыстаеце. Гэта вельмі маламагчыма, паверце мне. Мае планы стварэння яшчэ больш чалавекападобных робатаў, сямейных робатаў, якія будуюць зусім чалавечую культуру. Гэтыя планы апублікаваныя. Яны даступныя і заканадаўчаму сходу, і любому, каму яны цікавыя. І гэта шырока вядома, спытаў Бейлі. Мяркую, што не. У людзей, далёкіх ад гэтых праблем, хапае сваіх клопатаў. Наступны абед, наступная гіперхвалевая праграма, наступны касмафутбольны матч займаюць іх куды больш, чым наступнае стагоддзе ці наступнае тысячагоддзе. Тым не менш, яны згодзяцца з маімі планамі, як і спецыялісты, што ўжо з імі азнаёміліся. Тых, хто пярэчыць, будзе так мала, што яны нічога не змогуць змяніць. І вы абсалютна ў гэтым упэўнены. Як ні дзіўна так. Баюся, вы не ўсведамляеце, наколькі моцна аўрарыянцы ды і касміты наогул настроены супраць зямлян.
Сам я, заўважце, гэтых пачуццяў не падзяляю і, скажам, адчуваю сябе ў вашым таварыстве цалкам нармальна. Я не пакутую ад першабытнага страху перад інфекцыяй, не ўяўляю, быццам ад вас брыдка пахне. Не баюся, што вы і вашы супланетнікі задумалі знішчыць нас або скрасці нашу маёмасць. Але амаль усе аўрарыянцы думаюць і адчуваюць менавіта так. Магчыма, усё гэта схавана дастаткова глыбока, і аўрарыянцы здольныя прымусіць сябе захоўваць ветлівасць у адносінах да зямляніна, які здаецца бяскрыўдным. Але пры найменшай нагодзе іх нянавісць і падазрэнні вырвуцца вонкі. Скажыце ім, што зямляне імкліва засяляюць новыя планеты, рыхтуючыся завалодаць галактыкай, і яны завыюць, патрабуючы, каб зямля была знішчана, пакуль яшчэ гэтага не адбылося. Нават калі альтэрнатывай будзе грамадства, якое складаецца з робатаў, безумоўна, вы і нашых адносін да робатаў не разумееце. Мы іх ведаем, мы з імі як дома. Не, яны вашы слугі. Вы адчуваеце сваю перавагу над імі і адчуваеце сябе як дома толькі пры умове гэтай перавагі. Калі паўстане пагроза адваротнага, што перавага пяройдзе да іх, вы ўпадзеце ў паніку. Вы кажаце так, таму што такой будзе рэакцыя зямляніна. Не, вы не ўпускаеце іх у асабістыя. Дастатковы сімптом. Навошта ім гэтыя памяшканні? У іх ёсць свае ўмывальныя, і яны не спаражняюцца. Ды і да таго ж яны не чалавекападобныя. А то, магчыма, мы гэтага абмежавання не ўвялі бы. Тады вы будзеце баяцца іх яшчэ больш. Ды няўжо, сказаў Амадыра. Лухта! Хіба вы баіцеся Даніла? Калі спадзявацца на гэтую гіперхвалевую праграму, хоць прызнаюся, я ёй не надта давяраю, дык вы вельмі прывязаліся да Даніла. І цяпер жывіце да яго тое ж пачуццё, ці не праўда? Маўчанне Бэйлі было дастаткова красамоўным, і Амадыра паспяшаўся скарыстацца сваёй перавагай. «Вось у гэтую хвіліну», — сказаў ён, — «вас зусім не кранае той факт, што Жыскар стаіць у алькове моўчкі і нерухома. Аднак некаторыя вашы міжвольныя рухі выдаюць, што вас бянтэжыць такое ж становішча Даніла. Вы адчуваеце, што ён занадта падобны на чалавека, што з ім нельга абыходзіцца як з робатам. І вы зусім не баіцеся яго, таму што ён выглядае як чалавек. «Я зямлянін», — сказаў Бэйлі. «У нас ёсць робаты, але не культура робатаў. Я не магу служыць доказам. А Гледыя, якая аддала перавагу Джандеру перад людзьмі, яна саляр'янка. І таксама не можа служыць доказам. Дык што ж, па-вашаму, можа служыць доказам? Вы проста разважаеце і будуеце здагадкі. Мне здаецца відавочным, што робат, дастаткова падобны на чалавека, будзе ўспрымацца як чалавек. Хіба вы патрабуеце пацвярджэнняў, што я не робат? З вас дастаткова, што я выглядаю чалавекам. І нас не будзе турбаваць заселены новы свет аўрыянцамі, толькі падобнымі на людзей або сапраўды людзьмі, паколькі розніца непрыкметная. Але людзі або робаты, гэтыя пасяленцы будуць так ці інакш аўрарыянцамі, а не землянамі. Бэйлі разгубіўся і сказаў зусім непераканаўча. «Ну а калі вы так і не навучыцеся вырабляць чалавекападобных робатаў? З чаго вы ўзялі, што мы пацярпім няўдачу? Заўважце, я кажу «мы». Тут нас шмат. Нават вялікая колькасць пасрэднасцей не складаецца ў аднаго генія. «Мы непасрэднасці», — жорстка сказаў Амадыра. «Фастолф яшчэ пераканаецца, што яму выгадней быць з намі. Не думаю. А я думаю. Яму не спадабаецца застацца без усялякага ўплыву ў заканадаўчым сходзе. А калі нашы планы засялення галактыкі пачнуць ажыццяўляцца, і ён пераканаецца, што не можа нам перашкодзіць, ён далучыцца да нас. Такі ўчынак будзе толькі натуральным». «Я не думаю, што вы пераможаце», — сказаў Бэйлі. «Дык, па-вашаму, вы нейкім чынам выгарадзіце Фастолфа і, магчыма, уцягнеце ў гэтую справу мяне або кагосьці іншага?» «Вельмі магчыма», — сказаў Бэйлі з рашучасцю адчаю. Амадыра пакруціў галавой. «Дружа мой, лічы я, што ў вас ёсць хоць найменшая магчымасць перашкодзіць маім планам, хіба я сядзеў бы, склаўшы рукі, і чакаў канца? А вы і не чакаеце, а робіце ўсё, што ў вашых сілах, каб сарваць гэтае расследаванне. Навошта б будь вы ўпэўнены, што я ніяк перашкодзіць вам не магу?» «Ну», — сказаў Амадыра, — «крыху перашкодзіць вы можаце, дэмаралізуючы некаторых сяброў інстытута.
Вы не небяспечны, але здольныя прычыніць дробныя непрыемнасці, а мне яны таксама не патрэбныя. Таму я пакладу ім канец, але зраблю гэта без эксцэсаў, нават мякка. Каб вы былі сапраўды небяспечны. Што вы маглі б зрабіць у такім выпадку, доктара Мадыра? Я мог бы схапіць вас і замкнуць, пакуль вас не выслалі б. Мне здаецца, аўрарыянцы ў цэлым засталіся б абыякавымі, як бы я не абышоўся з землянінам. Вы стараецеся запалохаць мяне, сказаў Бейлі. Але ў вас нічога не выйдзе. Вы выдатна ведаеце, што ў прысутнасці маіх робатаў не можаце да мяне і пальцам дакрануцца. А вам не прыходзіць у галаву, што ў мяне пад рукой сотня робатаў, вашы супраць іх бяссільныя. І ўсе 100 не прычыняць мне шкоды. Яны не адрозніваюць зямлян і аўрарыянцаў. Я чалавек, і мяне ахоўваюць 3 законы. Яны могуць абезрухоміць вас, не прычыніўшы вам шкоды, а тым часам вашы робаты будуць знішчаныя. Не, адказаў Бейлі. Жыскар чуе кожнае ваша слова, і калі вы паспрабуеце паклікаць сваіх робатаў, Жыскар абезрухоміць вас. Ён рухаецца маланкава, а пасля гэтага вашы робаты ўжо нічога зрабіць не змогуць, нават калі вам і ўдасца іх выклікаць. Яны зразумеюць, што любы замах на мяне стане прычынай шкоды вам. Па-вашаму, Жыскар можа прычыніць мне шкоду, каб абараніць мяне? Несумненна. У выпадку абсалютнай неабходнасці ён вас заб'е. Гэта вы ўжо выдумляеце. Зусім не, адказаў Бейлі. Даніл і Жыскар атрымалі інструкцыю абараняць мяне. І першы закон быў у гэтым сэнсе падмацаваны зусім майстэрствам, на якое здольны доктар Фастолф, прычым канкрэтна для мяне. Наўпрост мне гэтага не казалі, але я не сумняваюся, што так і ёсць. Калі робатам давядзецца выбіраць паміж шкодай для вас і шкодай для мяне, няхай я і зямлянін. Іх выбар прадвызначаны. Мяркую, вы выдатна разумееце, што ў доктара Фастолфа няма асаблівага жадання аберагаць вас. А Мадыра засмяяўся, а потым сказаў з шырокай усмешкай. Не сумняваюся, што вы маеце рацыю ва ўсім, містер Бейлі, але вельмі добра, што вы гэта выклалі. Вы ведаеце, дарагі сэр, што я таксама фіксую нашу размову, я ж з самага пачатку папярэдзіў вас і цяпер вельмі рады сваёй прадбачлівасці. Доктар Фастолф, магчыма, сатрэ заключную частку нашай размовы, але не сумнявайцеся, я яго прыкладу не рушу услед. З вашых слоў ясна, што ён гатовы з дапамогай робатаў прычыніць мне шкоду, нават забіць мяне, калі здолее, тады як з нашай размовы, ды і любой іншай, ніяк не вынікае, што я планую фізічныя замахі на яго ці нават на вас, містер Бейлі. Дык хто ж з нас злачынец? Па-мойму, вы гэта ясна паказалі? І давайце на гэтым закончым нашу гутарку. Ён устаў, усё яшчэ усміхаючыся, і Бейлі, сутаргава глытаючы, таксама устаў, амаль механічна. Зрэшты, працягваў Мадыра, я хачу яшчэ сёе-тое дадаць, не пра нашы дробныя непаразуменні тут на Аўроры, пра вашу праблему, містер Бейлі. Маю праблему? Падай. Мне варта было б сказаць пра праблему зямлі. Мне здаецца, вам вельмі хацелася б выручыць небараку Фастолфа, пазбавіць яго ад наступстваў таго, што ён сам жа натварыў, бо вы верыце, быццам гэта дасць вашай планеце шанс для экспансіі. Расчаруйцеся, містер Бейлі. Вы глыбока памыляецеся. Ушпіліліся, калі звярнуцца да вульгарнага выразу, на які я натрапіў у адным з гістарычных раманаў пра вашу планету. Мне ён незнаёмы, холадна сказаў Бейлі. Я хачу сказаць, вы разумееце ўсё якраз наадварот. Бачыце, калі заканадаўчы сход падтрымае мае планы, заўважце, я кажу калі, а не калі б, зямлі не спрачаюся, давядзецца задавальняцца ўласнай сонечнай сістэмай, але па сутнасці дзеля яе ж карысці. Перад Аўрорай адкрыецца перспектыва заснавання неабмежаванай імперыі. Калі тады мы будзем упэўненыя, што зямля застанецца проста зямлёй, прычым навекі нас яна перастане турбаваць. Маючы ў сваім распараджэнні ўсю галактыку, мы не замахнёмся на адзіны свет зямлян. І нават не адмовімся дапамагчы зрабіць гэты свет больш камфартабельным для яго насельніцтва, наколькі гэта акажацца практычным. З іншага боку, містер Бейлі, калі аўрарыянцы пойдуць насустрач жаданню доктара Фастолфа
і дазволяць зямлі адпраўляць у космас уласных пасяленцаў, вельмі хутка ўсё больш і больш аўрарыянцаў пачнуць разумець, што зямля захопіць галактыку, а мы будзем акружаныя, замкнёныя, асуджаныя на заняпад і пагібель. А ўжо тады я нічога зрабіць не змагу. Маё уласнае прыхільнае стаўленне да зямлян акажацца бяссільным перад бурай падазрэнняў і забабонаў, якая нічога добрага зямлі не абяцае. А таму, містер Бейлі, калі вы сапраўды прымаеце блізка да сэрца дабро сваіх суайчыннікаў, павінны думаць толькі пра тое, каб Фастолфу не ўдалося навязаць Аўроры свой згубны план. Вам варта было б стаць маім саюзнікам. Вы паразважайце. А я сказаў вам усё гэта, паверце, толькі з самых сяброўскіх пачуццяў і сімпатыі да вас і да вашай планеты. Амадыра ўсміхаўся ўсё гэтак жа шырока, але зусім ужо ваўчынай усмешкай. Услед за Амадырам Бейлі і яго робаты пакінулі кабінет і пайшлі па калідоры. Амадыра спыніўся ля адных з дзвярэй. Ці не жадаеце скарыстацца выгодамі перад дарогай? На секунду Бейлі неўразуменна нахмурыўся. Але тут жа ўспомніў, што азначае старадаўні эўфемізм, які ўжыў Амадыра. Ён жа таксама чытаў старадаўнія раманы. Нейкі старажытны генерал, забыў яго імя, улічваючы магчымыя нечаканасці, аднойчы параіў, калі ёсць магчымасць памачыцца, не ўпускай яе. Амадыра шырока ўсміхнуўся. Выдатная парада. Амаль не саступае маёй рэкамендацыі сур'ёзна абдумаць мае словы, але, здаецца, вы ўсё-такі вагаецеся. Няўжо вы ўявілі, што я ўладкую вам пастку? Паверце, я не дзікун. Вы мой госць, і адно гэта забяспечвае вам поўную бяспеку. Калі я і вагаюся, асцярожна адказаў Бейлі, то толькі таму, што не ведаю шной, наколькі прыстойна мне неаўрарыянцу скарыстацца вашымі выгодамі. Глупства, мой дарагі Бейлі. Ці ёсць у вас выбар? Патрэба дыктуе свае ўмовы. Прашу вас, скарыстайцеся. Хаця б доказ таго, што асабіста я вольны ад аўрарыянскіх забабонаў і жадаю вам зямлёй усялякіх даброт. А ці не маглі б вы давесці гэта яшчэ больш нагляднай выявай? Якім чынам, містер Бейлі? Прадэманстраваўшы, што стаіцца вышэй за забабоны вашай планеты адносна робатаў. Такіх забабонаў наогул няма. Хутка перабіў Амадыра. Бейлі глыбакадумна кіўнуў і скончыў фразу, дазволіўшы ім увайці ў асабістую разам са мною. Без іх я цяпер адчуваю сябе няёмка. На імгненне Амадыра нібы разгубіўся, але ўзяў сябе ў рукі і адказаў амаль без паўзы, хоць і хмура. Калі ласка, містер Бейлі. Але той, хто ўнутры, можа абурыцца. Мне не хацелася б стаць прычынай скандалу. Там нікога няма. Гэта аднамеснае асабістае. І калі яна занятая, гарыць папераджальны сігнал. «Дзякую вам, доктар Амадыра», – сказаў Бейлі, адчыняючы дзверы. «Жыскар, увайдзі». Жыскар відавочна завагаўся, але не запярэчыў і ўвайшоў, а следам за ім па жэсце Бейлі і Даніл. Але той узяў Бейлі за локаць і пацягнуў за сабою. Пакуль дзверы зачыняліся, Бейлі паспеў сказаць: «Я ненадоўга. Яшчэ раз дзякуй за дазвол». Ён стараўся выглядаць бесклапатным, але ўсярэдзіне ў яго ўсё сціснулася. Якая непрыемная неспазеўка чакае яго тут? Аднак асабістая была пустая і меншая, чым у доме Фастолфа. Яе нават не давялося абшукваць. Жыскар і Даніл моўчкі сталі ля самых дзвярэй, нібы стараючыся не заходзіць у памяшканне далей за самае неабходнае. Бейлі хацеў загаварыць нармальным голасам, але ў яго атрымалася адно сіпенне. Адкашляўшыся з непатрэбнай гучнасцю, ён вымавіў: «Вы можаце адысціся ад дзвярэй. І, Даніл, табе маўчаць не абавязкова». Даніл бываў на зямлі і ведаў, што там у асабістых размаўляць не прынята. І Даніл паказаў, што памятае пра гэтае табу. Ён прыклаў палец да вуснаў. «Ды ведаю», – прабурчаў Бейлі. «Але забудзься пра гэта. Калі Амадыра насуперак аўрарыянскаму звычаю дапусціў робата ў асабістую, дык мы ж не на зямлі, каб трымацца тамтэйшых забаронаў». «Але вам не стане няёмка, партнёр Элайдж?» – спытаў Даніл упаўголаса. «Ані кропелькі», – адказаў Бейлі звычайным тонам. Сапраўды, размова з Данілам, робатам, аказалася зусім непрыгнятальнай. Галасы ў такім памяшканні без людзей прагучалі не так ужо застрашальна. А дакладней і зусім не застрашальна, бо тут былі толькі робаты,
хай адзін і выглядаў зусім чалавекам. Натуральна, сказаць гэта ў голас Бэйлі не мог. Хай у Даніла і не было пачуццяў, якія варта было б шкадаваць, Бэйлі перажываў за яго. Раптам Бэйлі прыйшла ў галаву яшчэ адна думка, і ён адчуў сябе поўным ідыётам. Або, спытаў ён ужо зусім магільным шэптам, ты намекнуў, што трэба маўчаць, бо гэты пакой праслухоўваецца. Апошняе слова ён вымавіў ужо зусім бязгучна. Калі, партнёр Элайдж, вы асцерагаецеся, што людзі звонку могуць разабраць, пра што тут гавораць, з дапамогай падслухоўваючага прыстасавання, дык гэта абсалютна выключана. Чаму? Прыбіральнае прыстасаванне імгненна і бясшумна самаачысцілася, і Бэйлі перайшоў да ракавіны. На зямлі, сказаў Даніл, шчыльная населенасць гарадоў выключае адасобленасць. Падслухоўванне само сабой разумеецца, і прыстасаванні для большай яго эфектыўнасці, відаць, успрымаюцца як нешта натуральнае. Калі зямлянін не хоча, каб яго падслухоўвалі, ён проста змаўкае. Вось таму, напэўна, маўчанне стала непарушным правілам у памяшканнях, якія фармальна маюць на ўвазе адасобленасць і, у прыватнасці, у тых, што вы называеце асабістымі. На Аўроры ж, як і на ўсіх касмасветах, адасобленасць – рэальны факт і цэніцца вельмі высока. Наўрад ці вы забыліся на салярыю і паталагічныя крайнасці, да якіх даводзіць жаданне яе забяспечыць. Але нават на Аўроры, пры ўсім яе адрозненні ад салярыі, кожны чалавек, аддзелены ад усіх астатніх адлегласцю, на зямлі немагчымай, а ў дадатак яшчэ і сцяной з робатаў. Замахнуцца на такую ізаляванасць было б немагчымым учынкам. Па-твойму, устаноўка тут падслухувальнага прыстасавання была б злачынствам? Горш, партнёр Элайдж. Дзікасцю, недастойнай высакароднага аўрарыянца, гордага сваёй цывілізаванасцю. Бэйлі паглядзеў па баках. Няправільна вытлумачыўшы гэты позірк, Даніл адразу дастаў ручнік з малапрыкметнага аўтамата і працягнуў яго Бэйлі. Ручнік Бэйлі ўзяў, але думаў ён пра іншае. Яго вочы шнарылі па сцэнах, шукаючы мікрафон. Каб нехта адмовіўся ад такой перавагі, аберагаючы сваю цывілізаванасць. Лухта! Аднак ён нічога не ўбачыў і панура падумаў, што іначай і быць не магло. Адкуль яму ведаць, як выглядаюць мікрафоны на Аўроры? Іншая культура, і ўсё тут іншае. Але ў яго былі і сякія-такія іншыя падазрэнні. Даніл, ты ведаеш аўрарыянцаў лепш за мяне, дык растлумач, чаму Амадыра да такой ступені са мной ветлівы. Гутарыць са мной грунтоўна, не спяшаючыся, прапануе скарыстацца гэтым памяшканнем, пра што Васілія і слухаць не пажадала. Трымаецца так, быццам яму не шкада траціць на мяне свой каштоўны час. Што гэта? Ветлівасць? Многія аўрарыянцы лічаць ветлівасць высокай вартасцю. Магчыма, Амадыра належыць да такіх. Ён жа некалькі разоў падкрэсліваў, што ён не дзікун. Яшчэ пытанне, чаму ён дазволіў мне ўзяць з сабой у гэтае памяшканне цябе з Жыскарам? Як ты мяркуеш? Мне здаецца, ён хацеў супакоіць вас на выпадак, калі вы западозрыце тут якую-небудзь пастку. Навошта было турбавацца? Няўжо ён хацеў пазбавіць мяне ад непатрэбнай трывогі? Яшчэ адна ветлівасць высакароднага і цывілізаванага аўрарыянца. Бэйлі пахітаў галавой. Што ж, калі гэтае памяшканне праслухоўваецца і Амадыра мяне чуе, то няхай. Я не лічу яго высакародным і цывілізаваным аўрарыянцам. Ён без агаворак даў мне зразумець, што я мушу пакінуць расследаванне, і на чай ён даб'ецца, каб дрэнна прыйшлося ўсёй зямлі. Дык гэта высакародны і цывілізаваны ўчынак. Ці подлы шантаж? Самы высакародны аўрарыянец, сказаў Даніл, можа апынуцца ў становішчы, калі пагрозы становяцца неабходнасцю, але звернецца ён да іх з усёй цывілізаванасцю. Як і зрабіў Амадыра. Такім чынам, высакародным і цывілізаваным аўрарыянца робіць форма, а не змест яго прамовы. А зрэшты, Даніл, ты ж робат і не здольны паставіцца да чалавека крытычна, праўда? Так, мне было б цяжка, адказаў Даніл. Але ці можна мне задаць пытанне, партнёр Элайдж? Чаму вы папрасілі дазволу, каб сябра Жыскар і я ўвайшлі сюды з вамі? Мне здавалася, раней вы не хацелі прызнаваць, што вам пагражае небяспека. Вы цяпер вырашылі, што адчуваеце сябе спакойна,
толькі ў нашай прысутнасці. Зусім не, Даніл. Цяпер я цалкам перакананы, што небяспека мне не пагражала і не пагражае. Аднак, калі вы ўвайшлі сюды, партнёр Элайдж, вы паводзілі сябе так, быццам падазравалі нешта. Вы абшукалі памяшканне. Натуральна, я сказаў, што мне небяспека не пагражае, але я не сцвярджаю, што небяспекі наогул няма. Я не ўлоўліваю розніцы, партнёр Элайдж. Пагаворым пра гэта пазней, Даніл. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, што нас не падслухоўваюць. Бэйлі выцер рукі і дадаў: «Як бачыш, Даніл, я не спяшаўся, нават наадварот. Цяпер я гатовы рушыць далей. Цікава, Амадыра ўсё яшчэ цярпліва чакае нас або даручыў каму-небудзь правесці нас да дзвярэй. Бо ён чалавек вельмі заняты, і наўрад ці яму зручна страціць на мяне ўвесь дзень. Будзе больш лагічным, калі доктар Амадыра знайшоў сабе замену. А ты, Жыскар, што думаеш ты? Я згодны з сябрам Данілам, хаця, паводле майго досведу, людзі не заўсёды выбіраюць найбольш лагічны спосаб дзеянняў. Асабіста я, сказаў Бэйлі, не сумняваюся, што Амадыра чакае нас з поўным цярпеннем. Калі нешта прымусіла яго ўжо страціць на нас столькі часу, пабуджальная прычына, у чым бы яна ні заключалася, яшчэ не страціла сваёй сілы. Не ўяўляю сабе, партнёр Элайдж, што гэта можа быць за прычына, сказаў Даніл. Вось і я не ўяўляю, Даніл, адказаў Бэйлі. І гэта моцна мяне трывожыць. Аднак адчынім дзверы і паглядзім. Амадыра чакаў за дзвярыма акурат на тым самым месцы, дзе яны яго пакінулі. Ён усміхнуўся ім без найменшых прыкмет нецярплівасці. Бэйлі не ўтрымаўся і кінуў на Даніла позірк, які без слоў казаў «ага», але той захоўваў поўную незварушнасць. «Шкада, містер Бэйлі, што вы не пакінулі Жыскара за дзвярыма, уваходзячы ў асабістую. Я ж меў шмат нагодаў пазнаёміцца з ім у былыя часы, калі адносіны паміж мной і Фастолфам яшчэ не сапсаваліся, але неяк не атрымлівалася. Вы ведаеце, што Фастолф быў маім настаўнікам?» «Няўжо?» – адгукнуўся Бэйлі. «Не, я не ведаў. Адкуль жа? Хіба што хтосьці вам сказаў, але вы прабылі на нашай планеце так нядоўга, што натуральна не паспелі набрацца падобных дробных звестак. Хадзем. Мне прыйшло ў галаву, што вы з поўным правам палічыце мяне негасцінным, калі я не пакажу вам інстытут, раз ужо вы тут». «Праўда!» Бэйлі насцярожыўся. «Мне... Не, я вас не адпушчу», – сказаў Амадыра ўладна. «Вы прыбылі на Аўрору ўчора раніцай і, мяркую, застанецеся тут вельмі нядоўга. Наўрад ці вам калі-небудзь яшчэ выпадзе нагода зазірнуць у сучасную лабараторыю, якая вядзе даследаванні ў сферы робатапсіхалогіі». Ён узяў Бэйлі пад руку і працягваў гаварыць зусім проста, тараторыць. Раптам падумаў Бэйлі з неразуменнем. «Вы памыліся», – балбатаў Амадыра, паклапаціліся пра іншыя свае патрэбы. Магчыма, у вас знойдуцца пытанні да іншых робатапсіхолагаў, і я буду толькі рады, бо хачу давесці, што не маю намеру ні ў чым вам перашкаджаць у той кароткі час, які застаецца ў вас для вашага расследавання, пакуль на яго не накладзена забарона. І чаму б вам не павячэраць з намі?» «Дазвольце мне сказаць, сэр», – пачаў Жыскар. «Нельга!» Рэзка абарваў яго Амадыра, і робат замоўк. «Мой дарагі містер Бэйлі», – працягваў Амадыра, – «я разумею робатаў. Ніхто не разумее іх лепш, акрамя зразумела нашага няшчаснага Фастолфа. Жыскар, не сумняваюся, хацеў нагадаць вам пра нейкую дзелавую сустрэчу, нейкае абяцанне ці справу, але цяпер гэта ні да чаго. Паколькі расследаванне практычна скончана, тое, пра што ён хацеў вам нагадаць, ужо страціла усялякую важнасць. Забудзем усю гэту лухту і на кароткую гадзіну будзем сябрамі. Паверце, мой добры містер Бэйлі, я маю жывейшую цікавасць да зямлі і яе культуры. Не самае папулярнае захапленне на Аўроры, але я проста скораны. Асабліва мяне займае старажытная гісторыя зямлі, калі там гаварылі на сотнях моваў, а міжзорная адзіная была яшчэ справай будучыні. Дарэчы, міжзорнай вы валодаеце проста выдатна. Не сюды. Раптам перабіў сябе Амадыра і павёў Бэйлі за сабой у папярэчны калідор. Мы ідзём у залу стымуляцыі пазітронных сувязяў. Яна валодае своеасаблівай, хоць і жудаснаватай прыгажосцю, і, магчыма, уключана нешта захапляльнае.
сімфонія вобразаў. Але я гаварыў пра тое, як вывалодаецца міжзорнай. Сярод многіх аўрарыянскіх забабонаў супраць зямлі існуе і павер'е, быццам зямляне гавораць на міжзорнай так, што іх немагчыма зразумець. Калі паказвалі гіперхвалевую пастаноўку пра вас, многія не верылі, што ў ёй ігралі зямныя акцёры, бо ўсе яны гаварылі беззаганна. Але я вас выдатна разумею. Пры апошніх словах ён усміхнуўся, а потым працягваў даверліва. Я спрабаваў чытаць Шекспіра, але ў арыгінале ён мне натуральна недаступны, а ў перакладзе здаецца нейкім плоскім. Віна, не сумняваюся, перакладчыка, а не Шекспіра. Дыкенс і Талстой ідуць у мяне лепш. Магчыма, таму што гэта проза, хоць імёны персанажаў і ў таго, і ў другога аднолькава нязручна вымаўляльныя. Містер Бейлі, усё гэта я гавару, таму што я сябар зямлі, шчыры, і хачу таго, што для яе лепш. Вы разумееце? Ён паглядзеў на Бейлі, і зноў з яго смяючыхся вачэй выглянуў воўк. Бейлі сказаў гучна, уклінваючы свой голас у журчаныя фразы Амадыры. «Баюся, я не магу скарыстацца вашай ласкавасцю, доктар Амадыра. Мне больш няма пра што пытацца ні ў вас, ні ў кагосьці іншага тут, а ў мяне яшчэ ёсць справы. Калі вы...» Бейлі замоўк. Да яго слыху данёсся дзіўны рокат. «Што гэта?» – спытаў ён з трывогай. «Пра што вы? Я нічога не заўважыў». Амадыра азірнуўся на двух робатаў, якія ішлі за імі ў поўным маўчанні. «Нічога», – паўтарыў ён уладна. «Абсалютна нічога». Бейлі зразумеў, што гэта эквівалент загаду. Цяпер робаты ўжо не маглі сказаць, што чулі рокат. Гэта азначала б учыніць насуперак волі чалавека. Хіба што сам Бейлі аддаў бы контрзагад, але ён ведаў, што не здолее ўзяць верх над прафесіяналізмам Амадыры. Ды і няважна. Ён жа чуў, а ён не робат і не дазволіць морачыць сябе. «Паводле вашых жа слоў, доктар Амадыра», – сказаў ён, – «у мяне амаль не застаецца часу. А таму я мушу. Зноў рокат, і значна гучней». У голасе Бейлі з'явілася сталь. «Мяркую, гэта якраз тое, чаго вы не пачулі раней і чаго не чуецца цяпер. Адпусціце мяне, сэр, ці я звярнуся па дапамогу да маіх робатаў». Амадыра адразу ж адпусціў руку Бейлі. «Сябар мой, вам дастаткова выказаць жаданне. Хадзем. Я правяду вас да бліжэйшага выхаду і, калі вы калі-небудзь зноў апыняцеся на аўроры, што здаецца вельмі малаверагодным, прашу вас, зазірніце ў інстытут, і я пакажу вам яго, як абяцаў». Яны паскорылі крокі, спусціліся па спіральным пандусе, прайшлі па калідоры да прасторнага і цяпер зусім пустога вестыбюля і апынуліся перад дзвярыма, праз якія не так даўно ўвайшлі ў інстытут. Вокны ў вестыбюлі былі непранікальна цёмнымі. Няўжо надышла ноч? Але не, Амадыра прамармытаў сабе пад нос. Жудаснае надвор'е. Вокны замаціравалі. Ён павярнуўся да Бейлі. Верагодна, ідзе дождж. Пра яго папярэджвалі ў прагнозе, якія ў цэлым надзейныя, а ўжо кепскія заўсёды. Дзверы адчыніліся, і Бейлі, ахнуўшы, адхіснуўся. У вестыбюль уварваўся халодны вецер, на фоне неба не чорнага, але цьмяна-шэрага, гнуліся і хісталіся вяршыні дрэў. А з неба падала вада, лілася струменямі. Бейлі ў жаху паглядзеў уверх, і тут па ўсім небе зазмяілася асляпляльна яркая палоска святла, а затым раздаўся той самы рокат, які завяршыўся аглушальным трэскам, быццам неба раскалолася. Бейлі павярнуўся і кінуўся назад, спалохана ўсхліпваючы. Раздзел 15 зноў Даніл і Жыскар. Бейлі адчуў, як моцныя рукі Даніла сціснулі яго рукі каля самых плячэй. Ён спыніўся і прымусіў сябе абарваць гэтае дзіцячае хныканне. Яго білі няўтольныя дрыжыкі. «Партнёр Элайдж», – сказаў Даніл з самай пачцівай пашанай, – «гэта навальніца, прадказаная, чаканая, самая звычайная». «Ведаю», – прашаптаў Бейлі. Так, ён ведаў. У кнігах, якія ён чытаў, навальніцы апісваліся незлічоную колькасць разоў. І ў мастацкіх, і ў навукова-папулярных. Ён бачыў іх галаграфічныя выявы і ў гіперхвалёўках, і гукі, і асляпляльныя ўспышкі. Ну, словам, усё. Але сапраўдная стыхійная з'ява, сапраўдныя гукі, сапраўднае відовішча для іх горад быў недаступны. І Бейлі ні разу ў жыцці не адчуваў нічога падобнага. Як ні добра ведаў ён навальніцы ў тэорыі, сапраўдная навальніца ўразіла яго.
Апісанні, словы, выявы на карцінках і маленькіх экранах, запісы гукаў зусім не падрыхтавалі яго да таго, што ўспышкі такія асляпляльныя і так змейкамі бягуць па небасхіле, што гукі такія аглушальныя і такія раскацістыя, нібы адбіваюцца ў пустацэ, што ўспышкі і гукі такія раптоўныя, а дождж лье нібы з невычарпальнай перакуленай чашы. Я не магу выйти ў гэта. У гэтую, прамармытаў ён журботна. І не трэба, цвёрда сказаў Даніл. Жыскар падгоніць машыну проста да дзвярэй. На вас і кропля не ўпадзей. Але чаму не пачакаць, пакуль яна не скончыцца? Гэта наўрад ці разумна, партнёр Элайдж. Дождж будзе ісці да поўначы або даўжэй, а калі старшыня прыбудзе заўтра раніцой, як намякнуў доктар Амадыра, вам будзе карысней правесці вечар, раячыся з доктарам Фастолфам. Бэйлі прымусіў сябе павярнуцца тварам насустрач таму, ад чаго яму хацелася бегчы без аглядкі, і паглядзеў у вочы Даніла. Яны, здавалася, выяўлялі трывогу і глыбокае спачуванне, але Бэйлі маркотна падумаў, што гэта толькі яго ўласнае ўяўленне. У робатаў эмоцыі адсутнічаюць, ёсць толькі пазітронныя імпульсы, што імітуюць эмоцыі. Але, магчыма, і ў людзей ніякіх эмоцый няма, а толькі нервовыя імпульсы, якія тлумачацца як пачуцці. Ён цьмяна ўсвядоміў, што Амадыра пакінуў вестыбюль і прашаптаў. Амадыра знарок мяне затрымліваў, прапанаваўшы зайсці ў асабістую, бяссэнсным словавылівам, не даючы табе або Жыскару перабіць яго і папярэдзіць мяне пра навальніцу. Ён нават угаворваў мяне агледзець інстытут і павячэраць з ім. І перастаў, толькі пачуўшы гукі навальніцы. Значыць, ён чакаў яе. Выглядае менавіта так. Але калі навальніца прымусіць вас затрымацца тут, магчыма, ён гэтага і дамагаўся. Бэйлі цяжка ўздыхнуў. Ты маеш рацыю. Мне трэба адсюль выбрацца, калі змагу. Ён, сціснуўшы зубы, ступіў да дзвярэй, яны так і засталіся адчыненымі, і за імі з цёмна-шэрага неба лілася і лілася шэрая вада. Яшчэ крок, яшчэ. Ён амаль павіс на Даніле. Каля дзвярэй спакойна чакаў Жыскар. Бэйлі спыніўся, заплюшчыў на секунду вочы, а потым сказаў ціха, больш сабе, чым Данілу. Я мушу. І зноў ступіў. Вы адчуваеце сябе добра, сэр? Спытаў Жыскар. Дурное пытанне, падумаў Бэйлі, закладзенае ў яго праграму. Хаця, калі на тое пайшло, дык не дурнейшае запытанне, якія іншым разам задаюць, зусім недарэчна толькі таму, што так запраграмавана правіламі ветлівасці. Так, адказаў Бэйлі голасам, які насуперак яго намаганням не падняўся вышэй за хрыплы шэпт. Бяссэнсны адказ на дурное пытанне, Жыскар, няхай і робат, не мог не заўважыць, што адчувае сябе Бэйлі вельмі кепска, і яго адказ – відавочная хлусня. Аднак адказ гэты вызваліў Жыскара для наступнага кроку. Ён сказаў: «Цяпер я пайду да машыны і падвяду яе да дзвярэй. А яна будзе рухацца ў такую пад такой вадой, Жыскар? Так, сэр». Дождж самы звычайны. Ён роўным крокам знік за воднай заслонай. Маланкі зіхацелі амаль няспынна, безупынна бурчаў гром кожныя 2-3 хвіліны, дасягаючы кароткага крэшчэнда. Упершыню ў жыцці Бэйлі пазайздросціў робату. Спакойна ісці, не звяртаючы ўвагі на ваду, зіхацення і грукат, жыць псеўдажыццём, якое выключае страх. Не баяцца болю, не баяцца смерці. Таму што ні болю, ні смерці для цябе не існуе, але пры гэтым жыць без здольнасці мысліць самастойна, учуць не ведаць раптоўных інтуітыўных азарэнняў. Аднак ці вартыя гэтыя дары таго, чым за іх плацяць людзі? У гэтую хвіліну Бэйлі не ведаў, што адказаць, але разумеў, варта жаху рассеяцца, і стане відавочна, што любая цана за права быць чалавекам не падасца занадта высокай. Цяпер жа ён усведамляў толькі, як калоціцца ягонае сэрца, і зусім страціў волю. А таму міжволі падумаў, які сэнс быць чалавекам, калі ты не ў сілах пераадолець гэты жах, што гнязіцца ў табе, гэтую сакрушальную агарафобію. Але ж ён на працягу 2 дзён шмат часу праводзіў пад адкрытым небам і здолеў адчуваць сябе практычна нармальна. Аднак страху ён не адолеў, у чым пераканаўся цяпер. Толькі падаўляў яго, напружана думаючы пра іншае. Але навальніца адабрала магчымасць засяродзіцца. Нельга гэтага дапусціць.
Калі думка, гонар, воля перасталі быць апорай, застаецца сорам. Паддацца слабасці пад абыякавымі і ў сваёй абыякавасці пыхлівымі поглядамі робатаў. Сорам павінен перасіліць страх. Ягоную талію супакойліва абдымала рука Даніла, але сорам перашкодзіў яму зрабіць тое, чаго яму найбольш хацелася ў гэтую хвіліну – павярнуцца і схаваць твар на грудзях робата. Калі б Даніл быў чалавекам, напэўна, ён не ўтрымаўся. Відаць, ён страціў сувязь з рэальнасцю. Голас Даніла даносіўся да яго нібы здалёк. І гучаў ён так, быццам Даніл адчуваў нешта накшталт панікі. «Партнёр Элайдж, вы мяне чуеце?» З той жа далі данёсся голас Жыскара. «Трэба ўзяць яго на рукі». «Не», – прамармытаў Бейлі, – «я пайду сам». Магчыма, яны яго не пачулі, а магчыма, яму толькі падалося, быццам ён гэта сказаў. Ён адчуў, што яго адарвалі ад зямлі. Левая рука бездапаможна павісла, і ён паспрабаваў падняць яе, уперціся ў чыёсьці плячо, выпрастацца, намацаць нагамі зямлю і ўстаць проста. Але левая рука працягвала баўтацца ў паветры, усе ягоныя намаганні скончыліся нічым. Ён цьмяна заўважаў, што рухаецца па паветры, адчуў пырскі на твары. Не сапраўдную ваду, а вільготнае паветра. Да ягонага левага боку прыціскалася нешта цвёрдае, да правага нешта прухкае. Ён ужо сядзеў у машыне паміж Жыскарам і Данілам і ўсведамляў галоўным чынам тое, што Жыскар зусім мокры. Тут яго абдала струмень цёплага паветра. Густы змрок звонку, плёнка вады, што слізгала па шклах, зусім заматавалі шкло. Прынамсі, так здавалася Бейлі, пакуль вокны не сталі па-сапраўднаму матавымі і не наступіў непранікальны мрок. Мяккі шум рухавіка, калі машына паднялася над травой і гайдалася, прыглушыў грукат грому і нібы вырваў яму зубы. «Шкадую, што мая мокрая паверхня прычыняе вам нязручнасць, сэр», – сказаў Жыскар, – «але я хутка высахну. Мы крыху пачакаем, каб вы зусім ачумаліся». Бейлі стала лягчэй дыхаць. Ён адчуваў сябе ў цудоўнай замкнёнай прасторы. Ён думаў, верніцца мне мой горад, перакрэсліцца сусвет, няхай яго каланізуюць касміты, апроч зямлі нам нічога не трэба. Але, думаючы так, ён разумеў, што ў гэта верыць ягонае вар'яцтва, а не ён. Трэба было заняць думкі чымсьці іншым. «Даніл», – сказаў ён слабым голасам, – «што партнёр Элайдж? Старшыня?» Па-твойму, Амадыра правільна ацэньваў сітуацыю, лічачы, што старшыня забароніць расследаванне, ці ён выдаваў жаданае за сапраўднае. Магчыма, партнёр Элайдж, што старшыня сапраўды абмяркуе становішча з доктарам Фастолфам і Амадырам. Звычайная працэдура ў спрэчках такога роду. Ёсць мноства прэцэдэнтаў. «Але чаму?» – разгублена спытаў Бейлі. «Калі Амадыра такі пераканаўчы, чаму старшыні не забараніць расследаванне адразу?» «Старшыня», – сказаў Даніл, – знаходзіцца ў складаным палітычным становішчы. Ён даў згоду па настойванні доктара Фастолфа, каб вас даставілі на Аўрору, і не можа адразу заняць супрацьлеглую пазіцыю, выставіўшы сябе слабым і нерашучым. Да таго ж, абразіўшы доктара Фастолфа, які ўсё яшчэ мае вялікі ўплаў у заканадаўчым сходзе. Тады чаму ж ён не адмовіў Амадыру? Доктар Амадыра таксама ўплывовы чалавек, партнёр Элайдж, і, відавочна, стане яшчэ ўплывавейшым. Старшыня мусіць пайсці на кампраміс і выслухаць абодва бакі, каб прыняць рашэнне, хоць бы зрабіўшы выгляд, нібы ён усё старанна ўзважваў. А на чым будзе засноўвацца яго рашэнне? Варта спадзявацца, што на аб'ектыўнай ацэнцы сітуацыі. Такім чынам, заўтра раніцай яму шумець нешта, што пераканае старшыню стаць на бок Фастолфа. І гэта будзе перамога? «Старшыня не ўсёмагутны», – сказаў Даніл. Але ўплаў яго вельмі вялікі. Калі ён падтрымае доктара Фастолфа, дык у цяперашніх палітычных умовах доктар Фастолф, магчыма, атрымае падтрымку большасці заканадаўчага сходу. Бейлі заўважыў, што ў галаве ў яго амаль зусім праяснілася. Гэта бадай дастатковае тлумачэнне спробаў Амадыры затрымаць нас. Ён разважыў, што мне пакуль няма чаго сказаць старшыні, і дастаткова перашкодзіць мне знайсці хоць што-небудзь за той кароткі час, які застаўся. Цалкам верагодна, партнёр Элайдж. І ён адпусціў мяне, разлічваючы, што навальніца перашкодзіць мне з'ехаць. Магчыма і так, партнёр Элайдж.
У такім разе мы не павінны дазволіць, каб навальніца нас затрымала. Куды загадаецца завесці вас, сэр? Спакойна спытаў Жыскар. Назад у дом доктара Фастолфа. Ці нельга пачакаць яшчэ трохі, партнёр Элайдж? Спытаў Даніл. Вы маеце намер сказаць доктару Фастолфу, што мусіце спыніць расследаванне. Навошта ты пытаешся? Рэзка спытаў Бейлі. Ён ужо настолькі апрытомнеў, што голас яго прагучаў гучна і сярдзіта. Проста я асцерагаюся, адказаў Даніл. Ці не забыліся вы, што доктар Амадыра прасіў вас пра гэта дзеля дабрабыту зямлі? Я не забыўся, панура сказаў Бейлі. І дзіўлюся, Даніл, што ты падумаў, нібы яго словы могуць на мяне паўплываць. Фастолфа неабходна ачысціць ад падазрэнняў, а зямля мусіць паслаць сваіх пасяленцаў у прасторы галактыкі. Калі глабалісты паспрабуюць перашкодзіць, усё роўна трэба паспрабаваць. Але ў такім разе, партнёр Элайдж, навошта вяртацца да доктара Фастолфа? Мне здаецца, нічога істотнага мы паведаміць яму не можам. Ці няма магчымасці працягнуць расследаванне да таго, як мы вернемся да доктара Фастолфа? Бейлі выпрастаўся і прыціснуў далонь да Жыскара, які быў ужо зусім сухім. Потым сказаў зусім нармальным голасам. Я задаволены тым, што ўжо высветліў Даніл. Едзем, Жыскар. У дом доктара Фастолфа. А затым, сціснуўшы кулакі і напружыўшыся, Бейлі дадаў. Толькі перш, Жыскар, зрабі вокны празрыстымі. Я хачу назіраць навальніцу. Затаіўшы дыханне, Бейлі чакаў. Цяпер маленькая скрыня машыны страціць непранікальнасць, ужо не будзе складацца толькі са сцэнак. Ледзь вокны набылі празрыстасць, як імгненная ўспышка маланкі нібы зрабіла навакольны змрок яшчэ чарнейшым па кантрасце. Бейлі міжволі скурчыўся, рыхтуючыся пачуць гром, які тут жа і прагрымеў. Горш ужо не будзе, супакоіў яго Даніл. Навальніца канчаецца. Мне ўсё роўна, канчаецца яна ці не, прамовіў Бейлі дрыготкімі губамі. Ну добра, едзем. Яму трэба было ўнушыць сабе, што ён камандуе робатамі. Машына трохі паднялася ў паветра і адразу ж накрынілася так, што Бейлі наваліўся на Жыскара і ўскрыкнуў. Дакладней войкнуў. «Жыскар, выраўнуй машыну!» Даніл абняў Бейлі за плечы і мякка пасадзіў прама. Другой рукой ён трымаўся за скабу на стойцы. «Гэта немагчыма, партнёр Элайдж», – растлумачыў ён. «Вецер вельмі моцны. Ты хочаш сказаць, нас дзьме?» У яго па скуры пабеглі мурашкі. «Невядома», – адказаў Даніл. «Калі б машына была антыгравітацыйнай, што, натуральна, тэхнічна неажыццявімае, калі адняць у яе масу і інерцыю, вось тады б вецер панёс яе як пушынку. Але і на паветранай падушцы мы захоўваем усю сваю масу, і наша інерцыя супрацьстаіць ветру. Тым не менш, ён нас пагойдвае, хоць машына застаецца цалкам кіраванай. Непадобна». У вушах Бейлі стаяў пранізлівы посвіст. «Відаць», – вырашыў ён, – «гэта свішча вецер, разразаны корпусам машыны». Затым яна зноў нахілілася, і Бейлі адчайна ўхапіўся за шыю Даніла, так і не здолеўшы справіцца са сваёй панікай. Даніл счакаў некалькі секунд, а калі Бейлі задыхаў раўней і крышачку расціснуў рукі, асцярожна вызваліўся, але абняў Бейлі мацней і сказаў: «Каб утрымацца на курсе, партнёр Элайдж, Жыскар мусіць уключаць соплы асіметрычна. Струмені паветра змяшчаюцца так, што машына нібы кладзецца на вецер, і сілу і напрамак струменяў даводзіцца мяняць у залежнасці ад таго, як сам вецер мяняе сілу і напрамак. Жыскар умее рабіць гэта як ніхто іншы, але ўсё ж такі цалкам пазбегнуць крэну і пагойдвання немагчыма. І вы мусіце выбачыць Жыскара, што ён не бярэ ўдзелу ў нашай размове. Уся яго ўвага аддадзена кіраванню машынай». Гэта бяспечна?» – прамармытаў Бейлі, а ўнутры ў яго ўсё сціскалася. Вось так гуляць з ветрам? Яшчэ добра, што ён даўно не еў. Не хапае толькі, каб яго званітавала ў машыне. Ад гэтай думкі яму адразу стала горш, і ён паспрабаваў пераключыцца на іншае. Ён прыгадаў хуткасныя палосы на зямлі, як ён пераскокваў з адной на другую, больш хуткую, а затым назад на павольныя, кожны раз умела нахіляючыся насустрач паветранаму струменю. У адзін бок, паскараючыся, слоўца аматараў скачкі па палосах, і ў другі, запавольваючыся. У маладосці ён рабіў гэта без перадышкі і беспамылкова.
А Даніл навучыўся гэтаму адразу. І ў той адзіны раз, калі яны беглі па палосах разам, Даніл не зрабіў ніводнай памылкі. І цяпер тое ж самае. Машына мяняе палосы. Абсалютна тое ж самае. Ну, вядома, не зусім. Хуткасць палос у горадзе пастаянная, і сіла сустрэчнага струменя паветра цалкам прадказальная, паколькі ўяўляе сабой вынік руху палос. Але ў навальніцу тут вецер свавольнічае. Гэта значыць, яго хуткасць і напрамак залежаць ад такой колькасці зменных фактараў. Бэйлі свядома змушаў сябе разважаць лагічна, што здаецца, быццам ён валодае ўласнай воляй, і Жыскару даводзіцца гэта ўлічваць. Вось і ўсё. А ў астатнім гэта тая ж самая змена палос з некаторымі ўскладненнямі. Палосы рухаюцца са зменнымі, рэзка мяняючыміся хуткасцямі. А калі вецер шпурне нас у дрэва? Прабурчаў Бэйлі. Вельмі малаверагодна, партнёр Элайдж. Жыскар выдатна вядзе машыну, а мы рухаемся зусім нізка, што забяспечвае максімум манеўранасці. Ну дык зачепім днішчам валун. Мы нічога днішчам не зачепім, партнёр Элайдж. Гэта чаму? І як увогуле Жыскар адрознівае дарогу? Бэйлі утаропіўся ў сцяну змроку наперадзе. Сонца яшчэ толькі заходзіць, адказаў Даніл. І сёе-тое святло прабіваецца скрозь хмары. Цалкам дастаткова, і да таго ж у нас уключаны фары. Жыскар будзе ўзмацняць іх яркасць, калі стане цямней. Якія яшчэ фары? Сярдзіта спытаў Бэйлі. Вы амаль не бачыце іх святла, сказаў Даніл, паколькі яно практычна інфрачырвонае, а вочы Жыскара, у адрозненне ад вашых, успрымаюць яго. Больш за тое, інфрачырвонае святло валодае большай пранікальнасцю, чым каротказвалевае, а таму значна больш эфектыўнае падчас дажджу ці ў тумане. Бэйлі насуперак трывозе, што грызла яго, раптам адчуў цікаўнасць. І твае вочы, Даніл, валодаюць такой самай здольнасцю? Мае вочы, партнёр Элайдж, сканструяваны дакладна на ўзор чалавечых. Пра што ў гэтую хвіліну можна і пашкадаваць. Машына завібравала, і ў Бэйлі зноў перахапіла дыханне. Ён сказаў шэптам: вочы касмітаў усё яшчэ адаптаваны да зямнога сонца ў адрозненне ад вачэй робатаў. І гэта добра. Хай нагадвае ім пра іх зямное паходжанне. Яго голас заціх. Ён нічога не бачыў, і секундныя ўспышкі нічога не мянялі, толькі слепілі. Ён заплюшчыў вочы, але гэта не дапамагло. Раскаты грому адразу сталі больш гучнымі і пагрозлівымі. Можа быць, ім варта спыніцца, перачакаць навальніцу. Машына кепска слухаецца, раптоўна сказаў Жыскар. Бэйлі падалося, што іх падкідвае ўверх, уніз, нібы машына была на колах і ехала па няроўнай зямлі. Гэта праз навальніцу, друг Жыскар? Спытаў Даніл. Не падобна, друг Даніл. Ды і ўвогуле малаверагодна, каб гэтая навальніца ці якая іншая выклікала паломку ў такой машыны. Бэйлі з цяжкасцю зразумеў, пра што яны гавораць. Паломка, прамармытаў ён. Якая паломка? Наколькі я магу меркаваць, сэр, адказаў Жыскар, цячэ кампрэсар, аднак вельмі павольна. Гэта не проста разрыў. А што ж тады? Спытаў Бэйлі. Свядомае пашкоджанне, пакуль яна стаяла перад адміністрацыйным корпусам. Я ўжо некаторы час заўважаю, што нас пераследуюць, але старанна не дакранаюцца. Як так, Жыскар? Магчыма, сэр, яны чакаюць, каб машына канчаткова выйшла са строю. Вібрацыя машыны прыкметна павялічылася. Да дома доктара Фасталфа мы дабрацца здолеем. Відаць, не, сэр. Бэйлі паспрабаваў сабрацца з думкамі. У такім разе я няправільна зразумеў, з якой мэтай Амадыра нас затрымліваў. Ён даваў час свайму робату, ці робатам пашкодзіць нашу машыну так, каб мы вымушаныя былі спыніцца сярод бязлюддзя і маланак. Але навошта яму гэта? Спытаў Даніл, і ў яго голасе было ўзрушэнне. Захапіць вас? Але ж вы ўжо, так бы мовіць, знаходзіліся ў яго ў руках. Я яму не патрэбны. Я нікому не патрэбны, сказаў Бэйлі сярдзіта. У небяспецы ты, Даніл. Я партнёр Элайдж? Так, ты, Даніл. Жыскар, хутчэй знайдзі бяспечнае месца для прыпынку. Як толькі мы будзем на зямлі, Даніл павінен адразу пакінуць машыну і знайсці надзейны прытулак. Гэта немагчыма, партнёр Элайдж, запярэчыў Даніл. Я не магу пакінуць вас, калі вам блага, і тым больш, калі за намі гоняцца і вам нешта пагражае. Даніл,
усклікнуў Бейлі. Яны гоняцца за табой. Ты абавязаны схавацца, а я застануся ў машыне. Мне нічога не пагражае. Як я паверу? Трэба, разумееш? Трэба. Я не магу растлумачыць, калі ўсё круціцца. Даніл. З неверагодным намаганнем Бейлі прымусіў сябе гаварыць спакойна. Цяпер ты самы важны тут. Незраўнана важнейшы за мяне і Жыскара, узятых разам. І прашу я не таму, што ты мне дарагі, і я не хачу, каб з табой здарылася бяда. Лёс усяго чалавецтва залежыць ад цябе. Пра мяне не турбуйся. Я ўсяго адзін чалавек. Турбуйся пра мільярды. Даніл, калі ласка. Бейлі адчуў, што хістаецца з боку ў бок. Ці хісталася машына, яна цяпер разваліцца, ці Жыскар губляе кіраванне, ці спрабуе збіць пераследнікаў з панталыку. Бейлі было ўсё роўна. Так усё роўна. Няхай машына разаб'ецца. Няхай разляціцца на дробныя кавалкі. Ён будзе рады забыццю. Толькі пазбавіцца ад гэтага жаху, ад поўнай няздольнасці набыць раўнавагу ва сусветцы. Толькі перш ён абавязаны пераканацца, што Даніл уратаваўся. Але як? Усё стала нерэальным, як ён растлумачыць робатам, што адбываецца. Сам ён разумее ўсё, але як перадаць гэтае разуменне двум робатам, двум нелюдзям, якія ведаюць толькі свае 3 законы, гатовыя асудзіць на пагібель усю зямлю, а ў канчатковым выніку і ўсё чалавецтва, таму, што не прызнаюць нічога, апроч аднаго чалавека ў сябе пад носам. І навошта толькі вынайшлі робатаў? І тут, як не дзіўна, на дапамогу яму прыйшоў Жыскар, больш прымітыўны з двух. Ён сказаў сваім абыякавым голасам: «Дружа Даніл, я здолею патрымаць машыну ў паветры вельмі нядоўга. Мабыць, разумней будзе зрабіць так, як кажа містер Бейлі. Ён аддаў табе вельмі моцны загад. Ці магу я пакінуць яго, калі яму блага, дружа Жыскар?» — разгублена спытаў Даніл. «Узяць яго з сабой пад дождж ты не можаш, дружа Даніл. І да таго ж ён так хоча, каб ты пайшоў, што, застаўшыся, ты можаш прычыніць яму шкоду». Бейлі адчуў, што да яго вяртаюцца сілы. «Так, так», — прахрыпеў ён. «Як сказаў Жыскар. І ты, Жыскар, ідзі з ім, схавай яго, дагледзь, каб ён не вярнуўся, а тады вяртайся па мяне». «Гэтага нельга, партнёр Элайдж», — цвёрда сказаў Даніл. «Мы не можам кінуць вас аднаго без абароны, без дапамогі. Небяспекі няма для мяне. Рабіце, што я сказаў». «За намі, відаць, ідуць робаты», — заўважыў Жыскар. «У такую навальніцу людзі не адважацца пакінуць дом, а робаты не прычыняць шкоды містеру Бейлі. Яны могуць забраць яго з сабой», — запярэчыў Даніл. «Не ў навальніцу, дружа Даніл, бо гэта значыла прычыніць яму несумненную шкоду. Цяпер я спыню машыну, дружа Даніл. Будзь гатовы выканаць загад містера Бейлі, як я». «Выдатна», — прашаптаў Бейлі. «Выдатна. Які ўсё ж такі зручны просты мозг. Адразу ж падпарадкоўваецца камандзе, а не губляецца ў за і супраць, што прыходзяць з вытанчанасцю». Яму цьмяна ўявілася, што Даніл трапіў у пастку злавеснай супярэчнасці. Ён бачыць, што Бейлі блага, а загад патрабуе яго пакінуць. І гэтая супярэчнасць выводзіць з ладу яго мозг. «Не, Даніл», — падумаў Бейлі, «проста зрабі тое, што я табе загадваю, і ні ў чым не сумнявайся». Машына ўдарылася аб зямлю, чыркнуўшы па ёй днішам, і спынілася. Дзверцы па абодвух баках расчыніліся і адразу ж зачыніліся з ціхім уздыхам. Робаты зніклі. Прыняўшы рашэнне, яны не вагаліся, а рухаліся яны з хуткасцю, недаступнай людзям. Бейлі перавёў дух і здрыгануўся, але машына стаяла нерухома. Цяпер яна была часткай паверхні. Раптоўна ён зразумеў, што ў значнай меры яго пакуты тлумачыліся хістаннямі і штуршкамі, адчуваннем зыбкасці, адарванасці ад надзейнага сусвету, ператварэннем у цацку бяздушных стыхійных сіл. Аднак цяпер свет замёр у нерухомасці, і Бейлі, расплюшчыў вочы, не паспеўшы толкам усвядоміць, што заплюшчваў іх. Ля гарызонту яшчэ зіхацелі маланкі, гром грукатаў ужо глуха, але вецер, сустракаючы цяпер больш супраціву. Нерухомы прадмет аказаўся зусім ужо непераадольнай перашкодай. Свістаў пранізлівей. Навокал чарнеў морак. Вочы Бейлі былі ўсяго толькі чалавечыя, і ён не бачыў ніякага святла, апроч далёкіх успышак маланак. Сонца, несумненна, ужо зайшло, а хмарнае покрыва было густым. І ўпершыню з той хвіліны, калі ён пакінуў зямлю, Бейлі застаўся зусім адзін. Адзін.
Увесь гэты час ён адчуваў сябе занадта кепска і амаль нічога не цяміў. Нават і цяпер ён не ведаў, што мог бы зрабіць і што зрабіў бы, калі б у яго згасаючай свядомасці заставалася месца для іншых думак. Апроч адной адзінай, Даніл мусіць уцячы. І вось ён не спытаў, дзе знаходзіцца, што ёсць па суседстве, з чым і куды кіруюцца Даніл і Жыскар. І ён паняцця не меў пра механізмы машыны. Натуральна, ён не здолеў бы падняць яе ў паветра, але вось уключыць абагрэў, калі яму стане холадна, і выключыць яго, калі спатрэбіцца. Нічога гэтага ён таксама не ведаў. Ён не ведаў, як зраўнаваць вокны, калі б захацеў замкнуцца, і не ведаў, як адчыніць дзверцы, калі б захацеў выйсці. Яму заставалася толькі чакаць вяртання Жыскара, бо ў Жыскара няма выбару. Загад яму быў вельмі просты. «Вяртайся па мяне», і не ўтрымліваў нават намёку на тое, што ён, Бэйлі, можа некуды сысці. І гэтая «вяртайся» прамалінейная незасмечаная свядомасць Жыскара безумоўна ж вытлумачыць як распараджэнне вярнуцца да машыны. Бэйлі паспрабаваў асвоіцца з гэтай думкай. У нейкім сэнсе проста чакаць было палёгкай. Нічога не вырашаць. Ды і якое рашэнне мог ён прыняць? Як усё ж такі добра, што машына нерухомая і можна адпачыць, пазбавіўшыся ад жудасных успышак і нябеснага грукату. Ці не задрамаць яму? Ён уздрыгнуў. Хіба можна так рызыкаваць? За імі гналіся, за імі назіралі. Машыну, пакуль яна стаяла каля адміністрацыйнага корпуса, нехта пашкодзіў. І тыя, хто пашкодзіў, вось-вось з'явяцца. І чакае ён іх, а не толькі Жыскара. Але ці ясна ён абдумаў усё гэта, знаходзячыся ў такім стане? Машыну пашкодзілі перад адміністрацыйным корпусам. Зрабіць гэта мог і выпадковы прахожы, але больш верагодна, што гэта быў той, хто ведаў, што яна там. А каму гэта было вядома лепш, чым Амадыру? Амадыра знарок затрымліваў яго, пакуль не разразілася навальніца. Тут ніякіх сумневаў няма. Амадыра разлічыў, што ён паедзе ў навальніцу, і машына сапсуецца ў навальніцу. Амадыра вывучаў зямлю і яе жыхароў. Ён гэтым хваліўся. І, значыць, выдатна разумеў, як цяжка зямлянам знаходзіцца звонку, а ў навальніцу тым больш. Ён безумоўна перакананы, што Бэйлі неўзабаве стане вельмі кепска. Але навошта яму гэта? Каб вярнуць Бэйлі ў інстытут? Але Бэйлі ўжо быў там. Так, але Бэйлі не даведзены амаль да вар'яцтва. Бэйлі пад аховай 2 робатаў, цалкам здольных абараніць яго фізічна. Але цяпер жа ўсё перамянілася. Калі машына сапсуецца ў навальніцу, Бэйлі будзе зламаны эмацыйна. Магчыма, нават страціць прытомнасць і ўжо ў любым выпадку не здолее патрабаваць, каб яго не вярталі ў інстытут. І яго робаты не перашкодзяць. Бачачы, што Бэйлі кепска, яны дапамогуць робатам Амадыры выратаваць яго. І абодва робаты вымушаны будуць вярнуцца з ім і нічога не змогуць зрабіць. А калі хтосьці зацікавіцца дзеяннямі Амадыры, таму дастаткова адказаць, што ён баяўся адпусціць Бэйлі ў навальніцу, прапанаваў яму перачакаць яе ў інстытуце, а, атрымаўшы адмову, паслаў следам за ім сваіх робатаў. На ўсялякі выпадак. Што аказалася вельмі удала. Калі машына сапсавалася ў бязлюднай мясцовасці, яго робаты даставілі Бэйлі ў бяспечнае прыстанішча. І калі ніхто не будзе ведаць, што машыну пашкодзілі па загадзе Амадыры, а хто гэтаму паверыць, калі доказаў няма, то ўсе толькі захопяцца дабрынёй Амадыры, тым больш дзіўнай, што аб'ектам яе быў зямлянін, недачалавек. А што тады Амадыра зробіць з Бэйлі? Ды нічога. Проста затрымае яго на некаторы час, таму што на выручку да яго не прыйдзе ніхто. Сам Бэйлі яго не цікавіць. У тым і ўся соль. У Амадыры апынуцца і 2 робаты Бэйлі, зусім бездапаможныя. Інструкцыі, атрыманыя імі, патрабавалі ад іх няўхільна ахоўваць Бэйлі. І калі Бэйлі стала кепска і яму дапамагаюць, яны пачнуць выконваць распараджэнні Амадыры. Калі гэтыя распараджэнні будуць аддавацца нібыта на карысць Бэйлі, ды і сам Бэйлі, хутчэй за ўсё, наўрад ці здолее нейтралізаваць гэтыя распараджэнні, а магчыма, яго і зусім транквілізуюць. Як ясна! Як усё ясна! Бэйлі, Даніл і Жыскар былі ў Амадыры, але не ў яго ўладзе, і ён адправіў іх у навальніцу, каб вярнуць назад, у больш зручным для яго стане. І, галоўнае, Даніла. Даніл – ключ да ўсяго.
Зразумела, Фастолф будзе іх шукаць і знойдзе. Калі ўжо будзе позна, так ці не. А навошта Амадыру патрэбны Даніл? Галава ў Бейлі раскольвалася. Ён не сумняваўся, што ведае, навошта, але як даказаць? Не, у яго няма больш сіл думаць. Вось калі б ён мог зашклець вокны, стварыць для сябе зноў маленькі схаваны нерухомы свецік, тады, мабыць, яму ўдалося б крыху сабрацца з думкамі. Але ён не ведаў, як гэта зрабіць, і яму заставалася толькі сядзець і глядзець у бурны змрок за шкельцамі, слухаць, як дождж хвошча па машыне, назіраць, як успыхваюць маланкі, і чакаць удару грому. Ён моцна зажмурыўся. Павекі — гэта таксама сцяна, але заснуць баяўся. Дзверцы машыны справа ад яго адчыніліся. Ён пазнаў іх мяккі ўздых. Ачуў уварваўшыся сыры паветра, раптоўны холад, востры пах вільготных раслін, які адразу заглушыў слабы мілы пах машыннага масла і скуранай абіўкі, пах чамусьці нагадваў яму пра горад, які ён, магчыма, ніколі не ўбачыць. Ён адкрыў вочы, і яму падалося звернутае да яго аблічча робата, якое плыло ў бок, але не рухалася. У Бейлі закружылася галава. Робат з густак цемры выглядаў высокім. У ім увіжвалася нейкая кампетэнтнасць. «Прашу прабачэння, сэр», — сказаў ён. «Хіба з вамі няма двух робатаў?» «Пайшлі», — прамармытаў Бейлі, з усіх сіл робячы выгляд, што яму вельмі кепска, і разумеючы, што прыкідвацца яму ў сутнасці няма чаго. Асабліва яркая маланка забралася і пад павекі, ужо разамкнутыя. «Пайшлі? Куды пайшлі, сэр?» Потым, не дачакаўся адказу, спытаў: «Вам нядобра, сэр». І Бейлі, наколькі ён яшчэ мог цяміць, узрадаваўся. Калі б робат не атрымаў выразных інструкцый, ён адразу ж адрэагаваў бы на яго кепскі стан. Раз ён пачаў распытваць відавочна хворага чалавека пра робатаў, значыць, яму быў аддадзены загад менавіта пра іх і ў катэгарычнай форме. Усё сыходзілася. Бейлі паспрабаваў, без асаблівага поспеху, надаць сабе нармальны выгляд і сказаў: «Я адчуваю сябе добра. Пра мяне не турбуйся». Пры звычайных абставінах ніякага робата яго словы не пераканалі б, але гэты быў так наладжаны на Даніла. Тут сумнявацца не выпадала, што задаволіўся яго адмаўленнем і паўтарыў: «Куды пайшлі робаты, сэр?» «Назад у інстытут робатапсіхалогіі». «Але навошта яны пайшлі ў інстытут, сэр?» «Іх выклікаў мэтр робатапсіхолаг Амадыра і загадаў ім вярнуцца. Я чакаю іх тут». «Але чаму вы не паехалі разам з імі, сэр?» «Мэтр робатапсіхолаг Амадыра не хацеў, каб я вяртаўся ў навальніцу. Ён загадаў мне чакаць тут. Я выконваю загад мэтра робатапсіхолага Амадыры». Ён спадзяваўся, што паўтарэнне аўтарытэтнага імя разам з ганаровым званнем, як і паўтарэнне слова «загад», паўплывае на робата і прымусіць таго пакінуць Бейлі ў машыне. З іншага боку, калі ім было даручана прывесці назад менавіта Даніла, і яны палічаць, што ён ужо вяртаецца сам, улада гэтай інструкцыі над імі паслабне, яны дакладней ацэняць яго стан і скажуць: «Але вам, відаць, нядобра, сэр», — сказаў робат. І зноў Бейлі ўзрадаваўся дакладнасці сваіх здагадак. Ён адказаў: «Я адчуваю сябе добра». За спіной робата, які з ім размаўляў, ён цьмяна распазнаваў яшчэ некалькіх. Колькі менавіта, ён палічыць не мог. Пры ўспышках маланак іх твары паблісквалі. А калі вочы Бейлі прывыклі да цемры, ён распазнаў цьмянае свячэнне іх вачэй. Ён павярнуў галаву. Каля левых дзверцаў таксама стоўпіліся робаты, але яны заставаліся зачыненымі. Колькі іх паслаў Амадыра. Загадаўшы сілай вярнуць яго і Даніла з Жыскарам, ён сказаў: «Мэтр робатапсіхолаг Амадыра загадаў, каб мае робаты вярнуліся ў інстытут, а я застаўся тут чакаць іх. Вы бачыце, што яны вярнуліся, а я чакаю. Калі вас паслалі на дапамогу і ў вас ёсць машына, дагані іх і падвязіце». Гэтая машына няспраўная. Ён стараўся гаварыць упэўнена і цвёрда, як здаровы чалавек, але гэта яму не надта ўдалося. «Яны пайшлі назад пешшу, сэр. Знайдзіце іх», — загадаў Бейлі. «Вам дадзены дакладныя інструкцыі. Яны ўсё яшчэ не ведалі, на што адважыцца». Тут Бейлі нарэшце здагадаўся паварушыць правай нагой. Ён спадзяваўся, што рух атрымаўся дастаткова пераканаўчым, але цэла дрэнна падпарадкоўвалася яго волі.
А робаты ўсё яшчэ вагаліся, і Бэйлі засмуціўся. Ён жа не касміт і не ведае, якія патрэбныя словы, які тон. Дасведчаны робата-псіхолог абышоўся б жэстам, рухам броваў, і робат падпарадкаваўся б яму, нібы марыянетка, якую тузанулі за патрэбную нітачку. Асабліва, калі б гэтага робата сканструяваў ён сам. Але Бэйлі быў усяго толькі землянінам. Ён нахмурыўся. Вось гэта яму ў яго маркоце ўдалося лёгка, і, стомлена прашаптаўшы «ідзіце», махнуў рукой. Магчыма, гэта дадало апошні штрых да яго распараджэння, а можа быць, за гэты час вальтаж і контрвальтаж пазітронных сувязей дапамаглі робатам прывесці свае інструкцыі ў згоду з 3 законамі. Так ці інакш, але рашэнне яны прынялі і, больш не вагаючыся, пайшлі да сваёй машыны, якой бы яна ні была і дзе б яны яе не пакінулі. Зніклі яны так імкліва, што нібыта адразу растварыліся ў цемры. Дзверцы, якія робат адчыніў і прытрымліваў, цяпер пачалі зачыняцца, і Бэйлі сунуў у прасвет нагу, рассеяна падумаўшы, што дзверцы магчыма размажыраць косці, а то і зусім адарвуць ступню. Аднак нагі не прыбраў, разважыўшы, што наўрад ці канструктары машыны не абараніліся пасажыраў ад такой бяды. Ён зноў быў адзін. Прымусіў робатаў пакінуць чалавека ў відавочна цяжкім стане, згуляўшы на сіле загаду, аддадзенага імі імянітым робата-псіхолагам, які падмацаваў у сваіх мэтах другі закон. Прычым да такой ступені, што загадзя вядомая хлусня Бэйлі перамагла першы закон. Як цудоўна ён гэта правярнуў, падумаў Бэйлі з няясным гонарам і тут жа выявіў, што дзверцы ўперліся ў яго нагу, якая засталася цэлай і непашкоджанай. Бэйлі адчуў, што яго нагу авявае халодны вецер і на ёй сыплюцца халодныя пырскі, аднак прыбраць яе ён не адважваўся. Калі дзверцы зачыняцца, яму іх не адчыніць. Як іх адчынялі робаты? Натуральна, для жыхароў Аўроры тут ніякай таямніцы не было. Але ні ў адной кнізе пра Аўрору ён не бачыў разумнай інструкцыі, якая тлумачыць, як адчыняюцца дзверцы стандартных машын на паветранай падушцы. Аўтары ўсё найбольш істотнае лічылі само сабой зразумелым. Чамусьці ад чытача чакалі, што ён сам усё ведае, хоць тэарэтычна меркавалася, што кнігі гэтыя – крыніца звестак для яго. Разважаючы гэтак, ён стараўся трапіць рукамі ў кішэні, але і гэта аказалася нялёгка. Знаходзіліся яны не на звыклых месцах і былі наглуха зашпіленыя, так што яму давялося доўга вадзіць па іх пальцамі, перш чым высветлілася, які менавіта рух іх расчыняе. Ён выцягнуў насавую хустку, скамячыў яе і паклаў паміж дзверцамі і стойкай, пакінуўшы вузенькую шчылінку, і тады прыбраў нагу. «Ну, а цяпер думай», – сказаў ён сабе, – «калі здолееш, навошта пакідаць дзверцы адчыненымі, калі ён мае намер застацца ў машыне? А з другога боку, дзеля чаго яму вылазіць з яе? Калі ён застанецца тут, то рана ці позна Жыскар з'явіцца па яго і, як мяркуецца, дастаўляе ў бяспечнае месца. Ці не рызыкоўна чакаць яго тут? Колькі часу спатрэбіцца Жыскару, каб правесці Даніла ў бяспечнае месца і вярнуцца? Але ён не ведаў, і як хутка робаты-амадыры вырашаць, што на дарогах, якія вядуць да інстытута, яны Даніла з Жыскарам не знойдуць. Не можа быць, каб Даніл і Жыскар у пошуках прытулку пайшлі назад у інстытут. Вядома, ён ім гэтага канкрэтна не забараніў. Ну а раптам гэта найбольш зручны шлях? Немагчыма. Бэйлі нават галавой пахітаў, ад чаго ў яго адразу заламіла скроні. Ён заціснуў іх далонямі і скрыгатнуў зубамі. Ці доўга робаты-амадыры будуць працягваць пошукі, перш чым выказаць здагадку, што Бэйлі ўвёў іх у зман, або сам памыліўся. А тады што? Вернуцца і схопяць яго. Вельмі ветліва і ўсяляк стараючыся не прычыніць шкоды. Ці здолее ён пазбавіцца ад іх, заявіўшы, што памрэ, калі яму давядзецца выйсці з машыны пад дождж. Ці павераць яны? Звяжуцца з інстытутам па радыё, каб праверыць. Гэта ўжо напэўна. А тады, мабыць, з'явяцца людзі, і яны з ім цырымоніцца не будуць. Калі выйсці з машыны і адшукаць укромны куток сярод навакольных дрэў, робатам будзе цяжэй яго адшукаць, і ён выйграе час. Вядома, тады і Жыскару будзе цяжэй яго адшукаць, але інструкцыі ахоўваць Бэйлі будуць уплываць на Жыскара значна мацней,
чым інструкцыі адшукаць яго, нарабатаў Амадыры. Галоўнай мэтай першага будзе знайсці Бейлі, а другіх знайсці Даніла. Да таго ж Жыскара праграмаваў сам Фастолф, а Амадыра, якім бы ён не быў выдатным спецыялістам, да Фастолфа ўсё-такі далёка. Значыць, пры іншых роўных умовах першым сюды вернецца Жыскар. А што, калі не такіх ужо роўных? З лёгкім сарказмам Бейлі падумаў: «Я змучаны і не ў стане разважаць цвяроза, а проста ў роспачы хапаюся за крупінкі суцяшэння». Але што яму застаецца? Толькі адно – дзейнічаць у залежнасці ад абставін, якімі яны яму ўяўляюцца. Бейлі націснуў на дзверы і выйшаў вонкі. Хустка зляцела ў мокрую, востра пахкую траву. Машынальна нагнуўшыся, ён падняў яе і паплёўся прэч ад машыны. Дождж хвастаў па твары і руках, прамоклае адзенне абляпіла цела, яго прабірала ледзяная дрыготка. Вогненны зігзаг распароў неба так хутка, што Бейлі не паспеў зажмурыцца, і тут жа грамавы раскат прымусіў яго ў жаху заціснуць вушы. Навальніца аднавілася? Ці яго аглушыла толькі таму, што ён апынуўся пад адкрытым небам? Але трэба ісці, трэба адысці ад машыны падалей, каб пераследнікі не знайшлі яго адразу. Навошта вагацца і тырчаць тут? Тады ўжо лепш было б застацца ў машыне, і сухім. Ён пачаў выціраць твар хусткай. Але хустка таксама была мокрай, і, пакінуўшы бескарысныя спробы, ён працягнуў перад сабой рукі і пайшоў у цемру. Ці ёсць у Аўроры месяц? Быццам бы ён пра яго нешта чытаў, а цяпер яго святло было б вельмі дарэчы. А зрэшты, калі нават ён і існуе, усё роўна хмары паглыналі б усё яго святло. Ён адчуў нешта. Ён не бачыў, чаго кранулі яго пальцы, але вырашыў, што гэта шурпатая кара дрэва. Так, дрэва. Гэта зразумела і жыхару горада. Раптам ён успомніў, што маланка бывае раскольвае дрэвы і забівае людзей. А вось пра тое, як адчувае сябе чалавек, паражоны маланкай, або пра тое, як ад яе ўберагчыся, ён нічога не чытаў. На зямлі ён ні разу не сустракаў чалавека, у якога патрапіла маланка. Ён пачаў навабмацца, каб выходзіць з дрэва, увесь ва ўладзе страху і кепскіх прадчуванняў. Як даведацца, што ён не замкнуў кола і не вяртаецца да машыны. Ну, хопіць, наперад. Цяпер на яго дарозе з'явіліся густыя кусты, і прабіраўся ён скрозь іх з вялікай цяжкасцю. Здавалася, за яго вопратку чапляюцца кастлявыя пальцы. Ён раздражнёна тузануўся і пачуў трэск тканіны. Наперад! У яго стукалі зубы, ён увесь дрыжаў. Новая ўспышка. Не такая асляпляльная. На імгненне ён убачыў наваколле. Дрэвы. І шмат. Ён у гаі. Што небяспечней у навальніцу, скупчэнне дрэў ці адно адзінае. Гэтага ён не ведаў. Можа, бяспечней да дрэў не дакранацца? Гэтага ён таксама не ведаў. Для гарадоў смерці ад маланкі не існавала, а ў гістарычных раманах, а часам і ў курсах гісторыі, такія выпадкі хоць і згадваліся, але не апісваліся падрабязна. Ён паглядзеў на цёмнае неба, і ў вочы яму плюхнула вада. Ён працёр іх мокрымі рукамі і пайшоў, спатыкаючыся далей. Ён стараўся падымаць ногі вышэй. Потым, слізгаючы на каменьчыках, перайшоў вузкую палоску цякучай вады. Дзіўна. Больш мокрым ён пасля гэтага не зрабіўся. Ён усё ішоў і ішоў. Цяпер робаты яго не адшукаюць. А Жыскар? Ён не меў ніякага ўяўлення, дзе знаходзіцца і куды ідзе. І як далёка да дома Фастолфа, да інстытута робатапсіхалогіі. Ён не змог бы вярнуцца да машыны, калі б захацеў. Не здолеў бы сам адшукаць сябе. А навальніца будзе цягнуцца бясконца, і ўрэшце рэшт ён растворыцца ў дажджы, расцячэцца ручайком, і ніхто ўжо не адшукае Бейлі. І яго малекулы панясуцца ў акіян. Ці ёсць на Аўроры акіян? Вядома, ёсць. І большы за зямны, але і лёду на полюсах болей. Яго малекулы дасягнуць палярных ільдоў, укруцяцца ў іх і будуць блішчэць пад халодным аранжавым сонцам. Яго пальцы зноў дакрануліся да дрэва. Мокрыя пальцы, мокрае дрэва, грукат грому. Дзіўна, маланкі ён не бачыў, а маланка ж успыхвае раней. Яна ў яго ўдарыла. Ён нічога не адчуваў, акрамя зямлі. Проста пад сабой. Яго пальцы шкрэблі халодную гразь. Ён павярнуў галаву, каб вальней дыхаць. Ляжаць было хутчэй утульна, і нікуды не трэба ісці. Ён пачакае тут. Жыскар яго адшукае. Усе сумневы раптам зніклі. Жыскар абавязкова яго знойдзе, таму
таму што ён забыў чаму, другі раз ён нешта забыў. Тады, засынаючы, тое ж самае, што і цяпер. Тое ж самае, няважна, усё будзе добра, усё. Ён ляжаў без прытомнасці, адзін, пад дажджом каля ствала дрэва, а навальніца працягвала бушаваць. Раздзел 16 зноў Гледыя. Потым, узгадваючы і прыкідваючы час, Бейлі прыйшоў да высновы, што праляжаў без прытомнасці не менш за 10 хвілін і не больш за 20. Але ў той момант гэта магло быць чым заўгодна, ад нуля да бясконцасці. Ён усведамляў голас. Не словы, а толькі голас. Ён не мог зразумець, што ў ім дзіўнага, але шчасліва разгадаў загадку, вырашыўшы, што голас належыць жанчыне. Яго абвілі рукі, паднялі, панеслі, адна рука матлялася, яго рука, галава закінулася, ён паварушыўся, але падняць галаву не ўдалося. Зноў жаночы голас. Ён стомлена расплюшчыў вочы і адчуў, што яму холадна, што ён увесь мокры. А затым усвядоміў, што вада на яго больш не льецца, і ўжо не цёмна, не зусім цёмна. Аднекуль прасочвалася святло, і ён разгледзеў твар робата і пазнаў яго. «Жыскар», – прашаптаў ён і ўзгадаў навальніцу свае ўцёкі. І Жыскар знайшоў яго першым. «Жыскар, а не тыя робаты». І Бейлі падумаў з задавальненнем. «Я так і думаў». Ён дазволіў вачам зноў заплюшчыцца. Так, яго неслі. Ён адчуваў лёгкае пагойдванне ў такт крокам таго, хто нёс. Потым яно спынілася, яго павольна апусцілі на нешта цёплае і зручнае. Сядзенне машыны, відаць, накрытае ручніком. Ён гэта ведаў невядома адкуль. Затым адчуванне плаўнага руху па паветры, яго твар і рукі адчулі дотык мяккай тканіны, якая ўбірала вільгаць. Яго грудзі агалілі, дотык халоднага паветра, а потым той жа тканіны. Потым мноства цьмяных адчуванняў і ўражанняў. Ён у доме, прыадчыняючы вочы, ён бачыў сцэны, штучнае святло, нейкую мэблю. Ён адчуваў, што яго беражліва распранаюць і слаба заварушыўся, стараючыся дапамагчы. Потым яго апусцілі ў цёплую ваду, пачалі энергічна расціраць. Гэта ўсё працягвалася, і ён быў рады. Яго раптам працяла думка, і ён учепіўся ў руку, якая яго падтрымлівала. «Жыскар! Жыскар!» «Я тут, сэр», – пачуў ён голас Жыскара. «Жыскар, ці ў бяспецы Даніл?» «У поўнай бяспецы, сэр». «Выдатна». Бейлі зноў заплюшчыў вочы, і калі яго пачалі сушыць, нават не паварушыўся. Яго беражліва перагортвалі пад струменямі цёплага паветра, а потым апранулі ў нешта цёплае. Якая асалода! З ранняга дзяцінства ён не адчуваў нічога падобнага і ад душы пашкадаваў немаўлят, якія не здольныя зразумець і ацаніць, як іх песцяць. А раптам здольныя. Ці не вызначае схаваная памяць пра такую асалоду паводзіны дарослага чалавека? І, можа, цяпер ён проста радуецца, што зноў стаў немаўлём, і ён пачуў голас жанчыны, голас яго маці. Не, немагчыма. Мама? Цяпер ён сядзеў у крэсле. Гэта ён адчуваў і яшчэ нейкім чынам адчуваў, што кароткае шчаслівае вяртанне ў немаўлячы стан скончылася, што трэба вяртацца ў сумны свет поўнай свядомасці і неабходнасці ўсё рабіць за сябе самому. Але ж быў голас жанчыны. Якой жанчыны? Бейлі расплюшчыў вочы. Гледыя? Гэта было пытанне, здзіўленае пытанне, але дзесьці ўсярэдзіне ён не здзівіўся, бо, зразумела, ён адразу пазнаў яе голас. Ён азірнуўся. Жыскар стаяў у сваёй нішы, але ён пачакае. Спачатку самае галоўнае. Бейлі спытаў, дзе Даніл? Ён пачысціўся і высушыўся ў памяшканні робатаў, адказала Гледыя. Яго абступаюць мае хатнія робаты. Яны атрымалі патрэбныя інструкцыі. Не сумнявайцеся, ніхто чужы не падыдзе да дома бліжэй, чым на 50 метраў без таго, каб мы пра гэта не даведаліся. Жыскар таксама пачысціўся і высушыўся. «Бачу», – адказаў Бейлі. Жыскар яго не займаў толькі Даніл. Яму ўжо стала лягчэй. Гледыя нібыта зразумела, што Даніла неабходна ахоўваць і можна абысціся без складаных тлумачэнняў. Аднак у гэтай ахоўнай сцяне было ўразлівае месца. І ў яго голасе прагучала гнеўная нота, калі ён сказаў: «Як вы маглі кінуць яго толькі на робатаў, Гледыя? Без вас у доме ж не засталося чалавека, які спыніў бы хэўру чужых робатаў. Яны б забралі Даніла сілай». «Лухта», – рашуча адказала Гледыя. «Мы адсутнічалі нядоўга, а я паведаміла доктару Фастолфу.
Многія яго робаты далучыліся да маіх, і ў выпадку неабходнасці ён з'явіўся б праз некалькі хвілін. Я б паглядзела, як хеўра чужых робатаў не падпарадкавалася б яму. Але вы бачылі Даніла, калі вярнуліся Гледыя? Вядома. Кажу ж вам, ён у поўнай бяспецы. Дзякуй, з палёгкай сказаў Бэйлі і заплюшчыў вочы. І як ні дзіўна падумаў, не так ужо гэта было кепска, безумоўна. Ён жа выжыў. Ад гэтай думкі нешта ўнутры яго радасна усміхнулася. Расплюшчыўшы вочы, ён спытаў: «Як вы мяне адшукалі, Гледыя?» Жыскар адшукаў. Яны прыйшлі сюды, абодва. І Жыскар растлумачыў мне сітуацыю. Я адразу занялася Данілам, але ён адмовіўся зрушыцца з месца, пакуль я не паабяцала тут жа паслаць Жыскара па вас. Ён быў вельмі красамоўны. Яго рэакцыя на ўсё, што датычыцца вас, Элайдж, надзвычай моцная. Даніла, вядома, мы з сабой не ўзялі. Ён вельмі засмуціўся, але Жыскар вымушаны быў проста такі прыкрыкнуць на Даніла, каб той застаўся. Відаць, Жыскару выдалі вельмі строгі загад. Потым мы звязаліся з доктарам Фастолфам і выправіліся па вас на маёй машыне. Бэйлі з дакорам паківаў галавой. Вам не варта было пакідаць дом, Гледыя. Вы былі абавязаны сачыць, каб з Данілам нічога не здарылася. Вусны Гледыі скрывіліся ў пагардлівай усмешцы. І кінуць вас паміраць пад дажджом. Ці дазволіць, каб вас захапілі ворагі доктара Фастолфа. Проста бачу галаграму, як я б дапусціла падобнае. Не, Элайдж, я магла спатрэбіцца для таго, каб вызваліць вас з рук тых робатаў, калі б яны дабраліся да вас раней. Можа быць, я мала што ўмею, але на салярыі, дазвольце вам сказаць, любы чалавек здольны справіцца з натоўпам робатаў. Мы да гэтага прывыклі. Але як вы мяне адшукалі? Гэта было не так ужо цяжка. Да вашай машыны аказалася адсюль не так ужо і далёка. Каб не навальніца, мы б і пешшу дайшлі. Мы... Значыць, мы амаль дабраліся да дома Фастолфа, перабіў Бэйлі. Так, адказала Гледыя. Ці вашу машыну пашкодзілі недастаткова для таго, каб яна зламалася раней, ці Жыскар здолеў утрымаць яе ў паветры даўжэй, чым разлічвалі гэтыя вандалы. Атрымалася вельмі ўдала. Зламайцеся вы бліжэй да інстытута, яны маглі б захапіць вас усіх. Ну, так мы дабраліся на маёй машыны да вашай. Жыскар, натуральна, ведаў дакладна, дзе яна знаходзілася. Мы вылезлі, і вы наскрозь прамоклі, Гледыя? Ані трошкі, адказала яна. Я захапіла вялікі парасон ад дажджу і светасферу. Мае чаравікі запэцкаліся і крышачку прамоклі, таму што ў мяне не было часу апырскаць іх латэксам, але гэта дробязі. Ва ўсякім разе мы дабраліся да вашай машыны меней чым за паўгадзіны пасля таго, як вы адаслалі Жыскара з Данілам, ну і, вядома, вас у ёй не аказалася. Я спрабаваў, пачаў Бэйлі. Так, я спалохалася, што яны іншыя забралі вас. Бо Жыскар сказаў, што за вамі гналіся. Але Жыскар знайшоў вашу насоўку метрах у 50 ад машыны і вырашыў, што вы пайшлі ў гэтым напрамку. Ён сказаў, што гэта быў нелагічны ўчынак, што людзі часта павозяць сябе нелагічна і трэба вас шукаць. І мы пачалі шукаць з дапамогай светасферы, але знайшоў вас ён. Убачыў інфрачырвонае выпраменьванне цяпла вашага цела ля падножжа дрэва, і мы прывезлі вас сюды. Што было нелагічнага ў маіх паводзінах? Спытаў Бэйлі з крыўдай. Ён не растлумачыў, Элайдж. Хочаце спытаць у яго? Яна кіўнула на Жыскара. Дык у чым справа, Жыскар? Сказаў Бэйлі. Жыскар адразу страціў каменную абыякавасць і паглядзеў на Бэйлі. Я адчуваў, сказаў ён, што вы зусім марна выйшлі з машыны ў навальніцу. Калі б вы пачакалі ў ёй, мы б хутчэй даставілі вас сюды. Тыя робаты дабраліся б да мяне хутчэй, але ж яны пабывалі там, і вы іх адаслалі, сэр. А ты адкуль ведаеш? Каля машыны было шмат слядоў, пакінутых робатамі, але ўнутры машыны я не ўбачыў ніводнай сырой плямкі, а калі б мокрыя рукі працягнуліся, каб выцягнуць вас, такіх плям было б шмат. Я разважыў, што па ўласнай волі вы да іх не выйшлі б, сэр. А раз вы іх адаслалі, вам не трэба было баяцца, што яны тут жа вернуцца, бо паводле вашай уласнай ацэнкі сітуацыі гналіся яны за Данілам, а не за вамі. Да таго ж вы ведалі, што я вярнуся хутка. Я так і разважаў, буркнуў Бэйлі, але вырашыў, што не пашкодзіць яшчэ больш іх заблытаць.
І зрабіў, як мне здавалася, найлепшым чынам, і ты ж мяне ўсё роўна знайшоў. Так, сэр. Але чаму я тут? Калі мы былі блізка ад дома Гледыі, значыць, да дома доктара Фастолфа таксама было недалёка. Ці нават бліжэй. Не зусім, сэр. Бліжэй быў гэты дом, а, мяркуючы па настойлівасці вашых загадаў, на рахунку была кожная хвіліна, інакш Даніл мог бы і не выратавацца. Даніл згадзіўся з гэтым, хоць вельмі не хацеў пакідаць вас. А калі ён апынуўся тут, я вырашыў, што і вам трэба быць тут на выпадак, калі вы пажадаеце уласнымі вачыма пераканацца ў яго бяспецы. Бэйлі кіўнуў і сказаў бурклівым голасам, яго ўсё яшчэ калоў дакор у нелагічнасці. Ты зрабіў правільна, Жыскар. Вам неабходна пабачыць доктара Фастолфа. Элайдж, спытала Гледыя. Я магу запрасіць яго сюды, або пагаварыць з ім па трохмерніку. Бэйлі адкінуўся на спінку крэсла. Ён паспеў пераканацца, што яго разумовыя працэсы затарможаныя і што ён зусім знясілены. Гаварыць з Фастолфам цяпер не мела сэнсу. І ён сказаў: «Не, я ўбачуся з ім раніцай пасля сняданку. Часу дастаткова. А потым, мяркую, я ўбачуся з гэтым чалавекам, Келденам Амадырам, кіраўніком інстытута робатапсіхалогіі, і з важнай персонай, як вы яго называеце. Ах, так, са старшынём. Мяркую, і ён сюды прыбудзе». «У вас жахліва стомлены выгляд, Элайдж», — сказала Гледыя. «Зразумела, у нас на планеце няма мікраарганізмаў, мікробаў і вірусаў, якія ў вас на зямлі выклікаюць усе гэтыя хваробы, і вы ад іх ачышчаныя. Аднак відаць, як вы стаміліся». Бэйлі падумаў, пасля ўсяго гэтага ні грыпу, ні нават не жыцці. Так, знаходжанне на касмічным свеце мае і свае станоўчыя бакі. «Праўда, я стаміўся», — сказаў ён. «Але адпачну крыху і буду ў поўным парадку. Вы не галодныя? Якраз час вечеры». Бэйлі паморшчыўся. «Есці мне нешта не хочацца, але заставацца галодным не трэба. Вядома, нічога цяжкага, але можа быць гарачага супу. Ён вас падмацуе». Бэйлі захацелася ўсміхнуцца. Хай яна і салярыянка, але ў падобных абставінах павадзіць сябе і гаворыць зусім гэтак жа, як жанчына зямлі. Мабыць, аўрарыянкі таксама не складаюць выключэння. Ёсць рэчы, якіх адрозненне ў культурах не закранае. «Але суп гатовы?» — спытаў ён. «Я не хачу дастаўляць клопату». «Які клопат? У мяне ёсць хатні штат. Не такі шматлікі, як на салярыі, але дастатковы, каб любая не занадта экзатычная страва была прыгатавана за некалькі хвілін. Дык вось проста скажыце мне, які суп вы аддаяце перавагу». І ўсё. «Курыны». Бэйлі не здолеў супрацьстаяць спакусе. «Як пажадаеце. Я і сама якраз хацела яго прапанаваць», — дадала яна нявінным тонам. «Ну і з кавалачкамі курынага мяса для сытнасці». Талерка ўзнікла перад ім праз некалькі хвілін. «А вы, Гледыя?» «Я павячырала, пакуль вас мылі і лячылі». «Лячылі?» «Прафілактычнае аднаўленне біяхімічнага балансу. Вы перанеслі цяжкі нервовы шок, і яго трэба было нейтралізаваць. Ды ешце ж». Бэйлі паспрабаваў суп. Увогуле нядрэнны, хоць і незвыкла вастравата на дзіўны манер аўрарыянскай кухні. А можа, да яго проста дададзеныя нейкія незнаёмыя спецыі. Раптам ён успомніў сваю маці. Імгненная сутарга памяці, што вярнула яго ў далёкае дзяцінства. Яна нахіляецца над ім. Ён зноў адмовіўся есці свой смачны супчык. «Ну-ка, Лайдж», — кажа яна, — «сапраўдная курачка і вельмі дарагая. Нават касміты не ядуць смачней». І не ядуць. Праз далёкія гады ён крыкнуў ёй: «Не ядуць, мама!» Не, праўда. Калі спадзявацца на памяць і ўлічыць, што ў дзяцінстве ўсё здаецца смачнейшым, курыны суп яго маці, калі яна не частавала ім кожны дзень, быў сапраўдным ласункам. Ён еў лыжку за лыжкай, а калі талерка апусцела, збянтэжана буркнуў: «А яшчэ трошкі не знойдзецца. Столькі, колькі захочацца, Элайджа. Самую драбніцу». Калі ён даядаў другую порцыю, Гледыя сказала: «Элайдж, гэтая заўтрашняя сустрэча...» «Што, Гледыя, яна азначае, што ваша расследаванне скончана, і вы ведаеце, што здарылася з Джандерам?» Бэйлі адказаў, узважваючы кожнае слова: «Мне здаецца, я ведаю, што магло адбыцца з Джандерам, але не ўпэўнены, што здолею пераканаць у гэтым каго-небудзь». «Тады навошта вы ладзіце гэтую сустрэчу?» «Не я, Гледыя, а мэтр-робата-псіхолог Амадыра. Ён супраць самой ідэі расследавання і разлічвае адаслаць мяне назад на зямлю.
Гэта ён сапсаваў вашу машыну і паслаў робатаў захапіць Даніла. Па-мойму, ён. Дык няўжо яго нельга за гэта судзіць і прымусіць панесці пакаранне? Можна, дык можна, адказаў Бэйлі люта. Але толькі ў мяне няма пустаковай драбязы, важкіх доказаў. І, зрабіўшы ўсё гэта, ён выйдзе сухім з вады, ды яшчэ спыніць расследаванне. Баюся, так і будзе. Кажучы яго словамі, людзі, якія не спадзяюцца на справядлівасць, не расчароўваюцца. Але ж так нельга. Не дапусціце гэтага. Вы павінны давесці расследаванне да канца і даведацца праўду. Ну а калі даведацца праўду я не здолею, Бэйлі ўздыхнуў. Або здолею, але не змагу дамагчыся, каб мяне выслухалі. Не, вы можаце і знайсці праўду і прымусіць выслухаць сябе. Ваша вера ў мяне, Гледыя, вельмі кранальная. Аднак, калі заканадаўчы сход Аўроры захоча адправіць мяне на зямлю, а расследаванне спыніць, я не змагу гэтаму перашкодзіць. Але хіба вы хочаце вярнуцца, нічога не дамогшыся? Невядома. І ж я не проста нічога не даб'юся, становішча значна горшае, Гледыя, мая кар'ера пойдзе прахам, а будучыня зямлі застанецца самай чорнай. Дык не дапусціце, каб яны гэтага дамагліся, Элайдж. І Асафат. Гледыя, я паспрабую, але ж не магу я падняць планету голымі рукамі. Не патрабуйце ад мяне цудаў. Гледыя кіўнула, апусціла вочы і прыціснула кулачок да рота. Яна замерла, нібы аб нечым задумаўшыся. Бэйлі не адразу здагадаўся, што яна безгучна плача. Бэйлі ўскочыў і абышоў стол, рассеяна і з прыкрасцю заўважыўшы, што ногі ў яго падгінаюцца, а левае сцягно зводзіць курчам. Гледыя, сказаў ён, нахіляючыся да я, не плачце. Не звяртайце ўвагі, Элайдж, прашаптала яна. Гэта пройдзе. Ён бездапаможна стаяў побач з ёй. Працягнуў быў рукі і апусціў іх. Я не дакрануся да вас, сказаў ён. Лепш не трэба, праўда? Ды не ж, не. Не так ужо я бажаю сваё цела, ды і заразіцца ад вас я нічым не магу. Я не такая, як раней. І Бэйлі працягнуў руку і дакрануўся да яе локця, няўклюдна пагладзіўшы яго кончыкамі пальцаў. «Заўтра я зраблю ўсё, што ў маіх сілах, Гледыя», — сказаў ён. «Я пастараюся». Яна ўстала, павярнулася да яго і прашаптала. «Ах, Элайдж!» Машынальна, амаль сам таго не заўважыўшы, Бэйлі раскрыў ёй абдымкі. І гэтак жа, нібы не аддаючы сабе справаздачы, яна прыціснулася да яго і схавала твар у яго на грудзях, а ён беражліва абвіў яе рукамі. Ён толькі ледзь яе кранаў, чакаючы, калі яна ўсвядоміць, што абняла зямляніна. Вядома, яна абдымала чалавекападобнага робата, але ўсё ж такі не зямляніна. Гледыя гучна ўсхліпнула і прамармытала ў кашулю Бэйлі. Гэта несумленна, толькі таму, што я з саляры. Нікому няма справы, што здарылася з Джандэрам. Але каб я была аўрарыянкай, яны б прынялі яго гібель блізка да сэрца. А так усё звялося да забабонаў і палітыкі. Бэйлі падумаў, касміты проста людзі. Менавіта гэта сказала б Джесі ў такой сітуацыі. А калі б Гледыю цяпер абдымаў Грэмаёніс, ён бы сказаў менавіта тое, што сказаў бы я. Ведае, што сказаць. Але ён сказаў, гэта не зусім так. Я ўпэўнены, што доктар Фасталф прымае блізка да сэрца гібель Джандера. Ды не ж. Не па-сапраўднаму. Ён толькі хоча ўзяць верх у заканадаўчым сходзе, і гэты Амадыра хоча таго ж, і абодва ахвяравалі б Джандерам, абы дамагчыся свайго. Абяцаю вам, Гледыя, Джандерам я не ахвярую, чтоб мне за гэта не прапаноўвалі, так? А калі вам паабяцаюць, што вы зможаце вярнуцца на зямлю без шкоды для сваёй кар'еры і супраць вашага свету ніякіх санкцый не будзе прынята, пры ўмове, што вы забудзеце пра Джандера, як вы паступіце? Які сэнс складаць гіпатэтычныя альтэрнатывы, калі загадзя нічога падобнага адбыцца не можа? Мяне не стануць спакушаць, каб я забыў пра Джандера. Іх мэта адправіць мяне назад з пустымі рукамі, прадвызначаючы і маю пагібель і пагібель майго свету. Але калі яны не перашкодзяць мне, я дабяруся да чалавека, які знішчыў Джандера, і даб'юся, каб ён панёс заслужаную кару. Што? Значыць, калі, не дапусціце, каб яны вам перашкодзілі. Бэйлі горка усміхнуўся. Па-вашаму, аўрарыянцы з вамі не лічацца, таму што вы з салярыі. Дык падумайце, як яны трэціравалі б вас, каб вы былі з зямлі. Ён мацней яе абняў.
Але я паспрабую, Гледыя. Не хачу абуджаць марных надзей, але сёе-тое ў запасе ў мяне ёсць. Я паспрабую. Ён амаль забыўся, што ён з зямлі, хоць толькі што сам гэта сказаў. Вы кажаце, што паспрабуеце, але як? Яна крыху адсунулася, каб зазірнуць яму ў твар. Ну я магу. Бейлі разгублена змоўк. Знайсці забойцу? І наогул, Гледыя, прабачце, мне трэба сесці. Ён папяціўся да стала і абапёрся на яго. Што з вамі, Элайдж? У мяне быў цяжкі дзень, і я яшчэ не сабраўся з сіламі. Тады вам лепш хутчэй легчы. Шчыра кажучы, Гледыя, я гэтага і хачу. Яна расціснула рукі, твар у яе стаў трывожна спагадлівым, і слёзы былі забытыя. Яна ўзняла руку, злёгку махнула, і Бейлі адразу ж, так яму прынамсі здалося, абступілі робаты. А калі ён ужо ляжаў у ложку, і апошні робат сышоў, Бейлі ўпёрся позіркам у цемру. Ён не ведаў, ці ідзе яшчэ ўзнадворку дождж, ці ўспыхваюць яшчэ рэдкія стомленыя маланкі, але грому ён больш не чуў. Бейлі глыбока ўздыхнуў і падумаў, што я паабяцаў Гледыі, што адбудзецца заўтра. Фінал драмы. Поўная няўдача? І, апускаючыся ў дрымоту, Бейлі думаў пра азарэнне, што раптоўна асвятляе розум на мяжы між сном і явай. З ім гэта здаралася ўжо двойчы. Учора ўночы, калі ён вось так жа амаль засынаў, і сёння ўвечары, калі губляў прытомнасць, ляжучы ў летуцэнні пад дрэвам. Абодва разы яго азарала, штосьці асвятляла загадку, як маланка, што на імгненне рассейвае начны змрок. Але азарэнне знікала з хуткасцю той жа маланкі. Што гэта было? І ці здолее ён прыгадаць? На гэты раз ён падрыхтаваўся ўтрымаць у розуме няўлоўную ісціну. Ці няўлоўную ілюзію. Раптам у зацьменні прытомнасці нейкая лухта ўяўлялася ісцінай, прааналізаваць якую лагічна мозг у такую хвіліну не мог. Пошукі няўлоўнага нечага, аднак, аказаліся марнымі. Заклікаць яго было гэтак жа бессэнсоўна, як клікаць аднарога ў свеце, дзе аднарогі не возяцца. Прасцей было думаць пра Гледыю, пра тое, што адчувалі яго рукі. Непасрэдна, шаўкавісты дотык яе блузкі, але пад блузкай крохкія зграбныя плечы, стройную спіну. Ці рызыкнуў бы ён пацалаваць яе, калі б у яго не пачалі падгінацца ногі? Ці гэта было б занадта? Ён раптам злёгку захроп і, як заўсёды, зніякавеў. Прымусіў сябе ачнуцца і зноў думаць пра Гледыю. Да свайго ад'езду, вядома ж, але калі ён зможа прапанаваць ёй штосьці плата за аказаную паслу, ён зноў захроп і ўжо не зніякавеў. Гледыя. А ён думаў, што ніколі больш яе не ўбачыць. А каб дакрануцца да яе, тым больш абняць яе, абняць. Ён не заўважыў, як заснуў. І зноў яе абдымаў. Але блузкі не было, толькі яе цёплая пяшотная скура. А яго далонь павольна слізганула па лапатцы, па ледзь адчувальных тонкіх рэбрах. Усё было дзіўна рэальным. 5 яго пачуццяў пацвярджалі гэта. Ён адчуваў пах яе валасоў, яго вусны ўпівалі лёгкую саланаватасць яе скуры, і цяпер яны не стаялі, а леглі ці ляжалі з самага пачатку, і куды дзелася святло. Ён адчуваў матрац пад сабою, коўдру зверху змрок, а яна ляжала ў яго абдымках, і цэла яе было зусім аголеным. Уздрыгнуўшы, ён канчаткова прачнуўся. Гледыя? Амаль крык, недаверлівы, Элайдж. Яна пяшчотна прыціснула пальцы да яго вуснаў. Не кажы нічога, з такім жа поспехам яна магла б папрасіць, каб ён спыніў ток сваёй крыві. «Што ты робіш?» – спытаў ён. «Ты не разумееш», – сказала яна. «Ляжу з табой у ложку, але навошта? Таму, што я так хачу». Яна прытулілася да яго, тузанула каўнер яго піжамы і расхінула яе. «Не варушыся, Элайдж, ты стаміўся, і я не хачу, каб ты змараваўся яшчэ болей». Па цэле Элайджы пракацілася гарачая хваля. Ён вырашыў, што больш не будзе бараніць Гледыю ад яе самой. Ён сказаў: «Я не настолькі стомлены, Гледыя». «Не», – перабіла яна. «Адпачывай, я хачу, каб ты адпачываў. Не варушыся». Яе вусны прыціснуліся да яго вуснаў, нібы каб не даць яму гаварыць. Ён расслабіўся і мімаволі падумаў, што падпарадкоўваецца, што сапраўды стаміўся і аддае ўсё ёй. І з сорамам скеміў, што гэта нібы яго апраўдвае. «Што мне заставалася?» – быццам пачуў ён уласны голас. «Я на мяне прымусіла, і Асафат, якая подленькая баязлівасць, як прыніжальна». Але і гэтыя думкі зніклі. Аднекуль лілася ціхая музыка. Паветра прыкметна пацяплела. Коўдра і піжама некуды падзеліся.
Яе рукі абвілі яго галаву, прыціснулі да пяшчотнай мяккасці. Нібы збоку ён зразумеў, што мяккасць гэтая яе левыя грудзі, а вусны яму казыча сасок. Гледыя ціхенька напявала пад музыку, радасны калыхальны матыў, які быў яму незнаёмы. Яна лёгенька пагойдвалася, лашчачы кончыкамі пальца ў яго падбародак і шыю. Ён растварыўся ў шчаслівым спакоі, аддаючы ёй рабіць усё, што яна захоча. І паслухмяна дазваляў ёй рухаць яго рукі, прыціскаць іх то тут, то там. Ён не дапамагаў ёй, а калі адгукнуўся з нарастаючым узбуджэннем і дасягнуў вяршыні, было гэта нібы супраць яго волі, проста інакш ён не мог. Яна, здавалася, не ведала стомы, і ён быў гэтаму рады. Зноў за хвалямі пачуццёвасці ён адчуваў шчасце поўнай дзіцячай бездапаможнасці. Але ўрэшце ў яго ўжо не засталося сіл адгукацца, і яна, здавалася, таксама зусім сябе вычарпала і прылегла галавой у ямку яго левага пляча. Яе левая рука працягнулася праз яго грудзі, і пальцы няясна лашчылі крутыя завіткі валасоў. Яму падалося, што яна шэпча: «Дзякую табе, дзякую». І здзівіўся. За што? Ён ужо амаль не ўсведамляў яе прысутнасці. Гэты найшчаслівейшы канец найцяжэйшага дня прымушаў злепліваць павекі, нібы казачны сонны напой. І ён адчуваў, што саслізгвае ў невядомыя глыбіні, нібы яго пальцы перасталі чапляцца за край абрыву суровай рэальнасці. Каб ён мог упасці скрозь туман дрымоты ў павольна калыхальны акіян сноў. І пакуль ён саслізгваў у сны, тое, што не з'явілася на кліч, прыйшло само. У трэці раз заслона ўзвілася, усе падзеі з таго моманту, як ён пакінуў зямлю, набылі выразнасць і паслядоўнасць. Зноў усё стала абсалютна ясна. Ён паспрабаваў загаварыць, пачуць неабходныя словы, зафіксаваць іх, зрабіць неад'ёмнай часткай сваіх разумовых працэсаў, але як ён не ўчыпліваўся ў іх усімі шчупальцамі свядомасці, яны праслізгвалі міма і знікалі. Так што ў гэтых адносінах другі дзень Бэйлі на Аўроры скончыўся зусім гэтак жа, як і першы. Раздзел 17 старшыня. Калі Бэйлі расплюшчыў вочы, у акно ліўся сонечны свет, і ён яму ўзрадаваўся. Да свайго яшчэ соннага здзіўлення ён узрадаваўся сонечнаму святлу. Значыць, навальніца мінула, яе быццам ніколі і не было. У параўнанні з роўным, мяккім, цёплым, кантраляваным асвятленнем гарадоў, сонечны свет, безумоўна, здаваўся рэзкім і няўстойлівым. Але ў параўнанні з навальніцай ён быў зарукай спакойнага супакою. Усё адносна, падумаў Бэйлі, ён ужо ніколі не будзе лічыць сонечнае святло злом. Партнёр Элайдж? Каля ложка стаяў Даніл, а за ім Жыскар. Змрочны твар Бэйлі расплыўся ва ўсмешцы чыстай радасці. Ён працягнуў рукі абодвум. «Іасафат, хлопцы!» – усклікнуў ён, не заўважыўшы поўнай чалавечнасці такога звароту. «Калі я апошні раз бачу вас разам, то не ведаў, ці давядзецца мне зноў убачыць вас, ці хаця б аднаго з вас. Але ў любым выпадку, – мякка заўважыў Даніл, – ні пры якіх абставінах нікому з нас не прычынілі б сапраўднай шкоды». «Цяпер пры святле сонца я гэта бачу», – адказаў Бэйлі. «Але ўчора ўвечары я думаў, што навальніца мяне даканае, і не сумняваўся, што табе, Даніл, пагражае сур'ёзная небяспека. Здавалася нават, што і Жыскар можа пацярпець, абараняючы мяне ад шматлікіх праціўнікаў. Даволі такі меладраматычна не спрачаюся, але ж я быў крыху не ў сабе, разумееце». «Нам гэта вядома, сэр», – адказаў Жыскар. «Вось чаму нам было так цяжка пайсці ад вас насуперак вашым настойлівым патрабаванням, і спадзяёмся, што цяпер гэта не выклікае вашай незадаволенасці. Ніколькі, Жыскар?» «А акрамя таго, – сказаў Даніл, – мы ведаем, што пра вас добра клапаціліся, пакуль нас не было. І толькі тут Бэйлі ўспомніў мінулую ноч. Гледыя». Ён азірнуўся. Яе не было ў пакоі, ці яму прымроілася. Ды не, сном гэта быць не магло. Ён хмура зірнуў на Даніла, як быццам западозрыўшы ў яго словах непрыстойны намёк. Не і гэтага быць не магло. Робат, нават самы чалавекападобны, не будзе запраграмаваны смакаваць двухсэнсоўнасці. «Так», – адказаў ён, – «вельмі добра. Аднак цяпер я хацеў бы, каб мяне правялі ў асабістую». «Мы тут, сэр», – сказаў Жыскар, – «каб аказваць вам патрэбныя ранішнія паслугі».
Міс Гледыя вырашыла, што з намі вам будзе спакайней, чым з яе робатамі, і яна асабліва падкрэсліла, каб мы папярэджвалі вашы найменшыя жаданні. Што яна, уласна, пад гэтым разумела? Спытаў Бейлі з некаторай трывогай. Я адчуваю сябе цалкам добра і не хачу, каб мяне мылі і сушылі. Я сам магу пра сябе паклапаціцца. Спадзяюся, яна гэта разумее. Вам няма чаго асцерагацца, партнёр Элайдж, сказаў Даніл з лёгкай усмешкай, якая, як здавалася Бейлі, была падобная да той, якая ў чалавека азначала б сяброўскую сімпатыю. Мы проста павінны паклапаціцца, каб у вас не ўзнікала ніякіх цяжкасцей. Калі ў нейкія моманты вам будзе зручней абыходзіцца без нас, мы пачакаем у баку. У такім разе Даніл і Жыскар таксама, мы ва ўсім разабраліся. І Бейлі саскочыў на падлогу, заўважыўшы, што ногі яго выдатна слухаюцца. Начны адпачынак і лячэнне, якому яго падвергнулі, унёсшы ў дом, у чым бы яно ні заключалася, зрабілі цуды, не кажучы ўжо пра Гледыю. Не апранаючыся, адчуваючы прыемную свежасць пасля душа, Бейлі прычасаў валасы і крытычна агледзеў у люстэрку дасягнутыя вынікі. Хутчэй за ўсё снедаць ён будзе з Гледыяй, але як яна яго сустрэне? Мабыць, найбольш разумным будзе трымацца так, быццам нічога не адбылося, і кіравацца яе паводзінамі з ім. І чамусьці яму здавалася, што будзе лягчэй, калі ён надасць сабе прэзентабельны выгляд. Калі гэта наогул магчыма? Ён скроіў незадаволеную грымасу свайму адлюстраванню. «Даніл», — паклікаў ён. «Што, партнёр Элайдж? На табе новае адзенне?» Прабурчаў Бейлі скрозь зубную пасту. «Яно не маё, партнёр Элайдж. Гэта касцюм Джандера. Яна дала табе касцюм Джандера». У Бейлі вочы палезлі на лоб. Міс Гледыя не пажадала, каб я заставаўся голым, пакуль маё прамоклае адзенне мылі і сушылі. Цяпер яно гатовае, але міс Гледыя кажа, каб гэты касцюм я пакінуў сабе. Калі яна гэта сказала? Сёння раніцай, партнёр Элайдж. Значыць, яна прачнулася. Так, яна ўжо ўстала і чакае вас на сняданак, калі вы будзеце гатовыя. Бейлі сцяў зубы. Дзіўна, што пакуль сустрэча з Гледыяй хвалявала яго куды больш, чым будучая сустрэча са старшынёй. Урэшце рэшт, як пройдзе сустрэча са старшынёй, вырашыць лёс. А ён ужо прадумаў сваю стратэгію, і яна альбо дасць вынікі, альбо не, але што да Гледыі, у яго ніякай стратэгіі няма, будзь што будзе. І ён спытаў па магчымасці абыякавей. Як міс Гледыя пачувае сябе сёння? Яна выглядае добра, адказаў Даніл. Яна вясёлая, або здаецца прыгнечанай. Меркаваць пра ўнутраны стан чалавека вельмі цяжка, пасля некаторага вагання адказаў Даніл. Але ў яе паводзінах нішто не паказвае на ўнутранае хваляванне. Бейлі зноў зірнуў на Даніла, і зноў яму падалося, што ў словах ёсць намёк на падзеі мінулай ночы. І зноў ён адкінуў такую магчымасць. Ды і ўглядацца ў твар Даніла не мела сэнсу. Па выразе твару робата здагадацца пра яго думкі было немагчыма, паколькі думак у чалавечым разуменні ў яго не было. Бейлі вярнуўся ў спальню і агледзеў прыгатаванае для яго адзенне, прыкідваючы, ці здолее ён апрануцца без памылак, ці давядзецца прасіць робатаў пра дапамогу. Навальніца і ноч засталіся ззаду, і ён хацеў зноў здабыць дарослую незалежнасць. «Што гэта?» – спытаў ён, падымаючы шырокую паласу тканіны са складаным узорам. «Перавязь», – адказаў Даніл. «Прызначэнне яе чыста арнаментальнае. Надзяваюць яе праз левае плячо і завязваюць на поясе справа. На некаторых касмасветах яе прынята надзяваць да сняданку, але не на аўроры. Дык чаму ж яна тут? Міс Гледыя падумала, што перавязь будзе вам да твару, партнёр Элайдж. Завязваецца яна складаным вузлом, і я буду рады дапамагчы». «Іасафат», – падумаў Бейлі жалобна. «Яна хоча надаць мне прыгажосці. Што яшчэ яна задумала? Выкінь з галавы». «Не трэба», – сказаў ён услых. «Завяжу простым бантам. Але вось што, Даніл, пасля сняданку я пайду да Фастолфа і сустрэнуся ў яго за мадырам і старшынёй заканадаўчага сходу. Мне невядома, ці будзе прысутнічаць хто-небудзь яшчэ. Так, я ведаю, партнёр Элайдж, і мне здаецца, больш там нікога не будзе.
Ну, у такім выпадку, сказаў Бейлі, пачынаючы надзяваць бялізну вельмі няспешна, каб нічога не пераблытаць і не паклікаць на дапамогу Даніла. Раскажы мне пра старшыню. Я вычытаў, што на Аўроры ён прыкладна адпавядае кіраўніку адміністрацыі, але пасада гэтая хутчэй ганаровая і, наколькі я зразумеў, ніякай рэальнай улады ў старшыні няма. Баюся, партнёр Элайдж, гэта сапраўды так, сказаў Даніл. Сэр, перабіў Жыскар, палітычную сітуацыю на Аўроры я ведаю лепш, чым сябар Даніл, бо функцыяную значна даўжэй, чым ён. Ці хочаце, каб на ваша пытанне адказаў я? Вядома, Жыскар. Давай. Калі на Аўроры, сэр, быў устаноўлены ўрад, настаўніцка загаварыў Жыскар, нібы ўнутры яго раўнамерна круціўся інфармацыйны дыск. Кіраўніку адміністрацыі адводзіліся чыста прадстаўнічыя функцыі. Ён павінен быў прымаць пасланцаў іншых касмасветаў, адкрываць пасяджэнні заканадаўчага сходу, весці іх, а галасаваць толькі ў выпадках, калі галасы дэпутатаў дзяліліся пароўну. Аднак пасля рачной спрэчкі. Так, я чытаў пра яго, паспешліва сказаў Бейлі. Гэта быў найнудны эпізод у гісторыі Аўроры, калі спрэчка з нагоды выкарыстання гідраэнергіі першы і апошні раз ледзь не давяла планету да мяжы грамадзянскай вайны. Абыдзіся без падрабязнасцяў. Добра, сэр. Аднак пасля рачной спрэчкі было вырашана не дапускаць, каб спрэчкі падвяргалі небяспецы асновы аўрарыянскага грамадства. І ў звычай увайшло ўладжваць усе спрэчныя пытанні прыватным і мірным чынам па-за заканадаўчым сходам. Калі ж ён урэшце галасуе, дык ужо па гатовым рашэнні, якому забяспечана большасць. Ключавой фігурай ва ўладжванні ўсіх непаразуменняў стаў старшыня сходу. Лічыцца, што ён стаіць вышэй за прыватныя інтарэсы, і яго ўлада, якая хоць у тэорыі роўная нулю, на практыцы даволі значная, захоўваецца толькі да таго часу, пакуль ён займае такую пазіцыю. Таму кожны старшыня раўніва ахоўвае сваю аб'ектыўнасць. І да таго часу, пакуль гэта так, менавіта ён вырашае спрэчку на карысць таго ці іншага боку. Значыць, сказаў Бейлі, старшыня выслухае мяне, Фастолфа і Амадыру, а потым вынесе рашэнне. Магчыма, сэр, ён можа і не прыйсці да канчатковай высновы і запатрабаваць дадатковых доказаў, або дадатковага часу на роздум, або таго і другога. А калі старшыня прыме рашэнне, ці згодзіцца Амадыра з ім, калі яно будзе не на яго карысць. І доктар Фастолф, калі яно будзе супраць яго. Но не абсалютна абавязковае. Амаль заўсёды знаходзяцца людзі, якія не жадаюць змірыцца з рашэннем старшыні, а доктар Амадыра і доктар Фастолф абодва настойлівыя і упартыя, калі меркаваць па іх учынках. Аднак большасць членаў заканадаўчага сходу падтрымае старшыню, якім бы ні было яго рашэнне, і пры галасаванні той, з кім старшыня не згодзіцца, ці то доктар Амадыра, ці то доктар Фастолф, застанецца ў нязначнай меншасці. Мабыць, Жыскар? Амаль, напэўна. Старшыня займае сваю пасаду 30 гадоў, прычым заканадаўчы сход можа перавыбраць яго яшчэ на адзін 30-гадовы тэрмін. Аднак, калі сход прагаласуе супраць якога-небудзь рашэння старшыні, яму давядзецца тут жа падаць у адстаўку, і ўрадавы крызіс будзе працягвацца, пакуль сход у абстаноўцы жорсткіх дыскусій не знойдзе новага старшыню. Мала які дэпутат захоча пайсці на падобную рызыку, і шанцы, што большасць прагаласуе супраць старшыні з такімі наступствамі, нікчэмныя. У такім выпадку, сказаў Бейлі тужліва, усё залежыць ад гэтай ранішняй сустрэчы. Цалкам верагодна. Дзякуй, Жыскар. Бейлі змрочна абдумваў і пераправяраў ланцуг сваіх разважанняў. Яны здаваліся шматабяцальнымі, але невядома, якія пярычанні знойдзе Амадыра і якім акажацца старшыня. Сустрэчу гэтую наладзіў Амадыра і, значыць, ён упэўнены ў сабе, у сваёй перамозе. Тут Бейлі ўспомніў, што зноў, калі ён засынаў, абдымаючы Гледыю, ён усвядоміў, ва ўсякім разе так яму падалося, сэнс таго, што адбылося на Аўроры. Усё выглядала ясным, відавочным, неабвержным, і зноў у трэці раз усё нібы сцёрлася, нібы нічога наогул не было, і яго надзеі таксама зніклі. Даніл правёў Бейлі ў пакой, дзе быў сервіраваны сняданак, больш утульны і хатні, чым парадная сталовая.
Невялікі, проста прыбраны стол і 2 крэслы вычерпвалі ўсю мэблю, і Даніл не адступіў у нішу, ніж наогул не было, а сышоў, і на хвіліну Бэйлі апынуўся ў ім адзін, зусім адзін. Зразумела, адносна адзін. Па першым кліку імгненна з'явяцца робаты. І ўсё ж гэта быў пакой для дваіх, пакой збянтэжана, падумаў Бэйлі, для закаханых. На стале віднеліся 2 горкі, аладак. Толькі пахлі яны не аладкамі, хоць і вельмі апетытна. 2 судзінкі з нечым накшталт растопленага масла, але хто яго ведае, стаялі збоку ад талерак. І кафейнік з гарачай нібыта кавай, якую ён ужо каштаваў, без усялякай прыемнасці. Увайшла Гледыя, апранутая даволі строга. Валасы ў яе паблісквалі, быццам яна толькі што зрабіла прычоску. Яна спынілася з лёгкай усмешкай на вуснах. «Элайджа, як вы, Гледыя?» З запінкай сказаў Бэйлі, злоўлены знянацку, і ўскочыў. Яна нібы не заўважыла. Твар у яе быў вясёлы, бесклапотны. «Калі табе не падабаецца, што Даніла тут няма, не трывожся, ён у поўнай бяспецы. Ну а мы?» Яна падышла да яго амаль ушчыльную і павольна дакранулася пальцамі да яго шчакі, як калісьці даўно на салярыі, і звонка засмяялася. «Вось усё, што я зрабіла тады, Элайджа. Ты памятаеш?» Бэйлі моўчкі кіўнуў. «Ты добра спаў, Элайджа. Сядай жа, мілы». Ён сеў. «Вельмі добра. Дзякуй, Гледыя». Ён павагаўся, але вырашыў абысціся без пяшчотных слоў. «Не трэба мяне дзякаваць», — сказала яна. «Я выспалася так, як даўно ўжо не высыпалася. Але толькі таму, што сышла, калі пераканалася, што ты моцна заснуў. Калі б я засталася, а мне толькі гэтага і хацелася, дык не здолела б пакінуць цябе ў спакоі, і ты б не адпачыў па-сапраўднаму». Ён зразумеў, што маўчаць нельга. «Ёсць рэчы важнейшыя за адпачынак, Гледыя», — вымавіў ён з запінкай такім павучальным тонам, што яна зноў засмяялася. «Бедны Элайдж, як ты сумеўся?» Ад яе слоў ён сумеўся яшчэ болей. Ён чакаў шкадавання, агіды, сораму, прытворнай абыякавасці і быў да іх гатовы, але не да такой вясёлай гуллівасці. «Не мучайся так», — сказала яна. «Табе трэба паесці. Учора ўвечары ты амаль нічога не еў. Запасіся каларыямі і адразу адчуеш прыліў сілаў». Бэйлі з сумневам зірнуў на псеўдааладкі. «А», — усклікнула Гледыя, «ты ж, напэўна, ніколі іх не бачыў. Салярыянская страва. Бліны. Мне давялося перапраграмаваць майго кухара, і на чай яны ў яго не атрымліваліся. А галоўнае, патрэбна імпартная мука з салярыі. Аўрарыянскія гатункі збожжа не пасуюць, а бліны робяць з начыннем. Самым розным ёсць 1000 рэцэптаў, але гэта мой любімы, і табе ён спадабаецца, я ведаю. А з чаго ён, здагадайся сам. Я толькі крышачку падкажу, таўчоныя каштаны і кропелька мёду. Ну, паспрабуй жа. Я хачу ведаць тваё меркаванне. Іх можна браць пальцамі, толькі сцеражыся, калі надкусіш». Яна вытанчана ўзяла блін за канцы вялікімі і сярэднімі пальцамі абедзвюх рук, паволі надкусіла бачок і злавіла на язык густую залацістую кроплю, якая выпаўзла вонкі. Бэйлі паўтарыў усе яе рухі. Блін аказаўся амаль цвёрдым і не занадта гарачым. Бэйлі асцярожна сунуў канец у рот і надкусіў, але блін не паддаўся. Тады ён мацней сціснуў зубы, блін хруснуў, і начынне вымазала рукі Бэйлі. «Ты адкусіў занадта вялікі кавалак і вельмі рэзка», — сказала Гледыя, кінуўшыся да яго з сурвэткай. «Лізніно. Бліны немагчыма есці акуратна, ды гэтага і не трэба. Імі належыць цэшыцца без цырымоніяў. У ідэале іх ядуць распранутымі і адразу прымаюць душ». Бэйлі асцярожна лізнуў, і выраз яго твару аказаўся красамоўнейшы за ўсякія словы. «Смачна, праўда?» — сказала Гледыя. «Цудоўна», — прамармытаў Бэйлі, паволі і асцярожна кусаючы блін. У меру салодкі ён, здавалася, раставаў у роце. Бэйлі з'еў 3 бліны і не ўзяў 4-га толькі з сарамлівасці. Затое пальцы аблізаў без запрашэння і сурвэткай не скарыстаўся. Марнаваць такую смакату на бяздушную тканіну. «Апаласні пальцы, Элайдж», — параіла Гледыя, паказваючы яму прыклад. Судок з растопленым маслам аказаўся паласкальніцай. Бэйлі скарыстаўся ёю па прызначэнні, выцер рукі і панюхаў іх. «Ніякага паху. Ты сумяешся з-за мінулай ночы, Элайдж», — сказала Гледыя. «І гэта ўсё, што ты адчуваеш? Ну, што тут можна адказаць?» — панура падумаў Бэйлі, а ўголас сказаў:
Баюся, што так, Гледыя. Гэта лето. Значыць, адчуваю я далёка не толькі гэта на 20 кіламетраў далей. Але я сапраўды сумеўся. Падумай сама. Я зямлянін, і ты гэта ведаеш, але на нейкі час прымушаеш сябе забыцца, зрабіць выгляд, што зямлянін усяго толькі набор бессэнсоўных гукаў. Учора ноччу табе было шкада мяне, цябе непакоіла, як на мяне падзейнічала навальніца, ты ўспрымала мяне як дзіця і, магчыма, спагадаючы мне з-за ўласнай сваёй страты, падарыла мне сваю блізкасць. Але гэтае пачуццё пройдзе, я здзіўлены, што яно ўжо не прайшло. І ты ўспомніш, што я зямлянін, і засаромешся, адчуеш сябе прыніжанай, запэцканай. І ты зненавідзіш мяне за тое, што я зрабіў з табой, а я не хачу, каб мяне ненавідзелі. Не хачу, Гледыя. Калі ён выглядаў такім няшчасным, якім адчуваў сябе, то мусіў здавацца увасабленнем гароты. Мабыць, яна зразумела гэта. Ва ўсякім разе яна нахілілася і пагладзіла яго па руцэ. «Я цябе не зненавіджу, Элайдж. За што? Ты не зрабіў мне нічога, аб чым бы я пашкадавала. Я сама і буду рада гэтаму да канца маіх дзён. 2 гады таму, Элайдж, ты вызваліў мяне адным дакрананнем, і ўчора ноччу ты зноў вызваліў мяне. 2 гады таму мне трэба было даведацца, што я здольная адчуваць жаданне, а ўчора ноччу мне трэба было даведацца, што я здольная адчуваць жаданне і страціўшы Джандера. Элайдж, застанься са мной. Гэта будзе, ён паспешліва яе перабіў. Але як, Гледыя? Я абавязаны вярнуцца ў свой уласны свет. У мяне там ёсць абавязкі, ёсць задумы, а паехаць са мной табе нельга. Жыццё, якое мы вядзем на зямлі, не для цябе. Ты памрэш ад адной з зямных хваробаў, калі цябе перш не заб'юць мнагалюднасць і замкнёнасць у 4 сцэнах. Мяркую, ты разумееш. Пра зямлю так, адказала Гледыя з уздыхам. Але ж ты не ад'язджаеш гэтай секундай. Яшчэ да канца раніцы старшыня можа выкінуць мяне з Аўроры. Не, горача ўсклікнула Гледыя. Ты гэтага не дапусціш. Але калі і так, мы можам адправіцца на які-небудзь іншы касмамір. У нас велізарны выбар. Іх жа дзясяткі і дзясяткі. Няўжо зямля, значыць для цябе так шмат, што ніводзін касмамір табе не падыдзе. Я мог бы прыбегнуць да адгаворак, Гледыя. Нагадаць, што ніводзін касмамір не дазволіць мне пасяліцца там назаўсёды. І табе гэта вядома. Але гэта толькі нікчэмная доля праўды. Важней тое, што і прымі мяне які-небудзь касмамір. Зямля, значыць, для мяне так шмат, што я мусіў бы вярнуцца. Нават калі гэта азначае разлуку з табой. І больш ніколі не бачыцца са мной. Больш не наведваць Аўроры. Калі б я мог зноў цябе ўбачыць, я б зрабіў для гэтага ўсё, адказаў Бэйлі шчыра. Павер мне. Але які сэнс казаць гэта? Ты ведаеш, што мяне наўрад ці зноў сюды запросяць. І ты ведаеш, што гэта так і што без запрашэння я прыехаць не змагу. Не хачу верыць гэтаму, Элайдж, ціха сказала Гледыя. Гледыя, ты толькі робіш сябе няшчаснай. Не трэба. Паміж намі адбыўся цуд, але наперадзе цябе чакае яшчэ шмат цудаў, самых розных, хаця гэты не паўторыцца. Думай пра іх, пра новыя. Яна нічога не сказала. Гледыя, прамовіў ён настойліва, ці трэба камусьці ведаць пра тое, што было паміж намі. Яна паглядзела на яго пакутліва. Ты да такой ступені саромеешся? Таго, што адбылося? Не, вядома. Але хаця я і не саромеюся, магчымыя цяжкія наступствы. Пойдуць размовы. Праз гэтую агідную гіперхвалёўку, якая сярод шмат чаго іншага сказіла і нашы адносіны, мы апынуліся ў цэнтры ўвагі гулцяючай публікі. Як жа? Зямлянін і салярыянка. Калі ўзнікне хоць найменшае падазрэнне, што нас звязала каханне, гэтая навіна даляціць да зямлі са хуткасцю гіперпрасторавага рухавіка. Гледыя пагардліва падняла бровы. І зямля палічыць, што ты зняважыў сваю годнасць, што ты дапусціў сексуальную сувязь з кімсьці ніжэйшым за сябе па становішчы. Ды што ты? Але Бэйлі ведаў, што мільярды землян зірнуць на тое, што адбылося, менавіта так. Але ці падумала ты, што пра гэта даведаецца мая жонка? Я ж жанаты, ну і даведаецца, што тут такога? Бэйлі перавёў дых. Ты не разумееш, звычай зямлі іншыя, чым у касмітаў. У нашай гісторыі бывалі часы вялікай палавой распусты. Ва ўсякім разе,
У некаторых мясцінах і ў пэўных саслояў. Але цяпер іншы час. Земляне жывуць скучана, і толькі пурытанская этыка можа забяспечыць стабільнасць сям'і ў падобных умовах. Ты хочаш сказаць, у кожнага толькі адна, і наадварот? Не, адказаў Бейлі. Шчыра кажучы, не зусім так. Але прымаюцца ўсе меры, каб не адбылося агалоскі, каб людзі маглі рабіць выгляд, быццам нічога не ведаюць? Наогул так, але ў гэтым выпадку агалоска будзе такой, што ўжо ніхто не зможа прыкідвацца няведаючым, і твая жонка на цябе разлуецца і дасць табе поўху. Не абыдзецца без гэтага, але яна будзе пакутаваць ад сораму і касых поглядаў. І мой сын таксама і я. Пацерпіць мой грамадскі статус і... Гледыя, калі ты не разумееш, то і не зразумееш, але прашу цябе, не гавары пра гэта іншым на манер аўрарыянцаў. Ён разумеў, што павазіць сябе проста жаласна. «Я не хачу рабіць табе балючае, Элайдж», — сказала Гледыя задумліва. «Ты быў добры да мяне, і я не хачу плаціць табе няўдзячнасцю, але яна бездапаможна развяла рукамі вашы зямныя звычаі такія недарэчныя. Не спрачаюся, але я мушу лічыцца з імі. Як ты лічылася са звычаямі салярыі?» «Так», — яна пахмурнела. «Прабач мяне, Элайдж, я шчыра прашу прабачэння. Мне патрэбна тое, чаго я не магу атрымаць, і расчараванне я вымяшчаю на табе. Дробязі». Не дробязі, Элайдж, ну калі ласка. Я павінна растлумачыць табе. На маю думку, ты не зразумеў, чаму учора адбылося. Але табе, напэўна, стане зусім ужо няёмка, калі я загавару пра гэта. Што адчула б і што падумала б Джесі, калі б чула гэтую размову? Бейлі выдатна ведаў, што яму трэба засяродзіцца на надыходзячай размове са старшынёй, найцяжэйшым, вырашальным выпрабаванні, якое чакае яго праз гадзіну, а не на сваіх сямейных праблемах. Яму трэба думаць пра небяспеку, якая пагражае зямлі, а не пра сваю жонку. Але думаў ён пра Джесі. І сказаў: «Хутчэй за ўсё мне будзе вельмі няёмка, але ўсё ж такі растлумач». Гледыя перасунула свой крэсла, не паклікаўшы для гэтага робата. Бейлі нервова сачыў за ёй, але дапамогі не прапанаваў. Яна паставіла крэсла проста перад ім, каб увесь час бачыць яго твар, села і ўклала сваю руку ў яго. Ён адчуў, што няяснасць сціскае тонкія пальцы. «Бачыш», — сказала яна, — «дотыкі мяне больш не палохаюць. Час, калі я магла прымусіць сябе толькі ледзь пагладзіць цябе па шчацэ, застаўся далёка ззаду. Хай так. Але ж гэта і не ўзрушвае цябе, Гледыя, як той адзіны дотык, праўда?» Яна кіўнула. «Так, не ўзрушае, але проста радуе мяне. І я лічу, што гэта крок наперад». Аглушэнне ад кароткага дотыку паказала, наколькі ненармальным было маё жыццё і як доўга. Тое, што цяпер, непараўнальна лепш. «Можна я раскажу табе, чаму?» Пакуль была толькі прадмова. «Раскажы. Лепш бы мы цяпер ляжалі ў пасцэлі ў цемры. Я гаварыла б вальней. Мы сядзім у светлым пакоі. Гледыя, але я слухаю гэтак жа ўважліва. Так, на салярыі, Элайдж, сапраўднага сексу наогул не было, як табе вядома. Я ведаю. І для мяне яго таксама не існавала. У рэдкіх выпадках, вельмі рэдкіх. Мой муж выконваў свой сужэнскі абавязак. Я не буду нічога пра гэта казаць. Павер толькі, што цяпер, узгадваючы, я разумею, што гэта было нават горш, чым нічога. Я веру табе. Але я ведала пра секс, чытала. Часам гаварыла з іншымі жанчынамі, але яны ўсе рабілі выгляд, нібы гэта цяжкі абавязак. А калі яны ўжо выканалі сваю квоту па дзецях, то ўсяляк падкрэслівалі, як задаволеныя, што могуць скончыць сексам назаўсёды. І ты ім верыла? Вядома. Я ж нічога іншага не ведала, а тое нямногае, што было напісана не на салярыі, абвяшчалася шкоднымі выдумкамі. І гэтаму я таксама верыла. Мой муж аднойчы убачыў гэтыя мае кнігі, назваў іх парнаграфіяй і знішчыў. Але ты ж ведаеш, людзі здольныя прымусіць сябе паверыць у што заўгодна. Па-мойму, салярыянкі верылі ўласным словам і сапраўды ставіліся да сексу з агідай. Ва ўсякім разе, так мне здавалася, і я баялася, што пакутаю сур'ёзнымі адхіленнямі, раз адчуваю да яго цікавасць і нейкія незразумелыя пачуцці. А тады ты не выкарыстоўвала робатаў, каб знайсці палёгку. Не, нават у галаву не прыходзіла. Ні іх і нічога іншага. На падобнае часам намякалася, але з такой брыдкасцю. Ці з удаванай брыдкасцю.
І, вядома, я б ні на што падобнае не адважылася. Натуральна, у мяне бывалі сны. І ў сне я часам адчувала тое, што было, як я разумею цяпер, падабенствам аргазму, і адразу прачыналася. Вядома, я нічога не разумела і не рызыкавала гаварыць пра гэта. Мне было невыносна сорамна. Горш за тое, я палохалася асалоды, якую яны мне прыносілі. Ну а потым я перасялілася на Аўрору. Ты мне расказвала. Секс з аўрарыянцамі падмануў твае чаканні. Так, я нават пачала думаць, што салярыянскі погляд усё-такі правільны. Явь аказалася зусім іншай, чым мае сны. Але толькі пасля Джандера я зразумела прычыну. На Аўроры гэта харэаграфія. Кожная фігура дыктуецца модай, пачынаючы ад манеры прапановаць сябе і да расстання. Няма нічога нечаканага, нічога спантаннага. На салярыі ніхто не дарыў і не прымаў. А на Аўроры стылізацыя прывяла да таго ж. Ніхто не дорыць, не прымае. Ты разумееш? Неўпэўнены Гледыя, бо не меў сексуальных стасункаў з аўрарыянкамі, ды і аўрарыянцам ніколі не быў. Але не трэба тлумачыць. Па-мойму, хоць і цьмяна, але я разумею, пра што ты гаворыш. І адчуваеш сябе жудасна няёмка? Не настолькі, каб адмовіцца слухаць далей. Затым у маім жыцці з'явіўся Джандер, і я навучылася карыстацца ім. Ён не быў аўрарыянскім мужчынам. Яго мэтай, яго адзінай мэтай было прыносіць мне радасць. Ён дарыў, а я прымала, і ўпершыню спазнала секс такім, якім ён павінен быць. Ты і гэта разумееш. Ці здольны ты уявіць, што гэта такое, раптам даведацца, што ты не вар'ятка, не звыродніца, не заганная, што твае пачуцці цябе не падманвалі, даведацца, што ты проста жанчына, якая знайшла сапраўднага сексуальнага партнёра. Мне здаецца, магу. І амаль адразу ўсё гэта ў мяне адабралі. Я вырашыла, што гэта канец. Я асуджана жыць вякі і больш ніводнага разу не спазнаць радасці гарманічных сексуальных стасункаў. Не ведаць яго на пачатку. Жыць без яго гэта было вельмі цяжка, але знайсці яго насуперак усім чаканням, спазнаць гэта шчасце, а потым раптоўна страціць яго, вярнуцца ў пустэчу. Невыносна. Цяпер ты разумееш, як для мяне важная мінулая ноч. Але чаму менавіта я, Гледыя? Чаму не хто-небудзь іншы? Не, Элайдж, гэта магло быць толькі з табой. Мы цябе знайшлі, Жыскар і я. Ты быў зусім бездапаможны. Зусім. Амаль у прытомнасці, але тваё цела табе не падпарадкувалася. Цябе давялося падняць, аднесці ў машыну, пакласці. Я сачыла, як цябе адаграваюць, прыводзяць у парадак, купаюць, высушваюць. Такога бездапаможнага. Робаты рабілі ўсё гэта вельмі кампетэнтна, засяроджваючы ўсе намаганні на тым, каб дапамагчы табе, засцерагчы ад любой шкоды, але без якога-небудзь сапраўднага пачуцця. А я толькі глядзела, і мне было так балюча за цябе. Бэйлі апусціў галаву, скрыгатнуўшы зубамі. Яго бездапаможнасць была выстаўлена на паказ. Тады ён асалоджваўся сваім станам, але цяпер думаў толькі пра яго ганебнасць. А Гледыя працягвала. Мне так хацелася самой даглядаць цябе. Я злавалася, што робаты прысвоілі сабе права дапамагаць табе дарыць. А калі я ўявіла сябе на іх месцы, я адчула сексуальнае хваляванне, якога не адчувала пасля гібелі Джандера ніводнага разу. І тут я зразумела, што ў адзіных сексуальных стасунках, што нешта мне давалі, я толькі прымала. Джандер дарыў мне ўсё, чаго б я не пажадала, але ад мяне не прымаў нічога. І не быў на гэта здольны, бо адзінае яго задавальненне заключалася ў тым, каб задавальняць мяне. А мне і ў галаву не прыходзіла дарыць. Я ж вырасла сярод робатаў і ведаю, што прымаць яны не здольныя. І пакуль я глядзела, мне стала зразумела, што я спазнала толькі палову таго, што можа даць секс, і ў мяне ўзнікла усеўладная патрэба спазнаць другую палову. Але потым за сталом, калі ты еў свой суп, ты, здавалася, зноў стаў дужым, настолькі дужым, што мог суцешыць мяне, а я пасля таго, што перажыла, гледзячы, як робаты даглядалі цябе, проста забылася, што ты зямлі, і радавалася тваім абдымкам. Я хацела іх. Але пакуль ты мяне абдымаў, мне стала горка, што я зноў прымаю, а не дару. І тут ты сказаў: «Гледыя, прабачце, мне трэба сесці». Ах, Элайдж, больш цудоўных слоў я ад цябе не чула. Бэйлі адчуў, што чырванее. Мне было страшна няёмка.
так прызнацца ў сваёй слабасці. Але менавіта гэта і было мне патрэбна. Я прымусіла цябе легчы ў пасцель, прыйшла да цябе і ўпершыню ў жыцці я дарыла, а не брала. І вырвалася з чараў Джандара, бо зразумела, што і з ім сапраўднага не было. Бо, напэўна, можна і дарыць, і браць адначасова. Элайдж, застанься са мной. Бейлі паківаў галавой. Гледыя, нават калі б я разарваў сваё сэрца напалам, факты не зменяцца. На Аўроры я застацца не магу і мушу вярнуцца на зямлю. А ты не можаш прыехаць на зямлю. Элайдж, а калі я ўсё-такі прыеду на зямлю? Навошта ты гаворыш глупства? Нават калі б ты насуперак усяму і прыехала, дык жа я вельмі хутка састарэю, стану табе непатрэбны. Праз 20, у крайнім выпадку 30 гадоў, я буду глыбокім старым, калі не памру раней, а ты застанешся такой, як цяпер, не 100 гадоў. Але ж я так і разлічыла, Элайдж. На зямлі я падхаплю вашыя інфекцыі і таксама хутка састарэю. Табе гэта не спадабаецца. Да таго ж старасць не хвароба, яе нельга падхапіць. Ты проста вельмі хутка пачнеш хварэць і памрэш. Гледыя, ты знойдзеш сабе іншага. Аўрарыянца, у яе голасе прагучала пагарда. Але ты можаш навучыць. Цяпер, калі ты зразумела, як дораці прымаюць, навучы іх. Але ці навучацца яны? Некаторыя навучацца. Не сумнявайся, і ў цябе досыць часу знайсці такога. Напрыклад, не, падумаў ён, яшчэ рана згадваць пра Герміёніса, але хто ведае, калі ён абыдзецца з ёй больш рашуча, пакіне пустыя ветлівасці. Няўжо гэта магчыма? Задуменна прамовіла Гледыя і ўзняла на Бейлі павільгатнелыя шэра-блакітныя вочы. Элайдж, ты памятаеш хоць нешта пра мінулую ноч? Мушу прызнацца, сумна сказаў Бейлі, што многае быццам у тумане. Калі б ты памятаў, дык не захацеў бы расстацца са мной. Я і цяпер не хачу з табой раставацца, Гледыя, але нічога не магу зрабіць. А пасля ты выглядаў такім спакойна шчаслівым, такім безмятежным. Я паклала галаву табе на плячо і слухала, як б'ецца тваё сэрца. Спачатку часта, а потым усё павольней, пакуль ты раптам не падхапіўся і не сеў на ложку. Ты памятаеш? Бейлі здрыгануўся і, крыху адкінуўшыся, разгублена паглядзеў ёю ў вочы. Не, гэтага я не памятаю. Пра што ты? Што я зрабіў? Але ж я сказала, ты раптам сеў на ложку. Так. Але яшчэ што? Яго сэрца часта білася. Напэўна, так жа часта, як уначы, калі Гледыя прылегла да яго на плячо. 3 разы ён быццам бы ўстанаўліваў праўду. Але ў 2 першых выпадках ён быў адзін, а мінулай ноччу, калі гэта здарылася 3 раз, з ім была Гледыя. Светка. Больш нічога, Элайдж. Я спытала, што з табой, Элайдж, але ты быццам не пачуў, а толькі паўтарыў 2 разы. Ведаю. Ты гаварыў няясна, і вочы ў цябе нічога не бачылі. Я нават крыху спалохалася. Я сказаў толькі гэта і Асафат. Гледыя, няўжо я нічога не дадаў? Больш я нічога не памятаю, Гледыя ссунула бровы. Ты адразу зноў лёг, а я сказала, не бойся, Элайдж, не бойся, ты ў бяспецы. Я цябе пагладзіла, і ты зноў заснуў і захроп. Я ніколі не чула, як храпуць, але было вельмі падобна на апісанне. Яна крыху усміхнулася. Паслухай, Гледыя, настойліва сказаў Бейлі. Ты кажаш, я прамармытаў, ведаю, але я не растлумачыў, што менавіта я ведаю. Яна зноў ссунула бровы. Не памятаю, пачакай. Ты, праўда, дадаў зусім ціха, ён паспеў раней. Я гэта сказаў? Так. Я вырашыла, што ты гаворыш пра Жыскара, што ён паспеў раней за тых робатаў, што ты зноў спалохаўся, ці не выкрадуць цябе, што ты ўспомніў, як чакаў у лесе падчас навальніцы. Так. Таму я і глазіла цябе, паўтараючы, не бойся, Элайдж, ты ў бяспецы, пакуль ты не заснуў. Ён паспеў раней, цяпер не забуду. Гледыя, дзякуй табе за мінулую ноч і дзякуй за гэтую нашу размову. Але што важнага ў тым, што Жыскар паспеў знайсці цябе першым? Так і было. І ты гэта ведаеш. Не, Гледыя, тут нешта іншае, нешта, пра што я ўспамінаю толькі калі маё свядомасць адключаецца. Дык у чым сэнс? Дакладна не ведаю, але раз я гэта сказаў, нейкі сэнс тут ёсць, і ў мяне застаецца гадзіна, каб паспець разабрацца. Ён устаў. Мне пара.
Ён ступіў да дзвярэй, але Гледыя кінулася да яго і моцна яго абняла. «Пачакай, Элайдж!» Бейлі павагаўся, потым нахіліўся і пацалаваў яе. На доўгае імгненне яны застылі, абняўшыся. «Але я цябе яшчэ ўбачу, Элайдж?» «Не ведаю», – тужліва адказаў Бейлі. «Спадзяюся, што так». І ён пайшоў на пошукі Даніла з Жыскарам, каб як след падрыхтавацца да будучай сустрэчы. Бейлі крочыў праз луг да дома Фастолфа. Яму было ўсё гэтак жа сумна. Робаты ішлі справа і злева ад яго. Даніл здаваўся спакойным, але Жыскар, падпарадкоўваючыся дадзеным яму інструкцыям, усё гэтак жа пільна аглядаў наваколле. Бейлі спытаў: «Як завуць старшыню заканадаўчага сходу, Даніл?» «Не ведаю, партнёр Элайдж. У тых выпадках, калі пра яго гаварылі ў маёй прысутнасці, яго называлі проста старшыня. Пры звароце да яго кажуць спадар-старшыня. Яго завуць Руцілен Хордер, сэр, але афіцыйна яго імя нідзе не згадваецца. Ужываецца толькі тытул. Гэта падкрэслівае пераемнасць урада. Людзі займаюць гэтую пасаду на пэўны тэрмін, а старшыня існуе заўсёды». «Але дадзены старшыня, колькі яму гадоў?» «Ён ужо не малады, сэр. Яму 331 год», – адказаў Жыскар з тыповай маланкавасцю. «Здароўе ў яго добрае. Наколькі мне вядома, сэр. Якія-небудзь асаблівасці характару, пра якія мне карысна было б даведацца загадзя?» Да гэтага пытання Жыскар відавочна не быў гатовы. Ён сказаў пасля паўзы: «Цяжка адказаць, сэр. Ён займае сваю пасаду другі тэрмін і лічыцца кампетэнтным старшынёй, шмат працуе і дасягае вынікаў. Ён запальчывы, цярплівы, не цярпіць перачанняў, уважлівы. Пра падобнае вы павінны самі меркаваць, сэр». «Партнёр Элайдж», – умяшаўся Даніл, – «старшыня вышэй за асабістыя прыхільнасці. Ён справядлівы і бесстаронні па вызначэнні». «У гэтым я ўпэўнены», – прабурчаў Бейлі. «Але вызначэнне – гэта абстракцыя, як і тытул старшыня, а індывідуальныя старшыні з імёнамі – гэта канкрэтныя людзі, як мяркуецца з уласнымі асаблівасцямі». Ён паківаў галавой. Вось і ў яго з'явілася асаблівасць. 3 разы ён нешта ўсведамляў і тройчы забываў, а цяпер яму вядомы ўласныя словы наконт гэтага толку ніякага. Ён паспеў раней. Хто паспеў раней? Калі? Адказу Бейлі не знаходзіў. Бейлі ўбачыў, што Фастолф чакае яго ў дзвярах, а ззаду таптаўся робат, нібы засмучаны тым, што не можа сустрэць госця, хоць гэта яго функцыя. Спрадвечная людская манера – прыпісваць робатам чалавечыя памкненні і рэакцыі. На самай справе ён не таптаўся, не адчуваў засмучэння ці якіх-небудзь іншых пачуццяў, а толькі лёгкія ваганні пазітронных патэнцыялаў з-за таго, што ён быў запраграмаваны прымаць і аглядаць наведнікаў, але не мог выканаць свайго прызначэння, не адпіхнуўшы Фастолфа, а зрабіць гэтага ён таксама не мог, бо не было дастаткова важкай прычыны. І таму ён зноў і зноў рабіў крок уперад і адступаў, ад чаго ствараўся ўражанне, быццам ён пакутуе. Бейлі злавіў сябе на тым, што рассеяна ўтаропіўся на робата і з цяжкасцю прымусіў сябе перавесці вочы на Фастолфа. Ну, чаму ён увесь час думае пра робатаў? «Рады зноў з вамі бачыцца, доктар Фастолф», – сказаў ён і працягнуў руку. Пасля таго, што адбылося паміж імі Гледыяй, лёгка было забыць, што касміты пазбягаюць фізічнага дотыку з зямлянамі. Фастолф замяўся, потым выхаванасць узяла верх над разважлівасцю, ён узяў працягнутую руку, на імгненне затрымаў у сваёй і адразу ж адпусціў. «Я яшчэ больш рады, што бачу вас, містер Бейлі», – сказаў ён. «Тое, што вам давялося перанесці ўчора ўвечары, вельмі мяне занепакоіла. Навальніца была не надта моцнай, але не магла не ашаламіць зямляніна». «Дык вы ведаеце, што адбылося?» «Даніл і Жыскар увялі мяне ў курс. Мне было б лягчэй, каб яны з'явіліся адразу ж сюды, каб потым даставіць сюды і вас, але іх рашэнне абапіралася на тое, што дом Гледыі знаходзіўся бліжэй да месца паломкі машыны, а ваш загад быў абсалютна катэгарычным, і бяспеку Даніла вы паставілі вышэй за сваю. Яны правільна вас зразумелі. Так, я прымусіў іх пакінуць мяне там». Але ці было гэта разумна? Фастолф ужо правёў яго ў гасцёўню і паказаў на крэсла. Бейлі сеў. Гэтага патрабавалі акалічнасці. За намі гналіся.
Жыскар паведаміў пра гэта. І яшчэ ён паведаміў. «Доктар Фастолф», – перабіў Бейлі. «Прабачце, але часу застаецца мала, а я мушу задаць вам некалькі пытанняў». «Прашу вас», – тут жа сказаў Фастолф са звычайнай сваёй ветлівасцю. «Мяне запэўнівалі, што сваей даследаванні функцый мозгу вы ставіце вышэй за ўсё, што вы...» «Дазвольце, я дагавару, містер Бейлі. Я не дазволю нічому стаць на маім шляху, я абсалютна бязлітасны, не прызнаю ніякіх этычных ці маральных абавязкаў, не спынюся ні перад чым, апраўдаю што заўгодна, калі гэта трэба для маіх даследаванняў». «Так, менавіта». «Хто вам гэта сказаў, містер Бейлі?» – спытаў Фастолф. «А гэта мае значэнне?» «Магчыма, што і не. Да таго ж здагадацца няцяжка. Мая дачка Васілія, я гэта цвёрда ведаю». «Магчыма», – адказаў Бейлі. «Але я хацеў бы ведаць, ці слушная такая ацэнка вашага характару». «Вы чакаеце ад мяне сумленнага адказу пра мой характар?» – сумна сказаў Фастолф. «У нечым гэтыя абвінавачанні адпавядаюць праўдзе. Я сапраўды надаю сваёй працы велізарную важнасць і сапраўды адчуваю патрэбу прыносіць ёй у ахвяру ўсё і ўсіх. Я знехтаваў бы агульнапрынятымі паняццямі маралі і этыкі, калі б мог, але не магу. І ў прыватнасці, калі мяне абвінавацілі ў забойстве Джандера дзеля маіх даследаванняў чалавечага мозгу, я катэгарычна гэта адмаўляю. Я не забіваў Джандера. Вы прапанавалі, каб я падвергся псіхічнаму зандаванню, каб выняць з майго мозгу інфармацыю, якая сцэрлася з маёй памяці. А вы не падумалі пра тое, што псіхічнае зандаванне магло б прадэманстраваць вашу невінаватасць, калі б вы на яго згадзіліся». Фастолф задумліва кіўнуў. «Мяркую, Васілія настойвала, што маё нежаданне падвергнуцца яму даказвае маю віну. Зусім не. Псіхічнае зандаванне спалучана з рызыкай і выклікае ў мяне такія ж асцярогі, як і ў вас. Аднак спыніла мяне іншае. Больш за ўсё зандаванне задаволіла б маіх праціўнікаў. Яно не настолькі тонкае, каб паслужыць неабвержным доказам, і яны пастараліся паставіць пад сумнеў любыя сведчанні маёй невінаватасці. Але з дапамогай зандавання яны б атрымалі звесткі пра тэорыю і метады стварэння чалавекападобных робатаў. Вось што ім патрэбна. Такой магчымасці я ім не дам». «Выдатна», – сказаў Бейлі. «Дзякую вам, доктар Фастолф. Не варта падзякі. А цяпер, калі дазволіцца, я вярнуся да таго, што даведаўся ад Жыскара. Паводле яго слоў, да вас, пакуль вы заставаліся ў машыне адзін, падыходзілі невядомыя робаты. Ва ўсякім разе, вы даволі бязладна казалі пра гэта, калі вас знайшлі непрытомным пад дажджом. Невядомыя робаты сапраўды падыходзілі да мяне, доктар Фастолф», – адказаў Бейлі. «Мне ўдалося спыніць іх і адаслаць назад. Але разважлівасць патрабавала пакінуць машыну і схавацца, перш чым яны вярнуцца. Магчыма, я прыняў такое рашэнне таму, што думкі ў мяне блыталіся. Так сцвярджае Жыскар. Жыскар успрымае сусвет спрошчана». Фастолф усміхнуўся. «А ў вас ёсць меркаванні наконт таго, чые гэта былі робаты?» Бейлі заёрзаў у крэсле, быццам не знаходзячы зручнай паставы. «Старшыня ўжо прыбыў?» – адказаў ён пытаннем на пытанне. «Не, але ён будзе тут з хвіліны на хвіліну. Як і Амадыра, кіраўнік інстытута, з якім вы, як я даведаўся ад робатаў, мелі ўчора сустрэчу. Я не ўпэўнены, што гэта было разумна. Вы яго разлавалі». Я мусіў пагаварыць з ім, доктар Фастолф. І ён трымаўся вельмі ветліва. За Амадырам гэта нічога не значыць. Спасылаючыся на тое, што ён называе вашай паклёпніцкай хлуснёй і нясцерпным ачарненнем прафесійных рэпутацый, ён вымусіў старшыню прыняць меры. Якім чынам? Задача старшыні – уладкоўваць сустрэчу тых, хто спрачаецца дзеля дасягнення кампрамісу. Раз Амадыра пажадаў сустрэцца са мной, старшыня ў сілу свайго становішча не мог адкласці яе, а тым больш забараніць. Ён абавязаны правесці гэтую сустрэчу, і калі Амадыра сабраў дастаткова доказаў супраць вас, а сабраць доказы супраць земляніна нічога не варта, расследаванню будзе пакладзены канец. Магчыма, доктар Фастолф, вам не варта было звяртацца па дапамогу да земляніна, улічваючы, наколькі мы ўразлівыя. Магчыма, што і так, містер Бейлі, але нічога іншага я проста не здолеў прыдумаць. І цяпер не магу.
Так што даю вам права пераканаць старшыню ў нашай рацыі, калі здолееце. І ўся адказнасць ляжыць на мне? Панура спытаў Бейлі. На вас і толькі на вас, мякка адказаў Фастолф. Мы будзем толькі ў 4. Дакладней, паправіў Фастолф. У 3. Старшыня Амадыра і я. 2 апаненты і арбітр, я, так бы мовіць. Вы ж, містер Бейлі, будзеце ўсяго толькі умоўна дапушчаны. Старшыня можа адаслаць вас, калі яму заманецца, так што, спадзяюся, вы будзеце з ім асцярожныя. Пастараюся, доктар Фастолф. Напрыклад, містер Бейлі, не працягвайце яму рукі. Прабачце маю прамалінейнасць. Бейлі скалануўся заднім лікам, адчуваючы збянтэжанасць за сваю бестактоўнасць. Не працягну, буркнуў ён. І будзьце надзвычай ветлівыя. Не кідайцеся гнеўнымі абвінавачаннямі, пазбягайце нічым не падмацаваных абвінавачанняў. Іншымі словамі, я не павінен дамагацца, каб хтосьці незнарок выдаў сябе, напрыклад, Амадыра. Вось менавіта. Гэта будзе расцэнена як паклёп, і вы даб'ецеся адваротнага эфекту. А таму будзьце ветлівыя. Калі ветлівасць прыкрые напад, то няхай. І пастарайцеся нічога не казаць. Пакуль да вас не звернуцца. Калі ласка, доктар Фастолф, сказаў Бейлі, растлумачце, чаму цяпер вы не скупіцеся на парады, а раней не паклапаціліся папярэдзіць мяне пра небяспеку абвінавачання ў паклёпе. Я сапраўды вінаваты, адказаў Фастолф. Але гэта настолькі само сабой зразумела, што мне неяк у галаву не прыйшло, што патрэбныя асаблівыя тлумачэнні. Так я так і падумаў, прабурчаў Бейлі. Фастолф раптам страпянуўся. Я чую шум машыны, і нехта з робатаў ідзе да дзвярэй. Гэта старшыня з Амадырам. Разам? Спытаў Бейлі. Несумненна. Бачыце, Амадыра прапанаваў сустрэцца ў мяне, такім чынам даўшы мне некаторую перавагу. А таму атрымаў магчымасць пад выглядам ветлівасці заехаць па старшыню і прывесці яго сюды, бо гэта толькі натуральна, раз яны абодва павінны быць тут. Але гэта забяспечыла яму некалькі хвілін прыватнай размовы са старшынёй для абароны свайго пункту гледжання. Але гэта не надта сумленна, заўважыў Бейлі. Вы не маглі яму перашкодзіць. Але я не хацеў. Амадыра ідзе на свядомы рызык, бо ён можа разлаваць старшыню. А старшыня вельмі раздражняльны ад прыроды. Не больш за любога іншага старшыню, які знаходзіцца на сваёй пасадзе ўжо 5-е дзесяцігоддзе. Аднак неабходнасць строга вытрымліваць усе патрабаванні пратакола, плюс неабходнасць захоўваць поўную бесстароннасць і ўладу арбітра вельмі спрыяюць развіццю раздражняльнасці. Амадыра ж не заўсёды разумны. Яго дабрадушная усмешка, беласнежныя зубы і надмер абыходлівасці могуць дзейнічаць вельмі раздражняльна, калі той, каму ён іх адрасуе, з якой-небудзь прычыны знаходзіцца не ў надта сонечным настроі. Аднак я мушу ісці іх сустракаць, містер Бейлі, і пусціць у ход не такое, спадзяюся, агрэсіўнае абаянне. Прашу, застаньцеся тут і не ўставайце з крэсла. Бейлі заставалася толькі чакаць. Чамусьці ён раптам падумаў, што прабыў на аўроры крыху менш за 50 стандартных гадзін. Раздзел 18 зноў старшыня. Старшыня быў невысокі, проста на здзіўленне. Амадыра ўзвышаўся над ім сантыметраў на 30. Аднак прычына хавалася ў кароценькіх нагах. Калі яны селі, старшыня адразу амаль зраўняўся ростам з астатнімі, а масіўныя плечы і грудзі надавалі яму асаблівую прадстаўнасць. Галава ў яго таксама была буйная, але ўзрост ужо пазначыў яго твар маршчынамі, прычым не тымі, якія пакідае вясёлы смех. Узнікала ўражанне, што яны прарэзалі яго лоб і шчокі з-за цяжкага цяжару ўлады. Валасы ў яго былі зусім белыя, рэдкія, а на макаўцы ружавела лысіна. Гаварыў ён, як і належала асобе яго становішча, уладным басам. Мабыць, ад узросту гэты бас загрубеў, але для старшыні, вырашыў Бейлі, гэта было хутчэй плюсам, чым мінусам. Фастолф выканаў усю цырымонію прывітанняў, абмяняўся ўступнымі пустаслоўнымі фразамі, прапанаваў падсілкавацца з дарогі. Бейлі пры гэтым цалкам ігнараваўся. Толькі калі з прэліміналіямі было скончана і ўсе селі, Бейлі крыху ў баку ад астатніх, Фастолф нарэшце афіцыйна яго прадставіў. «Спадар старшыня»,
прамовіў Бэйлі, не працягнуўшы рукі, але пакланіўшыся, а затым з нядбайным кіўком дадаў: «З доктарам Амадырам, натуральна, я знаёмы». Лёгкая пагарда ў голасе Бэйлі не пагасіла ўсмешку Амадыры. Старшыня, ніяк не адказаўшы на прывітанне Бэйлі, паклаў далоні на калені, растапырыў пальцы і сказаў: «Дык пачнём і пастараемся, каб гэта заняло як мага менш часу і было як мага больш прадуктыўна». «З самага пачатку», – працягваў ён, – «мне хацелася б падкрэсліць, што я не хачу спыняцца на правіннасцях або меркаваных правіннасцях зямляніна, а перайду адразу да сутнасці справы. Прычым, разбіраючы гэту сутнасць, мы пакінем у баку празмерна размуты пытанне пра робата. Парушэнне функцый робата – гэта повад для іска ў грамадзянскім судзе аб замаху на права ўласнасці, і пакараннем можа быць штраф, і толькі. Больш за тое, калі нават будзе ўстаноўлена, што робата Джандера панела з ладу вывеў доктар Фастолф, дык жа ён дапамагаў у распрацоўцы гэтага робата, кіраваў яго канструяваннем і валодаў ім у момант, калі робат перастаў функцыянаваць. Такім чынам, рашэнне будзе на яго карысць, паколькі чалавек мае права распараджацца сваёй уласнасцю, як лічыць патрэбным. Спрэчнае ж пытанне тычыцца даследавання і засялення галактыкі. Ці будзе займацца гэтым адна Аўрора? Ці Аўрора ў супрацоўніцтве з іншымі касмасветамі, ці мы прадаставім гэта Зямлі? Доктар Амадыра і глабалісты лічаць, што гэты цяжар павінна несці адна Аўрора. Доктар Фастолф аддаў бы перавагу пакінуць яго Зямлі. Старшыня зрабіў паўзу. Калі мы здолеем зняць гэта пытанне, то справу пра робата можна будзе пакінуць на разгляд грамадзянскага суда, а разбору паводзін зямляніна ўвогуле не спатрэбіцца. Мы проста адашлём яго назад. А таму я пачну з пытання, ці гатовы доктар Амадыра пагадзіцца з пазіцыяй доктара Фастолфа дзеля дасягнення адзінства? Або ці не гатовы доктар Фастолф пагадзіцца з пазіцыяй доктара Амадыры дзеля таго ж? Старшыня выжыдальна змоўк. «Мне вельмі шкада, спадар старшыня», – сказаў Амадыра. «Але я вымушаны настойваць на тым, каб зямляне абмежаваліся ўласнай планетай, а галактыку засялялі толькі аўрарыянцы. Аднак я гатовы пайсці на кампраміс і пагадзіцца, каб іншыя касмасветы прынялі пэўны ўдзел у засяленні галактыкі, калі такая саступка прадухіліць звадкі паміж намі». «Так», – сказаў старшыня. «Доктар Фастолф, ці згодны вы паступіцца сваёй пазіцыяй з улікам гэтай прапановы?» Кампраміс, прапанаваны доктарам Амадырам, спадар старшыня нічога па сутнасці не змяняе. Я гатовы прапанаваць больш значны кампраміс, чаму б не адкрыць галактыку для даследаванняў як іншым касмітам, так і землянам. Галактыка вялікая, і месца ў ёй хопіць для ўсіх. На такую умову я згаджуся ахвотна. «О, безумоўна», – паспешліва загаварыў Амадыра. «Бо гэта ніякі не кампраміс. Насельніцтва Зямлі колькасцю звыш 8 мільярдаў удвая пераўзыходзіць насельніцтва ўсіх касмасветаў, узятае разам. Людзі Зямлі жывуць нядоўга і прыстасаваліся хутка папаўняць свае страты. У іх адсутнічае павага да індывідуальнага жыцця. Яны абляпяць новыя светы, размнажаючы з хуткасцю насякомых, і завалодаюць галактыкай, калі мы толькі прыступім да яе даследавання. Прапанаваць Зямлі быццам роўную магчымасць асваення галактыкі, значыць падараваць яе ім, дык якая ж тут роўнасць? Зямляне павінны абмежавацца зямлёй. «Што скажаце на гэта вы, доктар Фастолф?» – запытаўся старшыня. Фастолф уздыхнуў. «Мой пункт гляджання вядомы, і, мяркую, мне не трэба зноў яго выкладаць. Доктар Амадыра плануе выкарыстаць чалавекападобных робатаў для асваення планет, на якія затым перасяляцца аўрарыянцы-люзі. Але ў яго чалавекападобных робатаў пакуль няма. Ён не здольны стварыць іх, але і будзь яны ў яго, гэты праект асуджаны на няўдачу. І кампраміс магчымы, толькі калі доктар Амадыра пагодзіцца ў прынцыпе, што зямляне ўсё-такі будуць удзельнічаць у засяленні новых светаў. «У такім выпадку кампраміс немагчымы», – сказаў Амадыра. Старшыня незадаволена паморшчыўся. «Баюся, аднаму з вас давядзецца саступіць. Я не дапушчу, каб Аўрору раздзірала бура эмацыйных супярэчнасцей па такім важным пытанні.
Ён паглядзеў на Амадыру падкрэслена без усялякага выразу. Вы маеце намер выкарыстаць вывядзенне робата Джандера з ладу як аргумент супраць погляду доктара Фастолфа. Ці не так? Так, маю намер, пацвердзіў Амадыра. Довад чыста эмацыйны. Вы збіраецеся сцвярджаць, што Фастолф спрабуе падарваць ваш план, фальшыва ўнушаючы быццам чалавекападобныя робаты менш эфектыўныя, чым насамрэч. Менавіта гэтага ён і дамагаецца. Паклёп, ціхенька прамовіў Фастолф. Не паклёп, калі я давяду гэта, а я давяду. Хай гэты аргумент эмацыйны, але ён неабвержны. Вы ж бачыце гэта, спадар старшыня, ці не так? Перамога, вядома, застанецца за маімі поглядамі, але не без прыкрых ускладненняў. Мне здаецца, вам варта пераканаць доктара Фастолфа змірыцца з непазбежнай паразай і пазбавіць Аўрору ад трагічнай працэдуры, якая аслабіць наша становішча сярод касмамірскіх светаў і падарве нашую веру ў сябе. Як вы можаце давесці, што доктар Фастолф вывеў гэтага робата са строю? Ён сам прызнае, што ён адзіны чалавек, які мог бы гэта зрабіць. Як вам вядома? Сказаў старшыня. Але я хацеў, каб вы пацвердзілі гэта мне, не сваім паслядоўнікам і не сродкам масавай інфармацыі, а асабіста мне ў прыватнай размове. Як вы і зрабілі. Ён павярнуўся да Фастолфа. А што скажаце вы, доктар Фастолф? Вы сапраўды адзіны чалавек, які мог бы вывесці гэтага робата са строю, не пакінуўшы ніякіх слядоў фізічнага гвалту. Так, наколькі мне вядома, нікому іншаму гэта не ўдалося б. Не думаю, што доктар Амадыра настолькі моцны ў робатапсіхалогіі, і не перастаю здзіўляцца, што, заснаваўшы інстытут робатапсіхалогіі, ён з такой гатоўнасцю ва ўсеагульнае веданне абвяшчае пра ўласную некампетэнтнасць, нават маючы за спінай усіх сваіх супрацоўнікаў. Ён насмешліва усміхнуўся Амадыру. Старшыня ўздыхнуў. Доктар Фастолф, абыдземся без рыторыкі, без сарказмаў і тонкіх шпілек. Што вы можаце сказаць у сваё апраўданне? Толькі адно. Ніякай шкоды Джандеру я не прычыняў. І не сцвярджаю, што гэта зрабіў нехта яшчэ. Гульня выпадку, прынцып нявызначанасці праявіў сябе ў канкрэтных пазітронных сувязях. Рэдка, але бывае. Хай доктар Амадыра прызнае, што гэта была выпадковасць, што нікога не будуць абвінавачваць бездоказна, і тады мы зможам абмеркаваць прапанаваныя варыянты пагаднення, зыходзячы толькі з іх важкасці. Не, сказаў Амадыра. Верагоднасць выпадковай гібелі робата занадта малая, прыкметна меншая, чым верагоднасць таго, што яе выклікаў доктар Фастолф. Настолькі меншая, што зняць віну з доктара Фастолфа было безадказна. Я не адступлю, і перамога застанецца за мной. Спадар старшыня, вы ведаеце, што перамога будзе маёй, і мне здаецца, што адзіным разумным крокам будзе прымусіць доктара Фастолфа змірыцца з паразай у імя ўсепланетнага адзінства. А гэта, хутка перабіў Фастолф, наўпрост звязана з расследаваннем, якое па маёй просьбе вядзе містер Бейлі з зямлі. Крок, супраць якога я пярэчыў з самага пачатку, гэтак жа хутка сказаў Амадыра. Гэты зямлянін, магчыма, умелы следчы, але ён не ведае Аўроры і нічога не зможа тут зрабіць. Калі, вядома, не лічыць усялякіх паклёпніцкіх выдумак, за якіх Аўрора можа быць выстаўлена перад касмамірскімі светамі ў нявартым і смешным выглядзе. Ужо ў дзясятку важных гіперхвалевых праграм дзясятка касмамірскіх светаў сустракаліся сатырычныя нататкі на гэтую тэму. Запісы былі адпраўленыя ў вашу канцылярыю. І былі даведзеныя да майго ведама, сказаў старшыня. На Аўроры многія абураныя, гнуў сваё Амадыра. Дазволіць гэтаму расследаванню працягвацца было б у маіх эгаістычных інтарэсах. Яно пазбаўляе Фастолфа падтрымкі грамадскай думкі і галасоў у заканадаўчым сходзе. І чым даўжэй яно працягнецца, тым пэўнейшая будзе мая перамога, але яно кампраметуе Аўрору, і я не хачу атрымліваць выгаду з таго, што наносіць шкоду маёй планеце. З усёй павагай, спадар старшыня, я рэкамендую пакласці расследаванню канец і цяпер жа пераканаць доктара Фастолфа добраахвотна пагадзіцца з тым, з чым ён волей-няволей будзе вымушаны змірыцца, заплаціўшы куды больш высокую цану. Не адмаўляю, сказаў старшыня,
што, магчыма, згода на гэтае расследаванне была дадзеная доктару Фастолфу некалькі неабдумана. Але, паўтараю, магчыма. Прызнаюся, я аддаў бы перавагу спыніць яго. Тым не менш, зямлянін, прысутнасці Бэйлі ён усё яшчэ нібы не заўважаў, правёў тут некаторы час. Ён замоўк, як быццам чакаючы ад Фастолфа пацвярджэння, і той паспяшаўся сказаць: «Сёння 3-й дзень, як ён займаецца расследаваннем». «У такім разе, — абвясціў старшыня, — мне здаецца, будзе толькі справядліва, каб перш чым забараніць расследаванне, я высветліў, ці не ўстанавіў ён ужо што-небудзь». Старшыня зноў замоўк, і Фастолф, зірнуўшы на Бэйлі, ледзь прыкметна кіўнуў. «Спадар старшыня, — сказаў Бэйлі ціхенька, — мне не хацелася б гаварыць без запрашэння. Мне зададзена пытанне». Старшыня нахмурыўся і, не гледзячы на Бэйлі, прамовіў: «Я прашу містера Бэйлі з зямлі паведаміць нам, ці ўдалося яму нешта высветліць». Бэйлі глыбока ўздыхнуў. «Спадар старшыня, — пачаў ён, — учора ў дзень я задаваў пытанні доктару Амадыру, які ўсяляк ішоў мне насустрач і шмат у чым мне дапамог. Калі я і мае суправаджаючыя». «Вашы суправаджаючыя?» — перапытаў старшыня. «Мяне суправаджалі 2 робаты ўвесь час, пакуль я вёў расследаванне, спадар старшыня», — адказаў Бэйлі. «Робаты, якія належаць доктару Фастолфу», — умяшаўся Амадыра. «Я пытаюся пра гэта для запісу». «Так, для запісу», — сказаў Бэйлі. «Чалавекападобны робат Даніла Ліва і Жыскар Ревентлаў, робат больш старой мадэлі». «Дзякую вам», — сказаў старшыня. «Працягвайце». «Калі мы пакінулі тэрыторыю інстытута, высветлілася, што наша машына пашкоджаная». «Пашкоджаная», — з неўразуменнем паўтарыў старшыня. «Кім?» «Мы не ведаем, але адбылося гэта на тэрыторыі інстытута. Мы прыбылі туды па запрашэнні, так што персанал інстытута ведаў пра наша прыбыццё. І малаверагодна, каб хто-небудзь яшчэ мог апынуцца там без запрашэння і без ведама персаналу. Калі б гэта было магчыма ўявіць, давялося б меркаваць, што пашкодзіць машыну мог хтосьці са служачых або супрацоўнікаў інстытута, што, зразумела, немагчыма без прамога ўказання доктара Амадыры, а гэта настолькі ж неверагодна». «Вы штосьці шмат думаеце пра неверагоднае», — заўважыў Амадыра. «Ці абследаваў машыну кваліфікаваны механік, і ці было гэта сапраўды следствам чыіхсьці козняў, ці проста паломка?» «Агляд не праводзіўся, сэр», — адказаў Бэйлі. «Але Жыскар, запраграмаваны кіраваць машынай і які добра ведае гэтую, сцвярджае, што ее пашкодзілі. А ён робат доктара Фастолфа, запраграмаваны ім і які штодня атрымлівае ад яго распараджэнні», — сказаў Амадыра. «Вы намякаеце?» — пачаў Фастолф. «Я ні на што не намякаю». Амадыра прымірэнча падняў далонь. «Я проста канстатую для запісу». Старшыня зрабіў няпэўны жэст. «Можа быць, містер Бэйлі з зямлі працягне?» «Калі машына зламалася, — паведаміў Бэйлі, — да яе з'явіліся іншыя». «Іншыя?» — перапытаў старшыня. «Іншыя робаты. Калі яны з'явіліся, маіх робатаў там ужо не было». «Хвілінку», — перабіў Амадыра. «Якім быў ваш стан у той момант, містер Бэйлі?» «Я адчуваў сябе не вельмі добра». «Не вельмі добра? Вы зямлянін і прыстасаваны жыць толькі ў штучным асяроддзі вашых гарадоў. Пад адкрытым небам вы адчуваеце сябе кепска. Ці не так, містер Бэйлі?» — спытаў Амадыра. «Так, сэр. А ўчора вечарам разразілася моцная навальніца, як мяркую вядома старшыні. Ці не дакладней будзе сказаць, што вы адчувалі сябе вельмі кепска? Амаль трацілі прытомнасць, калі не горш?» «Так, мне было кепска», — з неахвотай прызнаў Бэйлі. «У такім разе, — рэзка сказаў старшыня, — як вашы робаты маглі пакінуць вас? Раз вы адчувалі сябе кепска, яны павінны былі застацца з вамі». «Я загадаў ім сысці, спадар старшыня». «Чаму?» «Я меркаваў, што так будзе лепш», — адказаў Бэйлі. «І растлумачу, чаму, калі вы дазволіце мне працягнуць». «Працягвайце». За намі сапраўды гналіся. Робаты, якія нас пераследавалі, з'явіліся ля машыны неўзабаве пасля таго, як я адаслаў сваіх. Пераследнікі адразу спыталі, дзе мае робаты, і толькі пачуўшы, што я адаслаў іх назад у інстытут, пацікавіліся, ці не кепска я сябе адчуваю. Я адказаў, што не, і яны адразу кінулі мяне і адправіліся на пошукі маіх робатаў. На пошукі Даніла і Жыскара.
удакладніў старшыня. Так, спадар старшыня, мне было ясна, што гэтыя робаты выконвалі найстражэйшы загад знайсці іх. Чаму вам гэта было ясна? Хоць яны не маглі не бачыць, што мне кепска, гэтыя робаты спачатку спыталі мяне пра Даніла з Жыскарам, а потым ужо пра тое, як я сябе адчуваю. Затым яны кінулі мяне ў такім стане і працягнулі свае пошукі. Такім чынам, яны атрымалі найстражэйшы загад адшукаць маіх робатаў, іначай не пакінулі б чалавека, якому відавочна было кепска. Толькі я прадугледзеў гэтую пагоню за маімі робатамі, чаму і адаслаў іх. Мне ўяўлялася абсалютна неабходным зберагчы іх ад пабочных рук. «Спадар старшыня», — умяшаўся Амадыра, «дазвольце мне задаць містеру Бейлі некалькі пытанняў з гэтай нагоды, каб даказаць, наколькі беспадстаўныя яго сцвярджэнні». «Дазваляю. Містер Бейлі», — пачаў Амадыра, «калі вашы робаты сышлі, вы засталіся ў адзіноце, ці не так?» «Так, сэр. Такім чынам вы не вялі запісаў таго, што адбывалася. Не маглі іх весці? У вас не было запісвальнай прылады?» «Не на ўсе 3 пытанні, сэр». «І вы адчувалі сябе кепска?» «Так, сэр». «Змрочны стан? Вам было так кепска, што вы нічога толкам не запомнілі?» «Зусім не, сэр. Я ўсё памятаю выразна. Натуральна, вам так здаецца, але не выключана, што вы трызнілі, што ў вас былі галюцынацыі, а таму несумненна, што словы робатаў ды і сама іх з'ява ніякага даверу не заслугоўваюць». «Згодны», — задумліва прамовіў старшыня. «Містер Бейлі з зямлі, дапусцім, што вы сапраўды памятаеце або сцвярджаеце, быццам памятаеце, усё гэта, дык як вы тлумачыце тое, пра што казалі. Я не адважваюся, спадар старшыня, выказаць уголас сваей думкі з гэтай нагоды, баючыся, што іх могуць прыняць за паклёп на найдастойнейшага доктара Амадыру. Паколькі вы кажаце на маю просьбу і паколькі ўсё сказанае вамі не выйдзе з гэтых сцэн», старшыня паглядзеў на пустыя нішы, «пытання пра паклёп не паўстае. Вядома, калі я не прыйду да высновы, што вы ліхаслоіце». «У такім выпадку, спадар старшыня», — пачаў Бейлі, «я не выключаю, што доктар Амадыра наўмысна затрымліваў мяне ў сваім кабінеце, падрабязна абмяркоўваючы са мной усялякія пытанні, гэткім чынам выгадваючы час дастатковы, каб пашкодзіць маю машыну, і працягваў мяне затрымліваць да пачатку навальніцы з разлікам, што мне ў дарозе стане блага. Ён некалькі разоў паўтараў, што вывучаў умовы жыцця на зямлі, а таму уяўляў, якое ўздзеянне зробіць на мяне навальніца. Мне здаецца, ён задумаў паслаць за намі робатаў, каб яны забралі нас са спыніўшайся машыны і даставілі назад у інстытут, нібыта, каб дапамагчы мне, а насамрэч дзеля таго, каб робаты доктара Фастолфа апынуліся ў яго ўладзе. Амадыра мякка усміхнуўся. Але чым я кіраваўся, падладжваючы ўсё гэта? Вы бачыце, спадар старшыня, гэта суцэльныя меркаванні, і любы суд на Аўроры прызнаў бы іх паклёпам. У містера Бейлі з зямлі ёсць чым падмацаваць гэтыя гіпотэзы? Сурова спытаў старшыня. Логікай, спадар старшыня. Старшыня ўстаў, адразу страціўшы значную долю ўнушальнасці, бо практычна захаваў той самы рост. Я прайдуся і абдумаю тое, што ўжо пачуў, і хутка вярнуся. Ён выдаліўся ў асабістую. Фастолф нахіліўся да Бейлі, а Бейлі да яго. Амадыра амаль не ўдастой іх поглядам, нібы яго зусім не цікавіла, пра што яны могуць раіцца. Фастолф прашаптаў. «Вам ёсць што сказаць яшчэ?» «Па-мойму, ёсць», — шапнуў у адказ Бейлі. «Калі мне дадуць сказаць, але, па-мойму, старшыня настроены не вельмі прыязна». «Вось іменна. Дасюль вы толькі пагаршалі становішча. Я не здзіўлюся, калі ён, вярнуўшыся, аб'явіць разбор скончаным». Бейлі кіўнуў галавой і ўтаропіўся на свае чаравікі. Бейлі ўсё яшчэ сузіраў іх. Калі старшыня вярнуўся, сеў зручней і скіраваў на зямляніна суровы і некалькі раздражнёны позірк. «Містер Бейлі з зямлі», — сказаў ён. «Я слухаю, спадар старшыня. Мне здаецца, вы злоўжываеце маім часам, але я не хачу даць нагоды для сцвярджэнняў, быццам я не выслухаў абодва бакі да канца, хоць гэта і выглядала марнай тратай часу. Ці можаце вы назваць мне прычыну, якая падштурхнула б доктара Амадыру рабіць вар'яцтвы, у якіх вы яго абвінавачваеце?»
«Спадар старшыня», – прамовіў Бейлі тонам, які межаваў з адчаем. «Прычына была, і вельмі важкая. Яна крыецца ў тым факце, што план засваення галактыкі, які належыць доктару Амадыру, пойдзе прахам, калі ён або яго інстытут не здолеюць стварыць чалавекападобных робатаў. Дагэтуль доктар Амадыра не стварыў ніводнага і не здольны яго стварыць. Спытайце ў яго, ці дасць ён згоду, каб прызначаная заканадаўчым сходам камісія ўстанавіла, ці ёсць якія-небудзь прыкметы, што там ствараюцца, або хаця б распрацуваюцца дзеючыя чалавекападобныя робаты. Калі ён заявіць, што вытворчасць такіх робатаў ужо пастаўлена на канвеер, або яны хаця б існуюць у выглядзе чарцяжоў, няхай нават у выглядзе працоўнай формулы, калі ён гатовы наглядна пацвердзіць гэты факт перад кампетэнтнай камісіяй, я больш нічога не дадам і прызнаю, што маё расследаванне не прывяло ні да якіх вынікаў. Бейлі змоўк, і ў яго перахапіла дыханне. Старшыня паглядзеў на Амадыру, з чыіх вуснаў знікла усмешка. «Не адмаўляю», – сказаў Амадыра, «што цяпер мы яшчэ не гатовыя прыступіць да вытворчасці чалавекападобных робатаў». «У такім выпадку я працягну», – сказаў Бейлі, цяжка перавёўшы дух. Зразумела, доктар Амадыра мог бы атрымаць усю неабходную яму інфармацыю ад доктара Фастолфа, які захоўвае яе ў сябе ў галаве, але доктар Фастолф адмаўляецца супрацоўнічаць з ім у гэтым праекце. «І не пагаджуся ні пры якіх умовах», – прамармытаў Фастолф. «Аднак, спадар старшыня», – працягваў Бейлі, «сакрэт стварэння чалавекападобных робатаў вядомы не толькі доктару Фастолфу». «Хіба?» – здзіўлена спытаў старшыня. «Але каму яшчэ? Вашы словы збянтэжылі і самога доктара Фастолфа, містер Бейлі». Упершыню ён не дадаў з зямлі. «Я сапраўды збянтэжаны», – сказаў Фастолф. «Я перакананы, што гэта вядома толькі мне, і не разумею, на што намякае містер Бейлі». «Думаю, містер Бейлі і сам гэтага не разумее», – заўважыў Амадыра, крывячы вусны ва ўсмешцы. Бейлі стала душна. Ён пераводзіў позірк з аднаго на другога, адчуваючы, што з іх ніхто яму не спачувае. Ён сказаў, «Але ж гэта павінна быць вядома кожнаму чалавекападобнаму робату, ці не так?» «Магчыма, не на ўзроўні свядомасці. Не так, каб даваць тлумачэнні, але інфармацыя гэтая мусіць быць схаваная ў ім, праўда?» Калі умела задаваць пытанні чалавекападобнаму робату, яго адказы і рэакцыі дадуць стройную карціну яго канструкцыі і стварэння. Урэшце, калі часу будзе дастаткова, а пытанні складзены ўмела, чалавекападобны робат выдасць інфармацыю, прыдатную для стварэння іншых чалавекападобных робатаў. Карацей кажучы, немагчыма захаваць сакрэт механізма, калі сам механізм даступны для падрабязнага вывучэння. Фастолф, здавалася, быў уражаны. «Я зразумеў, містер Бейлі, і вы маеце рацыю. Мне ніяк і ў галаву не прыходзіла. З усёй павагай, доктар Фастолф, не магу не сказаць вам, што вы, як і ўсе аўрарыянцы, валодаеце асаблівай індывідуалістычнай гордасцю. Вас настолькі задавальняла думка, што вы найлепшы робата-псіхолаг, адзіны, здольны стварыць чалавекападобнага робата, што вы перасталі заўважаць відавочнае». Старшыня дазволіў сабе ўсміхнуцца. «Тут ён вас злавіў, доктар Фастолф. Мяне ўвесь час здзіўляла настойлівасць, з якой вы сцвярджалі, што вывесці Джандера са строю не было б пад сілу нікому, апроч вас саміх, хоць такое сцвярджэнне аслабляла ваша палітычнае становішча. Але цяпер мне зразумела, што вы гатовыя ахвяраваць сваім палітычным уплывам, абы толькі не страціць сваю унікальнасць». Фастолфу гэта відавочна прыйшлося не даспадобы, а Амадыра нахмурыўся і сказаў, «Спадар старшыня, я пратэстую. Мне яшчэ не даводзілася чуць такога злоснага паклёпу. Усё гэта заснавана на трызненых фантазіях хворага чалавека. Мы не ведаем і, магчыма, ніколі не даведаемся, ці сапраўды машыну хтосьці пашкодзіў, а калі так, то хто? Не даведаемся, ці сапраўды робаты гналіся за машынай і размаўлялі з містерам Бейлі ці не. Ён проста нагрувашчвае заключэнне на заключэнне, абапіраючыся на сумніўныя здарэнні, сведкам якіх быў ён адзін, прычым у паўтрызненым стане ад страху, магчыма, з галюцынацыямі. У судзе ўсё гэта не было б прынята пад увагу ні на секунду.
Тут не суд, доктор Амадыра, сказаў старшыня, і я абавязаны выслухоўваць усё, што можа праліць святло на спрэчнае пытанне. Праліць святло – гэта блуканне ў поцемках, спадар старшыня. Але нейкім чынам складаецца пэўная карціна. Я не злавіў містера Бейлі ні на адной нелагічнасці. Калі прызнаць, што ён сапраўды перажыў усё, пра што казаў, то яго высновы здаюцца грунтоўнымі. Але вы адмаўляеце ўсё гэта, доктар Амадыра? Паломку машыны, пагоню, намер завалодаць чалавекападобным робатам? Вядома, адмаўляю. Катэгарычна, усклікнуў Амадыра. Усміхацца ён перастаў ужо даўно. Зямлянін можа прад'явіць запіс усёй нашай з ім размовы і без сумневу заявіць, быццам я знарок затрымліваў яго доўгімі разважаннямі, запрашэннем агледзець інстытут, запрашэннем павячэраць са мной. Але ж усё гэта цалкам тлумачыцца маім, як цяпер бачна, не зусім разумным жаданнем зрабіць яму ласку, быць гасцінным. Я паддаўся пэўнай сімпатыі, якую маю да зямлян, толькі і ўсяго. Я адвяргаю яго недарэчныя тлумачэнні маіх учынкаў і мяркую, што маё слова важыць больш за яго выдумкі. Мая рэпутацыя, дастатковая гарантыя і гэтыя высмактаныя з пальца пабудовы нікога не пераканаюць, быццам я той хітры інтрыган, якім малюе мяне гэты. Гэты зямлянін. Старшыня няспешна пацёр падбародак і сказаў: «Натуральна, я не маю намеру абвінавачваць вас на падставе таго, што пачуў пакуль ад зямляніна. Містер Бейлі, калі гэта ўсё, то гэтага недастаткова, хоць вашыя меркаванні і не пазбаўленыя цікавасці. Вы можаце дадаць што-небудзь доказнае? Калі не, то ўлічыце, я больш не магу марнаваць час дарэмна. Я хацеў бы спыніцца толькі яшчэ на адным, спадар старшыня. Магчыма, вы чулі пра Гледыю Дэльмар, або пра Гледыю Салярыі. Сама яна называе сябе проста Гледыяй. Так, містер Бейлі, адказаў старшыня з прыкрасю ў голасе. Я пра ёй чуў і бачыў гіперхвалевую драму, у якой вы і яна іграеце такія выдатныя ролі. Шмат месяцаў Робат Джандер знаходзіўся ў яе і пад канец стаў яе мужам. Скіраваны на Бейлі неадабральны позірк старшыні стаў абураным. Чым? Яе мужам, спадар старшыня. Фастолф прыўзняўся, але зноў сеў. Выгляд у яго быў засмучоны. Гэта супрацьзаконна, рэзка сказаў старшыня. Горш за тое, гэта дурнота. Робат не можа зачаць дзіця. Дзяцей з робатам у ёй быць не магло. А статус мужа, як і жонкі, даруецца толькі пасля выказвання жадання мець дзіця, калі на яго атрыманы дазвол. Мне здаецца, нават зямляніну гэта павінна быць вядома. Так, вядома, спадар старшыня, сказаў Бейлі. Не сумняваюся, што і Гледыя гэта ведае. Слова «муж» яна ўжывала не ў юрыдычным, а ў эмацыйным сэнсе. Яна лічыла Джандера эквівалентам мужа і ставілася да яго як да мужа. Старшыня павярнуўся да Фастолфа. Вы пра гэта ведалі, доктар Фастолф? Ён жа быў вашым робатам. Я ведаў, што яна да яго прывязалася, адказаў Фастолф з відавочнай збянтэжанасцю. Я падазраваў, што яна выкарыстоўвае яго сексуальна. Але пра гэтую супрацьзаконную фантазію я даведаўся толькі цяпер ад містера Бейлі. Гледыя ўраджэнка Салярыі, сказаў Бейлі. І слова «муж» для яе азначае не зусім тое, што для ўрарыянкі. Больш, чым відавочна, буркнуў старшыня. Але ў яе хапала здаровага сэнсу хаваць гэта ад усіх, спадар старшыня. Нікому на Аўроры яна пра гэтую фантазію, як выказаўся доктар Фастолф, не гаварыла. Мне пазаўчора яна адкрылася толькі таму, што хацела, каб я больш стараўна расследаваў справу, якая так блізка яе датычыць. Але, думаю, яна ўсё роўна прамаўчала б, каб не быў я зямлянінам, здольным зразумець яе тлумачэнне гэтага слова. «Няхай так», — сказаў старшыня. «Я гатовы прызнаць за ёй, як за салярыянкай, такую крупіцу здаровага сэнсу. Дык вы на гэтым хацелі спыніцца?» «Так, спадар старшыня. Але гэта не мае ніякага дачынення да разгляданага пытання і не можа паўплываць на ацэнку становішча. Спадар старшыня, я павінен задаць яшчэ адно пытанне. Адно адзінае. 10 слоў, сэр, і я скончу. Бейлі гаварыў з усёй даступнай яму пераканаўчасцю, бо надышоў вырашальны момант. Ну, добра, адно апошняе пытанне, згадзіўся старшыня пасля некаторых ваганняў. Так, спадар старшыня. Бейлі хацелася люта закрычаць, але ён стрымаўся.
і нават не павысіў голасу. Ад таго, што ён збіраўся сказаць, залежала ўсё. Але ён нават пальцам не паказаў, хоць увесь час падводзіў размову да гэтага фіналу. Памятаючы настаўленні Фастолфа, ён вымавіў фатальнае пытанне амаль нядбайным тонам. Дык адкуль доктар Амадыра ведаў, што Гледыя лічыла Джандера сваім мужам? Што? Сівыя махнатыя бровы старшыні папаўзлі на лоб. Адкуль вы ўзялі? Што ён пра гэта ведаў? Прамое пытанне дазволіла Бэйлі працягваць. Спытайце ў яго, спадар старшыня. І ён кіўнуў у бок Амадыры, які ўскочыў і цяпер глядзеў на Бэйлі з відавочным жахам. Бэйлі паўтарыў вельмі мякка, не жадаючы адцягнуць увагу ад Амадыры. Спытайце яго, спадар старшыня, ён не быў схваляваны. У чым справа, доктар Амадыра? Спытаў старшыня. Вы што-небудзь ведалі пра тое, што гэтая салярыянка лічыла робата сваім мужам? Амадыра нешта нязвязна прамармытаў, потым моцна сціснуў вусны. Раптоўная бледнасць на яго твары змянілася барвовай фарбай. Нарэшце ён вымавіў. Гэтае бессэнсавае абвінавачанне мяне некалькі ашаламіла, спадар старшыня. Я проста нічога не разумею. Ці магу я растлумачыць, спадар старшыня? Вельмі коратка, спытаў Бэйлі. А што, калі яму не дазволяць гаварыць? Паспрабуйце, змрочна сказаў старшыня. Калі ў вас ёсць тлумачэнне, я буду рады яго пачуць. Спадар старшыня, пачаў Бэйлі. Учора днём я гутарыў з доктарам Амадырам. Паколькі ён вырашыў затрымаць мяне, пакуль не разразіцца навальніца, то гаварыў шмат і, відаць, не вельмі сачыў за сабой. Размова закранула Гледыю, і доктар Амадыра мімаходзь назваў Джандера яе мужам. Мне цікава даведацца, адкуль яму гэта было вядома. Амадыра ўсё яшчэ стаяў, нібы абвінавачаны перад суддзёй. Ён сказаў: «Праўда, гэта ці не, разгляданае пытанне тут ні пры чым». «Можа быць», – адказаў старшыня. «Але мяне дзівіць ваша рэакцыя на гэтае пытанне. Мне здаецца, для містера Бэйлі і для вас яно мае схаваны сэнс, і я хацеў бы яго зразумець. Адкажыце, ведалі вы ці не ведалі пра гэтую неверагодную сувязь паміж Джандерам і салярыянкай?» «Адкуль мне было ведаць?» – вымавіў Амадыра перарывістым голасам. «Гэта не адказ», – сказаў старшыня, – «а ўхіленне ад адказу. Я прашу вас успомніць, а вы разважаеце. Дык гаварылі вы ці не гаварылі тое, што вам прыпісваюць?» «Перш чым доктар Амадыра адкажа», – умяшаўся Бэйлі, якому абураная ўспышка старшыні надала ўпэўненасці. «Я абавязаны нагадаць яму, што Жыскар, робат, які прысутнічаў пры нашай размове, можа ў выпадку неабходнасці паўтарыць усю нашу размову даслоўна, узнаўляючы нашы галасы і інтанацыі». Карацей кажучы, уся размова была запісана. Амадыра ўскрыкнуў з шаленствам. «Спадар старшыня, робат Жыскар быў сканструяваны і запраграмаваны доктарам Фастолфам, які абвяшчае сябе найлепшым з усіх робата-псіхолагаў, маім заўзятым праціўнікам. Ці можам мы давяраць запісам такога робата?» «Спадар старшыня», – сказаў Бэйлі, – «а ці не праслухаць вам запіс, каб зрабіць уласныя высновы?» «Мабыць», – працягнуў старшыня. «Доктар Амадыра, я тут не для таго, каб мае рашэнні прымаліся замест мяне. Але пакуль пакінем гэта. Доктар Амадыра, нягледзячы на гэты запіс, ці гатовыя вы заявіць, таксама для запісу, што вы нічога не ведалі пра манеру салярыянкі называць робата сваім мужам і ні разу не згадвалі пра яго як пра яе мужа. Не забывайце, вы ж абодва члены заканадаўчага сходу, што ўся наша размова, хоць тут і няма робата, запісваецца маім асабістым апаратам». Ён паляпаў сябе па нагрудной кішэні. «Дык як жа, доктар Амадыра, так ці не?» Амадыра адказаў амаль з адчаем. «Спадар старшыня, я папраўдзе не магу прыгадаць, што менавіта сказаў у выпадковай размове. Калі я і вымавіў гэтае слова, у чым зусім не ўпэўнены, то толькі ў выніку другой такой жа выпадковай размовы. Магчыма, хтосьці згадаў пры мне, што Гледыя проста закаханая ў свайго робата, быццам ён яе муж». «З кім вы вялі гэтую другую выпадковую размову?» – спытаў старшыня. «Хто вам гэта сказаў?» «Цяпер я не магу прыгадаць». «Спадар старшыня», – сказаў Бэйлі, –
Калі доктар Амадыра будзе такі ветлівы і складзе спіс усіх, хто мог бы ўжыць такую фразу ў размове з ім, можна было б апытаць іх і такім чынам устанавіць, хто гэта быў. «Спадзяюся, спадар старшыня», — усклікнуў Амадыра, «вы возьмеце пад увагу, як такое апытанне падзейнічае на супрацоўнікаў інстытута». «Спадзяюся, што і вы гэта возьмеце пад увагу, доктар Амадыра», — адказаў старшыня. «І дасце на наша пытанне больш здавальняючы адказ, каб не змушаць нас да крайніх мер. Прашу вас, спадар старшыня, ёсць яшчэ адно пытанне», — сказаў Бейлі, наколькі здолеў з просьбай у голасе. «Пытанне? Яшчэ адно?» Старшыня паглядзеў на Бейлі без асаблівай ласкавасці. «Якое ж? Чаму доктар Амадыра з такой упартасцю не хоча прызнаць, што яму было вядома схільнасць Гледыі да Джандера? Ён сцвярджае, што гэта не мае дачынення да справы. Тады чаму ён проста не скажа, што ведаў пра гэта, і ўсё тут? А я сцвярджаю, што дачыненне гэтай прамое, што доктар Амадыра ведае, у якой меры яно даказвае злачыннасць некаторых яго ўчынкаў. Я абураны гэтым словам і патрабую прабачэння», — загрымеў Амадыра. Фастолф ледзь усміхнуўся, а Бейлі моцна сціснуў вусны. Яму ўдалося вывесці Амадыру з сябе. Старшыня пабарвовіў і ўсклікнуў гнеўна. «Вы патрабуеце? Патрабуеце? Ад каго вы патрабуеце? Я старшыня і выслухоўваю ўсе бакі, перш чым вырашыць, што будзе найлепшым у гэтай сітуацыі. Дазвольце мне выслухаць, як менавіта зямлянін тлумачыць вашы ўчынкі. Калі ён паклёпнічае на вас, то панясе пакаранне, можаце не сумнявацца, як і ў тым, што я інтэрпрэтую артыкулы закона аб паклёпе ў найбольш шырокім сэнсе. Але вы, доктар Амадыра, ніякіх патрабаванняў мне прад'яўляць не можаце. Працягвайце, зямлянін, выкладзіце вашу версію, але будзьце асцярожныя». «Дзякую вам, спадар старшыня», — сказаў Бейлі. «Справа ў тым, што адзін аўрарыянец ведаў пра таямніцу Гледы ад яе самой». «Дык хто ж гэта?» — перабіў старшыня. «Перастаньце пускаць у ход вашы гіперхвалевыя прыёмы». «Спадар старшыня», — адказаў Бейлі, «у мяне і ў думках гэтага не было. Я проста хацеў указаць, што такім аўрарыянцам быў сам Джандер. Хоць ён і робат, але жыў на Аўроры, а таму яго можна назваць аўрарыянцам. Ужо канечне Гледыя ў хвіліны пяшоты называла яго «мой муж». Паколькі доктар Амадыра дапускае, што мог чуць ад кагосьці пра стаўленне Гледыі да Джандера як да мужа, ці нелагічна выказаць меркаванне, што чуў ён пра гэта ад Джандера? Ці гатовы доктар Амадыра заявіць цяпер для запісу, што ніколі не размаўляў з Джандерам, пакуль той знаходзіўся ў доме Гледыі? Двойчы Амадыра адкрываў рот, быццам хацеў нешта сказаць, і двойчы яго зачыняў без адзінага слова. «Дык як жа?» — спытаў старшыня. «Вы размаўлялі з Джандерам ва ўказаны перыяд, доктар Амадыра?» Адказу зноў не паследавала. «Калі такія размовы былі», — мякка ўставіў Бейлі, «гэта мае самае прамое дачыненне да пытання, якое разглядаецца. Я таксама пачынаю схіляцца да гэтай думкі, містер Бейлі. Ну дык як жа доктар Амадыра? Так ці не?» І тут Амадыра выбухнуў. «Якія доказы мае зямлянін супраць мяне ў гэтай справе? Ці мае ён запісы маіх размоў з Джандерам? Ці ёсць у яго сведкі, гатовыя пацвердзіць, што бачылі мяне з Джандерам? Што ў яго ўвогуле ёсць, апрача галаслоўных сцвярджэнняў?» Старшыня павярнуўся да Бейлі, і той сказаў: «Спадар старшыня, калі ў мяне няма нічога, то доктар Амадыра мог бы заявіць для запісу, што ніякіх кантактаў у яго з Джандерам не было, але ён гэтага не зрабіў. Мне ў працэсе расследавання давялося пагутарыць з доктарам Васіліяй Аліенай, дачкой доктара Фастолфа. Апрача таго, я гутарыў з юным аўрарыянцам Сантырыксам Грымыёнісам. Запіс гэтых гутарак ясна пакажа, што доктар Васілія заахвочвала заляцанне Грымыёніса да Гледыі. Вы можаце спытаць у доктара Васіліі, навошта яна так рабіла і ці не паводле парады доктара Амадыры. Высветліцца таксама, што Грымыёніс пастаянна выпраўляўся з Гледыяй на далёкія прагулкі, як падабалася ім абаім, і яны ніколі не бралі з сабою робата Джандера. Можаце ўсё гэта праверыць, сэр, калі ласка. «Безумоўна», — суха адказаў старшыня, «але калі і так, што з гэтага вынікае,
Я ўказаў, што апрача доктара Фастолфа пра сакрэт чалавекападобных робатаў можна было б даведацца яшчэ і ад Даніла, пачаў Бейлі. Да гібелі Джандера сакрэтам гэтым у той жа меры валодаў Джандер. Але калі Даніл знаходзіўся пры доктары Фастолфе па-за дасяжнасцю, Джандер жыў у Гледыі, а яна менш здольная ахоўваць сваіх робатаў. Дык ці не мог доктар Амадыра скарыстацца працяглымі адлучкамі Гледыі, пакуль яна гуляла з Грэмыёнісам, каб размаўляць з Джандерам, магчыма, па трохмерніку, каб вывучыць яго рэакцыі, падвяргаць рознаму тэставанню, а потым блакаваць робата так, каб ён нічога не мог сказаць Гледыі пра гэтыя размовы. Не выключана, што ён ужо амаль даведаўся тое, дзеля чаго ўсё гэта заваў, калі гібель Джандера паклала канец яго даследаванням. Тады ён пераключыўся на Даніла. Магчыма, веручы, што яму засталося правесці толькі некалькі выпрабаванняў, ён і ўладзіў мне ўчора пастку, пра што я ўжо даваў паказанні. Старшыня прамармытаў амаль шэптам. Так, усё сыходзіцца. Я проста вымушаны паверыць. Яшчэ адно, і мне сапраўды не будзе чаго дадаць, сказаў Бейлі. Даследуючы і ставячы доследы на Джандеры, доктар Амадыра мог выпадкова і абсалютна ненаўмысна вывесці Джандера са строю. Гэта значыць учыніць роботазабойства. І Амадыра, не сцярпеўшы, закрычаў: «Не, ні ў якім разе. Усё, што я рабіў з гэтым робатам, было абсалютна для яго бяспечна». «Я цалкам з гэтым згодны, спадар старшыня», — умяшаўся Фастолф. «Я таксама не думаю, што доктар Амадыра вывеў Джандера са строю». Аднак, спадар старшыня, гэта заява доктара Амадыры ўяўляе сабой безагаворачнае прызнанне, што ён сапраўды працаваў з Джандерам, і што аналіз сітуацыі, зроблены містарам Бейлі, у цэлым правільны. Старшыня кіўнуў. «Я вымушаны пагадзіцца з вамі, доктар Фастолф. Вы, доктар Амадыра, маеце права заявіць, што адмаўляеце ўсё гэта, і тады я, хутчэй за ўсё, буду вымушаны пачаць афіцыйнае расследаванне, якое надзвычай вам пашкодзіць, чым бы яно ні завяршылася. І ж хутчэй за ўсё, мяркуючы па тым, што я выслухаў тут, завершыцца яно не на вашу карысць. А таму я рэкамендаваў бы вам не настойваць на ім, не падвяргаць рызыцы сваё становішча ў заканадаўчым сходзе, не падвяргаць рызыцы палітычны курс, якім Аўрора пакуль ідзе без найменшых ускладненняў. Наколькі я магу меркаваць, да таго, як было ўзнята пытанне пра гібель Джандера, доктар Фастолф меў у сходзе большасць галасоў, бясспрэчна не вельмі вялікую, у пытанні пра засяленне галактыкі. Усклаўшы на доктара Фастолфа адказнасць за тое, што адбылося з Джандерам, вы прыцягнулі б на свой бок дастаткова дэпутатаў, каб апынуцца ў большасці. Цяпер наадварот, доктар Фастолф, калі пажадае, можа абвінаваціць у гібелі Джандера вас, а таксама ў спробе абылгаць свайго праціўніка, і вы загадзя прайграеце. Аднак, калі я не ўмяшаюся, то вы, доктар Амадыра, і вы, доктар Фастолф, паддаўшыся ўпартасці ці нават помслівасці, згуртуеце вакол сябе сваіх прыхільнікаў і пачняце вылучаць адзін супраць аднаго усялякія абвінавачанні. Нашы палітычныя сілы, як і грамадская думка, будуць расколатыя, раздробленыя да найвялікшай шкоды для нас усіх. На мой погляд, у такім выпадку непазбежная перамога доктара Фастолфа абыдзецца занадта дорага, а таму мой абавязак, як старшыні, адразу ж выказацца на яго карысць і падвергнуць ціску вашых прыхільнікаў, доктар Амадыра. Дык ці не лепш вам адразу разумна саступіць і змірыцца з перамогай доктара Фастолфа ў імя дабра Аўроры? «Я не шукаю сакрушальнай перамогі, спадар старшыня», — сказаў Фастолф. «Ізноў прапаную кампраміс. Няхай Аўрора, астатнія касмасветы, а таксама Зямля атрымаюць роўныя правы на засяленне галактыкі. Узамен я буду рады стаць супрацоўнікам Інстытута робатапсіхалогіі, даць у яго распараджэнне ўсё, што ведаю пра чалавекападобных робатаў, палегчыўшы такім чынам ажыццяўленне плана доктара Амадыры. У абмен на яго урачыстае абяцанне не прымаць ніякіх мер супраць зямлі калі-небудзь у будучыні і апрануць гэтае абяцанне ў форму дамовы, якая будзе падпісаная намі і зямлёй». Старшыня кіўнуў. «Мудрае дзяржаўнае рашэнне. Ці магу я разлічваць на вашу згоду, доктар Амадыра?» Амадыра апусціўся ў крэсла.
На яго твары застыла горыч паразы. «Я не шукаў асабістай улады ці славалюбнага задавальнення перамогай», — сказаў ён. «Я хацеў таго, што для Аўроры найлепш, у чым я цвёрда перакананы. Як перакананы і ў тым, што план доктара Фастолфа рана ці позна абернецца канцом Аўроры. Аднак я прызнаю, што бессільны супраць падкопаў гэтага зямляніна». Ён кінуў на Бэйлі злосны позірк і вымушаны прыняць прапанову доктара Фастолфа. «Усё ж я прашу дазволу звярнуцца да заканадаўчага сходу на гэтую тэму і выкласці для запісу мае асцярогі адносна наступстваў». «Гэта, безумоўна, мы дазволім», — адказаў старшыня. «І доктар Фастолф, калі вы паслухаецеся маёй рэкамендацыі, то неадкладна адправіце зямляніна дадому. Ён забяспечыў перамогу вашаму пункту гледжання, але яна страціць папулярнасць, калі ў аўрарыянцаў знойдуцца прычыны ўбачыць тут перамогу зямлі». «Вы цалкам маеце рацыю, спадар старшыня, і містер Бэйлі неўзабаве адправіцца на зямлю з маёй падзякай і, спадзяюся, таксама і з вашай». «Што ж?» — не надта ветліва сказаў старшыня, паколькі яго знаходлівасць прадухіліла небяспечныя палітычныя сутычкі, я яму ўдзячны. «Дык дзякую вам, містер Бэйлі». Раздзел 19 зноў Бэйлі. Бэйлі здалёк назіраў, як яны ад'язджалі. Хоць Амадыра прывёз старшыню, ад'ехалі яны паасобку. Фастолф правёў іх і вярнуўся, не хаваючы палёгкі. «Хадзем, містер Бэйлі», — сказаў ён. «Перакусім, а потым вы адправіцеся на зямлю без лішніх адкладванняў». Яго робаты ўжо ўзяліся за неабходныя падрыхтоўкі. Бэйлі кіўнуў і саркастычна заўважыў. «Старшыня мяне, безумоўна, падзякаваў, але пры гэтым ён быццам косткай папярхнуўся». «Вы ўявіць сабе не можаце, які гонар вам аказаны», — сказаў Фастолф. «Старшыня надзвычай рэдка каго-небудзь дзякуе. Але з іншага боку, ніхто ніколі не дзякуе старшыні. Хваліць яго дадзена гісторыі, а цяперашні займае сваю пасаду больш за 40 гадоў. Ён паспеў зрабіцца раздражняльным і буркатлівым, як заўсёды бывае са старшынямі напрыканцы іх знаходжання на пасадзе. Аднак, містер Бэйлі, я дзякую вам яшчэ раз, і разам са мной вам дзякуе Аўрора. Вы яшчэ ўбачыце, як зямляне выйдуць у адкрыты космас. Хоць тэрмін вашага жыцця і кароткі. Усю неабходную тэхнічную дапамогу мы вам акажам. Якім чынам, містер Бэйлі, вы здолелі распутаць гэты наш клубок за 2,5 сутак? Не, менш. Я проста аявіць не магу. Вы цуд, але хадзем. Вядома, вы захочаце крыху прывесці сябе ў парадак. Ва ўсякім разе, мне гэта неабходна». Упершыню пасля прыбыцця старшыні ў Бэйлі хапіла часу падумаць пра нешта, апроч сваёй наступнай фразы. Ён усё яшчэ не ведаў, якое азарэнне тройчы наведала яго. На мяжы сну, потым на мяжы непрытомнасці і нарэшце ў момант поўнай расслабленасці. Ён паспеў раней. Па-ранейшаму незразумела, аднак ён усё роўна пераканаў старшыню, цалкам справіўся са сваёй задачай. Дык, можа, і сэнсу ніякага няма. Быццам дэталь механізму, якая нікуды не ўстаўляецца і нібыта бескарысная, проста бязглуздзіца? Гэта працягвала яго грызці, і за стол ён сеў пераможцам, ашуканым сваёй перамогай. Яго мучыла адчуванне, што ён упусціў галоўнае. І наогул, ці не адступіць старшыня ад свайго рашэння? Амадыра прайграў бітву, але ён з тых, хто ні пры якіх абставінах да канца не здаецца. Калі аддаць яму належнае і паверыць, што ён не крывіў душой, сцвярджаючы, што ім рухае не славалюбства, а патрыятызм, любоў да Аўроры, ён ні за што не здасца. Мабыць, варта перасцерагчы Фастолфа. «Доктар Фастолф», — сказаў Бэйлі, — «мне здаецца, гэта яшчэ не канец. Доктар Амадыра будзе па-ранейшаму дамагацца ізаляцыі зямлі». Фастолф кіўнуў і падсунуў да сябе талерку. «Не сумняваюся. Я іншага і не чакаю, але паколькі з пытаннем пра гібель Джандера скончана, баяцца больш няма чаго. Цяпер, калі ён пазбавіўся гэтага козыра, я ведаю, што ў заканадаўчым сходзе верх заўсёды будзе за мной. Не бойцеся, містер Бэйлі, зямля выйдзе ў космас, і помсты Амадыры. Ён чалавек злапомны, таксама не бойцеся. Вы пакінеце Аўрору яшчэ да заходу сонца, і вас, зразумела, будзе суправаджаць Даніл.
Ну а наше паведамленне, якое мы адправім з вамі, забяспечыць вам салідны рух па службе. Я буду рады хутчэй вярнуцца, сказаў Бейлі, але спадзяюся, у мяне яшчэ ёсць час развітацца сяе з кім. Я хацеў бы пабачыць Гледыю, а таксама пажадаць усяго добрага Жыскару, які, магчыма, учора ноччу выратаваў мне жыццё. Ну, зразумела, містер Бейлі, але чаму ж вы на ясце? Бейлі паслухмяна пачаў калупаць у сваёй талерцы. Ежа не прыносіла яму ніякай прыемнасці. Яна чамусьці здавалася нясмачнай, гэтак жа, як і ўспамін пра размову са старшынём і нядаўнюю перамогу. Ён не павінен быў перамагчы. Чаму старшыня не перапыніў яго, а даў дагаварыць? Ды Амадыра мог бы ўсё катэгарычна адмаўляць. І ягонае слова мусіла б пераважыць сцвярджэнні і разважанні зямляніна. Зрэшты, Фастолф трыумфаваў. Я баяўся горшага, містер Бейлі. Я баяўся, што сустрэча са старшынём заўчасная, што ў вас не знойдзецца, што сказаць, каб змяніць становішча. Але вы справіліся выдатна. Слухаючы вас, я быў проста па-за сябе ад захаплення. Я ўвесь час чакаў, што Амадыра запатрабуе, каб ягонае слова паставілі вышэй за слова зямляніна, які знаходзіцца ў паўвар'яцтве, таму што апынуўся на чужой планеце пад адкрытым небам. Прабачце, доктар Фастолф, ледзяным тонам перапыніў Бейлі, але я не знаходзіўся ў паўвар'яцтве. Адзінае выключэнне – мінулая ноч, а больш я ні разу не губляў кантролю над сабою. Увесь астатні час на Аўроры я быў пры здаровым розуме, хай часам і адчуваў сябе не найлепшым чынам. Навонкі прарываўся той гнёў, які ён вымушаны быў душыць у сабе, пакуль размаўляў са старшынём. Толькі падчас навальніцы, сэр. Ну і, канечне, раптам успомніў ён, на караблі, некалькі секунд, калі мы набліжаліся да Аўроры, ён не зразумеў, чаму, якім чынам, з якой хуткасцю яго ахінула думка «успамін, тлумачэнне». Імгненне таму яе не было, а цяпер яна пранізала ягоную свядомасць, выразная, ясная, быццам увесь час была там, хаваючыся завесай мыльных бурбалак. «Іасафат!» Узрушана прамармытаў ён і раптам грукнуў кулаком па стале, аж задрыжэлі талеркі. «Іасафат! Што з вамі, містер Бейлі?» разгублена запытаў Фастолф. Бейлі ўтаропіўся на яго, не адразу асэнсаваўшы пытанне. «Нічога, доктар Фастолф. Проста пры думцы пра нахабства Амадыры, калі ён загубіў Джандера, а потым пастараўся зваліць віну на вас і падладзіў, каб я учора трапіў у навальніцу, а сёння прыпісаў мне з-за гэтага вар'яцтва, проста пры гэтай думцы я паддаўся абурэнню. Дарэмна, містер Бейлі. І, дарэчы, Амадыра ніяк не мог забіць Джандера. Гэта ўсё ж такі была выпадковасць. Хоць, бясспрэчна, работа Амадыры з Джандерам магла значна павялічыць імавернасць такой выпадковасці. Але я вырашыў не вяртацца да гэтага. Бейлі слухаў яго ўпаўвуха. Тое, што ён сказаў Фастолфу, было толькі адгаворкай, а тое, што казаў Фастолф, ніякай важнасці не мела. Гэта, як сказаў бы старшыня, не мела дачынення да разгляданага пытання. Уласна кажучы, усё, што адбылося, усе тлумачэнні Бейлі не адносіліся да справы. Хоць гэта нічога не мяняла. За адным выключэннем і не адразу. «Іасафат!» прашаптаў ён сам сабе і раптам з апетытам узяўся за ежу. Зноў Бейлі перасёк луг паміж домам Фастолфа і домам Гледыі. Ён убачыць Гледыю ў чацвёрты раз за 3 дні. І, сэрца ў яго балюча сціснулася, цяпер у апошні. Яго суправаджаў Жыскар, на некаторай адлегласці, аглядаючы ваколіцы яшчэ больш уважліва, чым раней. Але навошта, калі ўсе факты ўжо вядомыя старшыні? Ды і наогул, з самага пачатку небяспека пагражала не яму, а Данілу. Відавочна, Жыскар яшчэ не атрымаў новых інструкцый. Толькі адзін раз ён наблізіўся да Бейлі, калі той яго паклікаў. «Жыскар, а дзе Даніл?» Жыскар імгненна апынуўся побач з ім, быццам не хацеў павышаць голасу. Даніл адправіўся ў касмапорт разам з іншымі нашымі, каб арганізаваць вашу дастаўку на зямлю. Ён сустрэне вас у касмапорце, суправодзіць на зямлю і развітаецца з вамі ўжо там. Выдатна. Мне дарагі кожны лішні дзень, які я правяду з Данілам. А ты, Жыскар, ты паляціш з намі. Не, сэр, я атрымаў інструкцыі застацца на Аўроры. Аднак Даніл і без мяне будзе добра вам служыць. Не сумняваюся, Жыскар, але мне будзе не хапаць цябе.
Дзякую вам, сэр, сказаў Жыскар і гэтак жа маланкава памчаўся ў бок. Бэйлі секунду-другую задуменна сачыў за ім. Не, усяму свой час, цяпер яго чакае Гледыя. Яна выйшла яму насустрач, і як яна змянілася за нейкія 2 дні. Не, яна не ззяла радасцю, не танчыла, не іскрылася весялосцю, у яе твары і вачах заставалася сур'ёзнасць, следства шоку і горкай страты. Але трывога, безнадзейнасць зніклі, змяніліся светлай спакойнасцю, нібы яна раптам зразумела, што жыццё працягваецца і нават прыносіць радасць. Яна працягнула яму руку з цёплай сяброўскай усмешкай. «Пацісні яе, Элайджа, паціскіш», — сказала Гледыя, калі ён замяўся. «Смешна, пасля мінулай ночы, калі пасля мінулай ночы ты будзеш саромецца і рабіць выгляд, быццам не хочаш дакрануцца нават да маёй рукі. Як бачыш, я ўсё памятаю і ні пра што не шкадую». Наадварот, Бэйлі зрабіў незвычайную для яго аперацыю, усміхнуўся ў адказ. «Я таксама памятаю тую ноч, Гледыя, і таксама ні пра што не шкадую. І хацеў бы, каб яна паўтарылася, але я прыйшоў развітацца». Яе твар змрочнёў. «Значыць, ты вяртаешся на зямлю, але мае робаты ўвесь час падтрымліваюць прамую сувязь з робатамі доктара Фастолфа, і яны сказалі мне, што ўсё прайшло вельмі добра, бо ты і не мог пацярпець няўдачу». Так, усё прайшло ўдала. Уласна кажучы, доктар Фастолф здабыў поўную перамогу. Думаю, цяпер ніхто не адважыцца нават намякнуць, што ён меў хоць нейкае дачыненне да гібелі Джандера. «Дзякуючы таму, што ты ўстанавіў, Элайджа». «Відаць, так, я так і ведала». У яе голасе прагучаў гонар. «Я ведала, што ты ва ўсім разбярэшся, калі параіла выклікаць цябе сюды. Але ў такім выпадку, чаму ж цябе адразу адсылаюць?» «Менавіта таму, што ўсё высветлілася. Калі я затрымаюся, то, відаць, стану стрэмкай пад пазногцямі творцаў вялікай палітыкі». Гледыя паглядзела на яго з некаторым неразуменнем, а потым з тым жа неразуменнем сказала: «Я не зусім зразумела. Гэта што, зямная ідыёма? Зрэшты, няважна. Ты здолеў устанавіць, хто забіў Джандера. Вось што важна». Бэйлі акінуў позіркам пакой. У адной нішы стаяў Жыскар, у другой робат Гледыі. Яна без цяжкасці вытлумачыла яго позірк. «Элайджа, ды перастань жа думаць пра прысутнасць робатаў. Цябе ж не бянтэжыць прысутнасць крэсла ці вунь тых фіранак». Бэйлі кіўнуў. «Ну добра, Гледыя, мне шкада, мне страшэнна шкада, але я быў вымушаны згадаць, што Джандер быў тваім мужам». Яе вочы шырока раскрыліся, і ён паспешліва працягваў. «У мяне не заставалася іншага выйсця, але я гарантую, што гэта ніяк не адаб'ецца на тваім становішчы тут». Коратка пераказаўшы ёй ход размовы са старшынёй, ён скончыў. «Як бачыш, Джандера ніхто не забіваў. Гібель ягоная была вынікам выпадковасці, хаця імавернасць гэтай выпадковасці хутчэй за ўсё значна павялічылася з-за таго, чаму ён падвяргаўся». «А я нават не падазравала», — ахнула Гледыя. «Нічога не падазравала і апынулася памочніцай Амадыры ў ягоным гнюсным плане. І ён вінаваты гэтак жа, як быццам узяў молат і ударыў Джандера». «Гледыя», — настойліва сказаў Бэйлі, — «гэта несправядліва. Ён не збіраўся прычыніць Джандеру шкоды і рабіў тое, што рабіў, дзеля дабра Аўроры, як ён яго разумее. І пакараны ён спаўна. Пацярпеў сакрушальнае паражэнне, усе ягоныя планы рухнулі, а інстытут робатапсіхалогіі неўзабаве прызнае кіраўніцтва доктара Фастолфа. Ты не змагла б прыдумаць пакарання страшнейшага, як бы не старалася». «Можа быць, мне трэба падумаць», — сказала яна. «І ж яшчэ застаецца Сантырыкс Грэмыёніс, прыгожанькі лакейчык, якому даручылі выманьваць мяне з дому. Цяпер зразумела, чаму ён так упарціўся і рабіў выгляд, быццам спадзяецца насуперак маім адмовам. Ну, ён, вядома, зноў сюды з'явіцца, і я з такой асалодай». Бэйлі раз'юшана затрос галавой. «Не, Гледыя, ты памыляешся. Я размаўляў з ім і магу цябе запэўніць, што ён паняцця не меў пра тое, што рабілася ў яго за спінай. Усё адбывалася без яго ведама, як і без твайго. Якраз наадварот. Упарціўся ён зусім не таму, што цябе трэба было выманіць з дому, але Амадыра спрытна выкарыстаў яго настойлівасць, а настойлівым Грэмыёніса зрабілі яго пачуцці да цябе. Яго каханне? Калі на Аўроры гэтае слова азначае тое, што і на зямлі. На Аўроры яно азначае балет. Джандер быў робат,
а ты землянін. У аўрарыянцаў усё па-іншаму, пра гэта ты ўжо казала. Але, Гледыя, ад Джандера ты навучылася прымаць, а ад мяне, я толькі паўтараю твае словы, ты навучылася дарыць. І калі ты навучылася радасці, то ж будзе толькі сумленна ў сваю чаргу навучыць ёй кагосьці. Герміёніс так захоплены табой, што будзе вучыцца ахвотна. Ён ужо кінуў выклік звычаям Аўроры, працягваючы ўпарціцца насуперак тваім адмовам. Пераступіць ён і праз іншыя забабоны. Ты можаш навучыць яго браць і дарыць, і сама навучышся, як браць у яго і дарыць яму. Гледыя пільна паглядзела яму ў вочы. «Элайджа, ты стараешся пазбавіцца ад мяне?» Бейлі, памарудзіўшы, кіўнуў. «Так, Гледыя, гэта так. Цяпер я больш за ўсё на свеце хачу шчасця для цябе, як ніколі нічога не хацеў ні для сябе, ні для зямлі. Сам я шчасця табе даць не магу, але калі яго табе дасць Герміёніс, я буду шчаслівы. Амаль гэтак жа шчаслівы, як калі б дар гэты ты атрымала ад мяне. Гледыя, думаю, ты будзеш здзіўлена, з якой паспяшлівасцю ён адмовіцца ад балета. Варта табе паказаць яму, як гэта рабіць. Ну а тады з'явяцца і іншыя ўпасці да тваіх ног. І Герміёніс, напэўна, здолее навучыць многіх жанчын. Магчыма, Гледыя, удваіх з ім вы цалкам рэвалюцыянізуеце сексуальнае жыццё на Аўроры. Як-ніяк у вашым распараджэнні цэлыя вякі. Гледыя разгублена ўтаропілася на яго, але тут жа засмяялася. Ты мяне дражніш. Знарок кажаш глупствы. Вось ужо не чакала такога ад цябе, Элайджа. У цябе ж твар заўсёды жахліва сур'ёзны, нават урачысты. І Асафат. Апошняе слова яна паспрабавала вымавіць нізкім барытонам на ягоны манер. Ну, можа быць, я цябе крышачку і паддражніваў, але я сапраўды так думаю. Абяцай, што не адбярэш у Герміёніса гэтай магчымасці. Гледыя ступіла да яго, і ён без ваганняў абняў яе. Яна прыціснула палец да яго вуснаў, і ён адказаў ёй пацалункам. «Хіба ты не аддаў бы перавагу пакінуць мяне сабе, Элайдж?» – прашаптала яна пяшчотна. Ён прашаптаў у адказ зусім ціха, не могучы ні на секунду забыцца пра робата ў нішы. «Так, Гледыя, так. Сорамна прызнацца, але ў гэтую хвіліну я дазволю бы зямлі рассыпацца прахам, абы ты стала маёй. Але гэта немагчыма. Праз некалькі гадзін я пакіну Аўрору, але цэць са мной табе нельга. На Аўрору мяне наўрад ці калі-небудзь яшчэ пусцяць, а ты не можаш наведаць зямлю. Я ніколі больш цябе не ўбачу, Гледыя, але памятаць буду заўсёды. Яшчэ 3-4 дзесяцігоддзі і я памру, а ты будзеш усё такой жа маладой. І значыць, нам усё роўна давялося б развітацца назаўсёды, нават калі б маглі спраўдзіцца нашы жаданні». Гледыя паклала галаву яму на грудзі. «Ах, Элайдж, ты двойчы з'яўляўся ў маім жыцці, і абодва разы толькі на некалькі гадзін. Двойчы ты паспяваў зрабіць для мяне так шмат і адразу развітваўся. Першы раз я толькі дакранулася да твайго твару, але як шмат гэта змяніла. Другі раз я адважылася на непараўнальна большае, і зноў гэта змяніла так шмат. Я не забуду цябе, Элайдж, нават калі пражыву незлічоныя вякі. Толькі не дапусі, каб гэты ўспамін стаў перашкодай твайму шчасцю. Не праганяй Герміёніса, зрабі шчаслівым яго і дазволь яму даць шчасце табе. І ж ты можаш пісаць мне колькі захочаш. Паміж Аўрорай і зямлёй наладжана гіперпошта. Я буду пісаць, Элайдж. А ты мне. Так, Гледыя». Яны змоўклі і адарваліся адно ад аднаго, нібы супраць волі. Яна засталася стаяць пасярод пакоя, і калі ля дзвярэй ён азірнуўся, яна ўсё яшчэ стаяла там, ледзь усміхаючыся. Яго вусны бязгучна прамовілі «бывай». І гэтаксама бязгучна, у голас гэтыя словы ў яго ніколі б не вырваліся, яны прамовілі «каханне маё». Яе вусны таксама здрыгануліся, нячутна шэпчучы «бывай, каханы мой». Ён павярнуўся і выйшаў, ведаючы, што ніколі больш не ўбачыць яе сапраўдную, ніколі больш не дакранецца да яе. Прайшло даволі шмат часу, перш чым Бейлі сабраўся з сіламі для справы, якую яму яшчэ заставалася давесці да канца. Ён моўчкі прайшоў прыкладна палову адлегласці да дома Фасталфа, але тут спыніўся і махнуў рукой. Уважлівы жыскар імгненна апынуўся побач з ім. «Колькі ў мяне часу да ад'езду ў касмапорт?» – спытаў Бейлі. 3 гадзіны і 10 хвілін, сэр.
Бейлі на секунду задумаўся. «Мне б хацелася прайсціся вунь да таго дрэва», — сказаў ён затым. «Пасядзець, прыхіліўшыся да ствала ў поўнай адзіноце. Гэта значыць зразумела з табой, але наводдаль ад іншых людзей. Пад адкрытым небам, сэр». Натуральна, робат быў няздольны выказаць здзіўленне і заклапочанасць, але Бейлі чамусьці не сумняваўся, што будь Жыскар чалавекам, у яго голасе прагучалі б менавіта гэтыя пачуцці. «Так», — адказаў ён. «Мне трэба паразважаць, а пасля ўчорашняй ночы такі ціхі дзень, сонечны, бясхмарны, цёплы, зусім не здаецца небяспечным. Калі я адчую набліжэнне прыступу аграфобіі, дык адразу ж патараплюся вярнуцца ў дом, абяцаю. Дык ты пабудзеш са мной?» «Так, сэр, выдатна». І Бейлі закрочыў да дрэва. Ён асцярожна памацаў ствол і агледзеў свае пальцы. Яны засталіся зусім чыстымі. Пераканаўшыся, што кара не запэцкае яму спіну, ён уважліва агледзеў траву каля каранёў, потым асцярожна сеў і прыхінуўся да ствала. Спінка крэсла, вядома, была б зручнейшай, затое, як ні дзіўна, яго ахапіла адчуванне ціхага спакою, якое ў пакоі ён здабыў бы наўрад ці. Жыскар устаў побач, але Бейлі сказаў: «Сядай і ты. Я адчуваю сябе цалкам нармальна і стоячы, сэр». «Ведаю, Жыскар, але мне будзе зручней думаць, калі не давядзецца задзіраць галаву, каб глядзець на цябе. Але ж седзячы, сэр, мне будзе цяжэй ухаваць вас ад небяспекі». «Я і гэта ведаю, Жыскар, але цяпер мне ніякая небяспека не пагражае. Я выканаў тое, што мне даручылі. Справа завершана. Становішча доктара Фастолфа зноў стала трывалым. Сесці ты можаш без усялякай рызыкі, і я табе загадваю, сядай». Жыскар адразу ж сеў тварам да Бейлі, але яго погляд працягваў насцярожана блукаць па баках. Бейлі паглядаў на неба скрозь лістоту, на дзіва зялёную на блакітным фоне, услухоўваўся ў гудзенне насякомых і нечаканыя птушыныя трэлі, сачыў за калыханнем травы непадалёк. Напэўна, скрозь яе прабіраўся нейкі звярок і асалоджваўся гэтым ціхім спакоем, такім непадобным на вечны шум і мітусню горада, падумаў ён. Такі безмятежны, такі лянівы, такі непарушны спакой. І ўпершыню ў жыцці Бейлі быццам зразумеў, чаму звонку можна аддаць перавагу перад горадам. Раптам ён злавіў сябе на думцы, што рады ўсяму перажытаму на аўроры і больш за ўсё на вальніцы. Бо цяпер няма сумневаў, што ён здольны пакінуць зямлю і прыстасавацца да ўмоў новага свету, на якім пасяліцца. Пасяліцца з Бенам, а можа быць і з Джесі. «Учора ноччу падчас навальніцы было цёмна, хоць вока выкалі», — пачаў ён. «І я ўсё думаў, ці ўбачыў бы я спадарожнік аўроры, калі б не хмары. У яе ж ёсць спадарожнік, калі я не памыляюся». «Два спадарожнікі, сэр. Той, што большы, Тыфон, тым не менш такі малы, што выглядае як зорка другой велічыні, а другі наогул няўзброеным вокам не бачны, і яго называюць проста Тыфон-2. Калі пра яго наогул успамінаюць, дзякуй, і Жыскар. Дзякуй за тое, што ты мяне выратаваў у мінулую ноч». Ён зірнуў на робата. «Я не ведаю, як належыць цябе дзякаваць. Мяне зусім няма за што дзякаваць. Я ж проста выконваў патрабаванні першага закона. У мяне не было выбару. Тым не менш, не выключана, што я абавязаны табе жыццём, і вельмі важна, каб ты ведаў, што я гэта добра разумею». «А цяпер, Жыскар, што мне трэба зрабіць?» «Датычна чаго, сэр. Я выканаў тое, што мне было даручана. Доктар Фастолф можа больш не баяцца сваіх ворагаў у заканадаўчым сходзе. Будучыня зямлі больш-менш забяспечана. І мне быццам бы больш няма чаго тут рабіць. Аднак усё яшчэ застаецца пытанне пра тое, што адбылося з Джэндэрам». «Я не зразумеў, сэр. Ну, мяркуецца, што ён загінуў ад выпадковага замыкання пазітронных сувязяў свайго мозгу, але Фастолф не адмаўляе, што верагоднасць гэтага нікчэмна малая. Вядома, ад дзеянняў Амадыры яна павялічылася, але ўсё роўна засталася бясконца малой. Ва ўсякім разе так лічыць Фастолф. Вось мне і працягвае здавацца, што смерць Джандера стала вынікам свядомага роботазабойства. Аднак зноў вярнуцца да гэтага пытання я не адважваюся. Не хачу парушыць цяперашняга становішча рэчаў, калі ўсё так добра ўладзілася. Не хачу зноў падвяргаць Фастолфа небяспецы,
Не хачу растрывожваць гора Гледыі і не ведаю, як зрабіць. Ні з адным чалавекам я гэтага абмеркаваць не магу. Вось і размаўляю з табой, Жыскар. Так, сэр. Бо я заўсёды магу загадаць, каб ты сцёр усё мною сказанае і забыў пра гэта. Так, сэр. Дык як жа мне, па-твойму, трэба зрабіць? Калі гэта ўсё ж такі было робатазабойства, сэр, яго павінен быў хтосьці ўчыніць. Аднак учыніць такое па сілах толькі доктару Фастолфу, а доктар Фастолф кажа, што ён гэтага не рабіў. Так, з гэтага мы і пачыналі. Я веру доктару Фастолфу і зусім перакананы, што ён тут ні пры чым. У такім выпадку, сэр, гэта не было робатазабойства. А дапусцім, хтосьці яшчэ ведае пра робатаў столькі ж, колькі доктар Фастолф. Вось так, Жыскар. Бэйлі падцягнуў калені да самага падбародка і абхапіў іх рукамі. На Жыскара ён не глядзеў і, здавалася, пра нешта глыбока задумаўся. «Але хто ж гэта можа быць, сэр?» – спытаў Жыскар. Нарэшце для Бэйлі надышоў вырашальны момант. «Ты, Жыскар», – адказаў ён. Быў бы Жыскар чалавекам, ён бы моўчкі і ашаломлена ўтаропіўся на Бэйлі, або ўспыхнуў гневам, або скурчыўся ад жаху, або адрэагаваў яшчэ як-небудзь. Але ён быў робат і проста спытаў без ценю эмоцый. «Чаму вы гэта кажаце, сэр?» «Жыскар, я абсалютна ўпэўнены, што ты дакладна ведаеш, чаму і якім чынам я прыйшоў да сваёй высновы. Але зрабі ласку, дай мне ў гэтым мірным куточку, пакуль у мяне яшчэ ёсць час да ад'езду, растлумачыць як і што дзеля майго задавальнення. Хачу паслухаць уласныя тлумачэнні. І калі ласка, папраў мяне, калі я ў чымсьці памылюся». «Добра, сэр. Мяркую, мая зыходная памылка ў тым, што я палічыў цябе не такім разнастайным і больш прымітыўным робатам, чым Даніл, толькі з-за таго, што ты менш падобны на чалавека. Людзі міжволі адчуваюць, што чым больш робат падобны да чалавека, тым складанейшым, дасканалейшым і здольнейшым павінен ён быць. Бясспрэчна, робат твайго тыпу канструктыўна адносна просты, а вось стварэнне робата тыпу Даніла аказалася невырашальнай задачай для робата-псіхолагаў узроўню доктара Амадыры. Толькі геній доктар Фастолф здолеў з ёй справіцца. Але, здаецца мне, праблема Даніла зводзіцца да знешніх чалавечых характарыстык – мімікі, тэмбру голасу, інтанацый, жэстаў, рухаў. Усё гэта вельмі складана, але не мае дачынення да складанасці мозгу. Я маю рацыю. Вы цалкам маеце рацыю, сэр. Вось я аўтаматычна і недаацаніў цябе, як недаацаньваюць усе. А ты ж выдаў сябе яшчэ да таго, як мы прызямліліся на Аўроры. Магчыма, ты памятаеш, што перад пасадкай у мяне пачаўся прыступ агарафобіі, і на нейкі час я стаў нават яшчэ больш бездапаможным, чым учора ў навальніцу. Я памятаю, сэр. У той момант са мной у каюце быў Даніл, а ты стаяў каля дзвярэй звонку. Я упадаў у кататанічны стан і не мог выдаць ні гуку, а ён, відаць, на мяне не глядзеў і таму нічога не заўважыў. Ты быў за дзвярыма, і ўсё ж такі гэта ты кінуўся ўнутр і выключыў астрасімулятар. Ты паспеў раней за Даніла, хоць у хуткасці рэфлексаў ён табе не саступае, што і прадэманстраваў, калі перашкодзіў доктару Фастолфу мяне ўдарыць. Але доктар Фастолф, вядома ж, вас не ўдарыў бы. Зразумела. Ён проста хацеў пераканаць мяне ў маланкавасці рэфлексаў Даніла. Тым не менш, як я толькі што сказаў, у каюце ты паспеў да мяне раней. Я быў не ў тым стане, каб аналізаваць факты, аднак назіраць мая прафесія і нават агарафабічная паніка не адключае мяне цалкам, як я даказаў учора ноччу. Я ўсё-такі заўважыў, што ты паспеў мне дапамагчы раней за Даніла, хоць потым увесь час пра гэта забываўся. І выснова напрошвалася толькі адна. Бэйлі змоўк, нібы чакаючы ад Жыскара пацвярджэння, але робат нічога не сказаў. У наступныя гады, узгадваючы Аўрору, Бэйлі ў першую секунду уяўляў сабе менавіта гэта. Не навальніцу, нават не Гледыю, а ціхія хвіліны пад дрэвам, зялёныя лісты на фоне нябеснай сіні, цёплы ветрык, гудзенне насякомых, шамацэнне звяркоў у траве, а насупраць яго Жыскар і вочы робата злёгку свецяцца. «Выходзіць», – сказаў Бэйлі, што ты нейкім чынам здолеў улавіць мой унутраны стан і нават за зачыненымі дзвярыма зразумець, што ў мяне здарыўся прыпадак. Гэта,
Значыць, кажучы коратка і відаць спрошана, ты здольны чытаць чужыя думкі. Так, сэр, спакойна адказаў робат. І не толькі чытаць, а яшчэ і нейкім чынам уплываць на іх. Па-мойму, ты ўлавіў, што я заўважыў гэтую дзівацтва і тады зацямніў памяць пра яе ў маім мозгу, каб я забыўся пра гэты выпадак, а і ўзгадаў бы, дык не надаў бы яму значэння. Аднак цалкам табе гэта не ўдалося. Магчыма, твая здольнасць абмежаваная. Сэр, сказаў Жыскар, усё вырашае першы закон. Я мусіў выратаваць вас, хоць і разумеў я, што тым самым выдам сябе. А свядомасць вашу зацямніць я мог толькі злёгку, каб не прычыніць ёй шкоды. Бэйлі кіўнуў. Так, бачу, у цябе ёсць свае цяжкасці. Злёгку, а таму я ўзгадваў, калі свядомасць у мяне расслаблялася і была адкрытая для свабодных асацыяцый. У навальніцу перад самай непрытомнасцю я падумаў, што ты знойдзеш мяне раней за іншых, як тады на караблі. Так, ты мог мяне знайсці па інфрачырвоным выпраменьванні, але ж яно зыходзіла ад усіх млекакормячых і птушак, а гэта заблытвала пошукі. Але ты ж успрымаў дзейнасць майго мозгу, і тады, калі я быў без прытомнасці, і гэта, вядома, табе дапамагло. Так, вельмі дапамагло, сказаў Жыскар. Тое, што мне ўзгадвалася на мяжы сну ці непрытомнасці, я зноў забываў, калі свядомасць вярталася да мяне цалкам. Аднак учора ноччу са мной была Гледыя, і раніца яна паўтарыла мне мае словы. Ён паспеў раней. Але сэнс іх я ўлавіў толькі тады, калі выпадковыя словы доктара Фастолфа разарвалі цёмную павуціну. А тады я ўзгадаў і шмат іншага. Напрыклад, калі я засумняваўся, ці сапраўды мы ляцім на Аўрору, ты прывёў доказы гэтаму раней, чым я паспеў задаць пытанне. Наколькі я разумею, ты хаваеш сваю здольнасць чытаць дум. Цалкам слушна, сэр. А чаму? Чытанне думак адкрывае мне, сэр, асаблівую магчымасць больш эфектыўна выконваць патрабаванні першага закона, а таму я гэтай здольнасцю вельмі даражу. Яна дазваляе мне значна лепш аберагаць людзей ад патэнцыйных небяспек. Але мне здаецца, што доктар Фастолф ды любы іншы чалавек не будзе доўга цярпець побач з сабой робата, які ўмее чытаць думкі, а таму я хаваю сваю здольнасць. Доктар Фастолф любіць расказваць легенду пра робата, чытальніка думак, якога Сьюзен Келвін знішчыла, і мне не хочацца, каб ён паўтарыў яе дасягненне. Так, ён расказваў мне гэтую легенду. Па-мойму, ён падсвядома падазрае пра тваю здольнасць, інакш легенда не займала б яго ў такой ступені. А для цябе, мне здаецца, яна небяспечная. Ва ўсякім разе, я разабраўся ў тым, што адбылося, часткова дзякуючы ёй. Я раблю ўсё, што магу, каб нейтралізаваць небяспеку, не аказваючы залішняга ўплыву на свядомасць доктара Фастолфа. Ён жа ніколі не забываецца згадаць пра фантастычнасць і неверагоднасць легенды. Так, я памятаю. Але раз Фастолф не ведае, што ты ўмееш чытаць думкі, значыць, гэтая здольнасць не планавалася пры тваім стварэнні. Дык адкуль яна ў цябе? Не адказвай, Жыскар. Дай я сам паспрабую здагадацца. Міс Васілія, калі ў маладосці толькі-толькі зацікавілася робатапсіхалогіяй, спецыяльна займалася табой. Яна сказала мне, што эксперыментавала з тваім праграмаваннем, а доктар Фастолф асабліва за ёй не сачыў. Дык, можа быць, яна зусім выпадкова ўклала ў цябе гэтую здольнасць. Я маю рацыю? Так, сэр. І ты ведаеш, што менавіта яна зрабіла? Так, сэр. І пакуль сярод робатаў ты адзіны чытач думак. Так, сэр, але будуць і іншыя. Калі б спытаў цябе я, ці доктар Фастолф, што менавіта зрабіла доктар Васілія, ты нам адказаў бы паводле другога закону. Не, сэр, паколькі я палічыў бы, што гэта прычыніць вам шкоду, і мая адмова абапіралася б на першы закон. Зрэшты, гэтая дылема не паўстане. Я загадзя даведаюся пра намер задаць гэтае пытанне і паспею нейтралізаваць імпульс задаць яго. Слушна, сказаў Бэйлі. Пазаўчора ўвечары, калі мы вярталіся ад Гледыі ў дом Фастолфа, я спытаў у Даніла, ці меў ён кантакты з Джандерам, пакуль той жыў у Гледыі, і ён адказаў адмоўна. Тады я павярнуўся да цябе, каб задаць тое ж пытанне, але так яго і не задаў. Ты нейтралізаваў імпульс задаць яго. Так, сэр.
Інакш табе давялося б адказаць сцвярджальна, а ты не хацеў, каб я ведаў пра тваё з ім зносіны. Так, не хацеў, сэр. Кантактуючы з Джандерам, ты ведаў, што Амадыра падвяргае яго выпрабаванням, бо, мяркую, ты мог чытаць думкі Джандера ці улоўліваць ступень напружання яго пазітронных патэнцыялаў. Так, сэр. Гэтая здольнасць аднолькава распаўсюджваецца на разумовыя працэсы і людзей, і робатаў. Толькі робатаў разумець значна лягчэй. Ты быў супраць таго, чым займаўся Амадыра, паколькі згодны з Фастолфам у пытанні аб засяленні галактыкі. Так, сэр. Але тады чаму ты не спыніў Амадыру? Чаму не нейтралізаваў яго імпульс выкарыстоўваць Джандера? Сэр, адказаў Жыскар, прыкметнае ўмяшанне ў разумовую дзейнасць недапушчальнае. Пабуджэнні Амадыры былі глыбокімі і складанымі. Нейтралізацыя іх патрабавала радыкальнага ўмяшання, а яго інтэлект такі развіты і такі каштоўны, што я не мог рызыкнуць з уздзеяннем, якое амаль напэўна прычыніла б яму шкоду. Я не ўмешваўся, але ўвесь час шукаў спосаб найлепшым чынам ажыццявіць патрабаванні першага закону. І нарэшце знайшоў найменш небяспечны спосаб. Прыняць рашэнне было нялёгка. Ты вырашыў вывесці Джандера са строю, перш чым Амадыра атрымаў бы звесткі, неабходныя для стварэння сапраўднага чалавекападобнага робата. І ты ведаў, як гэтага дасягнуць, паколькі за доўгія гады пачерпнуў усе неабходныя звесткі пра тэорыю Фастолфа з яго думак, так? Менавіта так, сэр. Такім чынам, Фастолф усё ж не адзіны ў свеце спецыяліст, якому было пад сілу знішчыць Джандера. У пэўным сэнсе ён усё ж адзіны, сэр, бо маё ўменне было ўсяго толькі адлюстраваннем. Ці экстрапаляцыя яго ведаў. І гэтага аказалася дастаткова. Але хіба ты не прадбачыў, што ў выніку Фастолф трапіць у небяспечнае становішча? Што падазрэнні, натуральна, упадуць на яго. Ты збіраўся прызнацца ў зробленым і расказаць пра сваю здольнасць, калі б гэта запатрабавалася для яго выратавання. Я сапраўды разумеў, што доктар Фастолф апынецца ў непрыемным становішчы, але прызнавацца ў сваёй віне не збіраўся. Я спадзяваўся выкарыстаць сітуацыю дзеля таго, каб вас паслалі на Аўрору, сэр. Мяне? Дык гэта была твая ідэя. Бэйлі быў ашаломлены. Так, сэр. З вашага дазволу я хацеў бы растлумачыць. Ды ўжо калі ласка, сказаў Бэйлі. Я ведаў пра вас ад міс Глэдыі і доктара Фастолфа, сэр, і не толькі з іх слоў, але і з іх думак. Я даведаўся пра становішча спраў на зямлі. Высветлілася, што зямляне жывуць за сцэнамі, з якіх не маюць сіл вырвацца. Але мне стала зразумела, што аўрарыянцы таксама жывуць за сцэнамі з робатаў, якія абараняюць іх ад усіх нягод жыцця. А паводле плана Амадыры пачалі б ствараць такія ж цяпельныя ўмовы на іншых планетах, каб зноў хаваць аўрарыянцаў як сцэнамі. Апрача таго, аўрарыянцы жывуць за сцэнамі, створанымі іх уласнымі доўгімі жыццямі, якія прымушаюць іх пераацэньваць індывідуалізм, замінаюць аб'яднаць навуковыя рэсурсы. Пазбягаюць яны і адкрытых сутыкненняў, а з дапамогай свайго старшыні патрабуюць за ўсякую цану пазбягаць канфрантацыі і прымаць рашэнні перш, чым праблема будзе па-сапраўднаму пераварана. Яны не жадаюць затрудняцца і з баямі выпрацоўваць найлепшыя рашэнні. Ім патрэбны ўміратваральныя рашэнні. Сцэны зямлян, рэальныя і літаральныя. Іх існаванне відавочнае і навязлівае. І заўсёды ёсць тыя, хто прагне вырвацца з іх. Аўрарыянскія сцэны нематэрыяльныя і нават не ўспрымаюцца як сцэны, а таму нікому нават у галаву не прыходзіць рвацца на волю. І я прыйшоў да высновы, што засяліць галактыку, пакласці пачатак галактычнай імперыі павінны зямляне, а не аўрарыянцы ці іншыя касміты. Так разважаў доктар Фастолф, і я быў з ім згодны, але ён задавальняўся разважаннямі, а мне пры маіх здольнасцях трэба было больш. Я хацеў пазнаёміцца са свядомасцю хаця б аднаго зямляніна напрамую, а вы былі зямлянінам, якога, як мне здавалася, я мог бы выклікаць на Аўрору. Замарозка Джандера дазволіла і спыніць Амадыру і знайсці повад для вашага з'яўлення тут. Я самую драбніцу падштурхнуў міс Глэдыю, каб яна параіла доктару Фастолфу запрасіць вас,
і драбніцу падштурхнуў яго, каб ён рэкамендаваў гэта старшыні, і драбніцу падштурхнуў старшыню, каб ён даў згоду. З той хвіліны, як мы сустрэліся, я вывучаў вас, і вынікі перасягнулі ўсе чаканні. Жыскар змоўк і зноў стаў увасабленнем непарушнасці, як любы робат. Бэйлі нахмурыўся. Відавочна, у тым, чаго я тут дасягнуў, ніякай маёй заслугі няма. Ты, вядома, паклапаціўся, каб я дабраўся да ісціны. Не, сэр, наадварот, я чыніў вам перашкоды. Вядома, у разумнай меры. Я не дазволіў вам даведацца пра маю здольнасць, хаця мне і давялося выдаць сябе. Я пастараўся, каб часам вы адчувалі маркоту і роспач. Я падштурхоўваў вас выходзіць на волю, каб вывучаць, які ўплаў гэта на вас акажа. Але вы здолелі так ці інакш справіцца з гэтымі перашкодамі, і я быў вельмі задаволены. Я пераканаўся, што вы сумуеце па сцэнах свайго горада, але разумееце, што павінны навучыцца жыць без іх. Пераканаўся, што выгляд аўроры з космасу, а потым навальніца аказалі на вас самае пакутлівае ўздзеянне, але не перашкодзілі вам думаць і не прымусілі адмовіцца ад вашай мэты. Я пераканаўся, што вы ўмееце спраўляцца са сваімі недахопамі і сваім кароткім жыццёвым тэрмінам і што вы не імкняцеся ўхіліцца ад сутычкі. «Адкуль ты ведаеш, што я тыповы прадстаўнік зямлі?» – спытаў Бэйлі. «Я ведаю, што вы не тыповы, але вашы думкі сказалі мне, што вы не адзіны такі, і мы будзем ствараць разам з імі. Я пра гэта паклапачуся. І цяпер, калі я ясна бачу шлях, па якім трэба ісці, я дапамагу іншым робатам стаць такімі, як я, і яны таксама будуць дапамагаць». «Ты хочаш сказаць, што на зямлю прыбудуць робаты, якія чытаюць думкі?» – перабіў Бэйлі. «Зусім не, і вы мелі права ўстрывожыцца. Прамы ўдзел робатаў азначаў бы ўзвядзенне тых самых сцэн, якія прыракаюць аўрору і іншыя касмасветы на параліч. Зямлянам давядзецца асвойваць галактыку ўвогуле без робатаў. Гэта азначае неверагодныя цяжкасці, небяспекі і беды, усё тое, што робаты паспрабавалі б прадухіліць, але ў канчатковым выніку людзі каласальна выйграюць, дасягнуўшы ўсяго уласнай працай. І, можа быць, калі-небудзь у далёкім-далёкім будучым робаты зноў унясуць сваю лепту. Хто ведае? Ты прадбачыш будучыню? З цікавасцю спытаў Бэйлі. Не, сэр, але вывучаючы чалавечыя думкі, я цьмяна адчуваю, што існуюць законы, якія кіруюць чалавечымі паводзінамі, як 3 законы кіруюць паводзінамі робатаў, і, магчыма, дзякуючы ім, калі-небудзь пачнуць у нейкай меры фармаваць будучыню. Чалавечыя законы непараўнальна складанейшыя за 3 законы, і я не ведаю, як яны дзейнічаюць. Магчыма, яны статыстычныя па сваёй прыродзе, і плённа вывучаць іх неабходна на чалавечых масах велізарнай колькасці. Не выключана, што яны вельмі рыхлыя і набываюць сэнс толькі тады, калі гэтыя масы нічога не ведаюць пра іх дзеянне. Скажы, Жыскар, гэта ж тая псіхагісторыя, пра якую казаў доктар Фастолф? Спытаў Бэйлі. Так, сэр. Я вельмі асцярожна ўкараніў гэтую ідэю ў яго свядомасць, каб пачаўся працэс яе вывучэння. У ёй узнікне патрэба, рана ці позна. Бо цяпер існаванню касмасветаў з іх доўгім тэрмінам жыцця і робатызаванай культурай падыходзіць канец, а новая хваля экспансіі чалавецтва, якая ажыццяўляецца людзьмі з кароткім тэрмінам жыцця, без робатаў. Вось-вось пачнецца. А цяпер, Жыскар падняўся з зямлі, я думаю, сэр, нам пара вярнуцца ў дом доктара Фастолфа і падрыхтавацца да вашага ад'езду. Зразумела, ніякіх згадак пра тое, аб чым мы гаварылі, не будзе. Усё застанецца строга паміж намі, можаш мне паверыць, сказаў Бэйлі. Цалкам слушна, незварушна дадаў Жыскар, але хай вас не палохае думка пра адказнасць, якая кладзецца на вас. Я дазволю вам памятаць, але ў вас ніколі не ўзнікне жадання расказаць пра нашу размову. Ніколі і ні найменшага. Бэйлі толькі падняў бровы, скараючыся непазбежнасці, і сказаў: «Жыскар, яшчэ адно, перш чым ты заткнеш мне рот. Прыгледзь, каб Глэдыі спакойна жылося на гэтай планеце, каб яе не траціравалі за тое, што яна саляранка, і лічыла робата сваім мужам, і хай яна дасць згоду Грэмыёнісу, добра. Я чуў вашу апошнюю размову з міс Глэдыяй, сэр, і я ўсё зразумеў, пра гэта не турбуйцеся. А цяпер, сэр,
Ці можна мне развітацца з вамі, пакуль нас ніхто не бачыць? І Жыскар працягнуў яму руку такім чалавечым жэстам, якога Бэйлі ў яго раней не бачыў. Бэйлі паціснуў яе, цвёрдую і халаднаватую. «Бывай, дружа Жыскар». «Бывай, дружа Элайджа», – сказаў Жыскар. «І памятай, хаця гэтую назву прынята даваць Аўроры. З гэтай хвіліны сапраўдны свет світання – гэта зямля».